Артур Конан Дойл. Прыгоды Шерлака Холмса. ГА. Союз белорусских письменников, 2014. Мациевская КРАД, 2013. Артема Ва. Козлова, Мациевская К. Петровича Анкутага, Пераклад, 2013. ПУ. Книга Збор, 2014. Распаўсюджванне ТА. Электронная кнігарня, 2016. Працяг непазбежны. Агульнавядома, што Шерлак Холмс, каля 1854 пасля 1923, свайму стваральніку надакучыў даволі хутка. Напісаўшы 2 дзясяткі апавяданняў і 2 апавесці, Артур Конан Дойл вырашыў, што час заняцца сур'ёзнымі раманамі зрабіцца другім Вальтэрам Скотам. А дрындушку, якая немаведама з чаго мела шалёную папулярнасць, прыгожа патапіць, напрыклад, у вадаспадзе на фоне швейцарскіх пейзажаў. Але было запозна. Нешта не заладзілася ў Холмса з занадта чалавечай смяротнасцю, і ён выплыў, каб расследаваць яшчэ каля 40 справаў. Гэта, безумоўна, толькі апісаных ягоным асабістым Босуэлам. Сысці на спачынак, гадаваць пчолаў, паставіць рэкорды па экранізацыях твораў пра сябе і ўвогуле зажыць спакойным і няспешным жыццём звычайнага міфа. Можна, канечне, скінуць віну на ангельскую каралеву, якая, кажуць, за Холмса вельмі хвалявалася. Намякала, што здагадваецца пра хітры ход, хто ведае, можа, нават пагражала рыцарскім званням. Але як бы там ні было, варта прасякнуцца удзячнасцю да будучага сэра Артура. Тое, што місія па забойстве нахабы невыканальная і ніякай апошняй справы Холмса ўжо ніколі не будзе, ён зразумеў з першага разу. Міфы цалкам натуральна пачуваюцца, існуючы ў безлічы версіяў, і Холмс не адстае. Знакамітыя словы пра гарышча мозгу, на якім варта захоўваць толькі неабходнае, а таму не ведае ён, Холмс, што зямля круціцца вакол сонца, абвяргаюцца яшчэ да канца апавесці, у якой прагучалі. Раптам аказваецца, што тыпус з нулявымі, паводле рэестру доктара Ацана, ведамі ў літаратуры і філасофіі, разумее лацінскія выразы без перакладу, вольна цытуе Шекспіра, Гёте, Флабера, побач з «Я раманаў не чытаю», ды і Хафіза з Гарацыем не забывае. Меркаванне пра неабходнасць ведаў па ўсіх астатніх астраноміях Холмс мяняе як Галілей, пра цэнтр сусвету толькі добраахвотна. Да таго ж гэты здольны выканаўца і кампазітар немалога таленту, саюз рудых, аднойчы расчысціў гарышча мозгу аж для старажытнай корнскай мовы дзяблава нага. Але ці ж нам ведаць, што можа спатрэбіцца дэтэктыву ў расследаванні заблытаных і таямнічых злачынстваў? Слухаем Холмса. Злачынствы здараюцца часта. Логіка сустракаецца рэцныя букі. І спакойна чытаем далей. Так і задумана. Не кожнае даследаванне зможа ахапіць усё, што напісалі, намалявалі і знялі па слядах Шерлака Холмса, які ў гэтых пераасэнсаваннях шмат разаў мяняў аблічча, пол, біялагічны від, характар і эпоху. Ды што там казаць, нават геніяльнасцю мяняўся з Уотсанам. Глядзі фільм «Без адзінага доказу» з Майклам Кейнам, Бенам Кінслі. І нават гэта перажыў. Які Райхенбах? Гэтага і постмадэрнізм не бярэ. Вечны супергерой велізарнай шерлакіяны высілкамі многіх дзясяткаў стваральнікаў атрымаўся абсалютна антыбронзавым, пазбегнуўшы небяспекі, якая так часта пагражае героям і класікам. З Холмсам можна рабіць, што заманецца, а міфу гэта толькі на карысць пойдзе. Хіба што спыніць ці стрымаць нельга. Увогуле, для інтэрактыўнай гульні з чытачом-гледачом усё ёсць ужо ў Дойла. Гэтая блытаніна з ведамі, здольнасцямі, уменнямі і нават самім холмсаўскім метадам, які, здаецца, і дэдукцыя, але можа быць індукцыя, а можа быць абдукцыя. Прыняўшы Уотсана за ненадзейнага апавядальніка, можна, выкарыстоўваючы хоць дэдукцыю, хоць індукцыю з абдукцыяй, а хоць спірытызм, так любімы бацькам Шерлака Холмса, доўга і радасна ламаць галаву, спрабуючы зразумець, як жа ўсё было насамрэч і што гэты доктар не дагаворвае. У апошнім на сёння фільме Гая Рычы пра Холмса «Гульня ценяў» гэты самы Холмс пасля словаў «The End» ставіць у рукапісе доктара Уотсана шматабяцальны пытальнік. У далёкім ад Холмса 2014 годзе ў Лондане адкрываецца выстава пад назвай «Чалавек, што ніколі не жыў і ніколі не памрэ». Холмсу і яго храністу ставяцца помнікі ў Англіі, Расіі, Швейцарыі і хто ведае дзе яшчэ. Кожны пяты брытанец думае, што Шерлак Холмс насамрэч жыў калісьці на Бейкер-стрыт 220. Возьмем на сябе смеласць сцвярджаць. Астатнія 4 пятыя упэўненыя, што жыве і цяпер. Кацярына Мациевская. Скандал у Багеміі. Для Шерлака Холмса яна назаўсёды засталася той жанчынай. Рэдка чуе, каб ён называў яе ніяк іначай.
У яго вачах яна перасягнула і засланіла ўсіх прадстаўніц свайго полу. Не тое, каб у яго было да Ірэн Адлер якое-небудзь пачуццё, падобнае да кахання. Любыя пачуцці і ў прыватнасці гэтыя былі несумяшчальныя з яго халодным, дакладным і надзіва ўраўнаважаным розумам. На маю думку, такой дасканалай машыны, якая мысліць і назірае, свет яшчэ не бачыў, і у ролі закаханага ён апынуўся б не на сваім месцы. Пра пяшчотныя пачуцці ён заўсёды згадваў толькі са з'едлівасцю і насмешкай. Пяшчотныя пачуцці былі для яго цудоўным аб'ектам для назірання, выключным сродкам сарваць покрыва з чалавечых пабуджэнняў і ўчынкаў. Калі трэніраваны мысляр дазволіць такім пачуццям уварвацца ў свой дакладна і бліскуча ўпарадкаваны ўнутраны свет, яны прынясуць туды бязладнасць, якая паставіць пад сумнеў усе дасягненні яго думкі. Пясчынка, што трапіла ў тонкі механізм, ці трэшчынка на адной з яго моцных лінзаў не зрабіліся б такім бедствам, як вялікае пачуццё для такога чалавека, як ён. І ўсё ж адна жанчына для яго існавала, і жанчынай гэтай была памерла ўжо Ірэн Адлер, асоба з цьмяным і вельмі сумнеўным мінулым. Апошнім часам я рэдка бачыўся з Холмсам. Маё вяселле раскінула нас у розныя бакі. Усю маю ўвагу забрала бясхмарнае шчасце і прыёмныя хатнія клопаты, якія з'яўляюцца ў чалавека, што першы раз у жыцці робіцца гаспадарам свайго сямейнага ахменю. Холмс жа, чыя цыганская душа пазбягала любога таварыства, застаўся ў нашых пакоях на Бейкер-стрыт, занураны ў свае старыя кнігі, і з тыдня ў тыдзень кідаўся ад какаіну да бурнай дзейнасці, чаргуючы наркатычную дрымоту і ўласцівую яго натуры шалёную актыўнасць. Як і раней, ён быў глыбока захоплены расследаваннем злачынстваў і скіроўваў свае цудоўныя здольнасці і неверагодную назіральнасць на раскрыццё справаў і разгадку таямніцаў, ад якіх афіцыйная паліцыя адмаўлялася як ад безнадзейных. Час ад часу да мяне даляталі цьмяныя чуткі пра яго здзяйсненні. Пра паездку ў Адэсу з нагоды забойства Трэпава, расследаванне загадкавай смерці брату Аткінсана ў Трынкамалі. І ўрэшце пра вельмі далікатныя і паспяховыя розшукі, праведзеныя на просьбу галандскай уладнай сям'і. Аднак апроч гэтых урыўкавых сведчанняў пра яго дзейнасць, якія я атрымліваў разам з іншымі чытачамі з газет, пра былога сябра і кампаньёна я ведаў мала. Аднаго вечару, дзесьці ў трэцяй дэкадзе сакавіка 1788 году, я вяртаўся ад пацыента, бо цяпер зноў меў прыватную практыку, і дарога мая ляжала праз Бейкер-стрыт. Мінаючы незабыўныя дзверы, назаўсёды звязаныя ў маім сэрцы з перыядам жаніхоўства і са змрочнымі падзеямі, апісанымі ў эцюдзе ў Пунцовым, я адчуў вострае жаданне зноў убачыць Холмса і даведацца, чым цяпер заняты гэты выбітны розум. У пакоі гарэла яркае святло, і калі я зазірнуў у акно, то ўбачыў яго высокую хударлявую фігуру, якая цёмным сілуэтам двойчы прамільгнула за гардзінамі. Апусціўшы галаву і склаўшы рукі за спінаю, ён узбуджана імкліва мераў крокамі пакой. Я ведаў усе яго настроі і звычкі, а таму карціна гэтая шмат пра што мне сказала. Ён зноў узяўся за працу. Ён строс сябе наркатычныя мроі і ішоў свежымі слядамі нейкай новай загадкі. Я пазваніў, і мяне правадзілі да пакоя, які калісьці часткова належаў і мне. Ён сустрэў мяне без бурных эмоцыяў, для яго яны былі рэдкасцю. Тым не менш, я думаю, што ён быў рады мяне бачыць. Амаль нічога не кажучы, ён сардэчна запрасіў мяне сесці, падсунуў бліжэй каробку з цыгарамі і паказаў на вінную шафку і газаген у куцэ. Потым стаў ля каміна і пачаў уважліва вывучаць мяне сваім незвычайным пранізлівым поглядам. «Сямейнае жыццё пайшло вам на карысць», – зазначыў ён. «Думаю, Отсан, што з моманту нашай апошняй сустрэчы вы паправіліся на 7,5 фунтаў». «На 7», – паправіў я. «Усё ж мяркую, што трошачкі больш. Зусім крышку. Вы, як бачу, зноў практыкуеце, але вы не казалі, што плануеце ўпрэгчыся ў працу. Як вы пра гэта даведаліся?» «Я бачу гэта, я раблю высновы. Вось як я даведаўся, што днямі вы моцна вымаклі і што вашая служанка страшэнна неўмелая і няўважлівая». «Дарагі мой Холмс», – сказаў я, – «занадта. Пару стагоддзь таму вас проста спалілі б на вогнішчы. Я і праўда быў у чацвер за горадам і вярнуўся дадому ўвесь выпацканы, але цяпер на мне зусім іншая вопратка, і я не ўяўляю, як вы гэта вылічылі. Што да Мэры Джэйн, то яна насамрэч безнадзейная, і мая жонка паведаміла ёй пра звальненне, але я зноў жа губляюся ў здагадках, адкуль вы гэта ведаеце». Холмс ціха засмяяўся і задаволена пацёр доўгія нервовыя рукі.
Няма нічога прасцейшага, сказаў ён. Мае вочы падказваюць мне, што з унутранага боку вашага левага чаравіка, акурат там, куды падае святло каміна, па скуры прахадзіць 6 амаль паралельных драпінаю. Відавочна, хтосьці няўмела скроб край падэшвы, счышчаючы за будку высахлы бруд. Адсюль я раблю падвойную выснову пра тое, што вы выхадзілі ў кепскае надвор'е і што ў вас працуе самы зласлівы абутка-ненавіснік сярод усёй лонданскай прыслугі. Што да вашай практыкі, О'Цан, то калі ў мой пакой уваходзіць джентльмен, ад якога за мілю патыхае йодаформам, на чыім правым пальцы бачная чорная пляма ад ляпіснага алоўка, а пукатаць з правага боку цыліндра сведчыць пра тое, што там схаваны стэтаскоп, то я буду сапраўдным дурнем. Калі не пазнаю ў ім дзейнага прадстаўніка медыцынскай сябрыны, слухаючы, з якой лёгкасцю ён патлумачыў свае высновы, я не мог утрымацца ад смеху. «Калі я чую вашыя тлумачэнні, — сказаў я, — мне ўсё здаецца такім да смешнага простым, што я мог бы і сам лёгка здагадацца, хаця ў кожным наступным выпадку вашыя разважанні зноў ставяць мяне ў тупік, пакуль вы іх не патлумачыце. Аднак я думаю, што мой зрок не горшы за ваш». «Так яно і ёсць», — пагадзіўся ён, запаліўшы цыгарэту і плюхнуўшы ў фатэль. «Вы бачыце, але не заўважаеце, а гэта вялікая розніца. Вось, напрыклад, вы часта бачылі прыступкі, якія вядуць з вітальні ў гэты пакой. Часта. Як часта? Ну, разу 100, не менш. І колькі іх там? Колькі? Адкуль мне ведаць? Вось яно. Вы не заўважаеце, хаця і бачыце. Гэтым мы з вамі і адрозніваемся. Я ведаю, што прыступак 17, бо я не толькі глядзеў, але і звяртаў увагу. Дарэчы, калі ўжо вы цікавіцеся рознымі дробнымі праблемамі і нават ласкава апісалі маё сціплае расследаванне адной ці дзвюх з іх, то гэтае таксама можа вас зацікавіць. І ён кінуў мне аркуш шчыльнай ружовай паштовай паперы, які ляжаў на стале. Гэта прыйшло з нядаўняй поштай. Прачытайце ўголас. На цыдулцы не было ні даты, ні подпісу, ні адрасу. Сёння вечарам без чвэрці 8 гаварылася ў ёй. Вас наведае джентльмен, якому неабходна кансультацыю па адной вельмі сур'ёзнай справе атрымаць. Паслуга, якую вы нядаўна зрабілі аднаму з уладных дамоў Еўропы, давядзіць, што вы акурат той чалавек, якому можна спакойна даверыць справу, чыю важнасць нельга пераацаніць. Такі водгук пра вас мы з розных бакаў атрымалі. Будзьце ў гэты час дома і не зразумейце няправільна, калі ваш госць будзе ў масцы. Гучыць і праўда вельмі загадкава, заўважыў я. Як вы думаеце, што ўсё гэта значыць? Пакуль у мяне няма інфармацыі. А тэарэтызаваць, нічога не ведаючы, вялікая памылка. У такім выпадку пачынаеш не зажва адганяць факты пад тэорыю, замест таго, каб падганяць тэорыю пад факты. Але вернемся да цыдулкі. Якія высновы вы можаце зрабіць? Я уважліва аглядзеў сам ліст і паперу, на якой ён быў напісаны. Аўтар паслання, імаверна, досыць заможны, адзначыў я, спрабуючы пераняць прыёмы майго сябра. Такая папера каштуе не танней, чым паўкроны за пачак. Яна надзвычай шчыльная і моцная. Надзвычай, гэта вы правільна сказалі, пагадзіўся Холмс. Гэта ўвогуле не ангельская папера. Паглядзіце на е супраць святла. Я так і зрабіў і ўбачыў на паперы вялікую літару і маленькую G, а далей вялікія R і G і маленькую T, уплецэныя ў фактуру паперы. Якую выснову вы можаце зрабіць? Спытаў Холмс. Гэта несумненна імя вытварцы, а дакладней яго манаграма. Вы памыляецеся. Вялікая G і маленькая T – гэта скарачэнне ад Gesellschaft, што перакладаецца з нямецкай як кампанія. Гэта звычайнае скарачэнне, якое адпавядае нашаму Q. R, безумоўна, абазначае пап'ер, то бок цяперпера. Давайце зірнем у наш геаграфічны даведнік Еўропы. Ён зняў з паліцы цяжкі карычневы фаліяльянт. Элганец, а вось і тое, што трэба Эгер. Гэта ў нямецкамоўным раёне Багеміі, непадалёк ад карлавых вараў. Вядомы як месца смерці Валенштайна, а таксама дзякуючы шматлікім гутам і папяровым фабрыкам. Ха-ха, мой хлопча, якія высновы можаце вы зрабіць? Яго вочы заблішчэлі, і ён пераможна выпусціў з цыгарэты вялікае блакітнае воблака. «Папера зробленая ў Багеміі», — сказаў я. «Менавіта. А аўтар цыдулкі немец». Вы звярнулі ўвагу на незвычайную будову сказа. Такі вот гук пра вас мы з розных бакаў атрымалі. Француз ці рускі такога б не напісаў. Толькі немцы могуць абыходзіцца з дзеясловамі так непачціва. А таму нам засталося толькі даведацца, чаго гэты немец, які піша на багемскай паперы і лічыць за лепшае хаваць свой твар пад маскай, ад нас хоча. А вось калі я не памыляюся, і ён сам.
Ён і адкажа на ўсе нашыя пытанні. На гэтых словах мы пачулі рэзкі стук конскіх капытоў і грукат колаў, што зачепілі ходнік, а потым не менш рэзкі гук званка. Холмс прысвіснуў. «Парны экіпаж, мяркуючы па гуках», — сказаў ён і, выглянуўшы з акна, працягнуў. «Так і ёсць. Багатая карета і пара прыгажунаў, 150 гінеяў за кожнага. На благі канец, Отсан, справа будзе прыбытковая. Думаю, Холмс, мне лепей сысці». «Ні ў якім разе, доктар. Заставайцеся на сваім месцы. Куды я без майго Босуэла? Таго ж справа абяцае быць цікавай. Будзе шкада, калі вы яе прапусціце. Але ж ваш кліент, нічога страшнага. Мне можа спатрэбіцца вашая дапамога і яму таксама. А вось і ён. Сядайце ў гэты фатэль, доктар, і аддайце нам усю вашу ўвагу». Цяжкія марудныя крокі, чутныя на лесвіцы і ў калідоры, спыніліся перад самымі нашымі дзвярыма. Потым пачуўся гучны і ўладны грук. «Заходзьце», — сказаў Холмс. Увайшоў чалавек геркулесаўскага целаскладу, ростам наўрад ці ніжэйшы за 6 футаў і 6 цаляў. Апрануты ён быў так багата, што ў Англіі багацце гэтае прыпісалі б кепскаму густу. Закаўрашы і адвароты яго двухбортнага паліто былі аблямаваныя цяжкім каракулем, а накінуты на плечы цёмна-сіні плашч гарэў ярка-чырвонай аксамітнай падкладкай і мацаваўся на шыі з прашкай з прыўкраснага берылу. Халявы ботаў, якія дахадзілі да сярэдзіны лытак, былі аздобленыя шыкоўным карычневым футрам, што дапаўняла ўражанне варварскай раскошы, якое стварала ўсё яго аблічча. У руках ён трымаў шыракаполы капялюш, а ўсю верхнюю частку твару да самага нізу скулаў хавала чорная маска, відавочна толькі што надзетая, бо, калі ён увайшоў, рука яго ўсё яшчэ была паднятая. Ніжняя частка твару выдавала чалавека з моцным характарам, а тоўстая выпукленая губа і доўгае прамое падбароддзе сведчылі пра цвёрдасць, што межавала з упартасцю. «Вы атрымалі маю цыдулку?» — спытаў ён рэзкім і нізкім голасам з моцным нямецкім акцэнтам. «Я паперадзіў, што наведаю вас». Ён пераводзіў позірк з мяне на Холмса, не ведаючы, да каго звяртацца. «Сядайце, прашу вас», — сказаў Холмс. «Гэта мой сябра і кампаньён доктар Отсан, які час ад часу дапамагае мне ў расследаванні. З кім маю гонар размаўляць? Можаце называць мяне графам фон Крамам, багемскім арыстакратам. Я правільна разумею, што гэты джентльмен, ваш сябар, чалавек гонару і разважнасці, і я магу давяраць яму ў гэтай надзвычай сур'ёзнай справе. Калі не, я палічыў бы за лепшае перагаварыць з вамі сам-насам». Я падняўся, каб сысці, але Холмс схапіў мяне за руку і пхнуў назад у фатэль. «Мы слухаем вас альбо разам, альбо ніяк», — сказаў ён. «У прысутнасці гэтага джентльмена вы можаце расказваць усё, што сказалі б мне сам-насам». Граф паціснуў шырокімі плячыма. «Тады я пачну з таго», — сказаў ён, «што вазьму з вас слова трымаць усё ў таямніцы 2 гады, пасля справа страціць сваё значэнне. Але я з поўнай упэўненасцю магу сказаць, цяпер яна такая сур'ёзная, што можа паўплываць на ўсю еўрапейскую гісторыю». «Я даю слова», — сказаў Холмс, «і я. Прабачце мне маю маску», — працягнуў дзіўны госць. «Найсвятлейшая асоба, што адправіла мяне да вас, пажадала, каб я і давераны застаўся невядомым, і мушу адразу ж прызнаць, што тытул, якім я назваўся, не зусім належыць мне». «Я зразумеў», — суха зазначыў Холмс. «Абставіны справы такія далікатныя, што не варта грэбаваць любымі мерамі, каб пазбегнуць страшэннага скандалу, які можа моцна скампраметаваць адну з уладных сям'яў Еўропы. Бо, шчыра кажучы, справа датычыць вялікага дому Армштайнаю, спадчынных каралёў Багеміі». «Гэта я таксама зразумею», — прамармытаў Холмс, выгодней уладкаваўшыся ў фатэлі і заплюшчыўшы вочы. Госць з непрыхаваным здзіўленнем паглядзеў на марудлівага лянотнага чалавека, якога без сумневу адрэкамендавалі яму як самага праніклівага мысляра і самага энергічнага ў Еўропе дэтэктыва. Холмс марудна расплюшчыў вочы і нецярпліва зірнуў на свайго волата-наведніка. «Калі вашая вялікасць зробіць ласку і раскажа пра сваю праблему», — сказаў ён, «мне будзе нашмат прасцей нешта параіць». Госць ускочыў з крэсла і пачаў мераць крокам пакой, не могучы стрымаць хваляванне. Потым адчайным жэстам сарваў з твару маску і шпурнуў яе на падлогу. «Вы маеце рацыю», — усклікнуў ён. «Я кароль. Навошта было гэта хаваць?» «І праўда, навошта?» — ціха прамавіў Холмс. «Вашая вялікасць не сказала яшчэ і слова, як я ўжо зразумеў, што перада мной Вільгельм Гоцрайх Сігізмунд фон Армштайн, вялікі герцаг Касельфельштайнскі і спачынны кароль Багеміі. Але вы ж разумееце», — сказаў наш дзіўны наведнік, зноў сеўшы і правёўшы рукой па высокім белым ілбе,
Вы разумееце, што я не прывык сам займацца такім. Аднак справа такая далікатная, што я не магу даверыцца нікому, не рызыкуючы трапіць пад чужую ўладу. Я прыбыў з Прагі інкогніта, каб папрасіць у вас парады. Калі ласка, прасіце, сказаў Холмс, зноў заплюшчваючы вочы. Карацей кажучы, рэч вось у чым. Гадоў 5 таму падчас доўгага візіту ў Варшаву я пазнаёміўся з добра вядомай авантурысткай Ірэн Адлер. Імя гэтае несумненна вам вядомае. Прашу вас ласкава пашукаць яе ў маёй картэцы, доктар, ціха сказаў Холмс, не расплюшчваючы вачэй. Шмат гадоў таму ён завёў сістэму рэгістрацыі ўсіх фактаў датычных розных людзей і рэчаў, а таму цяпер складана было знайсці штосьці, пра што ён не змог бы адразу здабыць інфармацыю. Я адшукаў біяграфію, заціснутую паміж біяграфіямі габрэйскага рабіна і аднаго каменданта штабу, які напісаў працу пра глыбакаводных рыбаў. Так, паглядзім, сказаў Холмс. Нарадзілася ў Нью-Джерсі ў 1958 годзе. Кантральта, Ласкала. Жыве ў Лондане, ўсё правільна. Як я разумею, гэтая маладая асоба зацягнула вашу велікасць у пастку, вы напісалі ёй некалькі лістоў, якія могуць вас скампраметаваць і таму прагнецца вярнуць іх сабе. Усё менавіта так, але якім чынам? Вы прабраліся таемным шлюбам? Не, ніякіх дакументаў ці сведчанняў. Ніякіх. Тады я вашу велікасць не разумею. Калі гэтая маладая асоба наважыцца шантажаваць вас, ці яшчэ што, як яна давядзе іх сапраўднасць? Мой почерк. Глупства, фальшыўка. Мая прыватная папера, скрадзеная, мая печатка, падробленая, мой фотаздымак, куплены. Мы фатаграфаваліся разам. О, а вось гэта кепска. З боку вашай велікасці гэта было неасцярожным учынкам. Я звар'яцеў, страціў розум. Вы сур'ёзна сябе скампраметавалі. Тады я быў толькі кронпрынцам, я быў малады. Мне і цяпер усяго 30. Фотаздымак вярнуць. Мы спрабавалі, не атрымалася. Вашая велікасць мусіць заплаціць. Купіце яго. Яна не хоча прадаваць, тады трэба скрасці. Мы зрабілі 5 спробаў. Нанятыя мною зломшчыкі двойчы абшуквалі яе дом. Падчас яе падарожжа мы правяралі яе багаж. Двойчы ладзілі на яе пастку. Ніякіх вынікаў. Ніякіх слядоў здымка. Ніякіх. Холмс засмяяўся. Нічога сабе задачка. Але для мяне гэта вельмі важна, усклікнуў кароль з дакорам. Не сумняюся, што яна плануе рабіць са здымкам? Знішчыць мяне. Якім жа чынам? Я збіраюся жаніцца. З Клатыльдай Лотман фон Саксен-Менінген, другой дачкой скандынаўскага караля. Магчыма, вы чулі пра строгія прынцыпы яе сям'і. Ды і Клатыльда сама чысціня. Нават цень сумневу адносна майго мінулага можа прывесці да разрыву. А што Ірэн Адлер? Пагражае, што адправіць ім фотаздымак. І я на гэта зробіць. Зробіць я ўпэўнены. Вы не ведаеце яе, у яе сталёвыя нервы, самы прыгожы жаночы твар і самы разважлівы мужчынскі розум. Яна не спыніцца ні перад чым, каб не даць мне ажаніцца з іншай жанчынай. Ні перад чым. І вы ўпэўненыя, што здымак яшчэ не дасланы? Упэўнены. Чаму? Бо яна сказала, што вышле яго ў дзень афіцыйнага абвяшчэння заручынаў, у наступны панядзелак. Ага, значыць, у нас засталося 3 дні, сказаў Холмс, пазяхаючы. Гэта радуе, бо пакуль у мяне засталіся 1-2 важныя справы, якія патрабуюць тэрміновага развязання. Вашая велікасць, безумоўна, яшчэ застанецца ў Лондане. Канечне, вы зможаце знайсці мяне ў гасцініцы Лэнгхэм пад імем графа фон Крама. Тады я перадам вам цыдулку, раскажу, як ідзе справа. Вельмі вас папрашу, я буду нецярпліва чакаць. А што наконт грошай? Даю вам карт-бланш. Абсалютна. За гэты фотаздымак я гатовы аддаць любую з правінцыяў майго каралеўства. А на бегучыя выдаткі? Кароль дастаў з-пад плашча цяжкі замшавы мяшычак і паклаў яго на стол. Тут 300 фунтаў золатам і 700 асігнацыямі. Холмс чыркануў распіску на старонцы са свайго нататніка і перадаў ее каралю. «Адрас мадемуазель?» – спытаў ён. «Браяні Лодж, Серпентайн-авеню, Сент-Джонс-Вуд». Холмс запісаў адрас. І яшчэ адно пытанне. Фотаздымак кабінетнага фармату. Так. Тады дабранач, вашая велікасць, я спадзяюся, што хутка ў нас будуць для вас добрыя навіны. Дабранач, Уотсан, дадаў ён, калі грукат колаў каралеўскага экіпажа пачаў аддаляцца. Калі вы зазірняцца да мяне заўтра а 3:00, я ахвотна абмяркую з вамі гэтую справу. Двроўна а 3:00 я быў на Бейкер-стрыт. Але Холмс яшчэ не вярнуўся. Гаспадыня кватэры паведаміла, што ён сышоў з дому адразу пасля 8 раніцы. Тым не менш я прысеў ля каміна, збіраючыся чакаць яго да ўпору.
Мяне вельмі зацікавіла расследаванне гэтай справы, і нягледзячы на тое, што яна была пазбаўленая вычварнай і злавеснай атмасферы, што атачала абодва злачынствы, апісаныя мной раней, сам яе характар і высокае становішча кліента надавала ёй пэўную незвычайнасць. Да таго ж, калі пакінуць у баку самарасследаванне, якое мусіў правесці мой сябар, ужо тое майстэрства, з якім ён завалодваў сітуацыяй, яго востры і дасціпны розум прымушалі мяне за салодай назіраць за яго працай і імклівымі і спрытнымі прыёмамі, што дапамагалі яму разблытаць самыя невытлумачальныя таемніцы. Я так прызвычаюся да яго нязменных паспехаў, што мне і ў галаву не магла прыйсці думка пра магчымасць паразы. Каля чацвэртай дзверы адчыніліся, і ў пакой увайшоў п'яны з выгляду конюх, жахліва апрануты, з раскудлачаным чубам, бакенбардамі і пачырванелым тварам. І хаця я прывык да дзівоснай здольнасці майго сябра да перавасаблення, мне давялося тройчы уважліва аглядзець Холмса, перш чым я ўпэўніўся, што гэта дакладна ён. Кіўнуўшы мне, ён знік у сваёй спальні, адкуль з'явіўся праз 5 хвілінаў у цвідавым касцюме, акуратны і рэспектабельны, як і заўсёды. Паклаўшы рукі ў кішэні і выцягнуўшы ногі да каміна, ён некалькі хвілінаў ад усёй душы смяяўся. «Цудоўна, проста цудоўна!» Ускрыкнуў ён і зноў пачаў душыцца ад смеху, пакуль марудна і бяссільна не адкінуўся на спінку крэсла. «Што такое? Смех ды і годзе. Магу пабіцца аб заклад, што вы ніколі не здагадаецеся, як я прабавіў раніцу і што ўрэшце зрабіў. Нават не ўяўляю. Імаверна, вы назіралі за звычкамі міс Ірэн Адлер і, магчыма, за яе домам. Усё правільна, і вынікі досыць незвычайныя, але раскажу па парадку. Я пакінуў дом у пачатку 9-й у выглядзе беспрацоўнага канюха. У фурманскім таварыстве пануе цудоўны дух разумення і ўзаемадапамогі. Зрабіся адным з іх, і будзеш ведаць усё, што ведаюць яны. Хутка я знайшоў Браяні Лодж. Гэта проста цацачны асабняк. 2 паверхі, фасад выхадзіць на вуліцу, а ззаду сад. На дзвярах замок Чаба. З правага боку добра абстаўленая вялізная гасцёўня з доўгімі амаль да падлогі, вокнамі і такімі недарэчнымі ангельскімі засаўкамі, якія можа адчыніць нават дзіця. За домам нічога асаблівага, хіба што акно галерэі, да якога можна дабрацца з даху карэтнай. Я абышоў яе вакол і ўважліва аглядзеў з усіх бакоў, але больш нічога цікавага не заўважыў. Потым я пабадзяўся па вуліцы і ў завулку, што спускаўся ад садовай агароджы, знайшоў, як і чакаў стайню. Я дапамог канюхам пачысціць каней, за што атрымаў 2 пенсы, шклянку портара зелем, 2 порцыі моцнага тытуню і колькі заўгодна звестак пра міс Ірэн Адлер, ужо не кажучы пра паўтузіна яе суседзяў, да якіх мне няма ніякай справы, але чые біяграфіі я быў змушаны выслухаць. А што з Ірэн Адлер? О, яна заваладала ўвагай усіх мужчынаў таго раёну. Яна самае цудоўнае стварэнне, якое носіць капялюшак на нашай планеце. У серпентайнскіх стайнях так гавораць усе без выняткаў. Яна жыве ціха, пяе на канцэртах, кожны дзень выязджае ў 5 і вяртаецца ў 7, акурат да вячэры. У іншы час выходзіць рэдка, за выключэннем тых дзён, калі выступае. Яе наведвае толькі адзін мужчына, але вельмі часта. Ён брунет, прывабны і энергічны, заходзіць не радзей за раз на дзень, звычайна 2 разы. Нейкі містер Готфры Нортан з Інертэмпла. Бачыцца, як карысна дапамагаць кэбменам. Яны дзясяткі разоў вазілі яго ад серпентайнскіх стайняў і ведаюць пра яго ўсё. Выслухаўшы іх апаведы, я зноў пачаў прагульвацца ля Браяні Лодж і абдумваць план дзеянняў. Відавочна, што гэты Готфры Нортан адыгрывае ў справе важную ролю. Ён юрыст, і гэта гучыць пагрозліва. Што іх звязвае і якая прычына яго частых візітаў? Яна яго кліентка, сяброўка ці каханка. Калі першая, то яна магла аддаць яму фотаздымак на захаванне. Калі апошняя, то наўрад ці. Ад вырашэння гэтага пытання залежала тое, прадоўжу я займацца Браяні Лодж ці пераключуся на кватэру джентльмена ў тэмпле. Пытанне вельмі далікатнае, а таму я пашырыў поле сваіх розшукаў. Баюся, я стамляю вас такімі падрабязнасцямі, але каб увесці ў справу, я мушу расказаць пра яе дробныя складанасці. Я ўважліва сачу за апаведам, адказаў я. Я ўсё яшчэ ўзважваў у думках гэтую справу, калі да Браяні Лодж пад'ехаў прыгожы экіпаж, і адтуль выскачыў нейкі джентльмен. Надзвычай прыгожы, цёмнаваласы, з вусамі і арліным носам. Відавочна, той самы чалавек, пра якога мне расказвалі. Было відаць, што ён вельмі спяшаецца. Ён крыкнуў рамізніку, каб той пачакаў, і праслізнуў міма служанкі, што адчыніла дзверы, з выглядам чалавека, які прыйшоў у свой дом.
Ён заставаўся там дзесьці па гадзіны, і праз вокны гасцёні я мімаходзь бачыў, як ён ходзіць туды-сюды, усхвалявана з кімсьці гаварачы і размахваючы рукамі. Яе саму я не бачыў. Урэшце ён выйшаў з дома яшчэ больш узбуджаны, чым раней. Ускочыўшы ў кэб, дастаў з кішэні залаты гадзіннік і трывожна зірнуў на яго. «Ганіце, што духу!» – крыкнуў ён. «Спачатку да Гроса і Хенке на Рыджэнт-стрыт, а потым да царквы Святой Монікі на Эджвер-роуд. Па Гінеі, калі даімчыцца за 20 хвілін». Яны паехалі, і пакуль я разважаў, ці не варта адправіцца за імі, з завулка выкаціла прыгожае ландо. Плашч фурмана быў зашпілены толькі на палову гузікаў, гальштук завязаны дзесьці пад вухам, а рамяні збруі боўталіся, незамацаваныя спражкамі. Не паспеў ён спыніцца, як з дзвярэй дома выскачыла жанчына і кінулася ў ландо. Я бачу яе толькі імгненне, але заўважыў, што яна вельмі прывабная. Дзеля такога твару мужчыны часта гатовыя памерці. «Царква Святой Монікі, Джон!» – крыкнула яна. «Паўсаверана, калі даедзеце за 20 хвілін». Нельга было страціць такі шанец, Вотсан. Я абдумваў пабегчы за ландо ці ўчепіцца за яго задок, калі на вуліцы з'явіўся новы кэб. Рамізнік двойчы паглядзеў на мой памяты твар, але я ўскочыў раней, чым ён паспеў запярэчыць. «Царква Святой Монікі!» – сказаў я. «Паўсаверана, калі даедзеце за 20 хвілін». Было без 25:12, і я, вядома, зразумеў, што ўсё гэта значыць. Рамізнік гнаў што сілы. Не думаю, што мне даводзілася калі-небудзь ездзіць на большай хуткасці, але тыя двое гналі яшчэ хутчэй. Калі я пад'ехаў да царквы, кэб і ландо з запененымі коньмі стаялі ўжо там. Я заплаціў кэбмену і паспяшаўся ў царкву. У сярэдзіне не было нікога, апроч тых, каго я пераследаваў, а таксама убранага для набажэнства святара, які відавочна у чымці іх пераконваў. Усе трое стаялі на ўзвышэнні перад алтаром. Я пачаў прагульвацца па бакавым нефе з лянотным выглядам выпадковага наведніка. Раптам, на маё здзіўленне, усе трое павярнуліся ў мой бок, і Годфры Нортан з усіх ног кінуўся да мяне. «Дзякуй Богу!» – ускрыкнуў ён. «Вы намі патрэбныя. Хадзем! Хадзем!» «Што здарылася?» – спытаў я. «Давай жа сюды, сябра, усяго 3 хвіліны, іначай яно будзе несапраўдным». Мяне амаль пацягнулі да алтара, і не паспеўшы прыйсці ў сябе, я заўважыў, што мармычу адказы, якія мне падказваюць на вуха. Даю паруку за тое, пра што не маю ніякага ўяўлення, і ўвогуле дапамагаю Ірэн Адлер, незамужняй, і Годфры Нортану, халасцяку, узяць законны шлюб. Праз імгненне ўсё скончылася, і вось у джентльмен дзякуе мне аднаго боку, лэдзі з другога, а святар ззяе усмешкай проста перада мной. Ніколі яшчэ не аказваўся я ў такой недарэчнай сітуацыі, і цяпер не магу ўспамінаць яе без смеху. Мабыць, у іх былі нейкія праблемы з ліцэнзіяй, калі святар катэгарычна адмовіўся вянчаць іх без сведкі, і толькі маё шчаслівае з'яўленне ўратавала жаніха ад неабходнасці запрашаць якога мінака з вуліцы. Нявеста дала мне саверын, і я збіраюся пачапіць яго на ланцужок ад гадзінніка ў памяць пра гэты выпадак. Досыць нечаканы паварот падзеяў. Зазначу я. А што было далей? Я зразумеў, што ўсе мае планы пад пагрозай зрыву. Выглядала на тое, што маладыя збіраюцца адразу ж з'язджаць, а таму я мусіў прыняць неадкладныя і дзейсныя меры. Аднак, пакінуўшы царкву, яны разышліся. Ён адправіўся ў тэмпл, яна вярнулася дадому. «Я выеду ў парк, а 5:00, як і зайсёды», – сказала яна на развітанне. Больш я нічога не пачуў. Яны раз'ехаліся ў розныя бакі, а я вярнуўся сюды, каб заняцца чымсьці важным. «Чым жа?» «Халоднай ялавічынай і шклянкай піва», – адказаў ён, пазваніўшы. «Я быў надта заняты, каб думаць пра ежу, і буду яшчэ больш заняты сёння вечарам. Дарэчы, доктар, мне спатрэбіцца вашая дапамога. Буду рады дапамагчы. Вы не супраць таго, каб парушыць закон, ні ў якім разе, але нас могуць арыштаваць. На што не пойдзеш дзеля добрай справы. О, справа і праўда цудоўная. Тады я да вашых паслугаў. Упэўнены, на вас можна спадзявацца. Але што я мушу рабіць? Калі місіс Тэрнер прынясе нам перакусіць, я сё вам патлумачу. Цяпер, сказаў ён, прагна накідваючыся на сціплую ежу, прыгатаваную гаспадыняй, нам трэба абмеркаваць усё, пакуль я ем. Больш часу ў мяне няма, цяпер каля 5. Праз 2 гадзіны мы мусім быць на месцы. Міс Ірэн, а дакладней місіс, вяртаецца дадому ў 7. Мы павінныя сустрэць яе ля Брайані Лодж. І што далей? Пакіньце гэта мне. Я ўжо падрыхтаваў тое, што мусіць адбыцца. Я настойваю толькі на адным. Не ўмешвайцеся, хай усё ідзе сваім ходам. Разумееце, мне трэба заставацца ў баку? Так, ні ў якім разе нічога не рабіце.
Верагодна, чакаецца невялікая непрыемнасць. Але не ўмешвайцеся. Скончыцца тым, што мяне аднясуць у дом. Праз 4 ці 5 хвілінаў пасля гэтага акно гасцёў не адчыніцца. Вам трэба стаць як мага бліжэй да гэтага акна. Добра. Назірайце за мной. Я буду на відавоку. Добра. І калі я падыму руку, вось так, вы кінеце ў пакой тое, што я вам дам, і ў той жа момант закрычыце «Пажар!» Цалкалкам. Тут няма нічога небяспечнага, сказаў ён, выцягваючы з кішэні скрутак у форме цыгары. Гэта звычайная водаправодная дымавая шашка, на абодвух баках якой размешчаныя капсулі самазапальвання. Вось і ўся вашая задача. Калі вы закрычыце «Пажар!», ваш крык падхопяць многія людзі. Пасля гэтага вы можаце адбегчы на канец вуліцы, і хвілін праз 10 я да вас далучуся. Спадзяюся, вы ўсё зразумелі. Я мушу ні ў што не ўмешвацца, стаяць ля акна, сачыць за вамі і, калі ўбачу сігнал, закінуць гэты скрутак, потым падняць трывогу і чакаць вас на рагу. Усё правільна. Можаце цалкам не даверыцца. Ну і цудоўна, думаю, самы час узяцца за падрыхтоўку да маёй новай ролі. Ён знік у спальні і праз некалькі хвілін з'явіўся ў вобразе прыязнага і прастадушнага святара нонканфармісцкай царквы. Яго шыракаполы чорны капялюш, мехаватыя нагавіцы, белы гальштук, зычлівая ўсмешка і агульны выраз шчырай і дабрадушнай цікаўнасці былі такія цудоўныя, што зраўняцца з ім мог хіба Джон Хейр. Але Холмс не проста пераапрануўся. Здавалася, выраз яго твару, манера трымацца, сама душа майго сябра змяняліся з кожнай яго новай роляй. Калі ён вырашыў зрабіцца дэтэктывам, сцэна страціла ў ім вялікага актора, а навука праніклівага мысляра. Мы пакінулі Бейкер-стрыт у 6:15, і калі апынуліся на Серпентайн-авеню, да 7 заставалася яшчэ 10 хвілін. Вечарэла, і пакуль мы прагульваліся перад Брайані-лодж, чакаючы яго жыхарку, запаліліся ліхтары. Дом аказаўся акурат такім, якім я уявіў яго з кароткага апісання Холмса, аднак раён быў не настолькі зацішным, як я чакаў. Наадварот, для маленькай зацішнай вулкі там таўпілася занадта шмат народу. Група пашарпанага выгляду мужчынаў смяялася і курыла на рагу, тачыльшчык стаяў са сваім колам, 2 гвардзейцы заляцаліся да маладой нянькі, а некалькі добра апранутых маладых людзей з цыгарамі прагульвалася туды-сюды. Разумееце? Зазначыў Холмс, калі мы праходжваліся перад домам. Гэтае вяселле толькі спрашчае справу. Фотаздымак робіцца зброяй, вострай з абодвух бакаў. Цалкам верагодна, што Яна не хоча, каб містер Годфры Нортан убачыў гэты здымак, як наш кліент не хоча, каб ён трапіў на вочы прынцэсе. Перад намі стаіць пытанне, дзе фотаздымак шукаць. І праўда, дзе? Не падобна, што яна носіць яго пры сабе. Кабінетны фармат занадта вялікі, каб лёгка схаваць яго ў жаночым платці. Да таго ж Ірэн ведае, што кароль можа адправіць людзей, якія яе падпільнуюць і абшукаюць. 2 такія спробы ўжо рабіліся. А значыць, мы можам лічыць, што з сабой яна фотаздымак не носіць. І дзе тады Яна яго трымае? У свайго банкіра ці адваката. Абодва варыянты магчымыя, але ў абодвух я сумняюся. Жанчыны ад прыроды скрытныя і любяць атачыць сябе атмасферай таямнічасці. Навошта ёй аддаваць камусьці фотаздымак? Яна можа даверыцца толькі свайму ўласнаму уменню заховаць сакрэты, бо не ўпэўненая, ці зможа яе давераная асоба супрацьстаяць якому-небудзь палітычнаму ці іншаму ўплыву. І, дарэчы, успомніце, што яна плануе найбліжэйшымі днямі выкарыстаць здымак. Значыць, ён мусіць быць пад рукой. І значыць, ён ляжыць у яе дома. Але яго 2 разы абшуквалі. Ды глупства, яны не ведалі, як трэба шукаць. Але як будзеце шукаць вы? Я не буду яго шукаць. А што тады? Я зраблю так, што яна сама мне яго пакажа. Яна адмовіцца. Яна не зможа. Але я чую грукат колаў. Гэта яе экіпаж. Цяпер дакладна трымайцеся маіх указанняў. Пры гэтых словах на павароце паказалася святло бакавых ліхтароў карэты. Прыгожае маленькае ландо шумна падкаціла да дзвярэй Брайані-лодж. Як толькі яно спынілася, адзін з абадранцаў, што гвалі на рагу, падскочыў да дзвярцаў, спадзеючыся адчыніць іх і атрымаць за гэта мядзяк, але яго адапнуў другі абадранец, што акурат падаспеў з тым самым намерам. Успыхнула жорсткая сварка, да якой хутка далучыліся абодва гвардзейцы, што ўзялі бок аднаго з бадзягаў, і тачыльчык, які з не меншым палам заступіўся за другога. Потым хтосьці кагосьці ўдарыў, і праз імгненне ледзі, якая выйшла з экіпажа, апынулася ў самым цэнтры бойкі, аточаная распаленымі задзірамі, што люта малацілі адзін аднаго кулакамі і палкамі.
Холмс кінуўся ў гэтую бойку, каб абараніць лэдзі, але, дабраўшыся да яе, закрычаў і паваліўся на зямлю з залітым крывёй тварам. Калі ён зваліўся, гвардзейцы кінуліся ў адзін бок, абадранцы ў другі. Тым часам, як усе астатнія, прыстойна апранутыя людзі, што назіралі за сутычкай, не ўмешваючыся, сабраліся вакол лэзі, каб абараніць яе і дапамагчы параненаму. Ірэн Адлер, як я буду па-ранейшаму называць яе, узбегла па прыступках і цяпер стаяла перад дзвярыма, азіраючы вуліцу. Яе раскошны сілуэт вымалёўваўся на фоне асветленай вітальні. Бедны джентльмен моцна пацярпеў? Ён мёртвы, адказала некалькі галасоў. Не, ён яшчэ жывы, запярэчыў іншы. Але памрэ яшчэ да таго, як вы адвезяце яго ў лякарню. А ён мужны чалавек, сказала нейкая жанчына. Калі б не ён, у лэдзі адабралі б кашалёк і гадзіннік. Гэта сапраўдная хеўра і да таго ж вельмі жорсткая. Ах, ён пачаў дыхаць. Ён не можа так ляжаць на вуліцы. Можна занесці яго ў ваш дом, мадам? Канечне. Пакладзіце яго ў гасцёўні. Там вельмі зручная сафа. Калі ласка, сюды. Марудна і ўрачыста Холмса занеслі ў Брайні Лодж і паклалі ў гасцёўні. Я тым часам назіраў за ім са свайго пасталя акна. Запаліліся лямпы, але гардзіны яшчэ не былі апушчаныя. Таму я цудоўна бачу Холмса, які ляжаў на канапе. Не ведаю, ці мучыла яго ў той момант сумлення за адыграную ролю, але мне ніколі ў жыцці не было яшчэ так сорамна, як у хвіліны, калі я назіраў за прыўкрасным стварэннем, якому мы ладзілі пастку, і якое з такой далікатнасцю і дабрынёй даглядала параненага. Але кінуць справу, давераную мне Холмсам, было б найчарнейшай здрадай. А таму я загартаваў сэрца і дастаў з-пад ольстэра дымавую ракету. Самае важнае, думаю я, гэта тое, што ёй самой нічога не пагражае. Мы проста перашкодзім ёй пагражаць іншаму чалавеку. Холмс сеў на канапе, і я ўбачыў, што ён пачаў рабіць сутаргавыя рухі, як чалавек, якому не хапае паветра. Служанка кінулася да акна і расчыніла яго. У тое ж імгненне я заўважыў, што ён падняў руку і з крыкам «Пажар!» закінуў ракету ў пакой. Ледзь паспела гэтае слова вылецець з майго рота, як увесь натоўп гледачоў, апранутых добра і дрэнна, джентльменаў, конюхаў і служанак, падхапіў мой крык. У пакоі клубіўся густы дым і вырываўся праз ачыненае акно. Мімаходзь я заўважыў фігуры, што насіліся ў пакоі, і праз імгненне голас Холмса, які ўпэўніваў, што трывога была беспадстаўнай. Праслізнуўшы праз натоўп, які ніяк не супакойваўся, я скіраваўся дарога. Праз 10 хвілін радасна адчуў поціск рукі майго сябра і з палёгкай пакінуў разам з ім месца бурных падзеяў. Некалькі хвілін Холмс ішоў паспешліва і маўкліва, пакуль мы не завярнулі на адну са спакойных вулак, што вяла на Эджвер-роуд. «Вы цудоўна справіліся, доктар», — зазначыў Холмс. «Лепшага нельга і жадаць. Усё прайшло проста цудоўна. Фотаздымак у вас? Я ведаю, дзе ён. Як вы пра гэта даведаліся? Як я і чакаў, яна сама мне паказала. Я ўсё яшчэ нічога не разумею. Я не збіраюся рабіць з гэтага таямніцы», — сказаў Холмс, смеючыся. «Усё вельмі проста. Вы, безумоўна, зразумелі, што ўсе людзі на вуліцы былі маімі хаўруснікамі. Усіх іх я наняю на гэты вечар. Так я і думаў. Калі завязалася бойка, я трымаў у далоні на пагатове трошкі вільготнай чырвонай фарбы. Кінуўшыся ў натоўп і зваліўшыся на зямлю, я выпацкаў фарбай твар, каб выглядаць пацярпелым. Такі вось стары хітрык. Я здагадаўся. Мяне занеслі ў дом. Яна была вымушаная дазволіць гэта. Што ёй яшчэ заставалася? Прычым занеслі менавіта ў гасцёню, самы падазроны, як на мяне, пакой. Я вагаўся паміж гасцёняй і спальняй і вырашыў дакладна разабрацца. Мяне паклалі на канапу. Я зрабіў выгляд, што задыхаюся, прымусіўшы іх тым самым адчыніць акно і даць вам мажлівасць выканаць заданне. Як гэта дапамагло вам? Гэта ўсё і вырашыла. Калі жанчына думае, што яе дом загарэўся, яна інстынктыўна кідаецца да самай дарагой для яе рэчы. Гэты парыў неадольны, і я не раз ім карыстаўся. Ён дапамог мне ў звязаным з падменаю дарлінгтанскім скандале, а таксама ў справе з Арнсвардскім замкам. Замужняя жанчына ратуе дзіця, незамужняя – куфэрак з каштоўнасцямі. Зразумела, што на сённяшні дзень для нашай лэзі ў доме няма нічога даражэйшага, чым тое, што мы шукаем. Я накінулася ратаваць фотаздымак. Пажарная трывога была проста выдатная. Дыму і крыкаў хапіла, каб пахіснуць нават яе сталёвыя нервы. Адрэагавала яна проста цудоўна. Фотаздымак схаваны ў патайніку за высунай панелю над правым шнурком для званка. Я наўміг падскочыла да яго, і я паспеў заўважыць, як яна напалову выцягнула сваю каштоўнасць.
Калі я закрычаў, што трывога была беспадстаўнай, яна вярнула фотаздымак на месца, зірнула на шашку, выскачыла з пакоя і больш не з'яўлялася. Я падняўся і, выбачаючыся, пакінуў дом. Я вагаўся. Ці не паспрабаваць адразу ж забраць фотаздымак, але ў пакой зайшоў фурман. Ён так пільна ўзіраўся ў мяне, што бяспечней было пачакаць. Празмерная паспешлівасць можа ўсё сапсаваць. І што цяпер? Спытаў я. Справа амаль зробленая. Заўтра мы зойдзем да яе з каралём і з вамі, калі вы захочаце скласці нам кампанію. Нас папросяць пачакаць лэдзі ў гасцёўні, але цалкам верагодна, што калі яна ўвойдзе туды, то не знойдзе ні нас, ні фотаздымка. Яго вялікасці будзе прыемна ўласнымі рукамі вярнуць здымак. І калі вы да яе зойдзеце? Ранкам а 8:00. Яна яшчэ будзе ў ложку, і мы займеем час для манеўраў, але трэба спяшацца, бо жаніцьба можа цалкам змяніць яе жыццё і звычкі. Трэба не марудзячы напісаць каралю. Мы дайшлі да Бейкер-стрыт і спыніліся ля дзвярэй. Холмс шукаў у кішэнях ключы, калі нейкі мінак прамавіў. «Дабранач, містер Шерлак Холмс». На ходніках у гэты час было некалькі чалавек, але павітаў нас, відаць, хударлявы, апрануты ольстер юнак, які хутка прайшоў міма. «Гэты голас я ўжо дзесьці чуй», — сказаў Холмс, узіраючыся ў цьмяна асветленую вуліцу. «Хацеў бы я, чорт дзяры, ведаць, хто гэта». У гэтую ноч я спаў на Бейкер-стрыт. Калі мы разбіраліся з кавай і грэнкамі, у пакой заляцеў кароль Багеміі. «Вы і праўда здабылі яго?» — ускрыкнуў ён, хапаючы Шерлака Холмса за плечы і прагна ўзіраючыся ў яго твар. «Пакуль не, але надзея ёсць?» «Ёсць. Тады хадзем. Я згараю ад нецярпення. Трэба злавіць кэб. Мой экіпаж нас чакае, гэта спрашчае задачу». Мы спусціліся і зноў адправіліся на Брайане-лодж. «Ірэн Адлер выйшла замуж», — адзначыў Холмс. «Замуж? Калі? Учора. За каго?» «За нейкага ангельскага юрыста з прозвішчам Нортан. Але яна не магла яго пакахаць, спадзяюся, што пахала. Му спадзяецца, бо гэта вызваліць вашую вялікасць ад небяспек і турбудоў у будучыні. Калі лэдзі пакахала свайго мужа, яна больш не кахае вашую вялікасць. Калі яна больш не кахае вашую вялікасць, няма прычыны ўмешвацца вашыя планы. Так яно і ёсць. І ўсё ж, як бы я хацеў, каб яна належала да майго кола. Якая была б каралева? У экіпажы запанавала панылая цішыня, якая не перарывалася, пакуль мы не даехалі да Серпентайна-веню. Дзверы Брайне-лодж былі адчыненыя, і на верхняй пляцоўцы стаяла пажылая жанчына. З сарданічнай усмешкай яна назірала, як мы выходзім з экіпажа. «Містер Шерлак Холмс, калі не памыляюся?» — спытала яна. «Так, я Шерлак Холмс», — адказаў мой сябар, запытальна і нават здзіўлена гледзячы на яе. «Значыць, усё правільна. Гаспадыня сказала, што вы можаце завітаць. Сёння ў 5:15 яна разам з мужам з'ехала з вакзала Чарынг-крос на кантынент». «Што?» — Шерлак Холмс адхіснуўся назад, збляднелы ад прыкрасці і нечаканасці. «Вы хочаце сказаць, што яна пакінула Англію?» «Так, каб ніколі сюды не вяртацца». «А што з паперамі?» — хрыпла прастагнаў кароль. «Усё страчана. Паглядзім». Холмс праскочыў міма служанкі і кінуўся ў гасцёўню. Мы з каралём рушылі следам. Мэбля з разабранымі паліцамі і адчыненымі шуфлядамі была абы-як расстаўленая ў пакоі, нібыта лэдзі перад ад'ездам паспешліва яе абшуквала. Холмс падбег да шнурка ад званка, сарваў высоўную дошку, залез рукой у патайнік і выцягнуў адтуль здымак і ліст. На здымку была сама Ірэн Адлер у вечаровай сукенцы, на лісце значыўся адрасат Шерлаку Холмсу, эсквайру, пакінуць тут да яго прыходу. Мой сябар разарваў канверт, і мы ўтрох пачалі чытаць пасланне. Яно было датаванае мінулай ноччу, і вось пра што ў ім вялося. «Мой дарагі містер Шерлак Холмс, вы і праўда цудоўна зрабілі сваю справу. Спрытна ж вы мяне падлавілі. Да самай пажарнай трывогі ў мяне не было і ценю сумневу. Але зразумеўшы, як я сябе выдала, я задумалася. Яшчэ некалькі месяцаў таму мяне паперадзілі, што калі кароль будзе наймаць дэтэктыва, то яго выбар, безумоўна, спыніцца на вас. Мне далі нават ваш адрас, але нягледзячы на гэта, вы пра ўсё даведаліся. Нават калі ў маё сэрца закраліся падазрэнні, я ніяк не магла паверыць у злыя намеры такога мілага і добрага старога святара. Але вы ведаеце, што і сама някепская акторка. Мужчынскі касцюм мне не ў навінку. Я часта карыстаюся перавагамі, якія ён дае. Я адправіла Джона, майго фурмана, сачыць за вамі, а сама пабегла наверх, пераапранулася ў касцюм для шпацыру і спусцілася акурат тады, калі вы сыхадзілі. Такім чынам, я ішла за вамі да самых вашых дзвярэй
і ўпэўнілася, што сапраўды зрабілася прадметам цікавасці знакамітага Шэрлака Холмса. Тады я досыць неразважліва пажадала вам добрай ночы і рушыла ў тэмпл да мужа. Мы пагадзіліся на тым, што, калі мяне пераследуе такі сур'ёўны супраціўнік, лепш за ўсё цячы, а таму, калі вы завітаеце да мяне заўтра, то знойдзеце гняздзечка пустым. Што да фотаздымка, то ваш кліент можа спаць спакойна. Я кахаю чалавека нашмат лепшага за яго, і маё каханне ўзаемнае. Кароль можа рабіць, што яму заманецца, не баючыся перашкодаў з боку той, з кім ён так жорстка абышоўся. Я пакідаю гэты фотаздымак толькі дзеля ўласнай бяспекі. Ён будзе добрай зброяй, што абароніць мяне ад магчымых захадаў супраць мяне ў будучыні. Я пакідаю іншы здымак, які яму, мабыць, будзе прыёмна атрымаць. І на тым, дарагі Шэрлак Холмс, застаюся шчыра Ірэн Нортан, народжанай Адлер. Чына? Божа мой, якая жанчына! Ускрыкнуў кароль Багеміі, калі мы скончылі чытаць. Хіба я не расказваў вам, якая яна здагадлівая і рашучая? Хіба не зрабілася б яна цудоўнай каралевай? Як шкада, што яна мне не роўня. З таго, што я пабачыў, я і праўда зразумеў, што я на вашай вялікасці зусім не роўня, халадна сказаў Холмс. Шкада, што я не змог давесці справу да больш паспяховага заканчэння. Наадварот, мой дарагі сэр, усклікнуў кароль. Больша паспеху і жадаць немагчыма. Я ведаю, што яе слова непарушнае. Цяпер фотаздымак у такой жа бяспецы, як калі б яна яго спаліла. Я рады чуць гэта ваша вялікасць. Я бясконца вам абавязаны. Прашу вас, скажыце, чым магу адзяць. Гэты персцёнак, ён зняў з пальца персцёнак у выглядзе змяі са смарагдам і на далоні працягнуў майму сябру. У вашай вялікасці ёсць рэч, якая мае для мяне большую каштоўнасць, сказаў Холмс. Толькі скажыце, што гэта? Фотаздымак. Кароль здзіўлена паглядзеў на яго. Фотаздымак Ірэн? Усклікнуў ён. Калі вы хочаце, ён ваш. Дзякую вашай вялікасці. Значыць, у гэтай справе больш нічога не зробіш. І таму я маю гонар пажадаць вам усяго найлепшага. Холмс пакланіўся, павярнуўся і, не заўважаючы пададзенай яму рукі, разам са мной рушыў у сваю кватэру. Вось і ўся гісторыя пра скандал, які пагражаў запляміць гонар караля Багеміі, а таксама пра тое, як цудоўныя планы Шэрлака Холмса быў парушаныя здагадлівай жанчынай. Раней мой сябар часта дасціпнічаў на тэму жаночага розуму. Апошнім часам я не чую ад яго такіх жартаў. І калі ён гаворыць пра Ірэн Адлер ці згадвае пра яе фотаздымак, то заўсёды ўшанаўвае яе тытулам «Тая жанчына», пераклала Ганна Янкута. Саюз рудых. Летась у адзін з восеньскіх дзён я завітаў да майго сябра, містера Шэрлака Холмса, і заспеў яго за гутаркай з мажным і чырванатварым немаладым джентльменам з вогненна-рудай шавелюрай. Я выбачыўся за тое, што з'явіўся без папераджання і хацеў пайсці, але Холмс рашуча ўцягнуў мяне ў пакой і прычыніў дзверы. Немагчыма ўявіць сабе лепшага выпадку для вашага візіту, дарагі Уотсан, сардэчна сказаў ён. Мне падалося, вы заняты. Так і ёсць. Вельмі. Тады я пачакаю ў суседнім пакоі. Ні ў якім разе. Містер Ілсан, гэты джентльмен шматкроць дапамагаў мне ў самых паспяховых справах, і я не сумняюся, што ў вашым выпадку ён будзе мне надзвычай карысным. Мажны джентльмен прыўзніўся з крэсла і адвесіў мне паклон. У яго маленькіх, заплылых тлушчам вачах бліснула цікаўнасць. «Сядайце на казетку», — сказаў мне Холмс. Заняўшы сваё месца ў фатэлі і злучыўшы пальцы рук лодачкай, як рабіў штораз, калі збіраўся паразважаць. «Я ведаю, дарагі Уотсан, што вы раздзяляеце маю прыхільнасць да ўсяго надзвычайнага, якое выбіваецца з тужлівай аднастайнасці шэрых будняў. Пра гэта сведчыць той імпэт, з якім вы ўзяліся апісваць, і, калі даруеце мне такую заўвагу, часам падаваць мае сціплыя прыгоды занадта прыгожа. Мяне направду вельмі зацікавілі вашыя справы, адказаў я. Памятаеце днямі, акурат перад тым, як узяцца за вельмі простую справу міс Мэры Сазерленд, я сказаў, што нават самае багатае ўяўленне не здольнае прапанаваць нам такіх дзіўных з'яваў і нечаканасцяў, як жыццё. Сцвярджанне, у якім я насмеліўся сумнявацца. Так, доктар, але ўсё ж вам давядзецца раздзяліць маё меркаванне, бо я магу падмацаваць яго такой колькасцю прыкладаў, што пад ціскам фактаў вам не застанецца нічога іншага, як прызнаць маю рацыю. Вось, напрыклад, містер Явіс Ілсан завітаў да мяне сёння раніцай. Мяркуючы па тым, што ён паспеў расказаць, яго выпадак можа стацца адным з самых адметных за апошні час. Вам вядома, што, на маю думку, самыя дзіўныя і выключныя абставіны часцей датычаць дробных злачынстваў,
а гэтым разам наогул незразумела, ці ўчыніў тут хто нешта ліхое. Пакуль я не магу зрабіць з пачутага выснову, ёсць тут злы намер ці не, але падзеі, несумненна, з самых незвычайных, якія толькі могуць быць. Містер Ілсан, ці не зробіце ласку паўтарыць тое, што ўжо мне расказалі? Я прашу не толькі таму, што мой сябар доктар Оцан прапусціў пачатак гісторыі, але і таму, што асаблівы яе характар моцна мяне зацікавіў, і мне хочацца атрымаць як мага больш падрабязны апавед з вашых вуснаў. Зазвычай, калі я ў агульных рысах валадаю карцінай, гэтага даволі, каб я мог параўнаць выпадак з тысячамі падобных здарэнняў, што прыходзяць мне ў галаву. Але пакуль вымушаны прызнаць, што з такімі акалічнасцямі сутыкаюся ўпершыню. Мажны кліент самазадаволена выпнуў грудзі і выцягнуў з унутранай кішэні паліто-брудную пакамечаную газету. Пакуль ён, падаўшыся наперад і расправіўшы газетную старонку на калене, шукаў патрэбнае месца ў калонцы аб'яваў, я ўважліва разглядаў яго, спрабуючы па абліччы і ва працы здагадацца, што за чалавек перада мной, як гэта рабіў Холмс. Але намаганні мае былі не дужа плённымі. Увесь выгляд наведніка казаў, што мы маем справу з нічым неадметным шараговым брытанскім гандляром, тлустым, пыхлівым і тугім на розум. На ім былі мехаватыя шэрыя нагавіцы з клятчастага цвіду, не сказаць, каб надта чысты чорны сурдут, гузікі, якога ён расшпіліў, і шэра-карычневая камізэлька з цяжкім медным ланцужком, на якім вісела нейкае металічнае ўпрыгожанне з квадратнай адтулінай. Побач на фатэлі ляжалі ягоны паношаны цыліндр і выцвілае карычневае паліто з памятым аксамітным каўняром. Агляд не даў амаль нічога, можна было адзначыць хіба што неверагодную рудзізну валасаў і выраз прыкрасці і незадаволенасці на твары. Мае спробы не засталіся таямніцай для пільнага вока Шерлака Холмса. З усмешкай ён паківаў галавой, заўважыўшы мае цікаўныя позіркі. Апроч відавочных прыкметаў таго, што некалі містер Ілсан займаўся фізічнай працай, цяпер нюхае тытунь, уваходзіць у масонскую ложу, пабываў у Кітаі і зусім нядаўна спісаў процьму папераў, я і сам не патраплю сказаць болей. Явіс Ілсан падскочыў на крэсле, усё яшчэ прыціскаючы да газеты ўказальны палец, але скіраваўшы позірк на майго сябра. «Але як, на прамілы Бог, вы пра ўсё гэта даведаліся, містер Холмс?» – выгукнуў ён. «Як вы, напрыклад, здагадаліся, што я займаўся фізічнай працай? Бо гэта чысцюткая праўда. Я пачынаў як карабельны цясляр. Па вашых руках, мой дружа. Вашая правая рука заўважна большая за левую. Вы шмат працавалі, таму цягліцы на правай больш развітыя. Ну а пра тытунь тады і пра тое, што я масон. Мне не хочацца крыўдзіць вашу кімлівасць тлумачэннем, асабліва з улікам таго вас, што насуперак строгім правілам вашага ордэна вы носіце брошку з выявай цыркуля і навугольніка. Праўда вашая, зусім забыўся на гэта. А што наконт пісаніны? А пра што яшчэ можа сведчыць пацёртасць вашай правай манжеты на 5 саляў і зашмальцаваная латка на левым рукаве каля локця у тым месцы, якім вы абапіраліся на пісьмовы стол? Ну а Кітай? Рыба, вытатуяваная над кісцю вашай рукі, магла быць зробленая толькі ў Кітаі. У свой час я крыху цікавіўся тэмай знакаў у татуіровках і нават зрабіў саку літаратуру па прадметняце. Фарбаванне рыбнай лускі ў далікатны ружовы, характэрнае толькі для Кітая. А калі ў дадатак я бачу кітайскую манету на вашым ланцуж для гадзінніка, пытанне робіцца зусім простым. Містер Явіс Ілсан гучна разрагатаўся. «Гэта ж трэба!» – выгукнуў ён. Спачатку я быў падумаў, што вы адгадалі нейкім разумным спосабам, а цяпер бачу, што тут няма нічога такога. «Я пачынаю падазраваць, Уотсан», – сказаў Холмс, што дарэмна ўсё патлумачыў. «Ведаеце, omne ignotum pro magnifico. Калі-небудзь недарэчная шчырасць загубіць маю рэпутацыю. Вы не знайшлі аб'яву, містер Ілсан?» «Ды вось жа яна», – адказаў той, трымаючы тоўсты чырвоны палец пасярэдзіне калонкі. «Тая самая, з якой усё пачалося. Вы самі пачытайце, сэр». Я ўзяў у яго газету і прачытаў наступнае. «Вакансія Саюзе рудых». Паводле тэстаменту нябожчыка Езекіі Хопкінса, Гульбанон, Пенсільванія, ЗША, адкрываецца новая вакансія для сябра Саюза. Заробак 4 фунты на тыдзень, абавязкі фармальныя. Прэтэндаваць на пасаду могуць фізічна і псіхічна здаровыя рудавалосыя мужчыны, не маладзейшыя за 21 год. Заяўку неабходна падаць асабіста Дункану Росу ў панядзелак аб 11 па адрасе Фліт-стрыт, Поўпскорт, дом 7, кантора Саюза. І што ўсё гэта значыць? Усклікнуў я, калі двойчы прабег вачыма незвычайную абвестку.
Холмс задаволена усміхнуўся і адкінуўся на спінку крэсла, як рабіў, калі быў у гуморы. «Не надта шарагавы выпадак, праўда», — сказаў ён. «Ну а цяпер, містер Ілсан, раскажыце пра сябе, чым і як вы жывяце, якім чынам гэтая аб'ява паўплывала на вашае жыццё. Але спачатку вы, доктар, запішыце назву газеты і дату яе выхаду. Гэта Morning Chronicle за 27 кастрычніка 1890 году, двухмесячнай даўніны выпуск. Выдатна. Вашая чарга, містер Ілсан. Ну, як я ўжо гаварыў вам, містер Холмс, пачаў Яві Сілсан, прамакнуўшы лоб насоўкай, я трымаю невялікі ламбард на Кобург-сквер каля Сіці. Абарот не вельмі вялікі, і ў апошнія гады прыбытку хапае толькі на жыццё. Раней я яшчэ мог дазволіць сабе 2 памочнікаў, цяпер жа ў стане ўтрымліваць усяго аднаго, і тое толькі таму, што ён пагадзіўся працаваць за палову заробка, каб мець магчымасць вучыцца нашай справе. Як завуць гэтага спагаднага маладзёна? Пацікавіўся Шэрлак Холмс. Завуць яго Вінсент Сполдынг, і я б не сказаў, што ён такі ўжо малады. Цяжка зразумець, колькі яму гадоў. Але галава яго працуе як трэба, містер Холмс. Не сумняюся, што ён мог бы знайсці сабе лепшае месца і зарабляць удвая болей, чым у мяне. Але калі ён задаволены, навошта мне падказваць яму такія думкі? І сапраўды, навошта? Здаецца, вам здорава пашанцавала займець работніка за палову рынкавай цаны. У яго ўзросце рэдка хто пагодзіцца на такія ўмовы. Нават не ведаю, што мяне дзівіць больш, вашая абвестка ці ваш памочнік. Але ж і ён не без хібаў, сказаў містер Ілсан. Трэба яшчэ пашукаць такога звар'я цэлага на фатаграфіі. Шчоўкае паўсюль камерай у той час, як мусіць вучыцца, а потым бяжыць у склеп, як трус у нару, каб фотакарткі праяўляць. Гэта ягоны галоўны недахоп, але агулам ён добры працаўнік. Неблагі хлопец. Я так разумею, ён усё яшчэ з вамі? Са мной, сэр. Ён ды яшчэ дзяўчына 14 гадоў. Яна кухарыць і прыбірае. А больш у доме нікога няма, бо я ўдавец і дзяцей не маю. Жывем мы вельмі ціха, сэр, у траіх. Дах над галавой маем па рахунках, плацім. Вось і ўсе нашыя справы. Толькі з гэтай абвесткай усё змянілася. Сполдынг прыйшоў на працу акурат 8 тыдняў та гэтай самай газетай у руцэ і кажа: «Мець бы мне божую ласку быць рудым, містер Ілсан. Гэта навошта?» Пытаюся. А вось, гаворыць, тут у Саюзе рудых вакансія. Любому, хто я атрымае, будуць плаціць кругленькую суму, і, наколькі разумею, месцаў больш, чым прэтэндэнтаў, таму апекуны не ведаюць, куды ім грошы падзець. Калі б толькі мае валасы змянілі колер, меў бы я добрую магчымасць крыху разжыцца манетай. Дык якая такая магчымасць, пытаю яго. Рэч у тым, містер Холмс, што я вялікі дамасед, кліенты самі да мяне ходзяць, а мне да іх хадзіць не даводзіцца. Часта я тыднямі за ганак не сунуся, таму ведаю няшмат пра тое, што адбываецца ў свеце, і заўжды рады паслухаць навіны. Вы што ніколі не чулі пра саюз рудых, кажа мне ён з вырачанымі вачыма. Ніколі. Дзіўна, што так, бо вы цалкам падыходзіце на адну з іх вакансіяў. А колькі там плацяць? О, усяго пару сотняў на год, але абавязкі лёгкія і асноўнай працы не замінаюць. Няцяжка здагадацца, што тут я натапырыў вушы. Мае справы ўжо некалькі гадаў ішлі не найлепшым чынам, і дадатковая пара сотняў была б мне вельмі дарэчы. Раскажыце пра гэта падрабязней, прашу я яго. Ён мне паказвае абвестку і кажа: «Самі можаце бачыць, што ў Саюзе ёсць вакансія. Вось адрас, куды звяртацца па інфармацыю». Як я разумею, Саюз заснаваў амерыканскі мільянер Езекія Хопкінс, які быў трохі дзівакаватым. Ён сам быў рудым і цёпла ставіўся да ўсіх рудавалосых, а калі памёр, высветлілася, што ўсю сваю немалую маёмасць ён пакінуў апекунам, наказаўшы ім забеспечваць лёгкай падпрацоўкай людзей з такім колерам валасаў. Я чуў, што плацяць там добра, а рабіць трэба мала. Але ж, кажу, тады б мільёны рудых адпраўлялі туды заявы. Не так шмат, як можа падацца, ён мне адказвае. Бяруць толькі лонданцаў і толькі паўнагадовых мужчын. Той амерыканец у маладасці пачынаў кар'еру ў Лондане і хацеў аддзячыць старому гораду. Да таго ж я чуў, што не мае сэнсу падаваць на вакансію, калі ты рудаваты бландын ці шатэн з рудым адлівам карацэй, нікому, апроч сапраўды яркіх, відавочных, вогненна-рудых, нічога не свяціць. І калі б вам захацелася падаць заяву, містер Ілсан, вас бы акурат узялі. Але, мабыць, вам не захочацца асабліва варушыцца дзеля нейкай пары 100 фунтаў на год. Валасы ў мяне, джентльмены, як вы самі можаце пераканацца, вельмі насычанага і багатага колеру, таму мне падалося, што калі рэч менавіта ў гэтым,
то я магу скласці канкурэнцыю каму заўгодна. Вінсент Сполдынг выказаў вялікую абазнанасць у тэме, таму я падумаў, што ён можа быць мне карысны, загадаў яму зачыніць жалюзі і ўзяў з сабой. Ён вельмі ўзрадаваўся выхаднаму, мы замкнулі ламбард і выправіліся на адрас, пазначаны ў абвестцы. Наўрад ці мне давядзецца яшчэ калі-небудзь убачыць такое відавішча, містер Холмс. З поўначы, поўдня, усходу і захаду цягнуліся ў сіці ўсе, хто прачытаў абвестку і меў хаця б якую рудзізну. Фліт-стрыт была проста забітая рудамі, а Поўпс-корт нагадваў вулічны латок з апельсінамі. Я і не думаў, што ў краіне набярэцца столькі рудых, колькі прыйшло па адной адзінай аб'яве. Там былі ўсе адценні – саламяная, лімонная, апельсінавая, адценні цэглы, ірландскага сетара, пячонкі, гліны. Але, як Сполдынгі казаў, сапраўднага вогненна-рудага колеру было не так і шмат. Калі я ўбачыў, як шмат ахвочых, то хацеў быў кінуць дурное і пайсці, але Сполдынг не жадаў і чуць пра гэта. Не знаю, як яму гэта ўдалося, але ён уплішчыўся між людзей, пацягнуў мяне за сабой, прасуваў наперад і неўзабаве правёў скрозь натоўп проста да сходаў. Там было дзве плыні. Адны з надзеяй рухаліся ўверх, а іншыя з сумнымі тварамі спускаліся, але мы, як і раней, праслізнулі міма і хутка зайшлі ў кантору. «Ваш расказ здаецца мне ў найвышэйшай ступені займальным», зазначыў Холмс, калі кліент спыніўся, каб асвяжыць успаміны ладнай панюшкай тытуню. «Майце ж ласку, працягвайце свой надзвычай цікавы апавяд». У канторы не было нічога, апроч пары драўляных крэслаў і простага стала, за якім сядзеў невысокі чалавек, яшчэ рудзейшы за мяне. Ён казаў некалькі словаў кожнаму кандыдату, які да яго падыходзіў, і штораз патрапляў знайсці нейкую хібу, якая рабіла таго непрыдатным. У такім святле атрымаць пасаду здавалася справай зусім нялёгкай. Тым не менш, калі падышла нашая чарга, той карантыш паставіўся да мяне з нашмат большай прыхільнасцю, чым да ўсіх астатніх, і прычыніў дзверы, каб пагаварыць з намі прыватна. «Гэта містер Явіс Ілсан», – сказаў мой памочнік. «Ён жадае заняць вакансію ў Саюзе». «І ён найлепшым чынам нам пасуе», – адказаў той. «Адпавядае ўсім патрабаванням. Не прыгадаю, каб я бачыў штосьці настолькі цудоўнае». Ён адышоў на крок, задзёр галаву, нахіліўшы яе на бок, і пачаў так захоплена разглядаць мае валасы, што я ажно засаромеўся. Потым нечакана рвануўся наперад, сціснуў мне руку і цёпла павіншаваў з поспехам. «Сумнявацца тут не даводзіцца», – сказаў ён. «І ўсё ж я спадзяюся, што вы прабачыце мне неабходныя меры перасцярогі». З гэтымі словамі ён абедзвюма рукамі ухапіў мяне за валоссе і цягнуў, пакуль я не ўскрыкнуў ад болю. «Вашыя вочы ўвільгатніліся», – сказаў ён, калі адпусціў мяне. «Мяркую ўсё так, як і мусіць быць. Але мы вымушаныя быць асцярожнымі, бо двойчы нас падманвалі з дапамогай парыкаў і аднойчы з дапамогай фарбы. Я мог бы расказаць вам гісторыі пра шавецкі воск, якія пазбавілі б вас веры ў чалавечую дабрадзейнасць». Ён адышоў да акна і на ўсю моц крыкнуў, што вакансія занятая. Знізу пачуўся стогн расчаравання, і народ пачаў разыходзіцца ў розныя бакі, пакуль у ваколіцах не засталася ніводнага рудога, апроч мяне і майго наймальніка. «Мяне завуць Дункан Рос», – сказаў ён, «і я сам адзін са стыпендыятаў фонду, які пакінуў наш высакародны дабрачынец. Вы жанатыя, містер Ілсан? У вас ёсць дзеці?» Я адказаў, што не. Ягоны твар адразу ж спахмурніў. «Як недарэчы», – сказаў ён з прыкрасцю. «Гэта сапраўды вельмі важна. Мне шкада гэта чуць. Фонд, вядома ж, створаны для таго, каб рудыя множыліся і распаўсюджваліся і маглі ўтрымліваць свае сям'і. Так няўдала, што сродкі пойдуць на падтрымку халасцяка». У мяне пры гэтым выцягнуўся твар, містер Холмс, бо я падумаў, што не лёс мне атрымаць гэтую працу. Але па недоўгім роздуме Рос запэўніў мяне, што ўсё мусіць быць добра. «Калі раптам што», – сказаў ён, – «пярычані непазбежна будуць вельмі сур'ёзныя, але будзем ціснуць на тое, што вы чалавек з выключным колерам валасу. Калі вы можаце прыступіць да сваіх новых абавязкаў». «Невялікая нязручнасць у тым, што я ўжо маю бізнес», – заікнуўся я. «О, пра гэта не хвалюйцеся, містер Ілсан», – сказаў Вінсент Сполдынг. «Я прасачу за ім замест вас». «А якія гадзіны працоўныя?» – запытаўся я. «З 10 да 2. У ламбард людзі збольшага ходзяць вечарамі. Містер Холмс, галоўным чынам у чацвяргі і пятніцы перад заробкам, таму мне была вельмі зручнай падпрацоўка ў ранішні час. Апроч таго, я ведаў, што памочнік мой, чалавек надзейны і дасць раду ў любой справе.
Мне гэта вельмі пасуе, сказаў я. Аплата яка 4 фунты на тыдзень, а абавязкі чыста намінальныя. Што вы маеце на ўвазе пад намінальнымі абавязкамі? Ну, вам давядзецца прысутнічаць у канторы, ці прынамсі ў гэтым будынку ўвесь працоўны час. Калі сыдзеце, то назаўжды пазбавіцеся пасады. У тэстаменце гэты пункт вельмі ясна прапісаны. Калі пакідаеце кантору ў гэтыя гадзіны, то парушаеце ўмовы. Гэта ўсяго 4 гадзіны на тыдзень. Наўрад ці мне захочацца кудысьці пайсці, сказаў я. Тут нішто не можа лічыцца выбачэннем, сказаў Дункан Рос. Ні хвароба, ні справа, ні нешта іншае. Мусіце заставацца на месцы або страчваеце пасаду. Дыка рабіць, што трэба. Перапісваць энцыклапедыю Брытаніка. Вось тут у шафе стаіць першы том. Вы мусіце мець сваё чарніла, асадкі і прамакальную паперу. Мы вас забяспечваем вось гэтым сталом і крэслам. Заўтра зможаце пачаць? Вядома, адказаў я. Ну, то да сустрэчы, містер Явіс Ілсан, і дазвольце мне яшчэ раз павіншаваць вас з важнай пасадай, якую вам пашчасціла атрымаць. Потым мы раскланяліся, і я са сваім памочнікам пайшоў да хаты, не ведаючы, што пасля ўсяго казаць ці рабіць. Так я быў задаволены сваім шанцаваннем. І вось я разважаў пра гэтую справу ўвесь дзень, і ўжо ўвечары зноў быў не ў гуморы, бо пераканаў сябе, што ўся гэтая заварушка, мабыць, вялікая афера, нейкае махлярства, хоць для чаго яно патрэбнае, не мог узяць нацям. Ва ўсё разам верылася цяжка, і ў тое, што нехта мог пакінуць такі тэстамент, і што вялікія грошы будуць плаціць за настолькі простую працу, як перапісванне энцыклапедыі Брытаніка. Вінсент Сполдынг як мог падбадзёрваў мяне, але перад сном я быў пэўны, што выходжу з гэтай справы. Тым не менш, зранку я вырашыў усё-ткі схадзіць зірнуць на тую працу, купіў шклянку чарніла на пені, прыхапіў пер'евую асадку, 7 вялікіх аркушаў і выправіўся на Поупс-корт. Я быў прыемна здзіўлены, што ўсё аказалася так, як мы і дамаўляліся. Для мяне стаяў падрыхтаваны стол, і містер Дункан Рос быў на месцы, каб праверыць, ці выйшаў я на працу. Ён разгарнуў перада мной энцыклапедыю на літары А і неўзабаве пайшоў, але час ад часу вяртаўся, каб паглядзець, ці ўсё добра. А другой ён пазычыў мне добрага дня, пахваліў за колькасць перапісанага і замкнуў кантору. Так паўтаралася з дня ў дзень, містер Холмс, а ў суботу мой кіраўнік паклаў мне на стол 4 залатыя саверны за тыднёвую працу. Гэтак жа было на наступным тыдні і яшчэ праз тыдзень. Штораніцы я прыходзіў а 10 і сыходзіў у дзень а 2. Праз нейкі час містер Дункан Рос прыходзіў ужо толькі адзін раз уранку, а потым і зусім перастаў. І ўсё ж, вядома, я не адважваўся пакідаць кабінет ні на імгненне, бо не ведаў, калі той можа завітаць. Да таго ж пасада была настолькі добрая і так мне падыходзіла, што я ніколі не рызыкнуў бы страціць яе. Гэтак прайшло 8 тыдняў, і я ўжо перапісаў пра абатаў, і абісінію, і абмундзіраванне, і археалогію, і архітэктуру, і спадзяваўся пры належнай руплівасці неўзабаве дайсці да артыкулаў на Б. На перапіску пайшло даволі шмат паперы, спісаныя аркушы займалі амаль усю паліцу. І тут раптам прыйшоў канец усёй справе. Канец. Менавіта, сэр. Гэта его самай раніцай. Як звычайна, я з'явіўся на працу а 10, але дзверы былі зачыненыя і замкнёныя, а пасярэдзіне прыбітая квадратная кардонка. Вось яна, можаце самі паглядзець. Ён паказаў нам кавалак белага кардону памерам з аркуш для нататак. Надпіс быў наступны: «Саюз рудых, распушчаны 9 кастрычніка 1890». Мы з Шерлакам Холмсам сузіралі гэтую абвестку, і маркотны твар за ёю, пакуль камізм сітуацыі не перамог усе астатнія думкі, і мы проста не разрагаталіся. «Не бачу тут нічога смешнага», – вигукнув наш клієнт, почервонівши до самих кончиків свого вогняного волосся. «Калі не можете придумати нічого лепшого, як посміятися, дик я можу пайсці до кого іншого». «Не-не», – поспішався супокоїть Холмс, вертаючи клієнта на кресло, з якого той уже амаль ускочив. «Ні за што на свеце мне б не хацелася прапусціць ваш выпадак. Ён незвычайна свежы. І ўсё ж ёсць у ім, калі вы прабачыце мне гэтыя словы, штосьці вясёлае. Прашу, раскажыце, што вы зрабілі, калі знайшлі гэтую кардонку на дзвярах». Я быў агаломшаны, сэр. Не ведаў, што і рабіць. Прайшоўся па канторах па суседстве, але, падобна, ніхто нічога не ведаў пра гэта. Нарэшце я зайшоў да дома ўладальніка, гэта бухгалтар, які жыве на першым паверсе, і спытаўся ў яго, што здарылася з саюзам рудых. Той адказаў, што ніколі не чуў пра такую арганізацыю.
Тады я спытаў, хто такі Дункан Росс. Ён сказаў, што ўпершыню чуе гэтае імя. Гэта ж джентльмен з канторы номер 4, сказаў я. Такі рудаваласы. Так. О, сказаў ён, яго завуць Ільям Моррис. Ён адвакат і выкарыстоўваў маё памяшканне часова, пакуль не будзе гатовы яго новы прыёмны пакой. Ён выехаў учора. А дзе я магу яго знайсці? Ён даў мне новы адрас King Edward Street, 17 каля сабора Святога Пала. Я паехаў туды, містер Холмс, але там толькі мануфактура па вырабе штучных каленных чашачак, дзе ніхто ніколі не чуў ні пра містера Ільяма Морриса, ні пра Дункана Росса. І што вы зрабілі потым? Запытаўся Холмс. Паехаў да хаты на Сакс-Кобург-сквер, каб параіцца са сваім памочнікам. Але ён ніяк не змог дапамагчы. Толькі сказаў мне, што калі я пачакаю, то мусіць атрымаю поштай паведамлення. Але мяне гэта не задаволіла, містер Холмс. Мне не хацелася страчваць такое месца без барацьбы, і таму, ведаючы пра вас як пра добрага чалавека, гатовага даваць парады бедакам, якім патрэбная дапамога, я проста да вас і прыйшоў. І вельмі мудра зрабілі, сказаў Холмс. Ваш выпадак неверагодна адметны, і я з радасцю займуся ім. Мяркуючы па вашым расказе, наступствы гэтай гісторыі могуць быць больш сур'ёзнымі, чым падаецца з першага погляду. Яшчэ б яны былі несур'ёзнымі. Абурыўся Явіс Ілсан. Я ж страчваю фунт на тыдзень. Што да вас асабіста, то не думаю, што вам варта скардзіцца на гэты дзіўны саюз, зазначыў Холмс. Наадварот, як я разумею, вы разбагацелі больш, чым на 30 фунтаў, не кажучы ўжо пра грунтоўныя веды, якія набылі па сіх прадметах, што пачынаюцца на А. Тут вы ніяк не пацярпелі. Не, сэр. Але я хачу даведацца пра той саюз, хто яны такія і чаго хацелі дамагчыся сваімі хітрыкамі, калі ўсё ж тут ёсць нейкія хітрыкі. Дарагаваты выйшаў іх жарт, каштаваў ім 32 фунты. Мы паспрабуем разабрацца з гэтым для вас. Для пачатку адкажыце мне на некалькі пытанняў, містер Ілсан. Гэты ваш памочнік, які прыцягнуў вашу ўвагу да абвесткі, на той момант даўно на вас працаваў. 10 месяц. А як вы яго знайшлі? Па аб'яве. Ён быў адзіны, хто прыйшоў. Не, прэтэндэнтаў быў цэлы тузін. А чаму вы абралі менавіта яго? Бо ён меў досвед і прасіў мала. Паўзаробка, вы казалі. Так, як выглядае гэты Вінсент Сполдынг? Нізкага росту, таўставаты ўвішны такі, вусы ў яго не растуць, хоць яму ўжо пад 30. На ілбе белы шнар ад кіслотнага апёку. Холмс сядзеў на крэсле, заўважна ўзрушаны. Я так і думаў, сказаў ён, а вы не заўважылі, ці пракалатыя ў яго вушы? Пракалатыя, сэр. Ён мне сказаў, што ў дзяцінстве іх пракалола цыганка. Холмс задумаўся, адкінуўшыся на спінку крэсла. Ён усё яшчэ з вамі? Вядома, сэр, я толькі што яго пакінуў. А кліенты да вас хадзілі ў вашую адсутнасць. Тут можна не хвалявацца, сэр, у ранку працы збольшага не бывае. Што ж, фактаў дастаткова, містер Ілсан. Праз дзень-два я з задавальненнем паведамлю вам, да якіх выснаваў прыйшой. Сёння субота, і спадзяюся, да панядзелка ў нас ужо будзе разгадка. Ну што думаеце, Уотсан? Спытаўся Холмс, калі госць нас пакінуў. Ніводнай думкі, шчыра адказаў я. Вельмі дзіўны выпадак. Звычайна, сказаў Холмс, чым дзіўнейшай падаецца справа, тым менш дзівасаў яна ўтрымлівае. Найцяжэй разабрацца з тыпавымі нічым не адметнымі злачынствамі, гэтак жа як пазнаць чалавека з тыпавым тварам. А тут, мяркую, я спраўлюся ў імгненне вока. З чаго ж вы пачняце? Запытаўся я. З курэння, адказаў мне ён. Гэта праблема на 3 люлькі, і я папрашу вас не размаўляць са мной 50 хвілін. Ён згорбіўся на крэсле, узняўшы вострыя калені так, што ледзь не ўпіраўся ў іх сваім ястрабіным носам, заплюшчыў вочы і сцішыся. Яго чорная гліняная люлька нагадвала дзюбу нейкай дзіўнай птушкі. Я прыйшоў да высновы, што ён заснуў, і ўжо сам пачынаў вадзіць носам, калі раптам Холмс сарваўся з крэсла з выглядам чалавека, які на нешта наважыўся, і адклаў люльку на камін. «Сарасате грае сёння ўвечары ў Сент-Джеймс-холе», — сказаў ён. «Уотсан, як думаеце, вашыя пацыенты абыдуцца без вас некалькі гадзін? Я не заняты. Мая практыка не адбірае шмат часу. Тады надзявайце капелюш і складзіце мне кампанію. Спачатку мне трэба ў Сіці, а па дарозе можам дзе-небудзь паабедаць. Бачу, што ў праграме даволі шмат нямецкай музыкі, якая падабаецца мне больш за італьянскую ці французскую. У ёй больш рэфлексіі, а мне хочацца рэфлексаваць. Хадзімце. Мы дабраліся на метро да Олдэрсгейта, адтуль крыху прайшліся да Сакс-Кобург-сквер, дзе разыграліся падзеі, пра якія мы чулі ранкам. Раён выявіўся заняпалым і цэсным.
4 шэрагі старых будынкаў глядзелі на маленькі сквер, дзе за агароджай удзірванелы газон з некалькімі бляклымі кустамі лаўравішань змагаўся за жыццё ў неспрыяльных умовах атручанага чадам паветра. 3 пазалочаныя шары і карычневая шыльда з надпісам белай фарбай «Яві-Сілсан» на вуглавым доме паказвалі на тое, што менавіта тут вядзе справу наш рудаваласы кліент. Шэрлак Холмс спыніўся і, нахіліўшы галаву набок, уважліва аглядзеў будынак, пры гэтым вочы яго ярка блішчэлі пад прымружанымі павекамі. Потым ён нетаропка прайшоўся далей па вуліцы, а затым назад дарога, ўсё гэтак жа дапытліва паглядаючы на дамы. Нарэшце ён вярнуўся да ламбарда і папярэдне двойчы ці тройчы, моцна стукнуўшы па ходніку кіем, падышоў да дзвярэй і пагрукаў. Іх імгненна адчыніў прыемны з твару чыста паголены хлопец, які запрасіў Холмса ўвайсці. «Дзякуй, я проста хацеў спытацца, як прайсці адсюль да стрэнда», – сказаў Холмс. «3 паварот направа, 4 налева», – хутка адказаў памочнік, зачыняючы дзверы. «Кемлівы хлопец», – заўважыў Холмс, калі мы пайшлі адтуль. «Мяркую, 4 па кемлівасці ў Лондане, а па дзёрзкасці можа прэтэндаваць і на 3е месца. Я ведаю пра яго тое-сёе». Відавачна, што памочнік містера Ілсана згуляў не апошнюю ролю ў таямнічай гісторыі з саюзам рудых. Я ўпэўнены, што вы спыталіся пра дарогу толькі, каб разглядзець яго. Не яго. А што тады? Яго штаны на каленях. І што вы ўбачылі? Тое, што і чакаў убачыць. А чаму вы стукалі па ходніку? Дарагі доктар, цяпер час для назіранняў, а не для гутарак. Мы выведнікі ў тыле ворага і ўжо штосьці ведаем пра Сакс-Кобург-сквер. А зараз давайце паглядзім, што мясціцца па суседстве. Вуліца, на якую мы выйшлі, павярнуўшы за рог закінутага раёна Сакс-Кобург-сквер, уяўляла сабой поўную яму супрацьлегласць. Гэтак жа карціна адрозніваецца ад свайго адваротнага боку. Гэта была адна з галоўных магістраляў сіці, па якой транспарт рухаўся на поўнач і захад. Па дарозе шчыльнымі шэрагамі ў процілеглых кірунках ішлі 2 плыні экіпажаў, на ходніку было не прапхнуцца ад працоўнага люду, які спяшаўся па сваіх справах. Калі мы глядзелі на шэраг дарагіх крамаў і велічных будынкаў, нават цяжка было уявіць, што адваротным бокам яны выходзяць на непрыкметны і занядбаны сквер, які мы толькі што пакінулі. «Дазвольце, я зраблю агляд», – сказаў Холмс, спыніўшыся на рагу і акідаючы вокам вуліцу. «Хачу запомніць парадак дамоў. Збіраць дакладныя веды пра Лондан. Маё хобі. Вось тытунёвая крама Мортымера, газетны кіёск, Кобургскае аддзяленне гарадскога і прыгараднага банка, вегетарыянская рэстарацыя, карэтнае дэпо Макфарлена. Далей пачынаецца наступны квартал. А зараз, доктар, паколькі мы з вамі зрабілі справу, час адпачыць. Спачатку сэндвіч і філіжанка кавы, а потым у свет чароўнай скрыпкі, дзе ўсё слодыч, далікатнасць і гармонія, і няма ніякіх рудых кліентаў, якія б назалялі нам сваімі загадкамі. Мой сябра быў заўзятым музыкам і прытым не толькі здольным выканаўцам, але і кампазітарам немалога таленту. Рэшту дня ён прабавіў у партэры з выразам найвышэйшага шчасця на твары, аддаючыся мелодыі і злёгку водзячы ў паветры доўгімі тонкімі пальцамі. У далікатнай усмешцы на твары, адсутным і летуцэнным позірку, не было анічога ад учапістага Холмса, нястомнага Холмса, кімлівага шпега, дапытлівага вышукальніка. Так выяўлялася дваістасць яго цэльнай натуры. Я часта думаў пра тое, што яго надзвычайная дакладнасць і востры розум сілкуюцца момантамі, калі паэтычна-сузіральны настрой цалкам валадае ім. Ён увесь час вагаўся паміж 2 полюсамі, ад скрайняй млявасці да неўтаймаванай энергічнасці, і я добра ведаў пра тое, якая бура наспявае, калі днямі на вылёт ён сядзіць у фатэлі, заглыблены ў свае музычныя імправізацыі ці старадрукі з гатычнымі літарамі. На змену гэтаму стану на яго раптам нахадзіла апантанасць з пагоняй, і яго бліскучая логіка ўзрастала да ўзроўню інтуіцыі, калі людзі, незнаёмыя з метадамі Холмса, пачыналі глядзець на яго з недаверам, як на чалавека, чые веды пераўзыходзяць магчымасці простых смяротных. Калі я ўбачыў яго тым вечарам, настолькі аддадзенага музыцы ў Сент-Джеймс-холе, я зразумеў, што для тых, каго ён вырашыў упаляваць, надыходзяць змрочныя часіны. «Вы, вядома, хочаце пайсці да хаты, доктар», – сказаў ён мне, калі мы выйшлі. «Так і туды таксама. А ў мяне ёсць справа на некалькі гадзін. Гісторыя на Кобург-сквер сур'ёзная». «Чаму сур'ёзная? Тут плануецца буйное злачынства.
Маю падставы думаць, што мы паспеем яго спыніць, але тое, што сёння субота, ўсё ўскладняе. Увечары мне спатрэбіцца вашая дапамога. А якой гадзіне? А 10 будзе ў самы раз. Буду а 10 на Бейкер-стрит. Выдатна. І паслухайце, доктар, можа стацца, што там будзе небяспечна. Зрабіце ласку і пакладзіце ў кішэню рэвальвер, які застався ў вас са службы. Ён махнуў мне рукой, павярнуўся і імкліва знік у натоўпе. Даю слова, што я не дурнейшы за іншых, але маючы справу з Шэрлакам Холмсам, я часта пачуваўся прыгнечаным праз пачуццё ўласнай тупасці. Вось жа я чуў тое самае, што і ён, назіраў тое самае. Але з ягоных словаў вынікала, што ён ясна бачыў не толькі ўжо здзейсненае, але і тое, што яшчэ мае здзейсніцца, у той час, як для мяне ўсё заставалася гэткім жа заблытаным і абсурдным. Едучы дахаты ў Кенсінгтан, я спрабаваў прыгадаць усе дэталі гэтай гісторыі. Ад дзіўнага расказу рудаваласага капіявальніка энцыклапедыі да нашага візіту на Сакс-Кобург-сквер і злавесных словаў, якія сказаў мне Холмс на развітанне. Што за начная вылазка нас чакала і чаму мне трэба было браць рэвальвер? Куды мы збіраліся ісці і што рабіць? Холмс даў зразумець, што той гладкашчокі памочнік у ламбардзе грозны супернік, чалавек, які, магчыма, вядзе гульню з высокімі стаўкамі. У маёй галаве ніяк не складалася агульная карціна, і я розпачна здаўся, спадзеючыся, што ўначы атрымаю ўсе тлумачэнні. А палове 10 я выйшаў з дому і праз парк, а потым праз Оксфорд-стрит скіраваўся да Бейкер-стрит. Ля дзвярэй майго сябра стаялі 2 экіпажы, а калі я зайшоў у вітальню, то пачуў галасы зверху. Па лесвіцы я ўзняўся ў пакой Холмса і ўбачыў, што той ажыўлена гутарыць з 2 наведнікамі, агентам паліцыі Пітерам Джонсам і незнаёмым мне цыбатым і сумным чалавекам у бліскучым цыліндры і гнятліва бездакорным сурдуце. «Ха, уся кампанія ў зборы», — сказаў Холмс, зашпільваючы верхні гузік марской курткі і здымаючы з паліцы цяжкае дзяржальна ад паляўніцкай пугі. «Отсан, вы, мусіць, памятаеце містера Джонса са Скотланд-Ярда. Дазвольце вас прадставіць містеру Мерывезеру, які далучыцца да нашай сённяшняй вылазкі. Бачыце, доктар, мы зноў выходзім на паляванне разам», — сказаў Джонс з уласцівай яму фанаберыяй. «Наш сябар выдатна ладзіць пагоні. Усё, што яму патрэбна, гэта каб бывалы ганчак дапамог яму загнаць звера. Спадзяюся, у паляванні мы не абмяжуемся дзікай гусю», — змрочна заўважыў містер Мерывезер. «Вы можаце цалкам давяраць містеру Холмсу, сэр?» — фанабэрліва адказаў агент паліцыі. У яго свая хітрая метода, магчыма, ён трохі зашмат тэарэтызуе і фантазіруе, калі мне будзе дазволена так сказаць, але падае надзеі як дэтэктыў. Варта згадаць хаця б тое, што ў справе з забойствам Шолта і скарбамі Агры ён раз ці 2 ледзь не абскакаў афіцыйны вышук. «О, калі вы так кажаце, містер Джонс, то ўсё добра», — пачціва сказаў незнаёмец. «І ўсё ж мне так шкада прапускаць гульню ў Робер-брыдж. Гэта мая першая субота без брыджу за 27 гадоў. Мяркую, вы разумееце, што вашая стаўка ў сённяшняй гульні нашмат вышэйшая за ўсе ранейшыя і што гульня больш захапляльная. Вы, містер Мерывезер, згуляеце на 30 000 фунтаў, а вы, містер Джонс, на чалавека, да якога хочацца дабрацца. Джон Клей – забойца, злодзей, махляр і фальшываманетчык. Гэта малады чалавек, містер Мерывезер, але ў сваёй прафесіі ён пераўзышаў усіх. Сярод крымінальнікаў Лондана менавіта на яго я больш за ўсё хачу надзець кайданкі. Ён адметны чалавек, гэты маладзён Клей. Яго дзед – герцаг, а сам ён вучыўся ў Італіі і Оксфордзе. Яго розум такі ж вёрткі, як і пальцы, і, нягледзячы на тое, што яго след сустракаецца нам тут і там, мы ніяк не можам знайсці яго самога. Вось ён абкрадае багаты дом у Шатландыі, а на наступным тыдні ўжо збірае грошы на будаўніцтва дзіцячага дома ў Корнуале. Я іду па ягоным следзе ўжо некалькі гадоў, але так і не пабачу яго на свае вочы. Спадзяюся, сёння мне выпадзе магчымасць вас прадставіць. Раз ці 2 я таксама сутыкаўся з тым, што ўчыніў Джон Клей, і пагаджуся, што ў сваёй прафесіі яму няма роўных. Між тым цяпер палова на 11, час выхадзіць. Прапаную вам 2 сесці ў першы экіпаж, а мы з Отсанам паедзем следам у другім. Падчас доўгай паездкі Шэрлак Холмс быў не асабліва гаваркі, адкінуўшыся на спінку сядзення, вуркатаў мелодыі пачутыя ў вечары. Колы кэба грукаталі па бясконцым лабірынце асветленых газавымі ліхтарамі вуліц, пакуль мы не прыбылі на Фарынгтан-стрит. «Адсюль ужо недалёка», — сказаў мой сябар. «Гэты Мерывезер, дырэктар банка, ён асабіста зацікаўлены ў справе.
Я падумаў, што добра будзе задзейнічаць і Джонса. Ён хлопец неблагі, і хоць у сваёй прафесіі абсалютны ідыёт, мае станоўчыя рысы. Ён бясстрашны, як бульдог, і ўчепісты, як амар, калі ўжо нехта трапіцца яму ў клюшні. Дарэчы, мы прыехалі, вунь яны нас чакаюць. Мы апынуліся на той самай люднай вуліцы, дзе былі раніцай. Адпусціўшы экіпажы, мы скіраваліся за містерам Мерыуэзерам, які правёў нас праз вузкі праход і бакавыя дзверы, якія ён адчыніў. За імі быў кароткі калідор, які заканчваўся таўшчэзнай жалезнай брамай. Яе нам таксама адчынілі, і мы спусціліся па каменных прыступках па кручастай лесвіцы да другой вялізнай брамы. Містер Мерыуэзер спыніўся, каб запаліць ліхтар, а потым павёў нас праз цёмны праход, дзе пахла зямлёй, і нарэшце, ужо пасля трэціх дзвярэй, мы ўвайшлі ў нейкае шырокае сховішча ці склеп з мноствам вялікіх скрыняў, пастаўленых адна на адну. «Зверху да вас не проста прабрацца», – заўважыў Холмс, прыўзняўшы ліхтар, каб аглядзецца. Знізу таксама, адказаў містер Мерыуэзер і пагрукаў кіем па падлозе, выкладзенай плітамі. «Што такое? Падобна, там паражня!» – здзіўлена выгукнуў ён. «Калі ласка, трошкі цішэй!» – сярдзіта шыкнуў Холмс. «Вы толькі што рызыкавалі поспехам усёй нашай аперацыі. Магу я папрасіць вас ласкава сесці вось на гэтыя скрыні і больш не ўмешвацца?» Паважны містер Мерыуэзер узбіўся на скрыню з вельмі пакрыўжаным выглядам, а Холмс уклянчыў на падлозе і, падсвечваючы сабе ліхтарам, уважліва аглядзеў шчыліны паміж камянямі з дапамогай павелічальнага шкла. На гэта яму спатрэбілася некалькі секунд, пасля чаго ён зноў падхапіўся і сунуў лупу ў кішэню. «У нас яшчэ прынамсі гадзіна», – сказаў ён. «Наўрад ці яны адважацца на нейкія крокі, пакуль наш добры гаспадар ламбарда не пакладзецца спаць. Але потым яны не будуць губляць ні хвіліны, бо чым хутчэй яны зробяць справу, тым больш часу ў іх застанецца на ўцёкі». «Доктар, як вы безумоўна ўжо здагадаліся, мы знаходзімся ў сховішчы гарадскога аддзялення аднаго з галоўных лонданскіх банкаў. Містер Мерыуэзер, старшыня рады дырэктараў, і ён можа патлумачыць вам, чаму самыя дзёрзкія крымінальнікі Лондана сёння маюць асаблівую цікавасць менавіта да гэтага сховішча». «Гэта ўсё праз нашае французскае золата», – шапнуў дырэктар. «Нас неаднакроць папярэджвалі, што на яго могуць паквапіцца». «Французскае золата». «Менавіта. Некалькі месяцаў таму нам выпала магчымасць падмацаваць свае рэсурсы, і з гэтай мэтай мы пазычылі 30 000 напалеандораў у банка Францыі. Нейкім чынам вонкі прасачылася інфармацыя пра тое, што нам не давялося распакаваць грошы і што яны ўсё яшчэ ляжаць у сховішчы. У скрыні, на якой я сяджу, 2000 напалеандораў, перакладзеных свінцовай фольгай. Наш залаты запас нашмат большы за той, што звычайна захоўваецца ў асобным банкаўскім аддзяленні. Гэтая акалічнасць вельмі непакоіла раду дырэктараў. «І далёка не беспадстаўна», – заўважыў Холмс. «А зараз самы час падрыхтавацца. Мяркую, што праз гадзіну справа ўжо будзе зробленая. Але пакуль што, містер Мерыуэзер, нам трэба прыкрыць ліхтар шторкай і сядзець у цэмры. На жаль, я паклаў у кішэню калоду карт са спадзевам, што, паколькі нас акурат 4, такая сабе партій карэй, вы ўсё ж атрымаеце сваю партыю ў Робер-брыдж. Але бачу, што вораг ужо блізка, таму мы не можам рызыкаваць, пакідаючы святло. Перш за ўсё нам трэба заняць пазіцыі. Гэта дзёрзкія людзі, і, хоць мы будзем для іх нечаканай нязручнасцю, яны могуць быць небяспечнымі, калі не засцерагчыся. Я стану за гэтай скрыняй, а вас папрашу схавацца за вунь тымі. Калі я запалю святло, неадкладна хапайце злодзеяў. От сан, калі яны страляць, не вагайцеся і страляйце ў іх таксама». Я ўзвёў курок і паклаў рэвальвер на драўляную скрыню, за якой мне давялося скурчыцца. Холмс спусціў шторку ў лямпы, і нас агарнула абсалютная цэмра, з якой я ніколі раней не сутыкаўся. Толькі пах гарачага металу сведчыў, што святло ўсё яшчэ з намі, гатовае разліцца ў імгненне вока. Праз напружанае чаканне мае нервы былі напяты як струны, таму раптоўны змрок і халоднае сырое паветра сутарэнню прыгняталі. «Шлях да адступлення ў іх толькі адзін», – шапнуў Холмс. «Назад праз дом на Сакс-Кобург-сквер. Спадзяюся, вы зрабілі тое, аб чым я вас прасіў, Джонс. Ля галоўнага ўвахода чакаюць інспектар і 2 афіцэры. Значыць, мы перакрылі ўсе выхады. Цяпер нам трэба стаіцца і чакаць». Як толькі мы ператрывалі гэты час, пазней, пераглядаючы свае запісы, я падлічыў, што прайшла ўсяго гадзіна з чвэрцю.
Але тады мне падалося, што прамінула амаль цэлая ноч, і наверсе ўжо разгараўся світанак. Я стаміўся і здранцвеў, бо баяўся варушыцца, але ўсё ж быў напагатове. Мой слых так абвастрыўся, што я не толькі чуў сцішанае дыханне маіх кампаньёнаў, але і мог адрозніць глыбейшае і цяжкае дыханне мажнага Джонса ад тонкіх гукаў, якія выдаваў дырэктар банка. Са свайго месца я меў магчымасць паглядаць паўзверх скрыні на падлогу. Раптоўна мой позірк ухапіў пробліск святла. Спярша гэта быў слабы бляск паміж каменнымі плітамі, які разросся ў жоўтую лінію, а потым знянацку скубычна адкрылася нейкая адтуліна, адкуль паказалася рука, белая, падобная да жаночай, якая абмацала асветлены лапік падлогі. Хвіліну ці больш гэтая рука з рухавымі пальцамі вытыркалася з падлогі. Потым яна знікла гэтак жа нечакана, як і з'явілася, усё ізноў ахутала цемра, і толькі тонкая палоска святла пазначала сабой расколіну паміж камянямі. Але цягнулася гэта нядоўга. Адзін з шырокіх белых камянёў цяжка пасунуўся ўгару і адваліўся ў бок. На яго месцы цяпер з'яўрала квадратная дзіра, з якой струменілася святло ліхтара. Адтуль паказаўся гладкашчокі хлапечы твар і цікаўна аглядзеўся. Потым дзве рукі ўхапіліся за берагі праёма, паказаліся плечы і тулава, і нарэшце чалавек, абапёршыся на калена, вылез цалкам. У наступны момант ён ужо стаяў пабач з праёмам і выцягваў свайго супольніка, такога ж спрытнага і невысокага, як і ён сам, з вельмі светлай скурай і кучмай надзвычай рудага валосся. «Усё чыста», — шапнуў ён. «Давай сюды стамеску і торбы». «Вось жа чорт! Назад, арчы назад! Я сам разбяруся!» Тут Шерлак Холмс схапіў нязванага госця за каўнер. Яго прыяцель знік пад зямлёй, і я пачуў, як парвалася яго вопратка, бо Джонс паспеў учапіцца за яе. У промні ліхтара бліснула руля рэвальвера, але дзяржальна паляўніцкай пугі Холмса прыйшлося акурат па руцэ, якая яго трымала, і пісталет бразнуўся аб каменную падлогу. «Усё скончана, Джон Клей», — спакойна резюмаваў Холмс. «У вас няма выйсця». «Я разумею», — адказаў той з найвялікшай вытрымкай. «Але прынамсі я рады, што мой сябар выбраўся, хаця, гляджу, вы захапілі ў палон фалду яго сурдута». «На выхадзе яго чакаюць 3 палісмены», — сказаў Холмс. «Праўда?» «Падобна, што вы дасканала падрыхтаваліся. Мушу зрабіць вам камплімент». «А я вам», — адказаў Холмс. «Вашая ідэя з саюзам рудых вельмі свежая і ўдалая». «Хутка вы зноў убачыцеся са сваім дружбаком», — сказаў Джонс. «У скоках у норы ён спрытнейшы за мяне, але трымайцеся, калі я сам ладжу дэрбі». «Прашу не чапаць мяне бруднымі рукамі», — сказаў наш палонны, калі Джонс зашчоўкнуў на яго запясцях кайданкі. «Хай вам будзе вядома, што ў маіх жылах цячэ каралеўская кроў. І калі звяртаецеся да мяне, заўжды кажаце сэр і калі ласка». «Добра», — сказаў Джонс, уважліва зірнуўшы на яго і ухмыльнуўшыся. «Ну што?» «Сэр, калі ласка, крокам руш наверх, дзе вам пададуць кэп, які завязе вашую вялікасць у паліцэйскі пастарунак». «Так ужо лепей», — сцішана сказаў Джон Клей. Ён кіўнуў нам тром на развітанне і ціха выйшаў у суправаджанні інспектара. «Містер Холмс, я не ведаю, як банк можа аддзячыць ці адплаціць вам», — сказаў містер Мерыуэзер, калі мы выхадзілі са сховішча за імі. «Без сумневаў, вы раскрылі і змаглі прадухіліць найбольш дзёрзкую на маёй памяці спробу абрабаваць банк. Мне і самому трэба было звесці такія-сякія рахункі з містерам Джонам Клеем», — сказаў Холмс. «Спадзяюся, банк мне кампенсуе невялікія выдаткі ў гэтай справе, але што да ўсяго астатняга, я ўжо шчодра ўзнагароджаны самой магчымасцю атрымаць такі унікальны досвед, паслухаць цудоўную гісторыю пра саюз рудых». Разумееце, у Сан з самага пачатку было відавочна, што адзінай магчымай мэтай усяго гэтага фантастычнага пражэкта з саюзам і перапісваннем энцыклапедыі было прыбраць з дарогі на некалькі гадзін кожны дзень нашага не надта кімлівага ўладальніка Ламбарда. Патлумачыў мне Холмс ужо на світанку, калі мы сядзелі з ім за кіліхам віскі з содавай на Бейкер-стрыт. Абставілі ўсё незвычайна, лепш і не прыдумаеш. Несумненна, ідэя прыйшла ў светлы розум Клея, дзякуючы колеру валасаў яго суудзельніка. 4 фунты на тыдзень прынада, якую яны скарысталі. Страта нязначная для тых, хто вядзе гульню на тысячы. Змясцілі абвестку, адзін з жулікаў зняў на сваё імя часовае памяшканне, а другі падштурхнуў уладальніка Ламбарда адгукнуцца на яе. Такім чынам яны забяспечылі яго адсутнасць штораніцы. Як толькі я пачуў, што памочнік пагадзіўся працаваць за палову заробка, я зразумеў, што ён мае важкі матыў, каб заставацца ў доме. Але як вы зразумелі, у чым матыў?
Калі б у доме жыла жанчына, я заподозрыў бы банальную інтрыжку. Але гэтая версія адпадала. Абарот у Ламбарда невялікі. У доме няма нічога, што запатрабавала б такой грандыёзнай падрыхтоўкі і такіх выдаткаў. Тады гэта штосьці па-за домам. І што ж? Я падумаў пра захапленне памочніка фатаграфіяй і яго наведванні склепа. Склеп. Вось і канец гэтай заблытанай вяровачкі. Я правёў маленькае расследаванне што да асобы гэтага загадкавага памочніка і вось што высветліў. Мы маем справу з адным з самых разумных і дзёрзкіх крымінальнікаў Лондана. Ён чымсьці займаўся ў склепе, чымсьці, што збірала ў яго шмат гадзін на дзень да канца месяца. І зноў пытанне. Чым менавіта? Мне не прыйшло ў галаву нічога іншага, як падкоп у суседні будынак. Я хацеў спраўдзіць гэтую думку, калі мы з вамі прыйшлі на месца падзей. Вы здзівіліся, калі я пагрукаў кіем па ходніку. Мне трэба было высветліць спераду, ці ззаду дома знаходзіцца склеп. Спераду яго не было. Тады я пазваніў у дом, як я і спадзяваўся, адчыніў памочнік. Мы мелі некалькі завочных сутычак, але адзін аднаго не бачылі. Мяне і не цікавіла, як ён выглядае. Я жадаў зірнуць на яго калені. Вы, мусіць, заўважылі, якія выцертыя, памятыя і брудныя ў яго штаны на каленях. Усё паказвала на тое, што ён прабавіў гадзіны за капаннем. Заставалася толькі высветліць, куды вядзе падземны ход. Я прайшоў дарога вуліцы і зазірнуў за яго. Убачыўшы гарадскі і прыгарадны банк, які суседнічае з ламбардам нашага сябра, я адразу ж зразумеў, што развязаў загадку. Калі пасля канцэрта вы паехалі да хаты, я наведаўся ў Скотланд-Ярд і да старшыні рады дырэктараў з вядомым вам вынікам. А як вы здагадаліся, што сваю вылазку яны плануюць на сёння? Калі кантору Саюза зачынілі, значыць прысутнасць містера Явіса Ілсана ім болей не перашкаджала. Іншымі словамі, падкоп завершаны. Для іх важна было скарыстацца падземным ходам як мага хутчэй, пакуль яго не знайшлі і пакуль золата не перавезлі ў іншае месца. Субота пасавала ім найбольш, бо тады яны б мелі 2 дні на ўцёкі. Таму я чакаў іх менавіта сёння. Вашая логіка проста бліскучая, усклікнуў я са шчырым захапленнем. Ланцужок разважанняў вельмі доўгі, але вы не схібілі ні ў адным пункце. Мяне гэта ратуе ад нуды, адказаў Холмс, пазяхаючы. Але як шкада, адчуваю, што яна зноў на мяне находзіць. Маё жыццё суцэльныя ўцёкі ад шэрасці існавання. Гэтыя маленькія загадкі дапамагаюць мне. А вы дапамагаеце чалавецтву змагацца са злом. Ён паціснуў плячыма. Мабыць, ёсць з усяго гэтага нейкі плён. «L'homme c'est rien, l'œuvre c'est tout», як напісаў у лісце да Жорж Санд Гюстаў Флабер, пераклала Алена Казлова. Высвятленне асобы. «Ведаеце, дарагі мой сябра», сказаў аднойчы Шерлак Холмс, калі мы сядзелі па баках ад каміна ў ягонай кватэры на Бейкер-стрыт. У жыцці непараўнальна больш дзівосу, чым здольны вымысліць чалавечы розум. Мы не можам уявіць нават банальных для светабудовы з'яваў. Калі б мы, узяўшыся за рукі, маглі вылецець з акна і лунаць над гэтым вялікім горадам, асцярожна ссоўваючы дахі і зазіраючы ўсярэдзіну, нам адкрыліся б дзівоты, што там адбываюцца, неверагодныя супадзенні, сутыкненні намераў і супярэчнасці, надзвычайная чарада падзеяў, што працінае жыцці пакаленняў, і прывадзіць да экстраардынарных вынікаў. І тады ўсе гэтыя раманы з іх умоўнасцямі і прадказальнай інтрыгай падаліся б зусім звычайнымі, няздольнымі выклікаць хоць якую цікавасць. «Не магу пагадзіцца», — адказаў я. «Справы, пра якія мы чытаем у газетах, як правіла, досыць грубыя і трывіяльныя. У паліцэйскіх справаздачах рэалізм даведзены да скрайнасці, але варта прызнаць, што гэта не надае ім ні прывабнасці, ні мастацкасці. Для рэалістычнага эфекту, зазначыў Холмс, патрэбны асцярожны і старанны адбор, якога не стае ў паліцэйскіх справаздачах, дзе больш увагі надаецца пошламу маралізатарству, чым дэталям, якія для ўважлівага назіральніка складаюць саму сутнасць справы. Менавіта таму няма нічога больш незвычайнага за банальнасць». Усміхнуўшыся, я пахітаў галавой. «Ну, зразумела, чаму вы так думаеце. Безумоўна, вы неафіцыйны кансультант і памочнік любога чалавека на 3 кантынентах, які не можа даць рады заблытанай справе, у сваёй працы сутыкаліся з усімі магчымымі незвычайнасцямі і дзіўнотамі. Але давайце правядзем практычны дослед. Я падабраў з падлогі ранішнюю газету, на першым загалоўку, які трапіцца. Вось, жорсткае абыходжанне мужа з жонкай. Тэкст на палову калонкі.
Але я і не читаючи скажу вам, пра што гаворка, бо такое мы бачылі не раз. Нам раскажуць без сумневаў пра іншую жанчыну, п'янства, кухталі, сінякі, спагадлівую сястру альбо домаўладальніцу, і апошні пісака не прыдумаў бы нічога грубейшага. «Ваш прыклад абвяргае вашыя довады», – сказаў Холмс, забіраючы ў мяне газету і зазіраючы ў яе. «Гэта справа пра развод Дандеса, а мне давялося высвятляць некаторыя падрабязнасці з ім звязаныя. Дык вось, муж алкаголю ў рот не браў, у яго не было іншай жанчыны, а ўсе яго дзеянні, якія выклікалі скаргі, палягалі ў тым, што кожны раз пасля ежы ён даставаў сваю стаўную сківіцу і кідаў яе ў жонку. Пагадзіцеся, гэта выхадзіць за межы таго, што можа прыйсці ў галаву пасрэднаму пісьменніку. Вазьміце табакі, доктар, і прызнайце, што лік на маю карысць». Ён падаў мне табакерку колеру старога золата з вялікім аметыстам пасярэдзіне вечка. Гэтая раскоша настолькі не адпавядала ягоным простым і сціплым звычкам, што я не змог утрымацца ад заўвагі пра гэта. «А я забыўся, што мы з вамі некалькі тыдняў не бачыліся», – сказаў Холмс. «Гэта невялічкі падарунак караля Багеміі на знак падзякі за маю дапамогу з лістамі Ірэн Адлер». «А пярсцёнак?» – запытаўся я, паказваючы на неверагодны дыямент, што зяў на ягоным пальцы. «Ад галандскай каралёўскай сям'і за тое, што я змог быць ім карысным у адной справе. Але яна настолькі далікатная, што я не магу адкрыць яе дэталяў нават вам, нягледзячы на тое, што вы былі так ласкавыя апісаць некалькі маіх невялікіх справаў». «А цяпер у вас ёсць якая-небудзь справа?» – прагна спытаў я. 10 ці 12, але ніводнай хоць крышку цікавай. Яны важныя, зразумела, але цікавасці не выклікаюць. Зрэшты, я даўно заўважыў, што толькі нязначныя справы даюць матэрыял для назірання і аналізу, што і складае чароўнасць расследавання. Буйнейшыя злачынствы звычайна прасцейшыя, бо ў іх, як правіла, больш відавочны матыў. У маіх цяперашніх справах, за выняткам аднаго даволі заблытанага выпадку, у сувязі з якім мне напісалі з Марселя, няма нічога, што давала б пажытак для уяўлення. Але, магчыма, літаральна праз некалькі хвілінаў у мяне будзе цікавая справа, бо сюды, калі не памыляюся, ідзе мая будучая кліентка. Ён падняўся з фатэля і праз шчыліны ў шторах паглядзеў уніз, на цьмяную і пахмурную лонданскую вуліцу. Праз ягонае пчо я ўбачыў, што па супрацьлеглым ходніку крочыць мажная жанчына з пышнай гаржэткай вакол шыі і чырвонымі пяр'ямі, што буйнымі завіткамі клаліся на шырокія палі капялюшыка, насунутага на адно вуха ў какетлівай манеры герцагіні дэваншырскай. З-пад усёй гэтай амуніцыі яна нервова і няўпэўнена пазірала на нашыя вокны, пагойдваючыся ў бакі і трывожна церабячы гузікі на пальчатках. І тут яна зрабіла рэзкі рух, нібы плывец, што адрываецца ад берага, і паспешліва пакрочыла праз дарогу. Праз імгненне да нас даляцеў рэзкі гук званка. «Такія сімптомы я назіраў і раней», – прамавіў Холмс, кідаючы цыгарэту ў камін. «Ваганні на ходніку заўсёды азначаюць affaire de cœur. Яна хацела параіцца, але сумняецца, што справу настолькі далікатную можна камусьці давярыць. Але і тут бывае па-рознаму. Калі жанчыну сапраўды пакрыўдзілі, яна ўжо не вагаецца, і вынікам яе рашучасці звычайна стаецца сапсаваны званок на маіх дзвярах. Тут жа відавочная любоўная гісторыя, але паненка не так раззлаваная, як разгубленая альбо засмучаная. Зрэшты, зараз яна сама развее нашыя сумневы». У гэты момант пачуўся лёгкі стук у дзверы, і хлопчык пасыльны паведаміў пра прыход міс Мэры Сазерленд. Сама Лэдзі ў гэты час маячыла за ягонай тонкай чорнай фігуркай, нібыта вялізнае гандлёвае судна з напятымі ветразямі за маленечкім лоцманскім катэрам. Шэрлак Холмс прывітаў яе з тою нязмушанай пачцівасцю, якой ён славіўся, зачыніў дзверы і, прапанаваўшы госці крэсла, некалькі імгненняў пільна вывучыў яе, выглядаючы пры гэтым абсалютна безуважным. У манеры таксама вельмі яму ўласцівай. «З вашай блізарукасцю не цяжка так шмат друкаваць на машынцы?» – спытаў ён. «Спачатку было цяжка», – адказала Яна, «але цяпер я друкую не гледзячы, бо памятаю размяшчэнне літараў». Тут, цалкам усвядоміўшы сэнс ягоных словаў, яна здрыганулася і ўскінула галаву, гледзячы на Холмса са здзіўленнем і страхам на шырокім дабрадушным твары. «Вам расказвалі пра мяне, містер Холмс?» – усклікнула Яна. «Як іначай вы пра гэта даведаліся?» «Не хвалюйцеся», – засмяяўся Холмс. «Прыкмечаць такое. Мая прафесія. І, магчыма, я навучыюся бачыць тое, чаго іншыя не заўважаюць. Іначай, навошта вам было б да мяне звяртацца? Я прыйшла сюды, сэр, бо чула пра вас ад місіс Этэредж.
Вы так лёгка адшукалі яе мужа, калі і паліцыя, і ўсе астатнія аддалі яго на волю лёсу, адмовіўшыся ад надзеі знайсці. О, містер Холмс, я так хацела б спадзявацца, што вы мне дапаможаце. Я не багатая, але мне належыць 100 фунтаў штогод, не лічачы той дробязі, што я зарабляю машынапісам, і я аддам іх усе, толькі б даведацца, што сталася з містерам Хосмерам Енджелам. А чаму вы так спяшаліся прыйсці да мяне? Спытаў Шерлак Холмс, склаўшы разам кончыкі пальцаў і гледзячы ў столь. І зноў палахлівае здзіўленне прабегла па праставным твары міс Мэры Сазерленд. Так, я выбегла з дому ў спешцы, сказала яна, бо мяне вельмі разлавала лёгкасць, з якой містер Віндыбэнк, гэта мой бацька, ўспрымае ўсю гэтую гісторыю. Ён не хоча звяртацца ў паліцыю і да вас таксама. Карацей, ён не хоча рабіць нічога і працягвае настойваць, што ніякай бяды не здарылася. Гэта шалёна злуе мяне, таму я хуценька сабралася і пайшла проста да вас. Ваш бацька, перапытаў Холмс. Мабыць, айчым раз прозвішчы розныя. Так, айчым, я называю яго бацькам, хоць гэта і гучыць недарэчна, бо ён усяго на 5 гадоў і 2 месяцы старэйшы за мяне. А вашая маці жывая? О так, жывая і ў добрым здароўі. Мяне не надта ўзрадавала, калі яна зноў выйшла замуж так хутка пасля смерці майго бацькі і да таго ж за чалавека амаль на 15 гадоў маладзейшага. У майго бацькі была паяльная майстэрня на Тотнем Корт-Роуд. Справы яго ішлі добра, а пасля ягонай смерці мая маці кіравала там разам з містерам Хардзі, старшым майстрам. Містер Віндыбэнк настаяў, каб яна прадала справу, маўляў, яму гэта не да твару, ён жа коміваяжор, віно прадае. За нематэрыяльныя актывы і працэнты на капітал яны агулам атрымалі 4700 фунтаў, што нават блізка не стаяла з той сумай, якую мой бацька змог бы выручыць, калі б быў жывы. Мне здавалася, Шерлака Холмса мусіць раздражніць гэты блытаны і недарэчны маналог, аднак, на маё здзіўленне, ён слухаў вельмі ўважліва і засяроджана. «А ваш невялікі прыбытак з капіталу вашага бацькі?» – спытаў ён. «Не, сэр, гэта цалкам мае грошы, якія мне пакінуў мой дзядзька Нед з Окленда. Капітал у новазеландскіх паперах пад 4,5% гадавых. Там 2500 фунтаў, але я распараджаюся толькі працэнтамі. Мая ўвага таксама ў вашым распараджанні», – сказаў Холмс. Без сумняваў, атрымліваючы 100 фунтаў штогод і зарабляючы з штагвага, вы можаце крыху падарожнічаць і ўсяляк сябе радаваць. Мяркую, адзінокая лэдзі можа цудоўна пражыць на 60 фунтаў у год. Мне хапіла б і меншага, містер Холмс, але ж вы разумееце, што мне не хочацца абцяжарваць бацькаў, і пакуль я жыву дома, я аддаю грошы ім, яны іх трацяць. Безумоўна, гэта толькі часова. Містер Віндыбэнк здымае мае працэнты штоквартал і аддае маёй маці. Мне ж дастаткова і таго, што я зарабляю машынапісам. Плацяць мне 2 пенсы за аркуш, а за дзень я паспяваю надрукаваць ад 15 да 20 аркушаў. Вы вельмі ясна абмалявалі сітуацыю, сказаў Холмс. Пазнаёмцеся з маім сябрам, доктарам Отсанам. Пры ім вы можаце гаварыць гэтак жа свабодна, як са мной адным. Прашу вас, раскажыце нам цяпер пра вашыя стасункі з містерам Хосмерам Енджелам. На твары міс Сазерленд з'явіўся румянец, а пальцы пачалі нервова перабіраць крысу жакета. Мы пазнаёміліся на балі газаправодчыкаў, пачала яна. Яны дасылалі запрашанні бацьку, калі ён быў жывы, а пасля яго смерці не забылі нас і пачалі дасылаць маме. Містер Віндыбэнк не хацеў, каб мы дыхадзілі. Ён не жадае, каб мы ўвогуле хадзілі куні-будзь. Ён бы шалёна раззлаваўся, калі б я захацела аж на пікнік нядзельнай школы, падумайце толькі. Але тады я цвёрда вырашыла пайсці і пайшла. Па якім праве ён бы мне забараніў? Ён сказаў, што нам не да твару вадзіць знаёмствы з нізамі, тым часам, як там збіраліся ўсе татавы сябры. Яшчэ ён сказаў, што мне няма чаго надзець, хаця ў мяне ёсць чырвоная плісавая сукенка, якая вогуле нічога, апроч камоды, не бачыла. Не дабіўшыся свайго, ён узяў і з'ехаў у Францыю па справах фірмы, а мы з мамай і містерам Хардзі, нашым былым старшым майстрам, пайшлі на баль. І там я пазнаёмілася з містерам Хосмерам Енджелам. Мабыць, містер Віндыбэнк, вярнуўшыся з Францыі, быў вельмі разлаваны тым, што вы ўсё ж пайшлі на баль. Он ён адрэагаваў вельмі міла. Помню, засмяяўся, паціснуў плячыма і сказаў, што калі жанчына штосьці вырашыла, разупэўніць яе немагчыма. Зразумела, значыць, на балі газаправодчык вы пазнаёміліся з джентльменам на імя Хосмер Енджел. Правільна, сэр.
У той вечар мы пазнаёміліся. Назаўтра ён зазірнуў, каб упэўніцца, што мы шчасліва дабраліся дадому, і мы з ім прагуляліся. Трэба сказаць, містер Холмс, што мы з ім сустракаліся двойчы, гулялі, але пасля вярнуўся айчым, і містер Энджел больш не мог да нас захадзіць. Не мог. Ну, ведаеце, містер Віндыбэнк вельмі такога не любіць. Ён бы ўвогуле нікога не прымаў у сваім доме, калі б мог. Ён пастаянна кажа, што жанчына мусіць знаходзіць шчасце ў сямейным коле. Але ж потым, як я кажу маме, жанчына хоча і ўласнае кола завесці, а ў мяне свайго пакуль няма. Дык а што з містерам Энджелам? Ён больш не спрабаваў убачыцца з вамі. Ну, праз тыдзень айчым зноў збіраўся ў Францыю, і Хосмер напісаў мне, што нам бяспечней не бачыцца, пакуль ён не з'едзе, і што ў гэты час мы можам ліставацца. І ён напісаў штодня, містер Холмс. Лісты штораніцы забірала я, таму айчыму можна было нічога не казаць. Вы заручыліся з гэтым джентльменам. Так, містер Холмс, мы заручыліся яшчэ падчас нашай першай прагулкі. Хосмер, то бок містер Энджел, ён працаваў касірам у нейкай канторы на Ліденхал-стрыт. І ў якой канторы? Гэта самая кепская, я не ведаю. А дзе ён жыве? У яго пакойчык пры канторы. Значыць, і адрасу яго вы не ведаеце. Не, апроч таго, што гэта Ліденхал-стрыт. А куды вы тады дасылалі свае лісты? На пошту на Ліденхал-стрыт, да запатрабавання. Ён казаў, што калі я буду дасылаць іх проста ў кантору, усе клеркі будуць кпіць з яго. Маўляў, лістамі з паненкай абменьваецца. Я прапанавала пісаць яму на друкарцы, як і ён мне, але ён не пагадзіўся і сказаў, што калі я пішу яму, ён адчувае мяне ў гэтых лістах, а калі пачну друкаваць, яму будзе здавацца, што друкарка нас раздзяляе. Уяўляеце, як ён мяне кахаў, містер Холмс, калі хваляваўся нават пра такія дробязі? Гэта шмат пра што сведчыць, прамавіў Холмс. Для мяне ўжо даўно аксіёма тое, што менавіта дробязі непараўнальна важнейшыя за ўсё астатняе. Вы не маглі прыгадаць яшчэ якія-небудзь дробязі пра містера Хосмера Энджела. Ён вельмі сарамлівы чалавек, містер Холмс. Ён наштахвотней прагульваўся са мной увечары, чым удзень, кажучы, што цярпець не можа, калі на яго вочы ўтарапліваюць. Ён вельмі сціплы і шляхетны быў, містер Холмс. У яго нават голас быў мяккі, ціхі. Ён мне расказваў, што праз востры танзеліт у яго ў дзяцінстве апухалі гланды, і з таго часу ў яго слабае горла, таму гаворыць ён перарывіста, амаль шэптам. Ён заўсёды добраапрануты, вельмі ахайна і проста, але ў яго, як і ў мяне, кепскі зрок, і ён носіць зацемненыя акуляры ад яркага святла. Добра. І што адбылося, калі ваш айчым містер Віндыбэнк зноў паехаў у Францыю? Тады містер Энджел зноў зазірнуў да нас і прапанаваў мне ажаніцца, пакуль ён не вярнуўся. Ён так гарача прасіў мяне, нават прымусіў паклясціся на Бібліі, што я заўжды буду яму вернай, што б не здарылася. Мама сказала, што ён правільна зрабіў, прымусіўшы мяне паклясціся. Маўляў, гэта яскрава сведчыць пра ягоную жарсць. Мама ад пачатку была да яго надзвычай прыхільная і захаплялася ім нават больш, чым я. Калі яны ўжо планавалі нашае вяселле проста на гэты тыдзень, я спыталася, як быць з бацькам. Але яны абодва загадалі мне гэтым не пераймацца, а проста расказаць яму пасля, а мама паабяцала сама ўсё залагодзіць. Мне гэта не вельмі спадабалася, містер Холмс. Канечне, смешна, што я пытаюся ягонага дазволу, каб адлучыцца з дому. Ён жа ўсяго на некалькі гадоў за мяне старэйшы, але я не хачу хлусіць, пра што б там ні было. Таму я напісала яму ў Бардо, дзе ў іхнай кампаніі французскае аддзяленне, але ліст вярнуўся назад акурат у раніцу майго вяселля. Ліст не заспеў его так? Правільна, сэр. Ён выехаў у Англію перад самым прыходам ліста. Вось дык мне пашанцавала. Значыць, вашае вяселле было прызначанае на пятніцу. Вянчанне ў царкве планавалася? Так, сэр, але даволі сціплае, у царкве Хрыста Збаўцы побач з Кінгс-Крос. А пасля мы мелі паснедаць у гатэлі Сент-Панкрас. Хосмер прыехаў па нас у кэбе, у які селі мы з мамай, а мой жаніх паехаў следам у рамізніцкім экіпажы, адзіным, які апынуўся тады на вуліцы. Спачатку нам трэба было ў царкву, і калі рамізнік пад'ехаў, мы пачакалі Хосмера, каб ён падаў нам руку, але з экіпажа ніхто не выйшаў. Кэбмен спусціўся і зазірнуў у сярэдзіну, але там было пуста. Кэбмен сказаў, што не можа ўявіць, куды падзеўся Хосмер, бо на ўласныя вочы бачыў, як той сядаў у экіпаж. Гэта адбылося ў мінулую пятніцу, містер Холмс, і з таго часу я не пачула і не даведалася нічога, што магло б праліць святло на ягонае знікненне. Вас, відавочна, абурыў такі скандал, заўважыў Холмс. О, не, сэр.
Гэта было з яго боку так па-добраму і так прыстойна пакінуць мяне такім чынам. Ён жа ўсю раніцу перад гэтым паўтараў мне: што б ні здарылася, будзь верная мне, нават калі штосьці нечаканае разлучыць нас, заўсёды памятай, што паклялася мне, а я рана ці позна запатрабую выканання гэтай клятвы. Дзіўная размова перад вяселлем, я згодная, але тое, што здарылася пасля, надае ёй сэнс. Бясспрэчна, так і ёсць. На вашую думку, з ім раптоўна адбылася бяда? Так, сэр. Я ўпэўненая, што ён прадчуваў небяспеку, іначай не гаварыў бы мне такога. І я думаю, што прадчуванне ягонае спраўдзілася. І вы не ўяўляеце, што з ім магло здарыцца? Зусім не ўяўляю. Яшчэ адно пытанне. Як гэта ўспрыняла вашая маці? Яна разлавалася і загадала мне больш не ўспамінаць пра гэта. А ваш айчым, вы яму сказалі? Сказала. І ён пагадзіўся са мной, што штосьці здарылася і што ён мусіць вярнуцца. Які сэнс прывадзіць дзяўчыну пад самыя дзверы царквы і тут жа кідаць? Так ён сказаў. Калі б ён, напрыклад, пазычыў у мяне грошай альбо ажаніўся са мною, каб мае грошы прысабечыць, гэта мела б сэнс. Але Хосмер вельмі далікатны што да грошай і ніколі нават шылінга ў мяне не браў. Тады што ж усё-ткі здарылася? Чаму ён не піша? Ох, я проста вар'яцею пра гэта думаючы, а ўначы вачэй не магу заплюшчыць. Місс Сазерленд выцягнула з муфты маленькую насоўку і няцэшна ў яе зарыдала. «Я вазьмуся за вашую справу», – сказаў Холмс, падымаючыся, «і не сумняюся, што пэўнага выніку мы дасягнем. Даверцеся мне і не думайце больш пра гэта. І перш за ўсё пастарайцеся зрабіць так, каб містер Хосмер Энджел знік з вашай памяці, як ён знік з вашага жыцця. Значыць, вы думаеце, што я больш яго не ўбачу? Баюся, што не. Але што з ім здарылася? Дазвольце мне гэта высветліць. Мне спатрэбіцца дакладнае апісанне джентльмена і ўсе ягоныя лісты, якія вы зможаце мне даверыць. Я давала аб'яву пра яго суботні кронікл, сказала наша кліентка. Вось выразка, а вось 4 лісты ад яго. Дзякую. А ваш адрас? Lion Place, 31 Кембервелл. І я так разумею, свайго адрасу містер Энджел вам не даваў. А дзе працуе ваш бацька? Ён прадае віно фірмы Westhouse Мербэнк, буйнога імпарцёра вінаю з Фенчерч-стрыт. Дзякуй. Вы выклалі ўсё вельмі ясна. Пакіньце паперы тут і паслухайцеся парады, якую я вам даў. Няхай усё, што адбылося, застанецца для вас таямніцай. Не давайце гэтаму паўплываць на вашае жыццё. Вельмі міла з вашага боку, містер Холмс, але я так не змагу. Я буду вернай Энджелу. Ён не расчаруецца ўва мне па вяртанні. Нягледзячы на недарэчны капялюшак і пуставаты твар, прастадушная вера нашай візіцёркі надавала ёй нейкай высакароднасці, якая міжволі выклікала павагу. Яна пакінула невялікі пачак лістоў на стале і сышла, паабяцаўшы вярнуцца, калі б яе не паклікалі. Колькі хвілінаў Шэрлак Холмс сядзеў моўчкі, звёўшы разам кончыкі пальцаў, выцягнуўшы ногі і гледзячы ў столь. Потым зняў з паліцы старую бліскучую люльку свайго зайсёднага дарадцу, раскурыў яе і, ахутаны шчыльнымі колцамі блакітнаватага дыму, адкінуўся на спінку фаталя з выразам бясконцае стомы на твары. «Вельмі цікавы экземпляр гэтая дзяўчына», – сказаў ён. «Яна нашмат цікавейшая, чым яе маленькая справа, даволі банальная, дарэчы. Вы знойдзеце аналагічныя выпадкі, калі зірняце ў мой каталог. Андовер, 1877 год, штосьці падобнае ў Гаазе летась. Ідэя старая, але тут адна-дзве дэталі былі для мяне нечаканымі. І ўсё адно дзяўчына выклікае больш думак. Відаць, вы ўбачылі ў ёй шмат таго, што прайшло міма мяне?» – заўважыў я. «Не прайшло, проста не ўсведамілася, Айвотсан. Вы не ведаеце, куды глядзець, таму прапускаеце ўсё важнае. Мне ніяк не ўдаецца данесці да вас, як шмат могуць расказаць рукавы, пазногці вялікіх пальцаў і якія важныя сведчанні завязаныя на шнурках у абутку. Давайце падумаем, што можна зразумець, зірнуўшы на нашу кліентку. Апішыце яе. Ну, на ёй быў шыракаполы травяніста-зялёны саламяны капялюш з нейкім чырвоным пяром пад цэглу. Чорны жакет, расшыты чорным бісерам і з устаўкамі з чорнага гагату. Карычневая сукенка, цямнейшая за кафейную, абшытая пурпуравым плісам на каўняры і рукавах. Шэрыя пальчаткі, указальны палец правай працёрты. Абутку не разглядзеў. Яна носіць маленькія залатыя завушніцы ў форме колцаў і ўвогуле ўвасабляе сабою дабрабыт васёй яго пошласці, міралюбнасці і бесклапатнасці. Холмс мякка пляснуў у далоні і засмяяўся. «Клянуся, Уотсан, вы робіце немалыя паспехі, бо заўважылі вельмі шмат. Так вы прапусцілі ўсё важнае, але злавілі прынцып. Да таго ж у вас учепістае вока на колеры.
Ніколі не давярайце агульнаму ўражанню, засяроджвайцеся на дэталях. У жанчын я заўсёды спярша гляджу на рукавы. Пра мужчыну, магчыма, болей скажа стан нагавіцаў на каленях. Як вы і сказалі, у гэтай жанчыны рукавы абшытыя плісам, на якім лёгка застаюцца разнастайныя сляды. Двайная лінія над запясцем у тым месцы, якім машыністкі звычайна абапіраюцца аб стол, пазнаецца адразу. Швейная машына ручнога тыпу пакідае падобныя сляды, але толькі на левым рукаве і ў месцы самым далёкім ад вялікага пальца. У нашай жа кліенткі лінія ідзе па ўсім унутраным баку запясця. Ну і заўважыўшы след ад пенсне на яе носе, я насмелюся выказаць здагадку пра блізарукасць і друкарку, што я, здаецца, здзівіла. Гэта і мяне здзівіла. Але ж гэта відавачна, а вось калі я здзівіўся і зацікавіўся. Паглядзеўшы ўніз, я ўбачыў, што яе боты, хоць і падобныя паміж сабой, але тым не менш непарныя. У аднаго мысок аздоблены, у другога не. Адзін бот зашпілены на 2 ніжнія гузікі з 5, а другі на першы, трэці і 5. І калі бачыш ледзі у астатнім акуратна апранутую, якая выйшла з дому ў няпарным абутку, зашпіленым на палову гузікаў, выснова пра тое, што яна прыбегла сюды ў спешцы, не патрабуе вялікіх разумовых высілкаў. А яшчэ што? Спытаў я з гарачай цікаўнасцю, якую заўсёды выклікалі ў мяне вострыя развагі сябра. Я мімаходзь адзначыў самаму сабе, што яна напісала нейкую цыдулку перад тым, як выйсці з дому, але ўжо пасля таго, як цалкам апранулася. Вы заўважылі, што ўказальны палец на яе правай пальчатцы працёрты, але, мабыць, не ўбачылі плямаў фіялетавага атраманту на абедзвюх пальчатках. Я напісала, вельмі спяшаючыся, і абмакнула ручку ў чарніліцу занадта глыбока. Гэта хутчэй за ўсё адбылося сёння раніцай, іначай пляма на пальцы не была б такой выразнай. Карацей, усё гэта забаўна, хоць і вельмі проста, Отсан, але варта вярнуцца да справы. Не маглі б вы зачытаць мне апісанне містера Хосмера Энджела, змешчанае ў абвестцы пра знікненне? Я паднёс да святла вузкую палоску паперы. «Згубіся», гаварылася ў нататцы. Раніцай 14 джентльмен на імя Хосмер Энджел. Рост – прыкладна 5 футаў і 7 цаляў. Целасклад моцны, колер твару жаўтаваты, валасы чорныя, густыя, з невялікай пралысінай на макаўцы, чорныя вусы і бакенбарды. Цёмныя акуляры, лёгкая няправільнасць вымаўлення. Калі яго бачылі апошні раз, быў апрануты ў абшыты шоўкам чорны сурдут, чорную камізэльку з альбертаўскім ланцужком і нагавіцы з харыскага цвіду, з карычневымі крагамі паўзверх кангрэсаў. Вядома, што працаваў у канторы на Ліденхал-стрыт. Калі хто-небудзь мае звесткі. Дастаткова, перапыніў мяне Холмс і, слізгаючы по зіркам па лістах, дадаў. А лісты вельмі банальныя, у іх няма нічога, што паведаміла б нам пра містера Энджела, апроч таго, што аднойчы ён працытаваў Бальзака. Зрэшты, ёсць адна асаблівасць, якая несумненна кінецца вам у вочы. Яны напісаныя на друкарцы, адзначыў я. Не толькі самі лісты, нават подпіс надрукаваны. Паглядзіце на гэтае акуратнае Хосмер Энджел унізе. Яшчэ тут дата, але ніякага адрасу апроч Ліденхал-стрыт, а гэта даволі цьмяна. І вось гэтая дэталь выклікае вельмі пэўныя здагадкі. Я б нават назваў яе вырашальнай. У чым? Дружа, толькі не кажаце мне, што вы не бачыце, як цесна гэта звязана з разгадкаю. Не ўпэўнены. Хіба што ён хацеў, каб у яго была магчымасць не прызнаць свой подпіс, калі будзе распачатая справа пра невыкананыя абавязанні. Не, рэч не ў тым. Карацей, зараз я напішу 2 лісты, якія ўсё вырашаць. Першы ў адну кантору ў Сіці, а другі айчыму маладой ледзі, містеру Віндыбенку, з просьбай прыйсці да нас заўтра о 6. Нам жа варта паразмаўляць са сваякамі-мужчынамі юнай ледзі. А пакуль адказы не прыйдуць, нам з вамі, доктар, рабіць няма чаго. Таму на пэўны час мы можам адкласці нашу маленькую справу ў шуфляду. Я так часта бачу тонкую праніклівасць майго сябра, калі трэба было разважаць, і яго надзвычайную энергію, калі надыходзіў час дзейнічаць, што вырашыў. У Холмса важкія падставы для важнасці ў дачыненні да дзіўнай таямніцы, якую яго папрасілі раскрыць. Толькі аднойчы ён пацерпеў паразу ў скандале з каралём Багеміі і фатаграфіяй Ірэн Адлер. Але ўспамінаючы таямнічыя падзеі знаку 4 і дзіўныя абставіны эцюду пунцавым, я разумею, што клубок таямніцаў павінен быць сапраўды надзвычайным, каб яго не змог разблытаць Холмс. Ён усё яшчэ пыхкаў сваёй люлькай з чорнай гліны, калі я сыходзіў ад яго,
Упэўнены, што калі наступнага вечару прыйду зноў, у ягоных руках ужо будуць усе ніткі, якія прывядуць нас да асобы зніклага жаніха міс Мэры Сазерленд. Уласныя справы на час адцягнулі маю ўвагу, таму цэлы наступны дзень я прабавіў ля ложка цяжка хворага пацыента. Было ўжо амаль 6, калі я ўрэшце вызваліўся, ускочыў у двухколку і паехаў на Бейкер-стрыт, крыху пабойваючыся, што спазніўся і не папрысутнічаю пры развязцы гэтай маленькай таямніцы. Але я заспеў Шэрлака Холмса ў адзіноце і напаўсоннага. Яго доўгае худое цела скурчылася ў глыбокім фатэлі. Грозны шыхт колбаў і шклянак і яскравы востры пах салянай кіслаты сведчыў пра тое, што ён цэлы дзень займаўся хімічнымі доследамі, якія так любіў. «Ну што атрымалася?» – спытаў я, ледзь увайшоўшы. «Так, гэта быў бісульфат едкага барыту». «Ды не я пра загадку», – усклікнуў я. «А гэта? А я думаў пра соль, з якой цяпер працую». Ды не было ніякай загадкі ў гэтай справе, проста, як я вам учора казаў, пэўныя моманты мяне зацікавілі. Вось толькі няма, на жаль, такога закону, які мог бы пакараць нягодніка. Дык хто ён такі і навошта збег ад міс Сазерленд? Не паспеў Холмс адказаць, як з-перад пакоя пачуліся цяжкія крокі і ў дзверы пастукалі. «Гэта айчым маладой лэдзі, містер Джеймс Віндыбэнк», – сказаў Холмс. «Ён напісаў мне, што будзе а 6. Прашу». У пакой зайшоў моцна складзены сярэдняга росту мужчына гадоў 30 з чыста паголеным жаўтаватым тварам. Манеры яго былі мяккія і прыемныя, а шэрыя вочы глядзелі востра і пранікліва. Ён па чарзе запытальна паглядзеў на нас з Холмсам, паклаў свой бліскучы цыліндр на буфет і, злёгку пакланіўшыся, падышоў да найбліжэйшага крэсла. «Добры вечар, містер Віндыбэнк», – прамавіў Холмс. «Думаю, гэты друкаваны ліст з прызначэннем сустрэчы на 6 гадзіну прыйшоў мне ад вас?» «Так, сэр. Баюся, я трохі спазніўся, але вы ж разумееце, я не заўсёды належу сабе. Мне вельмі шкада, што міс Сазерленд патурбавала вас гэтай недарэчнай справай. Я ўпэўнены, што не варта сваё смецце на чужы сметнік вынасіць. Я быў катэгарычна супраць таго, каб яна звярталася да вас, але, як вы, мабыць, паспелі заўважыць, яна вельмі імпульсіўная і нервовая дзяўчына, і яе цяжка ўтрымаць, калі яна на штосьці наважылася. Безумоўна, супраць вас я не моцна пярэчыў, бо вы не звязаныя з афіцыйнай паліцыяй, але не вельмі прыемна, калі такое сямейнае гора робіцца вядомым усім. Да таго ж гэта марнаванне грошай, бо, думаю, вы не зможаце адшукаць гэтага Хосмера Энджела. Наадварот, спакойна адказаў Холмс. У мяне ёсць усе падставы думаць, што ў гэтым я дасягну паспеху. Містер Віндыбэнк моцна здрыгануўся і выпусціў пальчаткі з рук. «Рады гэта чуць», – сказаў ён. «Цікавая штука», – заўважыў Холмс. «Шрыфт друкаркі настолькі ж індывідуальны, як чалавечы пачырк. Калі выключыць выпадак, што машынкі цалкам новыя, вы не знойдзеце дзвюх, якія друкавалі б аднолькава. Адны літары зношваюцца болей за астатнія, другія толькі з аднаго боку. У вашым лістце, містер Віндыбэнк, усе літары «Е» расплываюцца, а ў літараў «Р» кепска фарбуецца ніжняя частка. Ёсць яшчэ 14 іншых прыкметаў, але гэтыя дзве найбольш відавочныя. У нашай канторы на гэтай друкарцы пішуцца ўсе лісты, безумоўна, яна крыху знасілася, адказаў наш госць, уважліва гледзячы на Холмса вузкімі светлымі вачыма. А цяпер, містер Віндыбэнк, казаў Холмс далей, я пакажу вам нешта сапраўды цікавае. Я збіраюся напісаць невялічкую манаграфію пра то, як друкаркі дапамагаюць здзяйсняць злачынствы. Звярніце, калі ласка, увагу. У мяне тут 4 лісты, дасланыя, як заяўлена, зніклым містерам Энджелам. Усе яны напісаныя на друкарцы. І што мы тут бачым? Не толькі расплывістыя «Е», не толькі непрафарбаваныя «Р». Калі вы скарыстаецеся маёй лупаю, то ўбачыце, што тут прысутнічаюць і астатнія 14 прыкметаў, пра якія я згадваў. Містер Віндыбэнк ускочыў з крэсла і схапіў цыліндр. «Я не магу марнаваць час на такія дзіўныя размовы, містер Холмс», – сказаў ён. «Калі вы можаце злавіць таго чалавека, то злавіце і, калі ласка, паведаміце мне, калі гэта адбудзецца». «Абавязкова», – адказаў Холмс, робячы крок да дзвярэй і замыкаючы іх на ключ. «Паведамляю, я яго злавіў». «Што, як?» – ускрыкнуў містер Віндыбэнк, збялеўшы як палатно і спалохана, азіраючыся, нібыта звер, загнаны ў пастку. «О, не трэба так, праўда, не трэба», – ветліва прамавіў Холмс. «У вас не атрымаецца выкруціцца, містер Віндыбэнк. Усё, што адбылося, больш чым празрыста. І вы зрабілі мне вельмі кепскі камплімент, сказаўшы, што я не змагу вырашыць такую простую праблему. Вось такія справы. Сядайце і давайце ўсё гэта абмеркуем».
Госць паваліўся на крэсла смяротна бледны з крупелькамі поту на ілбе. «Я не зрабіў нічога незаконнага», заікаючыся, сказаў ён. «Так, вельмі баюся, што гэта праўда. Але паміж намі, містер Віндыбэнк, гэта быў самы жорсткі, эгаістычны і бездушны фокус, безумоўна, ў вашай вагавой катэгорыі, які я калі-небудзь бачыў. Дазвольце мне прабегчыся па падзеях і па праўцы, калі я раптам памылюся». Віндыбэнк скурчыўся на крэсле, апусціўшы галаву на грудзі, відавачна, цалкам знішчаны. Холмс паклаў ногі на камінную дошку і, адкінуўшыся назад і засунуўшы рукі ў кішэні, пачаў расказваць. Здавалася, больш сабе, чым нам. Мужчына ажаніўся з жанчынай, нашмат старэйшай за яго, каб займець яе грошы. Таксама ён з задавальненнем карыстаецца даходам сваёй падчаркі, бо яна жыве з імі. Для людзей іхнага класу гэта значная сума. І яе страта адчувальна ударыць па іх становішчы. Варта пастарацца, каб гэтага не здарылася, правда? Падчарка ставіцца да такога стану рэчаў добра і прыязна, але яна па-свойму сентыментальная і чулівая, таму відавочна, што пры яе прывабных якасцях і наяўнасці невялікага даходу яна нядоўга будзе адна. А яе замуства азначае страту сотні фунтаў у год. Як яе айчым можа гэтага пазбегнуць? Самае лёгкае трымаць яе дома і забараніць знаёміцца з людзьмі яе ўзросту. Але ён хутка разумее, што гэта працягнецца нядоўга. Дзяўчына пачынае ўпарціцца, настойваць на сваіх правах і ўрэшце паведамляе, што збіраецца пайсці на нейкі там баль. І што ж робіць яе кемлівы айчым? Ён прыдумляе план, які робіць гонар яго розуму, але не сэрцу. Зведама і з дапамогай жонкі ён мяняе выгляд. Хавае праніклівыя вочы за цёмнымі акулярамі, наклейвае на твар вусы і пышныя бакенбарды, глушыць свой звонкі голас да мяккага шэпту і, абаронен ад выкрыцця яшчэ і блізарукасцю падчаркі, паўстае перад ёю як містер Хосмер Энджел, каб не падпускаць да яе іншых кавалераў, зрабіўшыся такім самаму. Спачатку гэта быў проста жарт. Амаль прастагнаў наш госць. Мы і падумаць не маглі, што яна захопіцца да такой ступені. Можа, і не маглі. У любым выпадку маладая лэдзі захапілася моцна, а ўпэўненасць, што айчым цяпер у Францыі, перашкодзіла хаця б на хвіліну западозрыць яго ў падмане. Яна была вельмі ўсцэшаная ўвагай джентльмена, а гучнае захапленне маці падагрэла яе сімпатыю. Містер Энджел пачынае званіць, бо цудоўна разумее, што справа выгарыць, калі рухаць яе ў патрэбным кірунку. Пачынаюцца спатканні, а потым адбываюцца і заручыны, пакліканыя канчаткова адвярнуць дзяўчыну ад каго-кольвек. Але падман не мог цягнуцца вечна. Гэтыя фальшывыя паездкі ў Францыю прынасілі шмат нязручнасці. Штука была ў тым, каб скончыць справу вельмі драматычна і зрабіць на маладую лэдзі такое глыбокае ўражанне, каб я на пэўны час і не думала глядзець на кагосьці яшчэ. Адсюль клятвы вернасці на Бібліі і намёкі на тое, што проста ў дзень вяселля можа раптоўна нешта здарыцца. Джеймс Віндыбэнк хацеў, каб міс Сазерленд была прывязаная да Хосмера Энджела, і, не ведаючы нічога пра ягоны лёс, прынамсі гадоў 10, не звяртала ўвагі на іншых мужчынаў. Ён давёў яе да дзвярэй царквы, але далей ісці не мог, таму без асаблівых цяжкасцяў выпарыўся, выкарыстаўшы стары фокус. Зайшоў праз адны дзверы экіпажа, а выйшаў праз іншыя. Думаю, я правільна ўзнавіў хаду падзеяў, містер Віндыбэнк. Наш госць тым часам крыху апамятаюся і ўстаў з крэсла з халоднай усмешкай на бледным твары. Можа так, а можа і не, містер Холмс, сказаў ён. Але калі вы такі ўжо разумны, вы скіміце і тое, што закон тут парушаеце вы, а не я. Я нічога супрацьзаконнага не рабіў ад пачатку, а вось вы, замкнуўшы дзверы, даяце падставы для пераследу за гвалт і прымус. Так, маеце рацыю, па законе вам нічога не зробіш, сказаў Холмс, адмыкаючы і расчыняючы дзверы. Але няма чалавека, які заслугаваў бы пакарання больш, чым вы. Калі б у гэтай дзяўчыны быў бацька ці сябар, ён мусіў бы добра адхвастаць вас бізунам. На твары Віндыбэнка праслізнула з'едлівая ўсмешка, і Холмс, убачыўшы яе, успыхнуў. «Ах, вось як», — сказаў ён. «Што ж, гэта не ўваходзіць у мае абавязкі, але паляўнічы бізун так блізка, што я, бадай, зраблю сабе прыёмнасць». Холмс зрабіў 2 крокі, але не паспеў ён узяць бізун, як цяжкія крокі пагрукалі па лесвіцы, гучна стукнулі ўваходныя дзверы, і мы ўбачылі ў акно, як містер Віндыбэнк на мяжы сваёй хуткасці збягае ўніз па вуліцы. «Вось жа бессардэчны нягоднік», — засмяяўся Холмс, зноў сядаючы ў фатэль. «Гэты малойчык будзе ўчыняць злачынства за злачынствам, пакуль не дакоціцца да шыбеніцы». А справа ў нічым не была пазбаўленая цікавасці, трэба прызнаць.
Я змог прасачыць не ўсе вашыя развагі, заўважыў я. Ну тое, што ў містера Энджела былі прычыны для такіх дзіўных павадзінаў, было зразумела з самага пачатку. Гэтаксама было зразумела, што адзіны, каму ўсё гэта было выгадна. Айчым маладой ладзі. А тое, што гэтыя двое мужчынаў ніколі не сустракаліся і адзін з'яўляўся толькі тады, калі другі адсутнічаў, кідалася ў вочы. Потым акуляры, дзіўны голас, кусцістыя бакенбарды — усё гэта падказвала думку пра пераапрананне. Падазрэнні пацвярджала ягоная дзіўная звычка друкаваць свой подпіс. Гэта дазволіла зрабіць выснову, што почырк яго настолькі знаёмы міс Сазерленд, што яна пазнае яго з першай літары. Як бачыце, усе гэтыя асобныя факты, разам з безліччю драбнейшых, вялі ў адным і тым жа кірунку. А як вы іх праверылі? Калі ўжо заўважыў мой дарагі сябра, пацвярджанні знайсці няцяжка. Мне знаёмая кантора, дзе працуе гэты джентльмен. З апісання зніклага, змешчанага ў газеце, я прыбраў усё, што магло быць вынікам пераапранання, бакенбарды, ціхі голас, яго ў кантору, папрасіўшы паведаміць мне, ці адпавядае гэтаму апісанню хто-небудзь з іх супрацоўнікаў. Таксама я заўважыў асаблівасці друкаркі і даслаў ліст у кантору самому Віндыбэнку з просьбай прыйсці сюды. Як я і разлічваў, адказ ён надрукаваў, што дазволіла пабачыць усе гэтыя дробныя, але характэрныя дэфекты. Той самай поштай я атрымаў ліст з Вестхаус і Мербэнк на Фенчерч-стрыт аб тым, што маё апісанне да драбніцаў падыходзіць іх супрацоўніку Джеймсу Віндыбэнку. Вось і ўсё. А міс Сазерленд? Калі б я і расказаў, яна б не паверыла. Можа, вы памятаеце старое персідскае выслаўе. Небяспека чакае таго, хто забярэ ад тыгрыцы яе дзіцяня, роўна як і таго, хто пазбавіць жанчыну ілюзій. У Хафіза не менш здаровага сэнсу, чым у Гарацыя, і гэтак жа шмат ведання жыцця, пераклала Кацярына Мацеевская. Таямніца Боскамскай даліны. Аднаго ранку, калі мы з жонкай снедалі, служанка прынесла тэлеграму ад Шерлака Холмса. Вось што ў ёй было. Можаце вызваліцца на 2 дні. Мяне толькі што выклікалі на захад Англіі ў сувязі з трагедыяй у Боскамскай даліне. Буду рады, калі далучыцеся. Паветра і пейзаж цудоўныя. Ад'езд з Падынгтана ў 11:15. Што ты на гэта скажаш, мілы? Спытала жонка, зірнуўшы мне проста ў твар. Паедзеш? Нават не ведаю. У мяне даволі шмат пацыентаў. Ох, Анструтер ахвотна іх прыме. Апошнім часам ты ніяк пабляднеў. Думаю, перамены пойдуць табе на карысць, да таго ж ты заўсёды цікавіўся расследаваннямі містера Холмса. Было б няветліва імі не цікавіцца, асабліва ўлічваючы, што падарыла мне адно з іх, адказаў я. Але калі я паеду, то трэба зараз жа збірацца. Засталось усяго паўгадзіны. Мой досвед лагернага жыцця ў Афганістане меў прынамсі адну перавагу. Ён зрабіў мяне лёгкім па пад'ём і заўсёды гатовым да падарожжаў. Патрэба ў мяне няшмат, усе яны простыя, а таму я пагрузіў сакваяж у кэб і прыехаў на вакзал Падынгтан нават раней, чым збіраўся. Шерлак Холмс ужо мераў крокамі платформу, а яго высокая хударлявая фігура у доўгім шэрым дарожным плашчы і шчыльным кепі здавалася яшчэ худзейшай і вышэйшай. «Як цудоўна, што вы прыйшлі, Отсан», — сказаў ён. «Зусім іншая рэч, калі побач ёсць чалавек, якому можна цалкам давяраць. Мясцовыя звычайна альбо нічога не робяць, альбо ставяцца да справы перадузята. Займіце 2 бакавыя месцы, а я пайду па білеты». У вагоне было зусім пуста, калі не лічыць неверагодныя стосы прынесеных Холмсам газет. Сярод усяго гэтага хламу сядзеў сам Холмс і чытаў, час ад часу перарываючыся, каб нешта занатаваць альбо абдумаць. Калі мы міналі Рэдынг, ён раптам змяў газеты ў вялікі ком і закінуў у багажную сетку. «Вы чулі што-небудзь пра нашую справу?» — спытаў ён. «Ні слова. Я некалькі дзён не чытаў газет. Ланданская прэса вялікіх артыкулаў пра яе не змяшчала. Я толькі што праглядзеў усе нядаўнія газеты, каб даведацца пра падрабязнасці, і зразумеў, што гэта адна з тых простых справаў, якія выяўляюцца надзвычай складанымі. Гучыць парадаксальна. Але па сутнасці гэта чыстая праўда. У самой незвычайнасці справы часцей за ўсё схаваны ключ. Чым больш невыразнае і банальнае злачынства, тым цяжэй у ім разабрацца. У любым разе ў нашай справе супраць сына забітага высунутае сур'ёзнае абвінавачанне. Значыць, забойства. Ну, гіпатэтычна яно і ёсць, але пакуль я не ўбачу ўсё на ўласныя вочы, нічога сцвярджаць не буду. Зараз я ў некалькіх словах паспрабую абмаляваць вам сваё бачанне. Боскамская даліна — гэта вясковая мясцовасць непадалёк ад Роса ў Херэфардшыры.
Найбуйнейшыя зямельныя ўладанні ў гэтым рэгіёне мае містер Джон Тэрнер, які зарабіў багацце ў Аўстраліі і колькі гадаў таму вярнуўся на радзіму. Адну з яго фермаў, а менавіта Хаттерлі, арандавы містер Чарльз Маккарці, які таксама прыехаў з Аўстраліі. Яны пазнаёміліся ў калоніях, а таму не дзіўна, што, пераехаўшы сюды, пасяліліся як мага бліжэй адзін да аднаго. Тэрнер быў, відаць, багацейшы, а таму Маккарці зрабіўся яго арандатарам, аднак гэта, здаецца, не перашкодзіла ім па-ранейшаму сябраваць і часта сустракацца. У Маккарці ёсць сын, 18гадовы хлопец, а ў Тэрнера адзіная дачка таго ж узросту, жонкі ж у абодвух памерлі. Яны, здавалася, пазбягалі суседніх ангельскіх сям'яў і вялі самотнае жыццё, хаця абодва Маккарці любілі спорт і часта наведвалі скачкі. Маккарці трымалі двух слуг, мужчыну і жанчыну. У Тэрнера гаспадарка большая, не менш за паўтузіна прыслугі. Вось і ўсё, што я даведаўся пра дзве сям'і. Перайдзем да фактаў. 3 чэрвеня, то бок у мінулы панядзелак, Маккарці каля 3 гадзінаў дня пакінуў Хаттерлі і спусціўся да Боскамскага става, невялікага вадаёма, утворанага разлівам ручая, што цячэ праз Боскамскую даліну. Раніцай ён з'ездзіў у Рос разам са слугой, якому потым сказаў, што вельмі спяшаецца на важную сустрэчу, прызначаную на 3 гадзіны. Жывым з гэтай сустрэчы ён не вярнуўся. Ад фермерскага дома Хаттерлі да Боскамскага става чвэрць мілі, і 2 чалавекі бачылі, як Маккарці ішоў да вадаёма. Старая жанчына, чыё імя не згадвалася, і Ільям Крэўдэр, ляснік містера Тэрнера. Абодва засведчылі, што Маккарці быў адзін. Ляснік дадаў, што праз некалькі хвілінаў пасля містера Маккарці ён убачыў яго сына Джеймса, які ішоў у тым самым кірунку з ружом. Наколькі ён помніць, бацька на той момант яшчэ не знік з поля зроку, і сын спрабаваў яго дагнаць. Пра гэтую сустрэчу ляснік амаль забыў, але тым самым вечарам пачуў пра трагедыю. Пасля Ільяма Крэўдэра абодвух Маккарці бачылі яшчэ раз. Боскамскі стаў аточаны густым лесам, а ўздоўж яго берага цягнецца вузкая палоска травы і чароту. 14гадовая Пэйшэнс Моран, дачка брамніка, што служыць у боскамскім маёнтку, акурат збірала ў лесе кветкі. Яна сцвярджае, што на ўскрайку лесу лясамай бачыла містера Маккарці і яго сына, якія, як ёй здалося, моцна сварыліся. Яна чула, як Маккарці старэйшы на сына груба лаяўся і заўважыла, як той замахнуўся на бацьку. Іх спрэчка так напалохала дзяўчынку, што яна пабегла дадому і з жахам расказала маці пра сустрэчу з 2 Маккарці, якія сварацца ля Боскамскага става і збіраюцца, відаць, пабіцца. Тут жа да іх прыбег малодшы Маккарці, які сказаў, што знайшоў бацьку ў лесе мёртвым і папрасіў у брамніка дапамогі. Хлопец быў вельмі ўзрушаны, без ружа і капелюша, а правая рукаво яго кашулі было заплямленае свежай крывёй. Брамнік пайшоў за ім і ўбачыў на траве ля става мёртвае цела. Памерламу размазжэрылі чэрап некалькімі ударамі цяжкай тупой прылады. Характар рана ўказваў на тое, што іх маглі нанесці прыкладам ружа, якое належала сыну і валялася цяпер за 2-3 крокі ад трупа. Зразумела, юнака тут жа арыштавалі, у аўторак следства вынесла папярэдні вердыкт на ўмыснае забойства, а ў сераду яго выклікалі ў паліцэйскі суд Роса, які адправіў справу на разгляд суда прысяжных. Вось асноўныя факты, вядомыя коранеру і паліцэйскаму суду. Агіднейшую справу і явіць цяжка, адзначу я. Не помню іншага злачынства, дзе ўскосныя доказы так дакладна паказвалі б на забойцу. Але ўскосныя доказы рэч вельмі ненадзейная. Задуменна прамовіў Холмс. Спачатку здаецца, што яны дакладна сведчаць пра адно, але варта трохі змяніць пункт гледжання, і яны гэтак жа бясспрэчна будуць сведчыць пра нешта іншае. Аднак мушу прызнацца, што ўсё сур'ёзна гаворыць супраць юнака і цалкам магчыма, што забойца ён. Тым не менш многія суседзі і тым ліку міс Тэрнер, дачка мясцовага землеласніка, вераць у яго невінаватасць і нават запрасілі расследаваць злачынства Лестрада. Помніце, мы сустракаліся з ім у справы, апісанай вамі як эцюд у пунцовым. Лестрад, зусім заблытаўшыся, перадаў расследаванне мне. І вось 2 джентльмены сярэдніх гадаў імчаць на захад з хуткасцю 50 міля ў гадзіну, замест таго, каб мірна спажываць дома сняданак. Але баюся, сказаў я, што факты настолькі відавочныя, што вы наўрад ці чаго даб'яцеся. Няма нічога больш падманлівага за відавочныя факты, са смехам адказаў Холмс. Да таго ж, у нас ёсць шанец натрапіць на нейкія відавочныя факты, якія падаліся містеру Лестраду не такімі ўжо відавочнымі.
Вы ведаеце мяне занадта добра, каб лічыць пахвальбой жаданне пацвердзіць альбо абвергнуць яго тэорыю такімі сродкамі, якія ён не здольны не тое, што выкарыстаць, але і проста зразумець. Возьмем першы прыклад, які прыйшоў мне ў галаву. Я магу з упэўненасцю сказаць, што акно ў вашым ванным пакоі размешчанае справа. Але сумняюся, ці заўважыў бы містер Лестрад нават такую відавочную рэч. Але ж як? Дарагі мой сябра, я вельмі добра вас ведаю. Ведаю ўласцівую вам ваенную ахайнасць. Кожнага ранку вы голіцеся, прычым у гэтую пару года пры сонечным святле. Але калі справа ваш твар вельмі чысты, то бліжэй да левай шчакі ўжо бачная нейкая неакуратнасць, а ўся левая сківіца паголеная зусім дрэнна. Няма сумневу, што ў вашым ванным пакоі левы бок асветлены нашмат горш, бо я не веру, каб чалавек з вашымі звычкамі, гледзячы на сябе пры роўным святле, задаволіўся б такім вынікам. Я прывёў гэта як найпрасцэйшы прыклад назірання і ўмення рабіць высновы. У гэтым мой талент, і цалкам магчыма, што ў новым расследаванні ён зможа нам дапамагчы. Падчас дазнання выплыла некалькі вартых увагі дэталяў. Якіх? Выявілася, што хлопца арыштавалі не адразу, а толькі пасля яго вяртання ў Хаттерлі. Калі паліцэйскі інспектар паведаміў яму пра затрыманне, юнак адзначыў, што ён не здзіўлены, бо яго віна вартая такога пакарання. Натуральна, што пасля гэтай заўвагі усе сумневы, якія яшчэ заставаліся ў каранерскага суда, рассеяліся. «Гэта ж прызнанне!» – выгукнуў я. Небо пасля яго макарці засведчыў сваю невінаватасць. Аднак у святле папярэдніх жахлівых падзеяў яго заўвага гучыць больш, чым падазрона. «Наадварот», – сказаў Холмс. «Гэта найярчэйшы пробліск, які я бачу між хмараў. Нават калі ён зусім не вінаваты, ён не можа быць поўным ідыётам і не разумець, што ўсе акалічнасці супраць яго. Калі б арышт яго здзівіў альбо абурыў, такія павадзіны я палічыў бы надзвычай падазронымі, бо і здзіўленне, і абурэнне выглядалі б у гэтай сітуацыі ненатуральна і як найлепш выкрывалі б яго хітрыкі. Такое шчырае прыняцце сітуацыі сведчыць пра тое, што перад намі альбо невінаваты, альбо неверагодна вытрыманы і стойкі чалавек. Што да заўвагі пра віну, то яна падаецца мне натуральнай. Успомніце, яна прагучала ля мёртвага цела бацькі, якому сын, забыўшы пра свой абавязак, у той самы дзень нагаварыў гнеўных словаў і нават, калі верыць дзяўчынцы, чые сведчанні для нас вельмі важныя, падняў на яго руку. У словах юнака мне чуецца раскаянне і самакатаванне, прыкметы хутчэй здаровага, чым абцяжаранага віной розуму. Я пахітаў галавой. Многіх вешалі на падставе менш пераканаўчых доказаў. Не спрачаюся. Больш за тое, многіх вешалі памылкова. А што расказвае сам юнак? Баюся, яго словы абаронцам надта не дапамогуць, хаця некалькі момантаў аповеду прымушаюць задумацца. Зрэшты, вось вам гэты аповед прачытайце самі. Ён выцягнуў са стоса нейкую мясцовую херэфардшырскую газету і, разгарнуўшы, паказаў на абзац, у якім няшчасны юнак расказвае пра сваё бачанне падзеяў. Я ўладкаваўся ў куце вагона і уважліва прачытаў тэкст. Вось пра што там вялося. Быў выкліканы містер Джеймс Маккарці, адзіны сын памерлага, які засведчыў наступнае. 3 апошнія дні я быў у Брысталі і вярнуўся толькі ранкам мінулага панядзелка, 3 чэрвеня. Бацькі ў момант майго вяртання дома не было. Служанка сказала, што ён разам з канюхам Джонам Кобам адправіўся ў роз. Хутка пасля гэтага я пачуў рыпенне двухколкі і, зірнуўшы ў акно, убачыў, як бацька з яе выйшаў і паспешна рушыў з двара, аднак у якім кірунку я не ведаў. Тады я ўзяў ружо і пайшоў у бок боскамскага става, збіраючыся наведаць трусіную паляну, што ляжыць побач. Па дарозе я сустрэў Ільяма Крэўдэра, лесніка, пра што ён згадаў у сваіх паказаннях, але памыліўся, думаючы, што я кіруюся ўслед за бацькам. Я і не здагадваўся, што ён ідзе наперадзе. Дзесьці за 100 ярдаў ад става я пачуў крык «Ахой!». Так звычайна мы з бацькам клікалі адзін аднаго. Я паспяшаўся наперад і ўбачыў яго на беразе. Маё з'яўленне, аднак, вельмі яго здзівіла, і ён груба спытаў, што я тут раблю. У выніку мы перайшлі да ўзаемных абразаў і ледзь не пабіліся, бо нора ў бацькі вельмі гарачы. Зразумеўшы, што яго гнеў не ўтаймаваць, я вырашыў вярнуцца ў Хаттерлі. Не прайшоў я і 150 ярдаў, як пачуў за спінай жахлівы крык і кінуўся назад. Выбегшы на бераг, я ўбачыў бацьку, які паміраў з вусцішнай ранай на галаве. Я адкінуў ружо і прыпадняў яго за плечы, але ў гэты момант ён сканаў.
Некалькі хвілінаў я кленчую перад яго целам, а потым пабег да брамніка містера Тэрнера, бо ён жыў адтуль бліжэй за ўсіх па дапамогу. Калі я падбег да бацькі, то не ўбачыў нікога побач, а таму не ўяўляю, хто нанёс яму смяротнае раненне. Ён не вадзіў шырокіх знаёмстваў, бо быў у пэўнай ступені чалавекам халодным і непрыемным у стасунках. Але, наколькі мне вядома, відавачных варагаў не меў. Больш пра гэтую справу я нічога не ведаю. Ці паведаміў вам бацька што-небудзь перад смерцю? Сведка, ён прармыты тут некалькі словаў, але я здолеў пачуць толькі нешта пра Аратага. Як вы гэта разумееце? Не бачу тут ніякага сэнсу. Думаю, ён трызніў. Пра што вы спрачаліся? Свет, я не хацеў бы пра гэта гаварыць. Баюся, што мушу настойваць. Я і праўда не магу сказаць. Магу вас упэўніць, што з трагедыяй гэта ніяк не звязана. Суд вырашыць сам. Няма патрэбы тлумачыць вам, што адмова адказваць на пытанне вельмі пагоршыць стаўленне да вас суда на наступных пасяджаннях. Сведка, і ўсё ж я мушу адмовіцца адказваць. Я правільна зразумеў, што вы з бацькам звычайна клікалі адзін аднаго клічам Ахой. Усё правільна. Як тады можа быць, што ён паклікаў вас, яшчэ не бачачы і нават не ведаючы, што вы вярнуліся з Брысталя? Не ведаю. Прысяжны, ці заўважылі вы што-небудзь падазронае, калі, пачуўшы крык, вярнуліся і ўбачылі яго смяротныя раны? Сведка, нічога асаблівага. Коранер, што вы маеце на ўвазе? Я выбег на адкрытую прастору, вельмі ўстрывожаны і ўзрушаны, а таму не мог думаць ні пра што іншае апроч бацькі. Аднак я цьмяна прыгадваю, што калі выбег з лесу, справа ад мяне на зямлі нешта ляжала. Здаецца, гэта было нешта шырае, плашч ці нешта такое, можа, плед. Падняўшыся, я паспрабаваў гэтую рэч знайсці, але яе не было. Вы хочаце сказаць, што яна знікла перад тым, як вы пабеглі па дапамогу? Так, яна знікла. Вы не ведаеце, што гэта было. Не, я проста адчуваў, што нешта ляжыць, як далёка ад цела, ярдаў за 12, а ад краю лесу. Прыкладна гэтак жа. То бок, калі гэтая рэч знікла, яна ляжала за тузін ярдаў ад вас, так, але яна была за маёй спінай. На гэтым допыт сведкі скончыўся. Мне здаецца, сказаў я, праглядзеўшы артыкул, што апошнія пытанні коранера да маладога Макарці вельмі суровыя. Ён звяртае ўвагу, прычым не беспадстаўна, на тое, што бацька не мог яго паклікаць, не ўбачыўшы, а таксама на адмову расказаць пра спрэчку і на дзіўны аповед пра апошнія словы памерлага. Усё гэта, як адзначыў коранер, сведчыць супраць сына. Холмс мякка рассмяяўся і расцягнуўся на ўтульным сядзенні. «У вас з коранерам агульная праблема», — сказаў ён. «Вы адкідваеце ўсе паказанні юнака, якія сведчаць на яго карысць. Хіба вы не бачыце, што прыпісваецца яму то занадта моцнае, то занадта слабае ўяўленне? Занадта слабае, калі ён не можа прыдумаць прычыну спрэчкі, якая схіліла б да яго прысяжных, а занадта моцнае, калі ён мог выдумаць неверагодныя згадкі памерлага пра Аратага і гісторыю са зніклым плашчам. Не, я буду трымацца меркавання, што юнак кажа праўду, і паглядзім, куды гэтая гіпотэза нас выведзе. Цяпер я займуся сваім кішэнным петраркам і не скажу пра нашу справу ні слова, пакуль не ўбачу месца дзеяння. У Суіндане паабедаем. Думаю, хвілін праз 20 мы ўжо там будзем. Было каля 4, калі мы, мінуўшы прыгожую страўцкую даліну і шырокі бліскучы северн, апынуліся ўрэшце ў мілым правінцыйным гарадку Рос. На платформе нас чакаў худы, падобны да тхара чалавек, скрытны і хітраваты на выгляд. Нягледзячы на тое, што з павагі да сельскай мясцовасці ён быў апрануты ў светла-карычневы пыльнік і скураныя гамашы, я лёгка пазнаў ім Лестрада са Скотланд-Ярда. Разам з ім мы даехалі да гатэля Герб Херэфарда, дзе для нас быў падрыхтаваны пакой. «Я замовіў экіпаж», — сказаў Лестрад, калі мы сядзелі за кубкам гарбаты. «Ведаючы вашую няўрымслівую натуру, я ўпэўнены, што вы не супакоіцеся, пакуль не трапіце на месца злачынства. Вельмі ласкава і пахвальна з вашага боку», — адказаў Холмс, «але ўсё залежыць ад паказанняў барометра». «Я не зусім разумею», — разгублена пачаў Лестрад. «Што нам паказвае барометр? Ага, 29. На небе ні воблачка і ніякага ветру. У мяне тут цэлы пачак цыгарэтаў, які трэба выкурыць. Да таго ж гэтая канапа нашмат лепшая за тую дрэнь, што звычайна стаіць у вясковых гатэлях. Не думаю, што сёння вечарам захачу скарыстацца вашым экіпажам». Лестрад паблажліва засмяяўся.
Вы, несумненна, ўжо зрабілі нейкія высновы, прачытаўшы газеты, прамовіў ён. Справа простая як палка, і чым больш ёй займаешся, тым прасцейша яна здаецца. Аднак адмаўляць Лэзі нельга, тым больш такой прыёмнай. Яна чула пра вас і хоча ведаць вашае меркаванне, хаця я шмат разоў паўтараў ёй, што вы не зробіце нічога, чаго ўжо не зрабіў я. Божа мой, ля дзвярэй яе экіпаж. Ледзь ён вымавіў гэтыя словы, як у пакой зайшла адна з самых прывабных маладых жанчын, якіх я толькі бачыў. Яе бліскучыя фіялкавыя вочы, трошкі прыадкрытыя вусны і пружавелыя шчокі сведчылі, што праз неадольную трывогу і хваляванне яна страціла сваю натуральную стрыманасць. «Містер Холмс», — усклікнула яна, пераводзячы погляд з яго на мяне і ўрэшце з тонкай жаночай інтуіцыяй спыняючыся на маім сябру. «Я так радая, што вы прыехалі. Я імчала сюды, каб сказаць вам гэта. Я ўпэўненая, што Джеймс нікога не забіваў і хачу, каб вы ўзяліся за маю справу, таксама гэта ведаючы. Не дазваляйце сабе сумнявацца ў ім. Мы знаёмыя з ранняга дзяцінства, і я ведаю ўсе яго недахопы, як ніхто іншы. Ён такі мяккасардэчны, што не пакрыўдзіць і мухі. Усе яго добрыя знаёмыя лічаць абвінавачанне бязглуздым. Спадзяюся, міс Тэрнер, мы дапаможам яго апраўдаць, сказаў Шерлок Холмс. Будзьце ўпэўненыя, я зраблю ўсё, што змагу. Але справаздачы вы ўжо прачыталі, у вас ёсць ужо меркаванне пра падзеі. Можа, гэта нейкая памылка, непаразуменне. Няўжо вы не верыце, што ён не вінаваты? Я думаю, што гэта цалкам магчыма. Вось бачыце, усклікнула яна, ускідваючы галаву і з выклікам гледзячы на Лестрада. Чуеце, надзея ёсць, Лестрад паціснуў плячыма. Баюся, мой калега робіць крыху паспешлівыя высновы, сказаў ён, але ён мае рацыю. Ох, я ведаю, што ён мае рацыю. Джеймс гэтага не рабіў. Што да яго спрэчкі з бацькам, то тут я ўпэўненая. Ён нічога не сказаў кораняру, бо яна была звязаная са мной. Якім жа чынам? Удакладніў Холмс. Цяпер не час штосьці хаваць. Джеймс часта спрачаўся з бацькам наконт мяне. Містер Маккарці вельмі хацеў, каб мы ажаніліся. Мы з Джеймсам заўсёды любілі адно аднаго як брат і сястра, але ён, безумоўна, яшчэ занадта малады, не бачыў жыцця і нічога такога. Натуральна, не планаваў. Пра гэта ён з бацькам і спрачаўся? Думаю, перад смерцю містера Маккарці таксама. А што ваш бацька? Спытаў Холмс. Ён ухваліў бы ваш саюз. Не, ён таксама быў супраць. Ніхто апроч бацькі Джеймса гэтага не хацеў. Тут Холмс кінуў на яе адзін са сваіх праніклівых запытальных позіркаў, і дзяўчына пачырванела. «Дзякуй за звесткі», — сказаў ён. «Магу я ўбачыцца з вашым бацькам, калі зазірну да вас заўтра? Баюся, доктар гэтага не дазволіць». «Доктар? Хіба вы не чулі? У апошнія гады здароўем бацька пахваліцца не мог, а нядаўняя трагедыя зусім яго зламала. Ён злёг, і доктар Ілсан кажа, што яго нервовая сістэма ў катастрафічным стане. Містер Маккарці быў адзіным чалавекам, які ведаў бацьку яшчэ з часоў яго жыцця ў Вікторыі. Ага, у Вікторыі, гэта важна. Так, на залатых капальнях. Несумненна. Там ваш бацька і зарабіў сваё багацце? Ну, канечне. Дзякуй, міс Тэрнер. Вы вельмі мне дапамаглі. Прашу вас, паведаміце заўтра, калі будуць нейкія навіны. Вы, відаць, наведаеце Джеймса ў турме? Калі так, містер Холмс, скажыце яму, калі ласка, што я веру ў яго невінаватасць. Скова, міс Тэрнер. Цяпер я мушу вяртацца, бо бацька хварэе, і яму без мяне кепска. Да сустрэчы, і хай вам у расследаванні дапаможа Бог. Яна выйшла з пакоя гэтак жа паспешна, як і ўвайшла, і хутка мы пачулі рыпанне коло яе экіпажа, які ад'язджаў прэч. «Мне сорамна за вас, Холмс», — напышліва сказаў Лестрад пасля некалькіх хвілінаў маўчання. «Навошта вы далі ёй надзею, якую не зможаце апраўдаць? Я не магу назваць сябе чулівым, але вашыя павадзіны лічу жорсткімі». «Думаю, я ведаю, як апраўдаць Джеймса Маккарці», — сказаў Холмс. «У вас ёсць ордар на наведванне турмы? Безумоўна, але толькі для нас з вамі. Я пераглядзеў сваё рашэнне не выходзіць з дому. Мы яшчэ паспеем сысці на цягнік да Хэрэфарда і сустрэцца з хлопцам?» «Безумоўна. Тады так і зробім. Баюся, Отсан, вы тут засумуеце, але гадзіны праз 2 я вярнуся. Я прайшоўся з імі да станцыі, потым пабадзяўся па вуліцах гарадка і ўрэшце вярнуўся з гатэль, дзе заваліўся на канапу, паспрабаваўшы заняць сябе нейкім бульварным раманчыкам. Але яго банальны сюжэт настолькі прайграваў жахлівай трагедыі, у якой мы спрабавалі разабрацца, што мае думкі ўвесь час пераскоквалі з рамана на рэальныя падзеі, пакуль я ўрэшце не закінуў кнігу ў кут і не аддаўся развагам пра сённяшні дзень. Калі лічыць, што няшчасны юнак гаворыць праўду,
Тады якая чартаўшчына, якая неверагодная і непрадбачаная бяда магла адбыцца ў той прамежак часу, калі ён пакінуў бацьку, а потым пачуў яго крыкі і прыбег на паляну. Гэта было нешта жахлівае, смертаноснае. Але што? Магчыма, характар пашкоджанняў падкіне мне як медыку якую-небудзь ідэю. Я пазваніў і папрасіў прынесці ўсе мясцовыя газеты за апошні тыдзень, у якіх матэрыялы дазнання змяшчаліся даслоўна. У паказаннях хірурга я прачытаў, што цяжкі ўдар тупой зброі раструшчыў трэцюю заднюю цемянную костку і левую частку патылічнай косткі. Я намацаў гэтае месца на сваёй галаве. Відавачна, такі ўдар маглі нанесці толькі ззаду. У пэўным сэнсе гэта сведчыла на карысць абвінавачанага. Бачылі, што падчас спрэчкі ён стаіць да бацькі тварам. Тым не менш, гэта давала няшмат, бо стары мог павярнуцца да яго спінай і атрымаць удар. Але ў любым разе на гэта варта звярнуць увагу Холмса. Потым гэтая дзіўная згадка смяротна параненага пра Аратага. Што яна значыць? Гэта дакладна не трызненне. Чалавек, які памірае ад раптоўнага ўдару, звычайна не трызніць. Не Маккарці, відаць, паспрабаваў патлумачыць, як яго напаткала смерць. Але што ён хацеў сказаць? Я ламаў галаву, спрабуючы знайсці тут хоць які сэнс. А яшчэ гэтая заўважаная маладым Маккарці шырая адзежына. Калі ён сказаў праўду, забойца не толькі згубіў, уцякаючы, нешта са свайго ўбрання, хутчэй за ўсё плашч, але і меў дастаткова нахабства, каб вярнуцца і сцягнуць яго пад самым носам у сына, які менш чым за 10 крокаў кленчыў ля цела бацькі. Як спляліся ў гэтай гісторыі таямніцы і неверагоднасці. Мяне не дзівіла меркаванне Лестрада, аднак я верыў у праніклівасць Шерлака Холмса і не траціў надзеі, тым больш, што новыя факты ўзмацнялі, здавалася, яго ўпэўненасць у невінаватасці маладога Маккарці. Калі Холмс вярнуўся, ужо звечарэла. Ён быў адзін, бо Лестрад спыніўся ў горадзе. Паказанні барометра ўсё яшчэ высокія, зазначыў ён і Прысей. Важна, каб не было ніякага дажджу, пакуль мы не трапім на месца. З іншага боку, злачынца вельмі добра і хітра зрабіў сваю справу, і я не хачу пачынаць расследаванне, не адпачыўшы пасля доўгай дарогі. Я бачыў маладога Маккарці. І што вы ад яго даведаліся? Нічога? Праліў ён нейкае святло на справу? Ніякага. Я схіляўся да думкі, што ён ведае забойцу, але хавае яго ціяе імя, але цяпер мушу прызнаць, што ён здзіўлены не менш за астатніх. Юнак не вельмі кемлівы, хаця з выгляду прыстойны і, думаецца, не сапсаваны. Але я не магу хваліць яго густа, адзначу я, калі ён сапраўды не хоча ажаніцца з такой чароўнай ледзі, як міс Тэрнер. Ах, за ўсім гэтым хаваецца досыць непрыемная гісторыя. Хлопец шалёна, апантана яе кахае, але гады 2 таму, калі ён быў яшчэ зусім дзіцем і кепска ведаў міс Тэрнер, якая 5 гадоў правяла ў пансіянаце, гэты ідыёт не прыдумаў нічога лепшага, як трапіць у лапы адной брыстальскай барменкі і зарэгістраваць з ёй шлюб. Пра гэта ніхто не ведае, але ўявіце, якая гэта шалёная пакута, чуць папрокі за адмову, зрабіць тое, чаго ён усім сэрцам прагне. Але разумее, што гэта немагчыма. Менавіта гэтая пакута, гэтае вар'яцтва прымусіла яго падняць руку і ледзь не ўдарыць бацьку падчас іх апошняй размовы, калі той падштурхоўваў яго зрабіць міс Тэрнер прапанову. З іншага боку, у яго не было магчымасці абараніцца, і калі бацька, пра якога ўсе гавораць як пра чалавека з цяжкім характарам, даведаўся праўду, то тут жа выкінуў бы яго з дому. Апошнія 3 дні ён правёў акурат са сваёй жонкай у Брысталі, і бацька не ведаў, дзе сын. Добра запомніце гэты момант, ён вельмі важны. Але ліха без дабра не бывае, бо Бабарменка, дазнаўшыся з газет пра сур'ёзныя праблемы хлопца і нават магчымае смяротнае пакаранне, тут жа яго кінула, напісаўшы, што на бермудскай верфі ў яе ўжо ёсць муж, а таму іх з Маккарці нічога не звязвае. Думаю, гэтая навіна ўзнагародзіла юнака за ўсе яго пакуты. Але калі ён не вінаваты, хто мог гэта зрабіць? І праўда, хто? Я звярну бы вашу ўвагу на 2 істотныя моманты. Па-першае, забіты мусіў сустрэцца з кімсьці ля става, прычым не са сваім сынам, які тады адсутнічаў, і бацька не ведаў, калі ён вернецца. Па-другое, чулі, што забіты крычаў «Ахой», яшчэ не ведаючы, што сын вярнуўся. Ад гэтых ключавых момантаў усё і залежыць. А цяпер, калі вы не супраць, пагаворым пра Джорджа Мередыта, а драбнейшыя справы пакінем на заўтра. Дажджу, як і прадказваю Холмс, не было. Ранак выдаўся ясны і бясхмарны. У 9 Лестрад забраў нас экіпажам, і мы паехалі да фермы Хатерлі і боскамскага става.
«Сёння прыйшлі кепскія навіны», – сказаў Лестрад. «Кажуць, містер Тэрнер расхварэўся так, што надзеяў амаль не засталося. Ён, відаць, ужо ва ўзросце», – удакладніў Холмс. «Каля 60, але ён падарваў здароўе за мяжой і хварэе ўжо досыць даўно. Нядаўні выпадак усё толькі пагоршыў. Ён даўні сябар Маккарці і магу дадаць яго вялікі дабрадзей, бо я даведаўся, што ферма Хаттерлі здавалася бясплатна». «Праўда? Гэта цікава», – сказаў Холмс. «Канечне, праўда, і дапамагаў яму сотняй іншых спосабаў. Усе тут гавораць пра дабрыню містера Тэрнера да свайго сябра. Вось як. І вас зусім не дзівіць, што гэты Маккарці, у якога, як выявілася, за душой амаль нічога не было і які ўсім абавязаны Тэрнеру, казаў нешта пра жаніцьбу свайго сына з яго дачкой, несумненна, адзінай спадчынніцай маёнтка. Прычым казаў так упэўнена, нібыта варта толькі зрабіць прапанову, і ўсё адразу ж вырашыцца. А яшчэ цікавейшае тое, што Тэрнер, як мы ведаем, гэтага шлюбу не хацеў. Так сказала яго дачка. Якія тут можна зрабіць высновы? «Мы захраслі ў высновах і разборах», – сказаў Лестрад, падміргваючы мне. «Думаю, Холмс, такое паглыбленне ў факты немагчымае без прыцягнення пустых тэорыяў і фантазіяў». «Маеце рацыю», – стрымана сказаў Холмс. «Такое паглыбленне ў факты для вас і праўда немагчымае. У любым разе я разумею адну рэч, якую вам зразумець складана», – трохі запальчыва сказаў Лестрад. «Якую гэта? А тую, што старэйшы Маккарці загінуў ад рукі Маккарці малодшага і што ўсе іншыя тэорыі не больш як падманнае месяцавае святло». «Ну, месяцавае святло ярчэйшае за туман», – засмяўся Холмс. «Але магу паспрачацца, што злева ад нас ферма Хаттерлі. Яна самая». Гэта быў шырока разлеглы двухпавярховы з выгляду утульны будынак, пакрыты шыферам, з 2 вялікімі плямамі жоўтага лішайніку на сцэнах. Аднак апушчаныя шторы і коміны, з якіх не ішоў дым, надавалі дому нешта хваравітае, нібыта на ім дагэтуль ляжаў цяжар нядаўняга жаху. Мы пазванілі, і на просьбу Холмса служанка паказала нам боты, у якіх памёр яе гаспадар, а таксама чаравікі сына, хаця і не тую пару, якая тады была на ім. Паміраўшы абутак у 7 ці 8 розных месцах, Холмс папрасіў правесці яго ва ўнутраны двор, адкуль мы з вілістай сцяжынкай рушылі да боскамскага става. Калі Холмс браў гарачы след, ён увесь змяняўся. Яго наўрад ці пазнаў бы той, хто ведаў яго толькі як ціхага логіка і мысляра з Бейкер-стрыт. Твар яго пакрываўся румянцам і цямнеў. Бровы выпрастваліся ў 2 жорсткія лініі, а ў вачах з'яўляўся стальны бляск. Галава апускалася, плечы сутуліліся, вусны шчыльна сціскаліся, а на доўгай жылістай шыі рубцамі выступалі вены. Здавалася, што ад чыста жывёльнай прагі пераследу яго ноздры расшыраліся, а розум так засяроджваўся на пастаўленай перад ім задачы, што ўсе пытанні альбо прапускаліся міма вушэй, альбо выклікалі ў адказ толькі хуткі і нецярплівы рык. Холмс маўкліва і хутка рухаўся ўздоўж сцяжыны, што праз лугі і лясы бегла да боскамскага става. Вільготную і балацістую, як і ва ўсёй акрузе, зямлю сейвалі адбіткі многіх ног. Мы бачылі іх і на сцежцы, і сярод нізкай травы, што з абодвух бакаў падступала да дарогі. Часам Холмс прыспешваў крок, часам застываў як слуп, а аднойчы нават зрабіў невялікае кола ў лугах. Мы з абыякавым і пагардлівым Лестрадам ішлі ззаду, і я з цікавасцю сачыў за сябрам, упэўнены, што кожнае яго дзеянне мае дакладную мэту. Боскамскі стаў, невялікі парослы чаротам вадаём каля 50 ярдаў у дыяметры, ляжаў на самай мяжы паміж фермай Хаттерлі і паркам багатага містера Тэрнера. Над лясамі, якія падыходзілі да яго дальняга берага, былі добра відаць высокія чырвоныя вежы, якія сведчылі пра блізкасць жытла заможнага землеўласніка. З боку Хаттерлі лес вельмі густы, і ад чароту, які атачае стаў, яго аддзяляе толькі вузкі пас вільготнай травы шырынёй крокаў на 20. Лестрад паказаў месца, дзе знайшлі цела. Зямля была такой вогкай, што я яскрава ўбачыў сляды падзення параненага чалавека. Прагны твар і напружаны позірк Холмса сведчылі пра тое, што ў змятай траве ён збіраецца прачытаць нашмат больш. Ён пашнырыў па беразе, як сабака, што ловіць след, а потым звярнуўся да нашага спадарожніка. «Што вы рабілі з гэтым ставам?» Я прачысваў яго граблямі. Думаў, там можа знайсціся нейкая зброя ці што іншае. Але як? Дзеля ўсяго святога. Ну ўсё няма часу. Тут паўсюль адбіткі вашай трохі вывернутай у сярэдзіну левай падэшвы. Вас высачыць нават крот. А ў чароце след губляецца. О, як усё было проста, апыніся я тут да нашэсця статка буйвалаў, якія ўсё вытапталі.
Вось тут засталіся сляды тых, што прыйшлі з дому брамніка і пасля 6 ці нават 8 разаў абышлі вакол цела, усё вакол затаптаўшы. А вось 3 асобныя ланцужкі адных і тых жа адбіткаў. Тут ён дастаў лупу і лёг на свой воданепранікальны плашч, каб лепш іх разглядзець, размаўляючы пры гэтым хутчэй з самім сабой чымсьці яж сляды маладога Маккарці. Ён двойчы тут праходзіў і адзін раз бег так хутка, што наскі яго чаравікаў адбіліся вельмі выразна, а абцасы ледзь заўважна. Гэта пацвярджае яго гісторыю. Ён пабег, калі ўбачыў, што бацька ляжыць на зямлі. Далей сляды бацькі, які прагульваўся туды-сюды. А што ў нас тут? След прыклада, калі сын стаяў і слухаў. А гэта? Ха-ха-ха, што гэта ў нас? Дыбачкі. Хтосьці ішоў на дыбачках, зусім квадратныя, вельмі незвычайныя чаравікі. Хтосьці прыйшоў, сышоў, патым вярнуўся зноў, безумоўна, забраць плашч. Так, адкуль яны вядуць? Холмс бегаў туды-сюды, часам губляючы, часам зноў знаходзячы след, пакуль усе мы не апынуліся ля самага ўскрайку лесу ў цені вялікага бука, самага высокага дрэва ў ваколіцы. Мой сябар знайшоў сляды за яго камлём і з пераможным крыкам зноў паваліўся на зямлю. Так ён праляжаў доўгі час, разграбаючы лісце і высахлыя галінкі, збіраючы ў канверт штосьці, на маю думку, вельмі падобнае да пылу і вывучаючы праз лупу не толькі зямлю, але і кару дрэва, да якой ён змог дабрацца. Сярод імху ляжаў вышчарблены камень, які Холмс таксама уважліва агледзеў і ўзяў з сабой. Потым сцяжынкай, што вяла праз лес, ён выйшаў на гасцінец, дзе ўсе сляды згубіліся. Неймаверна цікавы выпадак, зазначыў ён, вярнуўшыся да свайго звычайнага стану. Гэты шэры дом справа належыць, відаць, брамніку. Думаю, я зазірну туды, перагавару з гаспадаром і, можа, напішу маленькую цыдулку. Пасля гэтага паедзем у гатэль на абед. Ідзіце да Кэба, а я хутка да вас далучуся. Калі праз 10 хвілінаў мы вярталіся Кэбам у роз, Холмс усё яшчэ трымаў камень, падняты ў лесе. «Вас гэта можа зацікавіць, Лестрад», — сказаў ён, падаючы інспектару камень. «Ім учыненае забойства. Я не бачу ніякіх слядоў, іх і няма. Адкуль тады вы ведаеце? Пад ім расла трава. Значыць, ён ляжаў там усяго некалькі дзён. Нідзе не было бачна месца, адкуль яго ўзялі. Ён адпавядае характару раненняў. Няма і знаку іншай зброі, як наконт забойцы. Гэта высокі мужчына, ляўша кульгае на правую нагу, носіць паляўнічыя боты на тоўстай падэшве і шэры плашч, курыць індыйскія цыгары, выкарыстоўвае муштук, у яго кішэні ляжыць тупы сцізорык. Ёсць і некалькі іншых прыкметаў, але гэтых нам для пошукаў больш, чым дастаткова. Лестрад засмяяўся. «Баюся, я ўсё яшчэ застаюся скептыкам», — сказаў ён. «Тэорыі і ўсё такое, гэта добра, але мы маем справу з практычным брытанскім судом». «Но веру». «Спакойна», — сказаў Холмс. «У вас свае метады, у мяне свае. Сёння ў дзень я буду заняты і, відаць, вярнусь у Лондан вечаровым цягніком і пакіне справу не раскрытай. Чаму ж раскрытай? Але таемніца. Яна разгаданая. І хто тады забойца? Апісаны мной джентльмен. Але хто ён? Думаю, гэта лёгка высветліць. Мясцовасць тут не надта шматлюдная». Лестрад паціснуў плячыма. «Я чалавек практычны», — сказаў ён, «а таму не збіраюся хадзіць па вёсках і шукаць джентльмена ляўшу са скалечанай нагой. Скотланд-Ярд мяне засмяе». «Ну і ладна», — ціха сказаў Холмс. «Я даў вам шанец. Вось і ваш гатэль. Да сустрэчы. Перад ад'ездам чыркану вам некалькі словаў». Пакінуўшы Лестрада ля яго жытла, мы пайшлі ў свой гатэль, дзе на стале нас чакаў абед. Холмс занурыўся ў думкі і са змрочным тварам маўчаў, нібы чалавек, які трапіў у складаную сітуацыю. «Глядзіце сюды, Уотсан», — сказаў ён, калі са стала прыбралі. «Сядайце на гэтае крэсла і дазвольце мне трошкі павяшчаць. Я не ведаю, што рабіць далей, і буду ўдзячны, калі вы нешта параіце. Запаліце цыгару, і я пачну. Калі ласка». Ну вось, калі мы вывучалі матэрыялы справы, у гісторыі Маккарці нас абодвух адразу ж здзівілі два моманты. Прычым я ўспрыняў іх на карысць юнака, а вы палічылі доказамі яго віны. Па-першае, паводле яго словаў, бацька закрычаў «Ахой», яшчэ не ўбачыўшы сына. Па-другое, бацька, паміраючы, згадаў пра нейкага аратага. Разумееце, ён прамармытаў некалькі словаў, але сын разабраў толькі гэтае. Значыць, калі мы дапускаем, што хлопец сказаў чыстую праўду, нашае расследаванне мусіць пачацца з двух гэтых момантаў. А што такое Ахой? Відавачна, што кліч прызначаўся не сыну. Бацька ж думаў, што ён у Брысталі. Маккарці-малодшы апынуўся побач выпадкова. Але Ахой — кліч выразна аўстралійскі, выкарыстоўваюць яго толькі аўстралійцы,
А таму, хутчэй за ўсё, Маккарці чакаў ля баскамскага става таго, хто бываў у Аўстраліі. А як наконт аратага? Шэрлак Холмс дастаў з кішэні складзены аркуш і расклаў на стале. «Гэта карта калоніі Вікторыя», — сказаў ён. «Я замовіў яе ўчора вечарам з Брысталя тэлеграфам». Ён накрыў частку карты далонню. «Прачытайце». «Арат», — прачытаў я. «А цяпер», — ён прыбраў руку, «Баларат». Вось, менавіта гэта і вымавіў перад смерцю Маккарці, але сын пачуў толькі апошнія гукі, а астатняе дадумаў. Забіты спрабаваў паведаміць імя злачынцы. Такім чынам ён з Баларата. «Гэта неверагодна», — усклікнуў я. «Гэта відавачна. А цяпер, як бачыце, я істотна звузіў кола пошукаў. Калі сын гаворыць праўду, значыць, забойца мусіць мець шэры плашч. Цяпер не засталося ніякай няпэўнасці. Мы маем справу з аўстралійцам з Баларата з шэрым плашчам. Безумоўна. Да таго ж тут ён свой чалавек, бо трапіць да става можна толькі мінуўшы ферму ці маёнтак, дзе чужынцы наўрад ці будуць бадзяцца. Несумненна. І потым нашая сённяшняя выправа. Даследаваўшы зямлю, я даведаўся пра некаторыя дробныя прыкметы злачынцы, які і прапанаваў гэтаму ідыёту Лестраду. Але адкуль вы іх узялі? Вы мой метад ведаеце. Ён заснаваны на аналізе дробязяў. Як я разумею, пра прыкладны рост злачынцы сведчыць даўжыня яго крокаў, а апісаць чаравікі можна на падставе слядоў. Так, абутак у яго вельмі спецыфічны. Але як наконт кульгавасці? У мяне склалася ўражанне, што левы адбітак увесь час выразнейшы за правы. Значыць, на правую нагу пераносіцца меншы цяжар. А чаму? Бо злачынца кульгае. А як наконт таго, што ён ляўша? Вас жа таксама здзівіў характар пашкоджанняў, апісаны на дазнанні хірургам. Удар відавачна нанесены ззаду, але ў той жа час трохі збоку. Хто апроч ляўшы можа нанесці такі удар? Падчас размовы бацькі з сынам забойца стаяў за дрэвам. Ён паспеў нават закурыць. Я знайшоў попел і, дзякуючы сваім адмысловым ведам пра розныя гатункі тытуню, вылічыў, што курыў ён індыйскую цыгару. Вы ж ведаеце, гэтай тэме я прысвяціў нямала ўвагі і нават напісаў невялікае даследаванне пра 140 гатункаў цыгарнага, цыгарэтнага і люлькавага тытуню. Убачыўшы попел, я агледзеўся і знайшоў у імху недакурак. Гэта была індыйская цыгара, з тых, якія робяць у Ротэрдаме. А муштук? Я ўбачыў, што ён не браў яе ў рот. Значыць, выкарыстоўваў муштук. Кончык цыгары быў абрэзаны, а не адкушаны, але зрэз неакуратны, значыць, карыстаўся тупым сцізорыкам. «Холмс», — сказаў я, — «вы раскінулі вакол гэтага чалавека такія сеткі, што ён ні за што з іх не выберацца. Вы ўратавалі жыццё невінаватага, вы нібыта перарэзалі вяроўку, на якой ён вісеў. Я бачу, да чаго ўсё гэта вядзе, ва ўсім вінаваты». «Містер Джон Тэрнер», — абвясціў гатэльны афіцыянт, адчыняючы дзверы нашага пакоя і ўпускаючы госця. У наведніка была дзіўная фігура, якая моцна нас уразіла. Марудная кульгавая хада і сутулыя плечы вельмі яго старылі, але жорсткі і грубы твар з рэзкімі рысамі і вялізныя ногі і рукі сведчылі пра надзвычайную сілу цела і характару. Яго зблытаная барада, пасівелыя валасы і нізкія насупленыя бровы надавалі абліччу годны і ладны выгляд. Аднак твар быў попельна-белы, а вусны і вугалкі ноздраў мелі лёгкае сіняватае адценне. З першага ж погляду я зразумеў, што госця ўзяла ў ціскі нейкая хранічная смяротная хвароба. «Прашу вас, прысядзьце на канапу», — мякка запрасіў Холмс. «Вы атрымалі маю цыдулку, мне прынёс яе брамнік. Вы паведамілі, што хочаце сустрэцца тут, каб пазбегнуць скандалу. Я падумаў, што калі я з'яўлюся ў вашым доме, пойдуць размовы. Навошта вы хацелі мяне бачыць?» Ён зірнуў на майго кампаньёна, і ў яго стомленых вачах чытаўся адчай. Нібыта адказ на пытанне ўжо прагучаў. «Усё правільна», — адказаў Холмс не на пытанне, а на позірк. «Усё менавіта так. Я ведаю пра Маккарці». Стары закрыў далонямі твар. «Хай дапаможа мне Бог», — ускрыкнуў ён. «Але я б не дазволіў гэтаму юнаку загінуць. Даю вам слова, што калі б справа дайшла да выязнай сесіі суда прысяжных, я расказаў бы праўду». «Рады гэта чуць», — сур'ёзна сказаў Холмс. «Я расказаў бы праўду ўжо цяпер, калі б не мая дарагая дзяўчынка. Гэта разаб'е ёй сэрца, абавязкова разаб'е, калі яна даведаецца пра мой арышт». «Да гэтага можа не дайсці», — сказаў Холмс. «Як? Я асоба неафіцыйная. Маёй прысутнасці тут патрабавала вашая дачка, а таму я дзейнічаю згодна з яе інтарэсамі. Аднак маладога Маккарці трэба вызваліць». «Хутка я памру», — сказаў стары Тэрнер. «Ужо шмат гадоў я пакутую на дыябет. Доктар кажа, што мне засталася не больш за месяц, і ўсё ж мне хацелася памерці пад сваім дахам, а не ў турме».
Холмс падняўся, перасеў за стол, узяў пяра і паклаў перад сабой паперу. «Проста раскажыце мне праўду», — сказаў ён. «Я занатую факты, вы падпішаце, а Уотсан засведчыць ваш подпіс. Я абнародую вашае прызнанне ў крайнім выпадку, калі давядзецца ратаваць маладога Маккарці. Абяцаю бестэрміновай патрэбы вашыя сведчанні не выкарыстоўваць». «Добра», — пагадзіўся стары. «Пытанне, ці дажыву я да выязнай сесіі, а таму гэта мяне хвалюе мала, але я хацеў бы абараніць Эліс ад такога ўдару. А цяпер я ўсё вам патлумачу. Справа цягнулася доўга, але расказ шмат часу не патрабуе. Вы памерлага Маккарці не ведалі. Гэта быў сапраўдны д'ябал, вось што я вам скажу. Хай бароніць вас Бог трапіць такому чалавеку ў лапы. Усе гэтыя 20 гадоў ён трымаў мяне ў цісках і зруйнаваў маё жыццё. Спачатку я раскажу вам, як трапіў пад яго ўладу. Усё пачалося ў пачатку 60-х на залатых капальнях. Я быў тады маладым хлопцам, гарачым і безразважным, гатовым узяцца за любую справу, але трапіў у кепскую кампанію і прыахваціўся да выпіўкі. З участка мне не пашанцавала, золата там не было, а таму я падаўся ў бадзягі і зрабіўся тым, каго вы цяпер называеце рабаўнікамі з вялікай дарогі. Нас было 6, і мы вялі дзікае вольнае жыццё, час ад часу рабуючы станцыю ці спыняючы на дарозе да капальні фургоны. Мне далі імя Чорны Джек з Баларата, і ў калоніі нас дагэтуль помняць як баларатскую хеўру. Аднаго дня з Баларата ў Мельбурн пад аховай адправілі золата. Мы зрабілі засаду і напалі на канвой. Сілы былі роўныя, 6 супраць 6, а таму бойка была сур'ёзная. 4 іх вершнікаў мы паклалі першым жа залпам, аднак пакуль дабраліся да здабычы, 3 нашых хлопцаў забілі. Я прыставіў свой пісталет да галавы фурмана. Гэта і быў стары Маккарці. Божа, чаму я тады яго не застрэліў? Але я злітаваўся, хаця і заўважыў, як маленькія злосныя вочы ўтарапіліся ў мой твар, нібыта запамінаючы кожную рысу. Мы забралі золата, разбагацэлі і нікім не западозраныя адправіліся ў Еўропу. Там я пакінуў старых таварышаў і вырашыў пачаць ціхае прыстойнае жыццё. Набыў гэты маёнтак, які акурат выставілі на продаж, і пастанавіў прынесці з дапамогай грошай хоць нейкую карысць, каб выкупіць спосаб, якім яны былі здабытыя. Пасля ажаніўся, і хаця мая жонка памерла маладой, яна пакінула мне маю дарагую Эліс. Яшчэ калі яна была дзіцем, яе маленечкія ручкі, як нішто іншае, утрымлівалі мяне на правільным шляху. Карацей кажучы, адгарнуў новую старонку жыцця і рабіў усё, каб расквітацца з мінулым. І ўсё было добра, пакуль я не трапіў у лапы Маккарці. Неяк я выправіўся ў горад па грашовых справах і сустрэў яго на Рыджэнт-стрыт, ледзь апранутага і ледзь абутага. «Вось дык сустрэча, Джек», — сказаў ён, кранаючы маю руку. «Цяпер мы з вамі будзем адна сям'я. Нас тут 2, я і мой сын, і вы пра нас паклапаціцеся. А калі не... Англія, цудоўная законапаслухмяная краіна, і на кожным кроку тут паліцэйскія. Так яны пасяліліся ў заходняй частцы майго маёнтка і бясплатна жылі на маёй найлепшай зямлі. Пазбавіцца ад іх я не мог. З таго часу мне не было ні спакою, ні адпачынку, ні забыцця, бо куды б я ні пайшоў, я заўсёды натыкаўся на яго хітрую, здзеклівую пысу. Калі Эліс вырасла, зрабілася яшчэ горш, бо ён хутка зразумеў. Калі дачка дазнаецца пра маё мінулае, для мяне гэта будзе горш, чым калі пра яго будзе ведаць паліцыя. Ён без пытанняў атрымліваў усё, што хацеў, чым бы гэта ні было. Зямлю, грошы, будынкі, пакуль урэшце не захацеў таго, чаго я не мог яму даць. Ён захацеў Эліс. У яго, бачты, падрос сын, у мяне дачка, здароўе маё, як усе ведаюць, зусім кепскае. Чаму б тады не дазволіць хлопцу заваладаць усёй маёмасцю? Але тут я стаяў на сваім. Я не мог дазволіць яго праклятаму роду злучыцца з маім. Не тое, каб мне не падабаўся яго сын, але ў яго жылах цякла кроў Маккарці, і гэтага было дастаткова. Я стаяў на сваім. Маккарці пагражаў. Я кінуў яму выклік: «Рабі, што хочаш». Мы мусілі сустрэцца ля става на сярэдзіне дарогі паміж нашымі дамамі і пагаварыць. Спусціўшыся да става, я ўбачыў, што ён размаўляе з сынам. Закурыў цыгару і пачакаў за дрэвам, пакуль хлопец сыдзе. Але пакуль я слухаў іх размову, ува мне распаліліся самыя чорныя і горкія пачуцці. Ён прымушаў сына ажаніцца з маёй дачкай, з такой пагардай дае думак і жаданняў, нібыта яна звычайная вулічная дзеўка. Гэта давяло мяне да шаленства. Няўжо ўсё, што я люблю, залежыць ад такога нікчэмнага чалавека? Хіба не магу я разарваць гэтыя путы? Я даведзены да адчаю і хутка памру. Хай мой розум яшчэ ясны, а цела захавала сваю моц, я ведаў, што жыццё маё скончылася.
але маё добрае імя і мая дачка. Калі Маккарці перастане мянціць брудным языком, усё яшчэ можна ўратаваць. І я забіў яго, містер Холмс. І забіў бы зноў. Я шмат грашыў, і поўная пакута ў жыццё мусіць выкупіць мае грахі. Аднак думкі пра тое, што дачка будзе ўцягнутая ў такую ж пастку, я вытрымаць не мог. Я нанёс удар, шкадуючы Маккарці не больш, чым якую дурную атрутную жывёліну. На яго крык прыбег сын, але я схаваўся ў лесе, хаця пасля быў вымушаны вярнуцца і забраць плашч, які ўцякаючы згубіў. Вось, джентльмены, і ўся праўда пра тое, што адбылося. «Што ж, не мне вас судзіць», — сказаў Холмс, калі стары падпісаў прызнанне. «Спадзяюся, мы ніколі не будзем стаяць перад такім выбарам». «І я спадзяюся, сэр. Што вы збіраецеся рабіць?» «Улічваючы ваш стан, нічога. Вы самі разумееце, што хутка будзеце даваць адказ за свае ўчынкі суду вышэйшаму за суд прысяжных. Вашае прызнанне я захаваю, і калі Маккарці асудзяць, буду вымушаны пусціць яго ў ход. Калі не, ні в адзін чалавек яго не прачытае, і вашая таямніца, будзеце вы жывы ці мёртвы, застанецца пры вас». «Тады бывайце», — урачыста сказаў стары. «Калі надыдзе вашая апошняя гадзіна, вам будзе лягчэй ад думкі, які мір падарылі вы маёй душы». Кульгаючы і ўсім цэлам дрыжучы, ён марудна выйшаў з нашага пакоя. «Хай дапаможа нам Бог». Пасля доўгага маўчання сказаў Холмс. «Чаму лёс так жорстка жартуе з бедных бездапаможных чарвякоў? Кожны раз, чуючы такую гісторыю, я не магу не ўспомніць словы Бакстера і не сказаць: калі б не Божая ласка, гэта мог бы быць Шерлак Холмс». На выязной сесіі суда прысяжных Джеймса Маккарці пад уплывам сабраных Холмсам і прадстаўленых адвакатам доказаў апраўдалі. Пасля нашай размовы стары Тэрнер пражыў яшчэ 7 месяцаў. Цяпер ён нябожчык, і ёсць усе нагоды спадзявацца, што маладыя людзі будуць жыць разам доўга і шчасліва, так нічога не і даведаўшыся пра чорныя хмары, якія вісяць над іх мінулым. Пераклала Ганна Янкута. 5 апельсінавых зернятак. Калі я праглядаю свае нататкі пра расследаванні Шерлака Холмса паміж 1882-90 гадамі, то знаходжу столькі ўсяго дзіўнага і цікавага, што пачынаю вагацца, якія з іх выбраць, на якіх спыніцца. Некаторыя справы ўжо вядомыя шырокай публіцы з газетаў, іншыя ж не выяўляюць належным чынам тых асаблівых здольнасцяў, якімі ў найвышэйшай ступені валодае мой сябар, і якія акурат і робяцца добрым матэрыялам для прэсы. Некаторыя справы завялі ў тупік нават яго аналітычны розум. Яны маглі б зрабіцца апавяданнямі з пачаткам, але без канца. Іншыя былі расследаваныя толькі часткова, і іх разгадкі грунтуюцца хутчэй на гіпотэзах і падазрэннях, чым на такіх дарагіх яго сэрцу лагічных доказах. Гэтая справа адносіцца акурат да апошніх, аднак падрабязнасці яе такія дзівосныя, а вынікі такія неверагодныя, што я насмелююся апісаць яе, нягледзячы на тое, што ў сувязі з ёй засталося некалькі пытанняў, у якіх ніколі нельга было, а мабыць і нельга будзе далейшым разабрацца да канца. 1887 год забяспечыў нас доўгім шэрагам больш ці менш цікавых справаў, апісаных у маіх нататках. Пераглядаючы запісы гэтага перыяду, я знайшоў апавяданне пра Парадол Чембер, пра суполку жабракоў, аматараў, якая мела шыкоўны клуб у сутарэннях мэблевай крамы, знайшоў і занатаваныя факты, звязаныя з крушэннем карабля Сафі Андерсан і апісанне выбітных прыгодаў Грайса Патерсана на востраве Юфа, а таксама гісторыю пра атручэнне ў Кембервеле. Варта згадаць, што ў апошняй Шерлак Холмс, агледзеўшы гадзіннік памерлага, здолеў давесці, што той заводзілі 2 гадзіны таму. Адпаведна, памерлы пайшоў у ложак не раней за гэты час. Такая выснова мела вырашальнае значэнне для расследавання. Пра ўсё гэта я, можа, і раскажу калі-небудзь пазней, але ніводная з гэтых гісторыяў не ўражвала сваёй незвычайнасцю так, як дзіўныя падзеі, якія збіраюся апісаць. Быў канец верасня, і буры раўнадзення лютавалі з нечуваным шаленствам. Кожны дзень скуголілі вятры, у вокны барабаніў дождж, і нават тут, у самым сэрцы вялікага, створанага чалавечымі рукамі Лондана, надвор'е на імгненне адрывала нас ад паўсядзённых справаў, прымушаючы згадаць пра існаванне магутных прыродных стыхіяў, што нібы дзікія звяры ў клетцы рвуцца да чалавека праз усе перашкоды, пастаўленыя для іх цывілізацыяй. З надыходам вечара бура зрабілася яшчэ мацнейшай і дзічэйшай, а вецер у каміне вы і па-дзіцячаму румзаў. Шерлак Холмс змрочна сядзеў з аднаго боку каміна, складаючы картатэку сваіх запісаў пра злачынствы. Я ж, уладкаваўшыся з другога боку,
з галавой занурыўся ў адно з цудоўных марскіх апавяданняў Кларка Рассела. Так што скавытанне навальніцы за акном у маім уяўленні спляталася з чытаным творам, а шум дажджу ператвараўся ў працяглы рокат марскіх хваляў. Мая жонка гасцявала ў сваякаў, і я на некалькі дзён зноў перабраўся ў сваё старое жытло на Бейкер-стрыт. «Паслухайце», — сказаў я, падымаючы вочы ад кнігі, «там хтосьці звоніць. Хто б гэта мог быць? Можа, нехта з вашых сябраў?» «У мяне няма сябраў, апроч вас», — адказаў Холмс. «Ты, гаспадар, я не надта гасцінны. Тады, можа, кліент? Калі так, то справа сур'ёзная. Ніякая іншая не прымусіла б чалавека выйсці з дому ў такі дзень і ў такую гадзіну. Але хутчэй за ўсё гэта проста нейкая прыяцелька нашай гаспадыні». Аднак Шэрлак Холмс памыліўся, бо ў вітальні пачуліся крокі і ў нашыя дзверы пагрукалі. Доўгай рукой ён пасунуў лямпу далей ад сябе і бліжэй да вольнага крэсла, на якое мусіў сісці новапрыбылы. «Заходзьце», — сказаў ён. Увайшоў элегантны малады чалавек гаду 22, не больш, добра апрануты, з нейкай вытанчанасцю і далікатнасцю ў манерах. Парасон, з якога сцякала вада, а таксама доўгі плашч, што блішчэй ад дажджу, сведчылі пра жахлівае надвор'е на дварэ. Госць трывожна азіраўся ў асляпляльным бляску лямпы, і я заўважыў, што твар яго бледны, а позірк змрочны, як у чалавека, прыгнечанага вялікімі турботамі. «Я шчыра выбачаюся», — пачаў ён, падносячы да твару залатое пенсне. «Спадзяюся, я не вельмі вас патурбаваў. Баюся, я прынёс у ваш утульны пакой пэўныя сляды буры. Давайце ваш плашч і парасон», — сказаў Холмс. «Хай павісяць тут на круку і хутка высахнуць. Вы, значыць, прыбылі з паўднёвага захаду?» «Так, з Хоршэма. Сумесь гліны і крэйды на вашых мысках вельмі характэрная. Я прыйшоў прасіць парады. Ну, даць яе нескладана. І дапамогі. А з гэтым можа быць не так проста. Я чуў пра вас, містер Холмс, ад маёра Прендергаста, якога вы ўратавалі падчас скандалу ў клубе Тэнкервілл. Так, яго памылкова абвінавацілі ў картачным махлярстве. Ён сказаў, што вы можаце развязаць любую праблему. Ён перабольшыў. Што вы ніколі не ведалі паразы. Я цярпеў паразу 4 разы, 3 разы ад мужчынаў і 1 ад жанчыны. Але ці можна гэта параўнаць з колькасцю вашых перамогаў? Так, звычайна я дасягаю паспеху. Значыць, вы можаце дасягнуць паспеху і ў маёй справе. Тады прашу вас падсунуць крэсла бліжэй да агню і ласкава паведаміць мне падрабязнасці вашай справы. Яна не зусім звычайная. Звычайныя да мяне не трапляюць. Я найвышэйшы апеляцыйны суд. І тым не менш, сэр, сумняюся, што пры ўсім вашым багатым досведзе вам хоць раз даводзілася чуць пра больш загадкавыя і невытлумачальныя падзеі, чым тыя, што адбыліся з маёй сям'ёй. «Вы мяне зацікавілі», — сказаў Холмс. «Прашу вас для пачатку паведаміць самыя асноўныя факты, а потым я распытаю вас пра дэталі, якія пададуцца мне важнымі». Малады чалавек падсунуў крэсла і выцягнуў мокрыя ногі да каміна. «Мяне завуць Джон Апеншоу», — пачаў ён. «Але, як я разумею, мае ўласныя справы маюць мала дачынення да гэтых пачварных падзеяў. Гэта пытанне спадчыны, але каб даць вам агульнае уяўленне пра справу, я мушу вярнуцца да самага яе пачатку. Трэба згадаць, што ў майго дзеда было 2 сыны. Мой дзядзька Элаяс і мой бацька Джозеф. Бацьку належала маленькая фабрыка ў Ковентры. І калі вынайшлі ровар, ён яе пашырыў. Ён валодаў патэнтам на вельмі трывалыя шыны Апеншоу, а таму фабрыка яго квітняла, і прадаўшы яе, ён змог з салідным дастаткам пайсці на спачынак. Дзядзька Элаяс яшчэ ў маладасці эміграваў у Амерыку і зрабіўся плантатарам у Фларыдзе. Казалі, яго справы ідуць проста цудоўна. Падчас вайны ён змагаўся ў войсках Джексана, а пазней пад кіраўніцтвам Худа і даслужыўся да палкоўніка. Калі генерал Лі склаў зброю, дзядзька вярнуўся на сваю плантацыю, дзе пражыў яшчэ 34 гады. У 1869 ці 80 годзе ён вярнуўся ў Еўропу і набыў невялікі маёнтак пад Хоршэмам у Сасексе. У Штатах ён валодаў значнай маёмасцю і пакінуў яе з прычыны свае агіды да неграў і няўхвальнага стаўлення да рэспубліканскай палітыкі, якая прадугледжвала наданне ім права голасу. Ён быў дзіўным чалавекам, жорсткім і запальчывым, у гневе брыдка лаяўся і ўвогуле цураўся людзей. Сумняюся, што за пражытыя пад Хоршэмам гады ён хоць раз выбраўся ў горад. Вакол яго дома ляжаў сад і 2 ці 3 лугі, дзе ён мог шпацыраваць, хаця часта цэлымі тыднямі і носа з дому не паказваў. Ён піў шмат брэндзі і бесперастанку курыў, але пазбягаў людзей, нават уласнага брата, і не збіраўся заводзіць сяброў.
Але супраць мяне ён нічога не меў і нават адчуваў нейкую прыхільнасць, бо калі першы раз мяне ўбачыў, мне было ўсяго 12 ці каля таго. Гэта здарылася ў 1778 годзе, калі ён пражыў у Англіі гадоў 8 ці 9. Ён угаварыў майго бацьку дазволіць мне пасяліцца з ім і ставіўся да мяне па-свойму добра. Калі ён быў цвярозы, то любіў гуляць у нарды і шашкі. Апроч гэтага даверыў мне весці ўсе справы са слугамі і гандлярамі, і таму, калі мне спаўнілася 16, я зрабіўся поўным гаспадарам у яго доме. Я заховаў усе ключы, мог пайсці куды захачу і рабіць усё, што захачу, калі гэта не парушала яго самоты. Было толькі адно дзіўнае выключэнне. Маленькі нязменна замкнуты пакойчык нават камора. Нікому, ні мне, ні камусьці іншаму не дазвалялася туды заходзіць. З хлапечай цікаўнасці я зазіраў у яго праз замочную шчылінку, аднак ніколі не мог разглядзець нічога, апроч некалькіх старых куфраў і пакункаў, у такім памяшканні цалкам звычайных. Аднойчы ў сакавіку 1883 году на стале перад сняданкам палкоўніка апынуўся ліст замежнай маркай. Лісты ў дзядзькавым доме былі рэдкасцю, бо рахункі ён заўсёды аплачваў гатоўкай і не меў ніякіх сябраў ці прыяцеляў. «Гэта з Індыі», — сказаў ён, бяручы ліст, «марка Гурада Пандычэры. Што б гэта магло быць?» Ён паспешліва ўскрыў канверт, адтуль вывалілася 5 маленькіх высахлых апельсінавых зярнятак, якія рассыпаліся па талерцы. Я засмяяўся, але смех застыў на маіх вуснах, калі я ўбачыў выраз яго твару. Губа яго адвісла, вочы вырачыліся, скура набыла жаўтавата-шырае адценне, а сам ён пільна ўзіраўся ў канверт, які ўсё яшчэ трымаў у дрыготкай руцэ. «Ка-ка-ка!» — усклікнуў ён. Божа мой! Прыйшла адплата за мае грахі? Дзядзька, што гэта?» — спытая. «Смерць!» — адказаў ён, падняўся з-за стала і пайшоў у свой пакой, пакінуўшы мяне ў трымценні і жаху. Я падняў канверт і ўбачыў з адваротнага боку, проста над клеем, накрэмзаныя чырвоным атрамантам 3 літары «К». І больш нічога, апроч 5 высахлых зярнятак. У чым жа тады прычына яго ўсёпаглынальнага жаху? Я выйшаў з-за стала і, падымаючыся па лясвіцы, сустрэў яго са старым іржавым ключом, хутчэй за ўсё ад затой каморы. У адной руцэ і маленькім масенжовым куферкам, у такіх часта заховаюць грошы, у другой. «Хай сабе яны робяць, што ім хочацца, а я ўсё ж парушу іх планы», — сказаў ён і вылаяўся. «Скажы мэры, каб затапіла ў мяне камін і адпраў па Фортхэма, хоршэмскага юрыста». Я зрабіў усё, як ён сказаў, і калі прыехаў юрыст, мяне запрасілі падняцца ў дзядзька ў пакой. У каміне ярка палаў агонь, на рашотцы ляжаў тоўсты слой чорнага і дробнага, нібы ад спаленай паперы попелу, а побач стаяў пусты адчынены масенжовы куферак. Зірнуўшы на яго, я скалануўся, бо заўважыў на вечку такія самыя 3 літары «К», як і на ранішнім канверце. «Я хацеў бы, Джон», — сказаў дзядзька, «каб ты засведчыў мой тэстамент. Сваю маёмасць з усімі яе выгадамі і нязручнасцямі я пакідаю брату, твайму бацьку, ад якога яна без сумневу перойдзе да цябе. Калі ты зможаш мірна карыстацца ёй, тым лепей. Калі ж не атрымаецца, мой хлопчык, прымі маю параду і пакінь яе свайму смяротнаму ворагу. Шкада, што даводзіцца перадаваць табе палку з 2 канцамі, але хто ведае, які з іх валяю лёс у табе трапіцца. Будь так ласкавы, падпішы паперу там, дзе пакажа містер Фортхэм». Я падпісаў паперу згодна з указаннем юрыста, і той забраў яе з сабой. Як вы можаце згадацца, гэты незвычайны выпадак моцна мяне ўразіў. Я доўга над ім думаў, спрабуючы разглядзець сітуацыю з розных бакоў, але так і не здолеў нічога патлумачыць. Тым не менш, я не мог пазбавіцца нялоўнага адчування, што адбылася нешта вусцішнае, хаця адчуванне гэтае цягам наступных тыдняў, калі нічога не трывожыла звычайны ход нашага жыцця, рабілася ўсё слабейшым. Праўда, я заўважыў, што дзядзька змяніўся. Ён запіў яшчэ мацней, чым у ранейшыя часы, і яшчэ менш хацеў бачыць кагосьці побач. Ён замыкаўся ў сваім пакоі і амаль не выходзіў, але часам у нейкім п'яным шаленстве выскокваў з дому. Насіўся па садзе з рэвальверам і крычаў, што нікога не баіцца і што ні чалавеку, ні чорту не дазволіць замкнуць сябе ў доме, як авечку ў загарадзе. Аднак, калі гэтыя прыпадкі праходзілі, ён з трывогай імчаў дадому і зачыняўся на замок, а потым яшчэ і на засаўку, як чалавек, што больш не можа змагацца з жахам у глыбіні душы. У такія хвіліны я нават у халодны дзень заўважаў, што твар яго мокры, нібыта дзядзька толькі што вылез з вады. Каб скончыць урэшце гэтую гісторыю і больш не злоўжываць вашым цярпеннем,
Містер Холмс, скажу толькі, што аднаго вечару у яго зноў пачаўся п'яны прыпадак, аднак дадому ён ужо не вярнуўся. Мы выправіліся на пошукі і знайшлі. Ён ляжаў галавой у зарослым цінай стаўку на ўскрайку саду. На яго цэле не было сляду гвалту, глыбіня стаўка не перавышала 2 футаў, а таму прысяжныя, памятаючы пра яго добра вядомую эксцэнтрычнасць, прызналі яго самазабойцам. Але я ведаў, як скаланаўся ён ад самой думкі пра смерць і ніяк не мог упэўніць сябе, што ён расстаўся з жыццём такім вось спосабам. Аднак справа была закрытая, і мой бацька атрымаў ва ўладанне маёмасць дзядзькі. Штосьці каля 14 000 фунтаў, якія ляжалі на яго банкаўскім рахунку. «Хвіліначку», – перапыніў яго Холмс. «Я бачу, што вашая гісторыя і праўда адна з самых незвычайных з усяго, што я чуў. Паведаміце мне, калі ласка, дату, калі ваш дзядзька атрымаў ліст, а таксама дату яго меркаванага самагубства. Ліст прыйшоў 10 сакавіка 1883 году, а памёр дзядзька праз 7 тыдняў у ноч на 2 траўня. Дзякую. Прашу вас, працягвайце. Калі мой бацька ўступіў ва ўладанне хоршэмскім маёнткам, ён на маю просьбу старанна аглядзеў камору, якая заўсёды была зачыненая. Там мы знайшлі масенжовы куфэрак, аднак усё яго змесціва дзядзька знішчыў. На ўнутраным баку вечка мацаваўся папяровы цэтлік з 3 літарамі ККК і надпісам «Лісты», нататкі, распіскі і рэестр. Мы палічылі, што палкоўніка Пеншоу знішчыў менавіта такія паперы. Што да астатняга, то мы не знайшлі ў каморы больш нічога важнага, апроч мноства раскіданых аркушаў і нататнікаў, прывезеных дзядзькам з Амерыкі. Многія з іх былі з ваенных часоў, і запісы ў іх сведчылі, што ён годна выконваў свой абавязак і заслужыў рэпутацыю мужнага салдата. Іншыя датычылі часоў аднаўлення паўднёвых штатаў і мелі ў асноўным палітычны характар. Дзядзька, відавачна, актыўна змагаўся супраць палітычных авантурыстаў, прысланых з поўначы. У пачатку 1884 году мой бацька пераехаў у Хоршэм, і ўсё ішло як найлепш да студзеня 1885. Калі на 4-й дзень пасля Новага году мы разам з бацькам сабраліся снедаць, я раптам пачуў яго здзіўлены ўскрык. У адной руцэ ён трымаў толькі што распечатаны канверт, а на выцягнутай далоні другой 5 высахлых апельсінавых зярнятак. Ён заўсёды смяяўся з мае бязглузда, як ён казаў, гісторыі пра палкоўніка, але калі гэта здарылася з ім, ён вельмі разгубіўся і спалохаўся. «Што гэта, чорт дзяры, значыць, Джон?» – трыготкім голасам спытаў ён. Маё сэрца ўпала. «Гэта ККК», – адказаў я. Бацька павярнуў канверт. «Так і ёсць», – ускрыкнуў ён. «Тут напісаныя тыя самыя літары. Але што там над імі?» «Пакладзіце паперы на сонечны гадзіннік», – прачытаў я праз яго плячо. «Якія паперы?» «Які сонечны гадзіннік?» – перапытаў ён. «Сонечны гадзіннік у садзе, іншых тут няма», – адказаў я. «А наконт папероў, мабыць, гэта ты, якія дзядзька знішчыў». «Цху ты!» – усклікнуў ён, узяўшы сябе ў рукі. «Мы жывем у цывілізаванай краіне, і няма чаго звяртаць увагу на такую дурасць. Адкуль прыйшоў ліст?» «З Дандзі», – сказаў я, паглядзеўшы на марку. «Гэта проста нейкі бязглузды жарт», – сказаў бацька. «І што мне рабіць з гэтымі паперамі і сонечным гадзіннікам? Не варта і думаць пра такую лухту». «І ўсё ж я б звярнуўся ў паліцыю», – прамовіў я, «каб яны з нас пасмяяліся. Ну не, дзякуй. Дык давайце я сам гэта зраблю. Не, я забараняю». Навошта падымаць шум праз нейкую дурасць? Ён быў вельмі ўпарты, а таму спрачацца не мела сэнсу. Аднак мяне не пакідалі кепскія прадчуванні. Праз 3 дні бацька паехаў наведаць свайго старога сябра, маёра Фрыбадзі, які камандаваў адным з фартаў Портсдаун-Хіла. Я быў гэтаму рады, бо думаў, чым далей ён ад дому, тым далей ад небяспекі. Аднак я памыліўся. На другі дзень пасля яго ад'езду я атрымаў тэлеграму ад маёра, які прасіў мяне не марудзячы прыбыць да яго. Бацька зваліўся ў адзін з глыбокіх крайдавых кар'ераў, якіх па суседстве была вялікая колькасць, і з праломленым чарапам ляжаў без прытомнасці. Я паспяшаў да яго, але ён памёр, так і не ачуняўшы. Як выявілася, ён у прыцемках вяртаўся з Фархэма, а з прычыны таго, што мясцовасці ён не ведаў, а шахта не была абнесеная агароджай, прысяжныя, не вагаючыся, вынеслі вердыкт – смерць ад няшчаснага выпадку. Нягледзячы на тое, што я уважліва вывучыў усе звязаныя з яго смерцю абставіны, я так і не знайшоў аніводнага доказу, які пацвярджаў бы забойства. Не засталося ні прыкметаў гвалту, ні слядаў на зямлі, нічога не скралі, ніхто не заўважыў на дарогах нікога падазронага.
І ўсё ж не варта і казаць, што я страціў спакой і быў амаль упэўнены, што ён трапіў у пастаўленую кімсьці пастку. Вось у такіх злавесных абставінах я і атрымаў сваю спадчыну. Вы можаце спытаць мяне, чаму я ад яе не пазбавіўся. І я адкажу, што гэта не мае сэнсу. Я ўпэўнены, што бяды нашай сям'і нейкім чынам звязаныя з якім-ці выпадкам у жыцці дзядзькі, і што небяспека будзе ісці за мною з дому ў дом. Мой бедны бацька памёр у студзені 1885 году, і з таго часу мінула 2 гады і 8 месяцаў. Увесь гэты час я спакойна пражыў у Хоршеме і пачаў ужо спадзявацца, што пракляцце пераследавала толькі старэйшае пакаленне і больш не будзе турбаваць нашу сям'ю. Але я зарана расслабіўся і пачаў радавацца жыццю. Учора ранкам на мяне абрынуўся той самы ўдар, што і на майго бацьку. Тут малады чалавек дастаў з кішэні свайго плашча скамечаны канверт і, вярнуўшыся да стала, вытрас з яго 5 высахлых апельсінавых зярнятак. «Вось і канверт», — сказаў ён, — «паштовая марка лонданская, усходні раён. А ў сярэдзіне такое самае пасланне, якое атрымаў мой бацька перад смерцю. 3 літары К і далей пакладзіце паперы на сонечны гадзіннік». «І што вы зрабілі?» — спытаў Холмс. «Нічога? Нічога?» «Я, шчыра кажучы, адчуваю сябе зусім бездапаможным», — сказаў ён, закрыўшы твар тонкімі бледнымі рукамі. «Я быццам той трусік, якога ўсё мацней сціскае ў сваіх абдоймах змяя. Мне здаецца, што я трапіў у палон да непераадольнага і няўмольнага зла, якое нельга прадбачыць і ад якога нельга абараніцца». «Ну-ну», — усклікнуў Шэрлак Холмс, — «вам трэба дзейнічаць, дружа, іначай вы прапалі. Вас могуць уратаваць толькі рашучыя дзеянні. Няма часу адчайвацца». Я звяртаўся ў паліцыю. І што? Яны выслухалі маю гісторыю з усмешкай. Інспектар, я ўпэўнены, вырашыў, нібыта усе гэтыя лісты не больш чым жарт о смерці маіх блізкіх і праўда былі няшчаснымі выпадкамі, зусім не звязанымі з пагрозлівымі лістамі, як і пастанавілі прысяжныя. Холмс патрос у паветры сціснутымі кулакамі і ўскрыкнуў: «Нечуваная абмежаванасць». Аднак яны камандзіравалі да мяне аднаго паліцэйскага, які будзе дзяжурыць у маім доме. «Ён прыехаў з вамі ў Лондан?» «Не, яму загадалі заставацца ў маёнтку». Холмс зноў замахаў кулакамі. «І навошта вы сюды прыйшлі?» — крычаў ён. «І самае галоўнае, чаму вы адразу да мяне не звярнуліся?» Але я не ведаў. Я толькі сёння расказаў пра свае праблемы маёру Прендэргасту, і ён параіў звярнуцца да вас. Прайшло ўжо 2 дні, як вы атрымалі ліст. Праца за справу трэба было раней. Мяркую, што іншых фактаў, апроч толькі што прыведзеных, у вас няма? Можа, якія падрабязнасці, што маглі б нам дапамагчы? «Ёсць яшчэ адно», — сказаў Джона Пеншоу. Ён пашнарыў па кішэнях, выцягнуў адтуль кавалак выцвілай сіняй паперы і паклаў яго на стол. «Мне прыгадваецца, што ў дзень, калі дзядзька паліў паперы, маленькія абрыўкі, якія засталіся ў попеле, былі менавіта такога колеру. Гэты аркуш ляжаў на падлозе ў дзядзькавым пакоі, і я схільны лічыць, што ён вываліўся з агульнага стосу і такім чынам пазбегнуў агню. Але апроч таго, што ў ім згаданыя зярняткі, я не бачу ад яго вялікае карысці. Думаю, гэта проста старонка з дзённіка. Почерк несумненна дзядзькаў». Холмс падсунуў лямпу, і мы разам схіліліся над аркушам, які, мяркуючы па няроўным краі, быў вырваны з кнігі. Зверху быў надпіс «Сакавік 69», а пад ім наступныя загадкавыя нататкі. 4Г. З'явіўся Гудзон, платформа ранейшая, 7Г, зярняткі дасланыя Маккоулі, Парамору і Джону Свейну Сент-Аўгустына. 9Г. Маккоулі прыбраўся, 10Г Джон Свейн прыбраўся, 12Г наведалі Парамора, усё ў парадку. «Дзякую», — сказаў Холмс, складваючы паперу і вяртаючы яе нашаму госцю. «Цяпер вам нельга губляць ні хвіліны. Мы не можам марнаваць час, нават на абмеркаванне таго, што вы мне расказалі. Вы мусіце тут жа ехаць дадому і дзейнічаць. Што я павінен рабіць? Толькі адно, але неадкладна. Пакладзіце гэты аркуш у згаданы вамі масянжавы куфэрак. Далучыце да яго цыдулку, дзе пазначце, што ваш дзядзька спаліў усе астатнія паперы і што больш нічога не захавалася. Напішыце гэта так, каб яны вам паверылі. Пасля адразу ж нясіце куфэрак да сонечнага гадзінніка, як пазначана ў лістце. Вы зразумелі? Усё зразумеў. Пакуль што не думайце ні пра якую помсту ці яшчэ штосьці. Мяркую, мы зробім гэта законнымі сродкамі. Бо нам трэба яшчэ сплесці нашу сетку, а іх сетка даўно ўжо гатовая. Найперш трэба вызваліць вас з сур'ёзнай небяспекі, якая вам пагражае. Наступная раскрыць таямніцу і пакараць вінаватых. «Вялікі вам дзякуй», — сказаў малады чалавек, устаючы і надзяваючы плашч.
Вы вярнулі мне жыццё і надзею. Безумоўна, я зраблю так, як вы сказалі. Не губляйце ні хвіліны. І самае галоўнае, беражыце сябе, бо я нават не сумняюся, што вам пагражае сапраўдная небяспека, якая насаўваецца ўсё бліжэй. Як вы паедзеце назад? Цягнікам з вакзала Ватерлоа. Яшчэ няма 9, на вуліцах будзе тлумна, і вас гэта, спадзяюся, абароніць. Але ў любым выпадку асцярожнасць не будзе лішняй. Я ўзброены, гэта добра. Заўтра я вазьмуся за вашую справу. Мне чакаць вас у Хоршеме. Не, разгадка вашай таямніцы хаваецца ў Лондане. Тут я і буду яе шукаць. Тады я зазірну да вас праз дзень ці 2, раскажу пра куфэрак і паперы. Я буду дакладна трымацца вашай парады. Ён паціснуў нам рукі і выйшаў. На дварэ ўсё гэтак жа скавытаў ветер, а ў вокны барабаніў дождж. Здавалася, што гэтую дзіўную і страшную гісторыю прынеслі нам неўтаймоўныя стыхіі, кінулі яе, як кідае бура, абрывак марское водарасці, і цяпер забралі назад. Пэўны час Шэрлак Холмс сядзеў маўчкі, апусціўшы галаву і ўтарапіўшыся ў чырвонае полымя каміна. Потым закурыў сваю люльку і, адкінуўшыся на спінку фаталя, пачаў назіраць за сінімі колцамі дыму, якія падымаліся да столі, даганяючы адно. Думаю, Уотсан, урэшце заўважыў ён, што сярод усіх нашых справаў не было больш фантастычнай, чым гэтая. За выняткам гісторыі пра знак 4. Ну, хіба што? Так, вы маеце рацыю. І ўсё ж я думаю, што небяспека, якая пагражае Джону Апеншу, яшчэ большая, чым тая, што вісела над братамі Шолта. Але ці маеце вы, спытаў я, нейкае ўяўленне пра гэтую небяспеку? Сумняваю адносна яе характару і быць не можа, адказаў Холмс. Тады у чым яна палягае? Хто хаваецца за ініцыяламі ККК і чаму ён пераследуе няшчасную сям'ю? Шэрлак Холмс заплюшчыў вочы і, абапёршыся на падлокніцы, звёў кончыкі пальцаў. Калі сапраўдны мысляр, пачаў ён, убачыць хаця б адзін факт ва ўсёй яго паўнаце, ён зможа не толькі прасачыць ланцуг падзеяў, якія сталі яго прычынай, але і прадказаць, да якіх вынікаў ён прывядзе. Як Кьюэ мог беспамылкова апісаць усю жывёлу, разглядзеўшы адну толькі яе костку, так і назіральнік, які дэталёва вывучыў адно звяно ў ланцугу падзеяў, здольны дакладна ўзнавіць усе астатнія, папярэднія і наступныя. Пакуль мы яшчэ не дайшлі да выснову, якія можа зрабіць толькі розум. Каб развязаць любую праблему, трэба ее даследаваць, на што не здольныя тыя, хто шукае рашэнне з дапамогай пачуццяў. Але каб у найвышэйшай ступені аваладаць гэтым майстэрствам, мысляру неабходна ўмець выкарыстоўваць усе вядомыя яму факты. А гэта значыць, як вы лёгка заўважыце, што ён мусіць ведаць усё. А гэта рэдкая з'ява нават у нашыя дні даступнай адукацыі і энцыклапедыяў. Больш імаверна, аднак, што чалавек аваладае ўсімі ведамі, які могуць прыдацца яму ў працы, што я і паспрабаваў зрабіць. Калі я нічога не блытаю аднойчы, яшчэ ў пачатку нашага сяброўства вы дакладна акрэслілі межы маіх ведаў. Усё правільна, адказаў я, смеючыся. Гэта быў дзівосны дакумент. Веды па філасофіі, астраноміі і палітыцы былі, помніцца, пазначаныя як нулявыя. Веды па батаніцы сярэднія, па геалогіі глыбокія. Калі справа датычыць плямаў бруду з любога раёну ў межах 5-10 міляў ад горада, па хіміі спецыфічныя, па анатоміі урыўкавыя, веданне крымінальнай літаратуры і ўсяго звязанага з гэтай тэмай унікальнае. Скрыпач, баксёр, валодае рапірай, ведае законы, труціць сябе какаінам і тытунём. Гэта самыя асноўныя пункты майго даследавання. На апошніх словах Холмс ухмыльнуўся. «Што ж, — сказаў ён, — скажу цяпер тое самае, што і тады. На сціплым гарышчы свайго мозгу чалавеку варта трымаць толькі тое, чым ён плануе карыстацца, а астатняе хай захоўвае ў бібліятэцы, дзе ў любы момант можна ўсё знайсці. Але каб разабрацца са справай, прапанаванай нам сёння вечарам, мы мусім мабілізаваць усе нашыя рэсурсы. А таму прашу ласкава перадаць мне том на літару К з амерыканскай энцыклапедыі, якая стаіць на паліцы за вашай спінай. Дзякую. Цяпер давайце абмяркуем сітуацыю і паглядзім, якія высновы можна тут зрабіць. Па-першае, пачнем з важнага для нас дапушчання, што ў палкоўніка Апеншу былі вельмі сур'ёзныя прычыны пакінуць Амерыку. Людзі ў яго ўзросце не схільныя змяняць свае звычкі і добраахвотна адмаўляцца ад прыёмнага фларыдскага клімату дзеля самотнага існавання ў ангельскай правінцыі. Яго надзвычайная цяга да адзіноты ў Англіі падказвае нам, што ён кагосьці ці чагосьці баяўся, а таму ў якасці працоўнай гіпотэзы прымем тое, што менавіта гэты страх прымусіў яго з'ехаць з Амерыкі.
Што да прычынаў гэтага страху, то тут мы можам меркаваць, што ён неяк звязаны са злавеснымі літарамі, атрыманымі імі яго спаткаемцамі ў лістах. Вы заўважылі, якія там былі маркі. Першая была з Пандычэры, другая з Дандзі, а трэцяя з Лондана. З усходняга Лондана. Якія высновы вы можаце адсюль зрабіць? Усё гэта марскія парты. А значыць, лісты пісаліся на караблі. Цудоўна. Вось мы і маем адзін ключ. Імаверна, вельмі імаверна, што лісты пісаліся на борце карабля. Цяпер зірнем з іншага боку. Калі ліст прыйшоў з Пандычэры, паміж пагрозай і яе выкананнем мінула 7 тыдняў, у выпадку з Дандзі ўсяго 3 ці 4 дні. Пра што гэта сведчыць? Пра большую адлегласць, якую трэба было пераадолець, але большую адлегласць мусіў пераадолець і ліст. Тады я не ведаю, у чым рэч. Як найменш мы можам дапусціць, што судна, на якім знаходзіцца гэты чалавек ці гэтыя людзі, паруснае. Усё гаворыць пра тое, што кожны раз яны дасылалі гэтыя дзіўныя папераджанні ці ўказанні перад тым, як адправіцца выконваць свой намер. Вы бачыце, як хутка прыйшла смерць пасля ліста з Дандзі. Калі б яны плылі з Пандычэры параходам, то прыбылі б у Англію амаль адразу пасля ліста. Але тут прайшло 7 тыдняў. І я думаю, што гэтыя 7 тыдняў ёсць розніцай паміж хуткасцю паштовага парахода, з якім прыйшоў ліст, і паруснага карабля, на якім прыплыў яго аўтар. Цалкам магчыма. Гэта больш, чым магчыма. Гэта праўдападобна. Цяпер вы бачыце, як неабходна спяшацца ў нашым выпадку. Вось чаму я настойваў, каб малады Апеншоу быў асцярожным. Удар заўсёды абрынаўся на адрасата ў канцы тэрміну, патрэбнага аўтару ліста, каб пераадолець адлегласць. Але апошні ліст прыйшоў з Лондана, таму мы не можам разлічваць на адтэрміноўку. «Божа мой!» — ускрыкну я. Што можа значыць гэты бязлітасны пераслед? Відавочна, што паперы, якія заховаў Апеншоу, жыццёва патрэбныя чалавеку ці людзям з карабля. Я ўпэўнены, што ў справе ўдзельнічае больш, чым адзін чалавек. Адзін чалавек не змог бы ўчыніць 2 забойствы так, каб збіць з панталыку коранерскі суд. Іх мусіць быць некалькі, вынаходлівых і рашучых. Яны вырашылі здабыць свае паперы, у чых бы руках яны не знаходзіліся. У такім выпадку нельга разглядаць літары ККК як ініцыялы. Гэта знак пэўнай суполкі. Але якой? А вы хіба ніколі, схіліўшыся ўперад і сцішыўшы голас, спытаў Шэрлак Холмс, зусім ніколі не чулі пра Ку-клукс-клан? Ніколі. Холмс перагарнуў старонкі кнігі, што ляжала ў яго на каленях. «Вось яно», — сказаў ён праз хвіліну. Ку-клукс-клан. Назва пахадзіць ад спалучэння гукаў, якія нагадваюць гук узвядзення затвора вінтоўкі. Гэтая жахлівая таемная суполка была арганізаваная ў паўднёвых штатах былымі салдатамі канфедэрацыі пасля грамадзянскай вайны і хутка займела мясцовыя аддзяленні ў розных раёнах краіны, найбольш у штатах Тэнесі, Луізіяна, абедзвюх Каралінах, Джорджыі і Фларыдзе. Суполка выкарыстоўвала свае сілы для дасягнення палітычных мэтаў, пераважна запалохвання негрыцянскіх выбаршчыкаў, а таксама забойства ці высялення з краіны тых, хто змагаўся супраць поглядаў яе ўдзельнікаў. Іх гвалтоўнаму ўмяшанню зазвычай папярэднічалі пагрозы, якія дасылаліся непажаданай асобе ў вычварнай, але часцей за ўсё пазнавальнай форме. Дубовая галінка ў адных мясцовасцях, дынныя семечкі ці зярняткі апельсіна ў іншых. Атрымаўшы такое папярэджанне, ахвяра мусіла альбо адкрыта адхрысціцца ад сваіх ранейшых поглядаў, альбо пакінуць краіну. Калі яна кідала сваім пераследнікам выклік, яе нязменна спасцігала смерць, звычайна вельмі дзіўная і непрадказальная. Арганізацыя суполкі была такой прадуманай, а яе метады такімі адпрацаванымі, што наўрад ці вядомы хоць адзін выпадак, калі ахвяра змагла беспакарна пагрэбаваць папераджаннем, ці калі выканаўцы злачынства былі знойдзеныя і схопленыя. Нягледзячы на ўсе захады ўраду Злучаных Штатаў і найлепшых прадстаўнікоў поўдня, некалькі гадаў арганізацыя квітнела. Урэшце, ў 1769 годзе рух нечакана спыніў існаванне, хаця адзінкавыя ўспышкі злачынстваў такога кшталту адбываліся і пазней. «Як вы можаце заўважыць», — працягнуў Холмс, адкладаючы том, «нечаканае спыненне дзейнасці суполкі супала з ад'ездам палкоўніка Апеншоу з Амерыкі разам з паперамі. Цалкам магчыма, што мы маем і прычыну, і вынік. Няма нічога дзіўнага ў тым, што па слядах палкоўніка і яго сям'і ідуць бязлітасныя пераследнікі. Вы ж разумееце, што ў гэтых дзённіках і рэестрах могуць згадвацца найвядомейшыя асобы поўдня, і многія з іх не змогуць спакойна спаць, пакуль не вернуць паперы.
Значыць, старонка, якую мы бачылі, гэта акурат тое, чаго і варта было чакаць. Калі я правільна помню, там было напісана «Зярняткі дасланыя А, Б і Ц». Значыць, суполка даслала ім папярэджанні. Наступныя запісы паведамлялі, што А і Б прыбраліся, то бок пакінулі краіну, а Цэс наведалі, і гэта, баюся, не прынесла С нічога добрага. Што ж, доктар, думаю, мы можам праліць святло на гэтую цёмную справу. А тым часам адзінае ратаванне для маладога Апеншу – выканаць тое, што я яму сказаў. Сёння мы не можам больш нічога ні сказаць, ні зрабіць, а таму перадайце мне, калі ласка, маю скрыпку, і давайце паспрабуем хаця б на паўгадзінкі забыць пра паскуднае надвор'е і пра яшчэ больш паскудныя ўчынкі нашых бліжніх. Ранкам распагодзілася, і праз цьмяную завесу, якая накрыла наш вялікі горад, няўпэўнена прабіваліся сціплыя помні сонца. Калі я спусціўся, Холмс ужо снедаў. «Выбачайце, што не пачакаў вас», – сказаў ён, «але я адчуваю, што мяне чакае шмат працы з расследаваннем справы маладога Апеншоу. Што вы плануеце рабіць?» – спытаў я. «Усё залежыць ад вынікаў маіх першых розшукаў. Магчыма, мне нават давядзецца ехаць у Хоршэм». «Вы не збіраецеся з гэтага пачаць?» «Не, пачну я з Сіці. А вы пазваніце, служанка прынясе вам кавы». Чакаючы сняданку, я ўзяў са стала яшчэ не разгорнутую газету і пачаў яе праглядаць. Вочы выхапілі загаловак, ад якога схаладзела сэрца. «Холмс», – ускрыкнуў я, – «вы спазніліся». «Ох», – сказаў ён, ставячы кубак, – «я баяўся, што так яно і будзе. Як гэта здарылася?» Гаварыў ён спакойна, але адчувалася, што ён моцна ўражаны. Мне кінулася ў вочы імя Апеншу і назва «Трагедыя ля моста Ватерлоа». Вось што тут пішуць. Паміж 9 і 10 гадзінамі мінулай ночы канстэбль Кук з акругі Н, які дзяжурыў ля моста Ватерлоа, пачуў плёскат вады і крыкі аб паратунку. Аднак ноч была вельмі цёмная і непагодная, а таму, нягледзячы на дапамогу некалькіх мінакаў, уратаваць няшчаснага было немагчыма. Трывога тым не менш была паднятая, і рачная паліцыя ўрэшце здолела знайсці цела. Гэта быў малады джентльмен, імя якога, як сведчыць знойдзены ў яго кішэні канверт, Джон Апеншоу, і які жыве пад Хоршэмам. Мяркуецца, што ён хацеў паспець на апошні цягнік з вакзала Ватерлоа, праз спешку і поўную цемру збіўся з дарогі і пераступіў праз край адной з маленькіх прыстаняў для рачных параходаў. Слядаў гвалту на цэля не знойдзена, а таму няма ніякіх сумневаў, што памерлы зрабіўся ахвярай няшчаснага выпадку. І гэта мусіць звярнуць увагу ўраду на стан рачных прыстаняў. Некалькі хвілінаў мы прасядзелі ў маўчанні. Я ніколі не бачыў Холмса такім прыгнечаным і ўсхваляваным. «Гэта абражае мой гонар, Уотсан», – сказаў ён урэшце. «Дробязнае пачуццё, нічога не скажаш, але тым не менш. Цяпер гэта робіцца маёй прыватнай справай, і калі Бог дасць мне здароўе, я накрыю ўсю гэтую хеўру. Ён прыйшоў да мяне прасіць дапамогі, а я адправіў яго на смерць». Ён ускочыў з крэсла і з непрыхаваным хваляваннем пачаў мераць крокамі пакой, нервова сціскаючы і расціскаючы доўгія пальцы. На яго бледных шчоках гарэў румянец. «Падступныя д'яблы!» – урэшце выгукнуў ён. «Як яны яго туды завабілі?» Набярэжная не ляжыць на дарозе да станцыі, а на мостце нават у такі час было, без сумневу, занадта шмат людзей. «Што ж, Уотсан, мы яшчэ паглядзім, хто каго. Ну, я пайшоў у паліцыю. Я сам сабе паліцыя. Калі я спляту павуціну, хай тады паліцыя ловіць мух, але не раней». Цэлы дзень я быў заняты сваёй медыцынскай практыкай, а таму вярнуўся на Бейкер-стрыт толькі позна вечарам. Шэрлака Холмса яшчэ не было. Ён прыйшоў дзесьці каля 10, бледны і стомлены, адразу ж скіраваўся да буфета, дзе адламаў кавалак хлеба і пачаў прагна яго знішчаць, запіваючы вялікімі глыткамі вады. «Прагаладаліся? Паміраю з голаду. Я проста забыў пра абед і апроч сняданку нічога сёння не еў. Зусім нічога. Ні крышкі. Не было часу думаць пра ежу. І як вашыя паспехі, няблага? Вы знайшлі ключ, яны ў маіх руках. Хутка я адпамшчу за беднага Апеншоу. Думаю, Уотсан, мы паставім на іх іхнае ж д'яблава Таўро. Добрая ідэя, правда?» «Што вы маеце на ўвазе?» Холмс дастаў з буфета апельсін і, парэзаўшы на кавалкі, выціснуў на стол некалькі зярнятак. Потым выбраў 5 штук і паклаў у канверт. На ўнутраным баку напісаў Шахазада і адрасаваў яго капітану Джеймсу Келхоуну, карабель «Самотная зорка», Савана, Джорджыя. А хто гэты капітан Келхоун? Кіраўнік гэтае хеўры. Да астатніх я таксама дабяруся, але ён будзе першы. Як жа вы яго высачылі? Ён дастаў з кішэні вялікі аркуш, увесь спісаны датамі і імёнамі.
Увесь дзень я прасядзеў над рэгістрамі Ллойда і стосамі старых папераў, адказаў ён, прасочваючы далейшую дарогу ўсіх суднаў, якія заходзілі ў Пандычэры ў студзені і лютым 1803 году. За гэтыя месяцы там пабывала 36 караблёў вялікага танажу, і сярод іх самотная зорка, якая, нягледзячы на тое, што месцам яе адпраўлення быў пазначаны Лондан, адразу ж забрала маю ўвагу, бо так называюць адзін з амерыканскіх штатаў. Тэхас, калі не памыляюся. Я не быў у гэтым упэўнены ні тады, ні цяпер, але рэч у тым, што карабель мусіў мець амерыканскае паходжанне. І што далей? Я праглядзеў запісы, якія датычылі Данзі, і калі ўбачыў, што судна «Самотная зорка» стаяла там у студзені 1885-го, мае падазрэнні перараслі ва ўпэўненасць. Тады я праверыў, якія караблі знаходзяцца цяпер у лонданскім порце. І выявілася, што «Самотная зорка» прыбыла сюды на мінулым тыдні. Я скіраваўся ў докі Альберта і там даведаўся, што сёння з ранішнім прылівам яна сышла ўніз па рацэ, кіруючыся ў Савану. Я тэлеграфаваў у Грэйвсенд і даведаўся, што нядаўна яна прайшла міма яго. Дзьме ўсходні вецер. А таму я ўпэўнены, што яна акурат мінула Гудвінс і знаходзіцца непадалёк ад вострава Айт. І што вы будзеце рабіць? Цяпер ён у маіх руках. Ён і два яго хаўруснікі, адзіныя, як я высветліў, карэнныя амерыканцы на борце. Усе астатнія фіны ці немцы. Таксама я даведаўся, што ўсе трое правялі ўчорашнюю ноч не на караблі. Пра гэта мне паведаміў стывідор, які займаўся пагрузкай самотнай зоркі. Пакуль яны даплывуць да Саваны, паштовы параход даставіць мой ліст, а тэлеграма паперадзіць паліцыю Джорджыі, што гэтых трох джентльменаў вельмі чакаюць тут у сувязі з забойствамі. Але нават у найлепшых чалавечых планах заўсёды прысутнічае нейкі пралік, і забойцы Джона Пеншоу так ніколі і не атрымалі апельсінавых зярнятак, якія засведчылі б, што хтосьці не менш падступны і рашучы, чым яны самі, ідзе іхным следам. У тым годзе буры раўнадзення былі надта доўгія і суворыя. Мы доўга чакалі навінаў з Саваны пра самотную зорку, але так і не дачакаліся. Паводле апошніх атрыманых намі звестак, дзесьці далёка ў Атлантыцы быў заўважаны на хвалях разбіты ахтэрштэвень карабля з выразанымі на ім літарамі «С» і «З». І гэта адзінае, што мы даведаліся пра лёс самотнай зоркі. Пераклала Ганна Янкута, чалавек з выкручанай губой. І Саітні, брат спачылага Элая Саітні, доктара багаслоя, рэктара духоўнай калегіі святога Георгія, быў скончаны апіяман. Наркатычная залежнасць пачалася нібыта з дураслівай прыхамаці, калі яшчэ студэнтам ён, начытаўшыся пра відзежы і адчуванні ў Дэ Куінсі, паспрабаваў курыць тытунь, насычаны настойкай опію, каб дамагчыся таго ж эфекту. Як і многія іншыя, ён высветліў, што займець гэтую звычку лягчэй, чым пазбавіцца яе, і доўгія гады пакутаваў на наркаманію. Сябры і сваякі адначасова жахаліся і шкадавалі яго. Я і цяпер лёгка ўяўляю ягоны жоўты азызлы твар, навіслыя павекі, звужаныя зрэнкі і скурчанае ў крэсле цела. Нягледзячы на высокае паходжанне, ён загубіў сваё жыццё. Неяк вечарам у чэрвені 1792 нехта пазваніў нам у дзверы акурат той часінай, калі пачынаеш пазяхаць і кідаць позірк на гадзіннік. Я выпрастуся ў крэсле, а жонка з лёгкім здзіўленнем паклала сваё вышыванне на калені. «Пацыент», — сказала яна, — «табе зноў давядзецца ісці». Я прастагнаў, бо толькі вярнуўся да хаты пасля цяжкага дня. Мы пачулі бразгат замка, потым некалькі паспешлівых словаў і хуткія крокі па лінолеуме. Дзверы адчыніліся, і ў наш пакой зайшла лэдзі, убраная ў цёмнае і з чорным валюмам на твары. «Даруйце, што я ў такі позні час», — пачала яна, але раптам страціла вытрымку і, кінуўшыся ў маёй жонцы, зарыдала ў яе на плячы. Здарылася бяда», — плакала яна. «Дапамажы мне, калі ласка». «Божа», — сказала мая жонка, прыўзняўшы вэлюм госці. «Гэта Кейт Ітні. Як жа ты напалохала мяне, Кейт? Я зусім цябе не пазнала. Я не ведала, што рабіць, таму прыйшла да цябе». Справа звычайная. Людзі, якія трапілі ў нягоду, цягнуліся да маёй жонкі, як птушкі да маяка. «Вельмі добра, што ты прыйшла, мілая. Выпі крыху віна з вадой, супакойся і раскажы нам усё па парадку. Ці мне адправіць Джеймса спаць? Не, парада і дапамога доктара мне таксама патрэбныя. Гэта наконт Ісы. Яго няма дома ўжо 2 дні, я так хвалююся». Не ўпершыню яна прыйшла да нас праз свайго недарэку мужа, да мяне як да доктара і да маёй жонкі як да старой школьнай сяброўкі. І мы спрабавалі суцэшыць і супакоіць яе як маглі. Пыталіся, ці ведае яна, дзе можа быць яе муж,
І ці маглі б мы ніяк вярнуць ёй яго? Падобна, што маглі. Яна ведала, напэўна, што апошнім часам ён цягаўся ў опіумны прытон у аддаленым усходнім канцы Сіці. Дагэтуль ягоныя оргіі абмяжоўваліся адным днём, і ён вяртаўся дамоў увечары зняможаны, ледзь жывы. Але гэтым разам насланне доўжылася 48 гадзін, і ён дакладна ляжыць там сярод рознай партавай навалачы, нюхаючы атруту альбо адсыпаючыся. Там ён, вядома, і знойдзецца, у злітку золата на Аперсвондем-Лейн. Але што скажаце рабіць ёй? Як магла яна, маладая і нясмелая пані, выправіцца ў такое месца і вырваць мужа з лапаў шыбенікаў? Натуральна, выйсце тут магло быць толькі адно. Ці не мог бы я суправадзіць яе да гэтага месца? А калі разважыць, навошта ёй наогул туды хадзіць? Я кансультаваў і Суітні як доктар і меў на яго пэўны ўплыў. Адзін я справіўся б лепш. Я даў слова, што праз пару гадзін адпраўлю яго дадому ў Кэб, калі ён напраўду знаходзіцца па тым адрасе. Праз 10 хвілін я пакінуў фатэль і прыемную гасцёню, узяў экіпаж і паспяшаўся па сваім дзіўнаватым, як мне ўжо тады здавалася, заданні, хаця пакажа, што насамрэч яно яшчэ дзіўнейшае. Спачатку складанасцяў не было. Аперсвондем – гэта завулак з сумнеўнай рэпутацыяй, схаваны за высокімі будынкамі карабельных майстэрняў, што цягнуцца ўздоўж паўночнага берага ракі да ўсходняй часткі лонданскага моста. Паміж піўной крамай і гатовай вапраткі я адшукаў прытон. Стромкая лесвіца вяла да яго ўвахода, што глядзіўся чорным правалам, падобным да лаза ў печору. Папрасіўшы Кэб пачакаць, я спусціўся да Еміны, выцертай няцвёрдай хадой пастаянных наведнікаў, пры мігцянні каганца адшукаў дзвярную клямку і ўвайшоў у выцягнутае памяшканне з нізкай столю, застаўленае ляжанкамі, як палуба эмігранцкага карабля. Праз карычневы опіумны дым тут амаль немагчыма было дыхаць. У цымрадзе ледзь адгадваліся абрысы цэлаў у ненатуральных фантастычных позах. Скурчаныя плечы, сагнутыя калені, адкінутыя назад галовы падбароддзямі дагары. З усіх бакоў я лавіў на сабе нядобрыя мутныя погляды. Пры чорных пастацях разгараліся і бляклі колцы чырвонага святла ў рыльцах металічных люлек, дзе тлела атрута. Большасць курцоў ляжала маўчкі, але некаторыя штосьці мармыталі сабе пад нос ці перамаўляліся, дзіўна інтануючы нізкімі манатоннымі галасамі. Яны то амаль захлыналіся словамі, то рэзка абрывалі гаворку, кожны засяроджаны на сваім бубненні і абыякавы да суразмоўцы. Ля дальняй сцэнкі стаяла жароўня з гарачым вуголлем, побач з якой на трохногай табурэтцы сядзеў высокі высахлы стары, глядзеў на жар, падпіраючы сківіцу кулакамі. Калі я зайшоў, служка-малаец з зямлістым тварам паспяшаўся набіць для мяне люльку з порцыяй наркотыка і жэстам запрасіў заняць вольную ляжанку. «Дзякуй, але я не па гэта прыйшоў», – сказаў я. «Тут недзе мусіць быць мой сябар, містер Іса Ітні. Хачу пагаварыць з ім». Справа ад мяне нехта заварушыўся і падаў голас. У цемры я разглядзеў бледнага, зняможанага і ўскудлачанага Ітні, які ўтаропіўся ў мяне. «О божа, гэта ж О'Сан», – вымавіў ён. Выгляд ён меў загнаны, нібы на мяжы нервовага зрыву. «О'Сан, якая цяпер гадзіна?» «Амаль 11. А якога дня?» «Сёння пятніца, 19 чэрвеня». «Напрамілы бог. А я думаў, што серада». «Ды не, дакладна серада. Нашто вы мяне палахаеце?» Ён закрыў твар далонямі і зарумзаў, высока, амаль дыскантам. «Кажу вам, прыяцель, ужо пятніца, і вас ужо 2 дні чакае жонка. Вам мусіць быць сорамна». «Мне сорамна. Толькі вы ўсё блытаеце, О'Сан. Я тут некалькі гадзін, 3 ці 4 люлькі, не памятаю дакладна. Але я пайду з вамі. Не хачу палохаць Кейт. Маю бедную маленькую Кейт. Дайце мне руку, у вас ёсць Кэб». «Чакае звонку. Тады я паеду». «Але мне трэба заплаціць. Спытайце, колькі я вінен, О'Сан. Я зусім расклеюся, нічога не магу зрабіць сам». Стрымліваючыся, каб не дыхаць брыдкімі выпарэннямі дурману, я пайшоў па вузкім праходзе паўз 2 шэрагі лежакоў шукаць распарадчыка. Калі я праходзіў міма высокага старога ля жароўні, нехта тузануў мяне за вопратку і шапнуў: «Прайдзіце далей, потым азірніцеся і паглядзіце на мяне». Я вельмі ясна пачуў кожнае слова. Паглядзеў уніз. Іх мог прамавіць толькі стары побач. Але ён сядзеў, як і раней, заглыблены ў свае думкі, вельмі худы, вельмі зморшчаны, сагнуты ўзростам, опіумная люлька звісала, заціснутая між каленяў, быццам выпаўшы з яго стомленых пальцаў. Я прайшоў яшчэ 2 крокі наперад і азірнуўся. Мне спатрэбілася ўся мая вытрымка, каб з нечаканкі не ўскрыкнуць:
Ён павярнуўся спінай да ўсіх астатніх так, што ніхто апроч мяне не мог яго разглядзець. Яго пастаць ніяк выпрасталася, зморшчыны разгладзіліся, у абыякавых раней вачах затанцавалі агеньчыкі. І вось, калі лас каля агню, безмежна задаволены маім здзіўленнем, сядзіць ніхто іншы, як Шэрлак Холмс. Ён незаўважна падаў мне знак наблізіцца і, паўабярнуўшыся да наведнікаў прытона, у імгненне зноў ператварыўся ў нямоглага старога з адвіслай губой. «Холмс», — шапнуў я, — «што, чорт вазьмі, вы робіце ў прытоне?» «Цішэй», — пачуў я ў адказ. «У мяне выдатны слых, і калі вы зробіце ласку пазбавіцца ад свайго недалужнага сябрука, я з вялікай ахвотай пагавару з вамі. На дварэ чакае Кэп. То хутчэй саджайце яго туды і выпраўляйце да хаты. Ён ледзь рухаецца і наўрад ці трапіць яшчэ адну кепскую гісторыю. Таксама я параю вам даслаць жонцы з Кэбменам запіску, што вы сустрэлі мяне і будзеце няхутка. Калі пачакаеце на дварэ, праз 5 хвілін я да вас далучуся». Было няпроста ў чымсьці адмовіць Шэрлаку Холмсу, бо яго надзвычай цвёрдыя просьбы гучалі як ветлівы загад. Але я адчуваў, што, пасадзіўшы Ітні ў Кэб, сваю місію я практычна выканаю. Да таго ж для мяне няма нічога лепшага, як разам з сябрам удзельнічаць у адной з неверагодных прыгодаў, з якіх складаецца яго звычайнае існаванне. За некалькі хвілін я напісаў запіску, заплаціў па рахунку Ітні, правадзіў і пасадзіў яго ў Кэб, які хутка знік у цемры. Неўзабаве з умнага прытона паказалася сагнутая пастаць, і хутка мы з Шэрлакам Холмсам ужо крочылі вуліцай. 2 вуліцы ён шорхаў, горбячы спіну і ледзь перастаўляючы ногі. Потым агледзеўся, выпрастаўся і шчыра разрагатаўся. «Мяркую, Отсан, вам уявілася, што я дадаў курэнне опіуму да какаінавых ін'екцый і астатніх маленькіх слабасцяў, ад якіх вы, як медык, не ўпускаеце мажлівасці мяне засцерагчы», — сказаў ён. «Натуральна, мне было дзіўна бачыць вас там. Але ж не болей, чым мне вас. Я шукаў сябра. А я ворага. Ворага. Аднаго з маіх прыродных ворагаў, здабычу ў жывой прыродзе. Калі сцісла, Отсан, я спрабую разабрацца з вельмі цікавым выпадкам і спадзяваюся знайсці ключык да яго ў бязладным балбатанні гэтых няшчасных, як рабіў і раней. Калі б у прытоне мяне прызналі за маё жыццё, не варта было б даваць і пені. Аднойчы я ўжо скарыстаўся ведамі, здабытымі такім чынам, і індус, які раней служыў матросам, а цяпер валодае гэтым логавам, мае на мяне зуб. Ззаду будынка, на верфі святога Паўла, побач царквай, ёсць патаемныя дзверцы, якія маглі б расказаць не адну дзіўную гісторыю пра тое, што праз яе выносілі цёмнымі начамі. Вы што, сур'ёзна? Вы маеце на ўвазе цэлы? На жаль, так, Отсан, цэлы. Калі б за кожнага бедака, якога даканалі ў гэтым прытоне, нам давалі па 1000 фунтаў, мы былі б заможнікамі. Гэта найжахлівейшая смяротная пастка на ўсім узбярэжжы, і я баюся, што Невіл Сент-Клэр увайшоў сюды, каб болей не выйсці. Але мы зладзім тут засаду. Ён заклаў 2 пальцы ў рот і каротка свіснуў. У адказ здалёк чуўся такі самы свіст, потым грукатанне колаў і стук капытоў. Цемру рассеклі 2 жоўтыя слупы святла ад бакавых ліхтароў высокага экіпажа, які рэзка спыніўся каля нас. «Ну што, Отсан, вы са мной?» — спытаў Холмс, «калі змагу быць карысным. Надзейны кампаньён заўжды карысны, а хранікёр тым больш. У маім пакоі ў Кедрах 2 ложкі. У Кедрах гэта дом містера Сент-Клэра. Я пасяліўся там на час расследавання. А дзе гэта? Каля Лі, у Кенце, адсюль 7 міляў. Але ж я нічога не ведаю пра гэтую справу. Натуральна не ведаеце, але хутка даведаецеся. Хутчэй сядайце». Холмс падаў фурману пакроны. «Дзякуй, Джон, вы нам больш не патрэбныя. Зазірніце да нас заўтра каля 11. Давайце мне лейцы, ну бывайце». Ён сцэбануў каня пугай, і мы ірванулі па бясконцых змрочных і пустых вуліцах, што паступова рабіліся шырэйшымі. Нарэшце мы вылецелі на вялікі мост з балюстрадамі, пад якім плёскалася каламутная вада панурай ракі. Потым зноў пайшлі нецікавыя цагляныя забудовы, бязлюдную цішыню якіх парушалі толькі крокі паліцэйскага патруля ды песні і выкрыкі позніх гулякаў. Панылыя пасмы хмараў марудна валачыліся па небе. Дзе-нідзе ў прасветах між імі цьмяна бліскала зорка другая. Холмс кіраваў экіпажам моўчкі, схіліўшы галаву, як чалавек заглыблены ў думкі, я ж сядзеў побач і, хоць мне не цярпелася даведацца пра падрабязнасці новай справы, якая так моцна захапіла яго, баяйся сваімі пытаннямі перашкодзіць яго роздумам. Так мы прамчалі 7 міляў і ўжо даехалі да кальца прыгарадных віл.
калі ён схамянуўся, сцепануў плячыма і раскурыў люльку з выглядам чалавека, які пераканаў сябе ў тым, што робіць усё правільна. Вы маеце найкаштоўнейшае ўменне захаваць цішыню. От сан, гэта робіць вас проста бясцэнным кампаньёнам, сказаў ён. Мяне цешыць, што я магу пагаварыць з вамі, бо мае ўласныя думкі не надта прыемныя. Не ведаю, што буду казаць гэтай мілай маладой спадарыні сёння, каля яна сустрэне мяне ў дзвярах. Вы забываеце, што я нічога не ведаю. Пакуль мы даедзем далі, я акурат паспею расказаць вам пра справу. Усё выглядае да непрыстойнага простым. Тым не менш, я дагэтуль не маю ніякіх зачэпак. Несумненна, нітачак хапае, але іх кончыкаў я не бачу. Зараз, Вотсан, я сцісла і ясна паведамлю вам, у чым сутнасць, і, можа быць, для вас блісне знічка там, дзе для мяне пакуль усё цёмна. Калі ласка. Некалькі гадаў таму, а дакладней, у траўні 1784 у Лі прыехаў джентльмен на імя Невіл Сент-Клер, у якога, як выявілася, вадзіліся немалыя грошы. Ён зняў вялікую вілу, вельмі добра ўпарадкаваў маёнтак. Выглядала на тое, што жыве ён прыстойна. З часам ён разнаёміўся з суседзямі і ў 1887 ажаніўся з дачкой мясцовага броваршчыка. Цяпер у іх двое дзяцей. Працы ў яго няма, але ён мае інтарэс у некалькіх кампаніях і таму ездзіць у горад, як правіла, раніцай. Штовечар вяртаецца назад цягнікам на 514 з Кенан-стрыт. Містеру Сент-Клеру 37, ён чалавек памярконы, добры муж, вельмі любіць дзяцей, усе, хто яго ведае, ставяцца да яго з прыязнасцю і ўхвалай. Магу яшчэ дадаць, што ўсе ягоныя пазычанасці на сённяшні дзень, як мы высветлілі, складаюць 88 фунтаў. Тым часам, як на рахунку ў банку Capital Accounts, ён мае ў крэдытным астатку 220 фунтаў. Такім чынам нельга падумаць, што грашовыя пытанні яго турбуюць. У мінулы панядзелак містер Невіл Сент-Клер выправіўся ў горад значна раней, чым звычайна, сказаўшы перад ад'ездам, што яму трэба вырашыць некалькі важных справаў і што сыну ён прывязе скрынку з кубікамі. Акурат у той жа панядзелак, адразу пасля яго ад'езду, яго жонка атрымала тэлеграму, што ў канторы абердынскай параходнай кампаніі яе чакае каштоўная пасылка. Калі вы добра ведаеце Лондан, то адразу ж згадаеце, што кантора кампаніі знаходзіцца на Фрэсна-стрыт, якая злучаецца з Апперсвондем-лейн, дзе вы мяне сёння знайшлі. Місіс Сент-Клер выправілася ў сіці пасля абеду, прайшлася па крамах, дайшла да пошты, забрала пасылку і ў 4:35 ужо ішла паўз Апперсвондам да чыгуначнай станцыі. Пакуль усё зразумела, абсалютна. Як вы памятаеце, панядзелак выдаўся надзвычай спякотны, і місіс Сент-Клер ішла марудна, разглядаючыся і спадзяючыся злавіць скэб, бо ёй не падабаўся раён, у якім яна апынулася. І вось, ідучы так, яна раптам пачула нейкі выкрык ці стогн і ажно схаладніла, калі ўбачыла, што з другога паверха будынка, каля якога яна праходзіла, на яе глядзіць муж і, як ёй падалося, кліча яе. Акно было адчыненае, таму яна ясна разглядзела ягоны твар, апісаўшы мне яго пасля, як жахліва ўсхваляваны. Ён рэзка махнуў рукамі, а потым знік так нечакана, быццам яго адцягнула нейкая непераадольная сіла. Але яна паспела заўважыць, што на ім быў цёмны палітон, у якім ён паехаў у горад, аднак і манішка, і гальштук зніклі. Перакананая, што муж у небяспецы, яна пабегла па прыступках уніз, бо дом быў акурат тым самым прытонам, дзе вы мяне сёння сустрэлі. Мінуўшы пакой на першым паверсе, яна хацела была трапіць на другі, але каля лесвіцы яе груба спыніў гаспадар прытона, пра якога я вам ужо расказваў. Ён адштурхнуў яе і з дапамогай нейкага Дэйна, які там за памочніка, вывалак яе на двор. Пакутуючы ад найгоршых падазрэнняў і страху, яна пайшла па вуліцы і, рэдкая ўдача, на Фрэсна-стрыт сустрэла патруль з некалькіх канстэбля інспектара. Паліцэйскія прайшлі з ёй і, нягледзячы на ўпартыя пярычанні трымальніка прытона, падняліся ў пакой, дзе яна бачыла містера Сент-Клера, але таго там ужо не было. Ніякіх прыкметаў яго прысутнасці ў пакоі не знайшлі. На тым паверсе не было зусім нікога. Апроч няшчаснага калекі жахлівага выгляду, які, здаецца, там жыў. І ён, і гаспадар прытона горача кляліся, што ў дзень нікога ў гэтым пакоі не было. Яны так упарта гэта адмаўлялі, што інспектар засумняваўся і ўжо пачаў быў думаць, што місіс Сент-Клер усё прымроілася, калі, ускрыкнуўшы, яна схапіла скрынку са стала і адарвала яе верх. Адтуль выпалі дзіцячыя кубікі, такія, як яе муж абяцаў прывезці сыну.
Гэтая знаходка і відавочная разгубленасць калекі пераканалі інспектара, што справа сур'ёзная. Пільны вобшук памяшканняў пацвярдзіў, што тут здарылася жахлівае злачынства. Першы пакой быў абстаўлены як гасцёўня і вёў цесную спальню, якая выхадзіла вокнамі на заднюю сцяну адной з карабельных майстэрняў. Паміж ёй і вокнамі спальні невялікі праход, у адліў там суха, але падчас прыліву вада падымаецца да 4,5 футаў. Акно спальні шырокае і адчыняецца знізу. На ім знайшлі сляды крыві, яшчэ некалькі асобных кропель засталося на драўлянай падлозе спальні. За шторай у пярэднім пакоі знайшлі ўсю вопратку містера Сент-Клэра апроч палітона. Таксама там былі яго туфлі, шкарпэткі, капялюш і гадзіннік. Рэчы не былі пашкоджаныя, ніякіх прыкметаў барацьбы, але і іншых слядоў містера Невіла Сент-Клэра таксама не знайшлі. Знікнуць ён мог толькі праз акно, бо іншых выхадаў не было, і злавесныя плямы крыві на падаконні не пакідалі асаблівых спадзеваў на тое, што ён мог уратавацца па вадзе, бо прыліў на момант трагедыі дасягнуў найвышэйшага пункту. Цяпер пра ліхадзеяў, якія, падобна, непасрэдна звязаныя са злачынствам. Гаспадар прытона вядомы як чалавек з найжахлівейшым мінулым, але, паводле словаў місіс Сент-Клэр, ён праз вельмі кароткі час пасля з'яўлення яе мужа ў акне прыйшоў уніз да лесвіцы, а таму мог быць хіба што памагатым злачынца. Сам гаспадар сцвярджаў, што ён нічога не ведае і нават не ўяўляе, чым займаўся яго пастаялец Хью Бун, а таму не можа адказваць за тое, што вопратка зніклага джентльмена знайшлася ў таго ў пакоі. Вось і ўсё пра гаспадара прытона. Цяпер пра падазронага калеку, які жыве на другім паверсе опіумнага прытона і дакладна быў апошнім, хто бачыў містера Невіла Сент-Клэра. Яго завуць Хью Бун, і ягонае страшнае аблічча ведае кожны, хто часта бывае ў сіці. Ён прафесійны жабрак, але каб пазбегнуць праблем з паліцыяй, робіць выгляд, што гандлюе васковымі запалкамі. Калі крыху спусціцца па Трэднідл-стрыт, злева вы ўбачыце невялікі паварот. Вось там каля сцяны гэта істота звычайна па-турэцку і сядзіць, расклаўшы пачкі запалак на каленях. Выглядае ён жаласна, а таму невялікі струмень ахвяраванняў няспынна падае ў яго замусолены скураны капялюх, што ляжыць перад ім на ходніку. Я неаднойчы звяртаў увагу на гэтага хлопца, яшчэ да таго, як давялося з ім пазнаёміцца ў сувязі з гэтай справай, і дзівіўся таму ураджаю, які ён збірае за кароткі час. Разумееце, аблічча ў яго такое адметнае, што мала хто праходзіць міма, не спыніўшыся, каб разглядзець. Купа рудога валосся, бледны твар, скалечаны выродлівым шнарам, які, зажыўшы, сцягнуў уверх і выкруціў яго верхнюю губу, бульдожае падбароддзе і пранізлівыя цёмныя вочы, якія рэзка кантрастуюць з колерам валасаў, усё робіць яго заўважным сярод іншых жабракаў, да таго ж ён дасціпны і заўжды знаходзіць слоўца, каб адказаць на любыя кпіны. Вось такі чалавек аказаўся пастаяльцам опіумнага прытона і апошнім, хто бачыў джентльмена, якога мы шукаем. Але ж ён калека, сказаў я. Што б ён мог зрабіць адзін супраць чалавека ў поўным росквіце гадоў? Ён калека толькі тым у сэнсе, што хадзіць кульгаючы. Агулам гэта моцны і добра складзены чалавек. Безумоўна, ваш медыцынскі досвед падкажа вам, Уотсан, што слабасць адной канцавіны кампенсуецца выключнай развітасцю іншых. Кажацца, што было далей? Калі місіс Сент-Клэр убачыла на акне кроў, ёй зрабілася кепска, і паліцыя адправіла яе дадому ў Кэбе, бо для расследавання яе прысутнасць больш не патрабавалася. Інспектар Бартан, які ўзяўся за гэтую справу, тэрмінова арганізаваў у ваколіцах пошукі, але яго людзі не знайшлі нічога, што магло б праліць хоць нейкае святло на таямніцу знікнення. Яны зрабілі толькі адну памылку, не арыштавалі Буна адразу, і ён меў час перамовіцца са сваім сябруком, гаспадарам прытона. Але гэты недагляд хутка выправілі. Жабрака схапілі і абшукалі, хаця доказаў яго віны не знайшлі. На правым рукаве яго кашулі, праўда, былі плямы крыві, але ён паказаў на свой безыменны палец з парэзам каля пазногця і патлумачыў, што кроў адтуль, дадаўшы, што ён падыходзіў да акна і таму тыя плямы несумненна таго ж паходжання. Ён адмаўляў, што ведае містера Невіла Сент-Клэра і бажыўся, што вопратка ў пакоі здзівіла яго не менш, чым паліцыю. Што да сцвярджання місіс Сент-Клэр, якая нібыта бачыла ў акне мужа, то ён казаў, што яна трызніць або ёй падалося. Калі яго забіралі ў паліцэйскі ўчастак, ён гучна пратэставаў. Інспектар тым часам застаўся паблізу будынка, спадзеючыся, што адліў падорыць які-небудзь свежы доказ.
Так яно і здарылася, хоць у глеі яны не знайшлі таго, чаго баяліся. Калі вада сышла, адшукаўся палітон Невіла Сент-Клэра, але не сам Невіл Сент-Клэр. І што б вы думалі, яны знайшлі ў кішэнях? Не яўляю. Думаю, вы б ніколі не здагадаліся. Кішэні былі паўнюткія манет, пенсавікаў і паўпенсавікаў. 421 пенс і 270 паўпенсаў. Не дзіўна, што палітон не знесла адлівам. Але з чалавечым цэлам усё інакш. Паміж карабельнай майстэрняй і домам утвараецца даволі моцны вір. Імаверна, палітон з грузам застаўся на месцы, а распранутае цела знесла ракой. Як я зразумеў, усю астатнюю вопратку знайшлі ў пакоі. Хіба магло цэла быць толькі ў палітоне? Не, сэр, але пэўная карціна тут вымалёўваецца. Уявіце, што гэты бун без сведак выкідае Невіла Сент-Клэра з акна. Якія яго наступныя крокі? Вядома ж, ён неадкладна хоча пазбавіцца вопраткі, якая выкрывае яго датычнасць да злачынства. Ён хапае палітон і, несучы яго да акна, разумее, што ён паплыве, а не патоне. Ён чуе тузаніну на першым паверсе, бо жонка забітага спрабуе прарвацца наверх, а магчыма яго памагаты, гаспадар прытона папярэджвае, што вуліцай у іх бок ідуць паліцэйскія. Нельга губляць ні імгнення. Ён кідаецца да сваёй схованкі з прыбыткамі ад жабравання, рассоўвае манеты па кішэнях, каб палітон надзейна патануў, і выкідае яго. Астатнія рэчы ён таксама выкінуў бы, калі б не пачуў крокі на лесвіцы. Адзінае, што ён паспявае, гэта зачыніць акно да прыходу паліцыі. Гучыць абсалютна праўдападобна. Пакуль няма лепшай гіпотэзы, будзем трымацца гэтай. Як я вам ужо казаў, буна арыштавалі і завезлі ва ўчастак, але выявілася, што ён не мае ніякага крымінальнага мінулага. Доўгі час ён прафесійна жабраваў, але жыў ціхмяна і благога не рабіў. На гэтым расследаванне пакуль спынілася, і мы шукаем адказы на наступныя пытанні. Што Невіл Сент-Клэр рабіў у опіумным прытоне, што з ім там здарылася, дзе ён цяпер і як Хью Бун звязаны з гэтым знікненнем. Пакуль мы далёкія ад разгадак. Шчыра кажучы, у маёй практыцы яшчэ не было справы, якая на першы погляд здавалася б такой прастай, а аказвалася б такой складанай. Пакуль Шерлак Холмс расказваў мне гэтую дзіўную гісторыю, мы пятлялі па ўскраінах сталіцы, але нарэшце прамінулі апошнія будынкі і памчалі загараднай дарогай, з абодвух бакоў аточанай жываплотам. Калі Холмс скончыў расказ, мы паспелі праехаць дзве вёскі паабапал дарогі, дзе ў вокнах там-сям усё яшчэ цьмяна гарэла святло. «Цяпер мы на ўскраінах Лі», — сказаў мой кампаньён. «За нашу кароткую паездку мы пабывалі ў 3 графствах, пачалі з Мідлсекса, зачапілі Сурэй і прыехалі ў Кент. Бачыце вунь тое святло між дрэваў? Гэта кедры, а пры лямпе сядзіць жанчына, чый прагны слых ужо, я ўпэўнены, пачуў тупат нашага каня. Але чаму вы не ведзеце расследаванне на Бейкер-стрыт, спытаўся я. Таму што шмат за чым трэба паназіраць на месцы. Місіс Сент-Клэр ласкава прапанавала мне 2 пакоі. Не сумнявайцеся, яна будзе толькі радая, калі да мяне далучыцца мой сябар і калега. Мне так цяжка сустракацца з ёй, вяртаючыся без навінаў пра яе мужа, Отсан. Вось мы, дарэчы, і на месцы. Тпру, тпру. Мы спыніліся перад вялікай вілай, якая стаяла сярод саду. Конюх узяў нашага каня за аброць, а я, саскочыўшы з экіпажа, скіраваўся за Холмсам, пасыпанай жвірам сцяжынай, якая вяла да дома. Калі мы наблізіліся, дзверы расчыніліся. На ганку нас ужо чакала маладая светлаваласая жанчына ў лёгкай кісейнай сукні, аздобленай вакал шыі і запясцяў мяккім ружовым шыфонам. Яе фігуру акрэслівала святло, што лілося з пакояў, адна рука ляжала на дзвярной ручцы, другую яна прыўзняла ў запытальным жэсце. Уся яе постаць, што падалася наперад, усхваляваны твар, прагныя вочы, прыадкрытыя вусны выяўлялі чаканне. «Ну што?» – выгукнула яна. «Што?» Убачыўшы, што мы ўдвох, яна са спадзевам усклікнула, але распачна прастагнала, калі мой кампаньён пакруціў галавой і паціснуў плячыма. Ніякіх добрых навін? Ніякіх. А кепскіх? Таксама няма. Дзякуй небёсамі за гэта. Але хадзем. Вы, мусіць, стаміліся за дзень. Гэта мой сябар, доктар Отсан. Менавіта ён паспрыяў паспяховаму выніку ў некалькіх маіх расследаваннях. Гэта ўдача, што ён пагадзіўся прыехаць са мной і далучыцца да пошукаў. «Радая знаёмству з вамі», — сказала Яна сардэчна, паціснуўшы мне руку. «Даруйце, калі тут вам будзе не зусім зручна. На нас так раптоўна абрынуўся ўдар. Дарагая мадам, я былы салдат. Адказаў я, а нават калі б не быў ім, я разумею, што вам няма за што выбачацца. Я буду вельмі ўсцэшаны, калі змагу дапамагчы вам ці майму сябру».
Зараз, містер Холмс, я здам вам адно-два простыя пытанні, сказала ледзі, калі мы зайшлі ў заліты святлом пакой, дзе на накрытым стале нас чакала халодная вечера. І ласкава прашу адказаць мне шчыра. Вядома, мадам. Адказвайце без увагі на мае пачуцці. Я не істэрычная і не збіраюся траціць прытомнасць. Мне проста вельмі трэба ведаць, што вы напраўду думаеце. Наконт чаго? Паклаўшы руку на сэрцаца, сэр, скажаце, вы верыце, што Невіл жывы? Здаецца, Шэрлака Холмса збянтэжыла гэтае пытанне. Кажыце, шчыра, я настаяла на дыванку, позіркам прыгваздаўшы Холмса да спінкі плецанага крэсла, на якім той сядзеў. Не, мадам, не веру. Мяркуеце, ён памёр? Так, яго забілі? Не ўпэўнены, можа быць, у які дзень ён сустрэў сваю смерць? У панядзелак. Тады, напэўна, вы зможаце патлумачыць, як я магла сёння атрымаць ад яго ліст. Шэрлак Холмс падскочыў, быццам ад удару токам. Што? Зароў ён. Менавіта так. Сёння я настаяла з усмешкай, трымаючы ў пальцах папяровы прастакутнічак. Можна мне зірнуць? Вядома. Ён нецярпліва схапіў ліст і, разгладзіўшы яго перад сабою на стале, уважліва аглядзеў пад святлом лямпы. Я таксама ўзняўся з крэсла і разглядаю запіску пра сплячо Холмса. Канверт быў самы танны і праштэмпеляваны ў Грэйвсендзе сённяшнім днём, ці хутчэй учорашнім, бо ўжо, мабыць, пераваліла за поўнач. Почырк грубы, прамармытаў Холмс. Падпісваў відавачна не ваш муж, мадам. Так, але ліст пісаў ён. Таксама я бачу, што хто б канверт не падпісваў, яму давялося пайсці і спытацца пра адрас. Чаму вы так вырашылі? Паглядзіце, імя напісанае вельмі чорным чарнілам, якое высахла само. Астатнія літары шараватыя, значыць, карысталіся прамакальнай паперай. Калі б усё напісалі зараз, а потым прамакнулі, такіх чорных літар не было б. Гэты чалавек напісаў імя, затым на нейкі час спыніўся і ўжо потым напісаў адрас, што можа значыць толькі адно. Адраса ён не ведаў. Гэта, безумоўна, дробязь, але няма нічога важнейшага за дробязі. А зараз зірнем на ліст. Ха! Тут і ўкладзена нешта было. Там быў пярсцёнак, сцёнак-пячатка. А почырк дакладна вашага мужа, адзін з ягоных. Іх было некалькі. Так ён пісаў, калі спяшаўся. Зусім іншы, чым яго звычайны почырк, але я добра ведаю і гэты таксама. Дарагая, нічога не бойся, усё будзе добра. Здарылася вялікая памылка, і мне, напэўна, спатрэбіцца нейкі час, каб яе выправіць. Чакай і не турбуйся. Невіл. Пісана алокам на кніжным фарзацы, фармат 1/8 аркуша вадзяных знакаў няма. Адпраўленая сёння з Грэйвсенда чалавекам, які чымсьці запэцкаў вялікі палец. Ха! Штэмпель ставіў служка, які, калі не памыляюся, перад гэтым жаваў тытунь. Вы дакладна ўпэўненыя, мадам, што почырк належыць вашаму мужу? Абсалютна. Пісаў Невіл. Адпраўлена сёння з Грэйвсенда. Ну, місіс Клэр, у хмарах бачыцца прасвет. Хаця смела сцвярджаць, што небяспека мінула, я не наважуся. Але ён несумненна жывы, містер Холмс. Калі толькі гэта не хітрая падробка, каб вывесці нас на падманны след. Пярсцёнак урэшце нічога не даказвае. Яго маглі і зняць з цэла. Не, няма сумняваў почырк ягоны. Можа быць, але застаецца магчымасць, што пісаў ён у панядзелак, а адпраўленая запіска толькі сёння. Так. А паміж гэтымі падзеямі здарыцца магло шмат. О не, толькі не адбірайце ў мяне надзею, містер Холмс. Я ведаю, што з ім усё добра. Паміж намі існуе сувязь, і я б дакладна адчула, калі б з ім здарылася штосьці благое. У той дзень, калі мы бачыліся апошні раз, ён парэзаўся ў спальні, я тады была ў гасцёўні, але адразу ж пабегла наверх, амаль упэўненая, што нешта здарылася. І вы думаеце, што я, адгукаючыся нават на дробязь, не адчую смерці? Я бачу занадта шмат, каб не ведаць, што жаночае прадчуванне можа быць нашмат каштоўнейшым за высновы аналітычнага розуму. І гэты ліст – важкі аргумент на карысць вашай версіі. Але калі ваш муж жывы і можа пісаць ліст, чаму ён не вярнуўся? Не ўяўляю, гэта штосьці неверагоднае. А ў панядзелак, перад тым, як пайсці, ён не казаў нічога асаблівага. Нічога. Вас здзівіла сустрэча з ім на Аперсфондам? Вельмі. Акно было адчыненае? Так. І ён мог бы вас паклікаць? Але ж ён, як я разумею, толькі выгукнуў штосьці невыразнае. Так. Вы падумалі, што ён кліча на дапамогу. Ну, ён жа махнуў рукамі. Але гэта мог быў выкрык здзіўлення. Ён мог махнуць рукамі, бо быў агаломшаны, калі знянацку заўважыў вас. Такое магчыма. І вы падумалі, што яго зацягнулі назад? Ён знік так раптоўна. Напрыклад, адскочыў. Вы ж у пакоі нікога больш не бачылі? Не, але той жахлівы чалавек прызнаўся, што быў там, а гаспадар прытона быў унізе ля лясвіцы. Менавіта.
Наколькі вы маглі бачыць, ваш муж быў апрануты як звычайна. Не хапала толькі манішкі і гальштука. Я ясна бачыла, што шыя голая. Ці згадваў ён калі-кольвек з Вондемлейн? Ніколі. Ці не заўважалі вы за ім прыкметаў ужывання опіуму? Ніколі. Дзякую, місіс Сент-Клер. Гэта галоўнае, што я хацеў спраўдзіць. А зараз нам не перашкодзіць лёгкая вячэра і потым адпачынак. Позаўтра, можа стацца, у нас будзе няпросты дзень. У нашым вялікім і утульным пакоі стаялі 2 ложкі. І хутка я забраўся пад коўдру, бо пасля цэлага вечара прыгодаў пачуваўся вельмі стомленым. Што да Шэрлака Холмса, то ён, маючы неразвязаную задачу, мог некалькі дзён і нават тыдзень абыходзіцца без адпачынку, пракручваючы яе ў галаве, перабіраючы абставіны, разглядаючы з розных бакаў і ў выніку альбо знаходзячы адказ, альбо робячы выснову, што інфармацыі недастаткова. Хутка я зразумеў, што Холмс рыхтуецца да бяссоннай ночы. Ён зняў палітон і камізэльку, надзеў свабодны блакітны халат і пазбіраў з ложка, канапы і фатэляў усе падушкі і падушачкі. З іх ён зрабіў сабе нешта накшталт усходняй атаманкі, куды ўсеўся па-турэцку, паклаўшы перад сабой унцыю тытуню і пачак запалак. У цьмяным святле лямпы я бачыў, як ён трымае вуснамі брыяравую люльку. Вочы, безуважна скіраваныя ў кут столі, блакітны дымок струменіцца ўгару. Сам жа Холмс безгучны і нерухомы, і святло падкрэслівае арліныя рысы яго твару. Так ён выглядаў, калі я засынаў, і гэткім жа я ўбачыў яго, калі прачнуўся ад раптоўнага воклічу. Пакой поўніўся святлом летняга сонца. Люлька ўсё яшчэ вісела паміж вуснамі Холмса. Дымок струменіўся. У паветры стаяла шчыльная завеса тытунёвага дыму, толькі груда тытуню пад раніцу знікла. «Прачнуліся, Вотсан?» – спытаўся Холмс. «Прачну і супраць пракаціцца? Вядома ж. Тады апранайцеся. Яшчэ ніхто не падымаўся, але я ведаю, дзе спіць конюх, і хутка наш экіпаж будзе гатовы». Гаварачы гэта, ён нічаму усміхнуўся, вочы яго блішчэлі, і ён зусім не нагадваў змрочнага мысляра мінулай ночы. Апрануўшыся, я зірнуў на гадзіннік. Не дзіўна, што ніхто яшчэ не думаў падымацца. 25 хвілін на 5. Я ледзь паспеў прывесці сябе ў парадак, калі Холмс прыйшоў з паведамленнем, што каня ўжо запрагаюць. «Хачу праверыць адну маленькую тэорыю», – сказаў ён, нацягваючы чаравікі. «Думаю, Уотсан, цяпер з вамі побач сядзіць найдурнейшы дурань Еўропы. Я заслугаваю штурхаля, каб ляцець адсюль да Чарынг-Крос. Але мяркую, цяпер я маю ключ да гэтай справы». «І дзе ж ён быў?» – спытаўся я, усміхаючыся. «У ванным пакоі». «Я», – сказаў Холмс, і ў адказ на мой недаверлівы пазірк працягнуў. «І я не жартую. Я толькі што быў там, забраў яго, і цяпер ён ляжыць у маім гладстанскім сакваяжы. Хадзем, сябра, паглядзім, ці пасуе ключык да замочка». Мы спусціліся ўніз, як мага цішэй, і выйшлі насустрач яркім ранішнім промням. На дарозе стаялі наш конь і экіпаж, побач чакаў на паапрануты конюх. Мы ўселіся ў каляску і пакацілі лонданскай дарогай. Часам нам трапляліся вясковыя калёсы, што везлі ў сталіцу гародніну, але пры прыціхлыя вілы паабапал дарогі яшчэ ахутваў сон. «Праз пэўныя абставіны гэтая справа вельмі адрозніваецца ад іншых», – сказаў Холмс, пускаючы каня галопам. «Вядома, я быў сляпы як крот, але лепш дабраць розуму пазней, чым ніколі. Мы ўжо ехалі вуліцамі з боку Сурэя, калі ў горадзе яшчэ толькі самыя адчайныя сонна вызіралі з акенцаў. Праз мост Ватерлоо мы перасеклі раку, прамчаўшы па Веллінгтан-стрыт, рэзка павярнулі направа і нарэшце трапілі на Баў-стрыт. Шэрлака Холмса добра ведалі ў паліцыі, і 2 канстэблі ў дзвярах павіталі яго. Адзін з іх узяў нашага каня, а другі адчыніў дзверы. «Хто сёння дзяжурыць?» – спытаўся Холмс. «Інспектар Брэдстрыт. А Брэдстрыт як маецеся?» Па каменнай падлозе нам насустрач крочыў высумажны афіцэр у вастраверхім шлеме і кіцэлі з пазументамі. «Мне трэба перамовіцца з вамі, Брэдстрыт. Канечне, містер Холмс, хадзім у мой кабінет». Маленькі праста абстаўлены кабінет нагадваў кантору, на працоўным стале ляжала вялікая кніга уліку, на сцяне вісеў тэлефонны апарат. Інспектар сеў за стол. «Чым магу дапамагчы, містер Холмс?» Мяне цікавіць гэты жабрак Бун, якога звінавацілі ў знікненні містера Невіла Сент-Клера з Лі. «Ах, гэты! Яго затрымалі да высвятлення абставінаў. Я ведаю. Дык ён у вас тут? У камеры. Павадзіцца ціха. Клопатаў з ім ніякіх. Але ён брудны, як мурзіла. Брудны. Адзінае, што мы змаглі, гэта змусіць яго памыць рукі, але твар чорны, як у лудзільчыка. Толькі калі ўжо на яго завялі справу, яму давядзецца рэгулярна хадзіць у турэмную лазню. Думаю, калі вы пабачыце яго, то пагодзіцеся, што яна яму не зашкодзіць.
О, я б хацеў на яго паглядзець. Паглядзець? Вельмі проста. Хадзем. Сакваяж можаце пакінуць тут. Дзякуй, думаю, я вазьму яго з сабою. Добра, то прашу за мной. Ён правёў нас да закратаваных дзвярэй, адчыніў іх. Мы спусціліся па кручастай лесвіцай і трапілі ў пабелены калідор, па абодва бакі якога цягнуліся шэрагі дзвярэй. Ягоная трэцяя справа, сказаў інспектар. Калі ласка. Ён бесшумна адамкнуў аканіцу ў дзвярах і зазірнуў у камеру. Спіць, сказаў ён. Можаце паглядзець на яго, відаць добра. Мы абодва зазірнулі праз краты. Арыштант ляжаў тварам да нас і моцна спаў, дыхаючы глыбока і цяжка. Гэта быў чалавек сярэдняга росту, апрануты кепска, адпаведна свайму занятку. Праз дзіры парванага палітона выглядала каляровая кашуля. Як і казаў інспектар, ён быў страшна брудны, але нават бруд не мог схаваць агіднай знявечанасці яго твару. Ад вока да падбароддзя цягнулася шырокая баразна старога шнару, які сцягнуў куточак верхняй губы ўверх, агаляючы 3 зубы ў злой грымасе. Касмылі рудага валосся закрывалі лоб і падалі на вочы. «Прыгажунчык, праўда?» – спытаў інспектар. «Яму дакладна трэба памыцца», – сказаў Холмс. «Я падазраваў, што так яно і ёсць, таму ўзяў на сябе смеласць прынесці з сабой усё неабходнае». Ён адкрыў свой гладстанскі сакваяж і, на маё здзіўленне, дастаў адтуль здаравеную губку для мыцця. «Хе-хе, а вы весялун», – усміхнуўся інспектар. «Калі вы зробіце ласку вельмі ціха адчыніць дзверы, мы хутка зробім з яго больш прыстойнага чалавека». «Ну, чаму б і не?» – сказаў інспектар. Не сказаць, што ў такім выглядзе ён робіць гонар Баўф-стрыт. Ён павярнуў ключ у замку, і мы вельмі ціха зайшлі ў камеру. Жабрак крыху павярнуўся ў сне, але не прачнуўся. У збане з вадой, што стаяў на падлозе, Холмс намачыў губку і двойчы рашуча абцёр ёю твар вязня. «Прадстаўляю вашай увазе», – гучна абвясціў ён, «шаноўнага містера Невіла Сент-Клэра з Лі, графства Кент». Ніколі ў жыцці я не бачыў такога відавішча. Губка зняла з чалавека маску, як кару з дрэва. Знік брудны карычневы загар. Вырадлівы шнар, што рассякаў твар напалам, знік, выкручаная губа выправілася і злога вышчару не стала. Імгненне і парык з блытаным рудым валоссем быў сцягнуты. Перад намі на ложку ляжаў бледны, сумны, чорнаваласы і гладкаскуры чалавек з арыстакратычнымі рысамі твару, які цёр вочы і азіраўся з соннай разгубленасцю. Раптоўна зразумеўшы, што яго выкрылі, ён ударыўся ў слёзы, схаваўшы твар у падушку. «Бог ты мой!» – усклікнуў інспектар. «Гэта і праўду той зніклы чалавек. Я бачу яго на фотакартцы». Арыштант павярнуўся да нас з выглядам чалавека, гатовага прыняць свой кон. «Хай будзе, як будзе», – сказаў ён. «Толькі малю, скажыце, у чым мяне абвінавачваюць? У выкраданні містера Невіла Сент. О, ды вас не могуць у гэтым абвінаваціць. Хіба толькі гэтую справу кваліфікуюць як спробу самазабойства», – сказаў інспектар, ухмыляючыся. «Ну і ну, я ў паліцыі 27 гадоў, але нічога такога яшчэ не бачыў. Калі містер Невіл Сент-Клэр, гэта я, значыць, ніякага злачынства не было, і мяне трымаюць тут незаконна». «Злачынства няма, затое ёсць вялікая памылка», – сказаў Холмс. «Было б нашмат лепей, калі б вы давяралі сваёй жонцы». «Гэта не праз жонку, а праз дзяцей», – прастагнаў арыштант. «Божа мой, я не хачу, каб яны адчувалі сорам за свайго бацьку. Божа мой, цяпер я выкрыты, што ж мне рабіць?» Шерлак Холмс прысеў побач з ім на лаву і суцяшальна паляпаў па плячы. «Калі справу будзе разбіраць суд, – сказаў ён, – то, натуральна, вам не пазбегнуць агалоскі. З іншага боку, калі вы зможаце пераканаць паліцыю, што нічога незаконнага вы не ўчынілі, то я не думаю, што гэтая гісторыя трапіць у газеты. Я ўпэўнены, што інспектар Брэдстрыт запіша ўсё, што вы захочаце расказаць, перадаць гэта куды след, і справа не дойдзе да суда». «Хай беражэ вас Бог», – гарача ўскрыкнуў арыштант. «Я б прыняў усё, зняволенне, нават смяротнае пакаранне, але хай толькі мой ганебны сакрэт не спляжыць сямейную рэпутацыю і будучыню маіх дзяцей. Вы першыя, хто пачуе маю гісторыю. Мой бацька працаваў дырэктарам школы ў Честэрфілдзе, дзе я атрымаў выдатную адукацыю. У юнацтве я падарожнічаю, выступаў у тэатры і нарэшце ўладкаваўся рэпарцёрам у ланданскую вечаровую газету. Аднойчы рэдактар вырашыў, што нам трэба надрукаваць шырак нарысаў пра жыццё ланданскіх жабракаў, і я вызваўся напісаць іх. З таго моманту і пачалася мая авантура. Каб сабраць факты пра жыццё жабракоў, мне давялося паспрабаваць жабраваць. Калі я працаваў актарам, то, вядома, дасканала навучыўся змяняць аблічча і нават славіўся гэтым майстэрствам. І тут яно мне прыдалося як найлепш.
Я нанёс на твар грым, каб выглядаць жаласна, зрабіў сабе вялікі шнар і, выкруціўшы край губы, замацаваў яго кавалачкам пластыру цялеснага колеру. Потым надзеў руды парык, адпаведна апрануўся і, выбраўшы сабе месцейка ў дзелавай частцы горада, пачаў жабраваць, робячы выгляд, што гандлюю запалкамі. Я займаўся гэтым 7 гадзін і, вярнуўшыся ўвечары дахаты, са здзіўленнем пабачыў, што зарабіў 26 шылінгаў і 4 пенсы. Я напісаў нарысы і з тых часоў асабліва не згадваў пра гэты досвед, пакуль праз нейкі час мне не давялося паручыцца грашыма за сябра і трапіць у пазыку па вэксалі на 25 фунтаў. Я ламаў галаву над тым, як прыстарацца грошай, пакуль у мяне не з'явілася ідэя. Я выпрасіў у крэдытора 2-тыднёвую адтэрміноўку, дамовіўся на працы і ўвесь гэты час, змяніўшы аблічча, прасіў міласціну ў сіці. Праз 10 дзён я меў грошы і заплаціў пазыку. Лёгка ўявіць, як цяжка мне было вярнуцца да напружанай працы за 2 фунты на тыдзень, калі я ведаў, што магу зарабляць столькі ж за дзень, проста пафарбаваўшы твар і паклаўшы на зямлю шапку. Ува мне доўга змагаліся гонар і жаданне лёгкага заробку, але ў выніку грошы перамаглі і я кінуў працу ў газеце. Дзень пры дні я сядзеў на рагу ў тым месцы, якое калісьці выбраў упершыню, выклікаючы шкадобу сваім страшэнным тварам і напаўняючы кішэні медзякамі. Толькі адзін чалавек ведаў пра мой сакрэт. Гэта быў гаспадар прытона на Свондем-Лейн, дзе я здымаў кут, каб штораніцы выхадзіць адтуль мізэрным жабраком, а ўвечары ператварацца ў гарадскога дэнзі. Гэтаму хлопцу, гаспадару прытона, я за прыстанак добра плаціў, таму ведаў, што ён будзе захоўваць мой сакрэт. Хутка я заўважыў, што ў мяне збіраецца неблагі капітал. Не буду сцвярджаць, што любы жабрак можа зарабляць на лонданскіх вуліцах 700 фунтаў на год, а гэта меней за мой сярэдні прыбытак, але маімі выключнымі перавагамі былі грым і дасціпныя размовы з мінакамі. Пастаянная практыка адтачыла мае ўменні, і я зрабіўся пазнавальным персанажам у сіці. Увесь дзень пені ў перамешку са срэбнымі манетамі няспынна цяклі да мяне. Толькі ў найгоршы дзень я не збіраў 2 фунтаў. Мае прыбыткі і патрэбы раслі, я зняў дом за горадам і ўрэшце ажаніўся. Ніхто не здагадваўся пра тое, чым я займаюся насамрэч. Мая любая жонка ведала, што я вяду справы ў Лондане, але не ведала, якія менавіта. У мінулы панядзелак я пасля працоўнага дня пераапранаўся ў сваім пакоі над опіумным прытонам і вызірнуў у акно. На свой жах і здзіўлення я ўбачыў, што на дварэ стаіць мая жонка і глядзіць проста на мяне. Я ўсклікнуў, закрыў рукамі твар і кінуўся да свайго прыяцеля, гаспадара прытона, заклінаючы яго нікога да мяне не пускаць. Я чуў унізе голас жонкі, але ведаў, што яна не зможа падняцца. Скінуўшы вапратку, я нацягнуў жабрацкае адзенне і парык і наклаў грым. Нават жончына вока не змагло б распазнаць маю маскіроўку. Але потым да мяне дайшло, што пакой могуць абшукаць, і тады мяне выдасць вапратка. Я расчыніў акно, ад паспешлівасці разадраўшы ранішнюю ранку. Затым схапіў палітон, цяжкі ад медзякоў у кішэнях, бо я толькі што пераклаў туды грошы са скуранай торбы, у якой цягаў назбіранае. Шпурнуў палітон з акна, і ён патануў у тэмзе. Туды б адправілася і іншае адзенне, але ў гэты момант уварваліся канстэблі, і неўзабаве мяне, на шчасце, не апазнаўшы як містера Невіла Сент-Клэра, арыштавалі як яго забойцу. Не ведаю, што яшчэ я магу дадаць. Я быў цвёрда настроены заховаць сваю таямніцу як мага даўжэй, таму не хацеў мыць твар. Я ведаў, што жонка будзе жахліва хвалявацца, і таму, калі ніхто з канстэбляў не глядзеў на мяне, сцягнуў пярсцёнак і перадаў яго гаспадару прытона разам з паспешлівымі крамзолямі, каб яна не хвалявалася. Запіску яна атрымала толькі ўчора, сказаў Холмс. Які жах, як жа яна трывала цэлы тыдзень. Паліцыя сачыла за гаспадарам прытона, сказаў інспектар Брэдстрыт. Магу здагадацца, што яму было нялёгка адправіць ліст незаўважна. Мабыць, ён даручыў гэтую справу нейкаму мараку са сваёй кліентуры, а той не вельмі спяшаўся выканаць просьбу. Менавіта, сказаў Холмс, ухвальна ківаючы. А ніякіх сумневаў, што так усё і было. Але хіба вас ніколі не цягалі да ўчастка за жабрацтва? Шмат разоў, але што мне было заплаціць штраф? З жабрацтвам трэба заканчваць, сказаў Брэдстрыт. Калі хочаце, каб паліцыя не давала справе агалоскі, Хью Бун мусіць спыніць сваё існаванне. Даю самае цвёрдае слова, якое толькі можа даць чалавек. У такім разе, думаю, наступстваў не будзе. Але калі вас зноў затрымаюць, усё выплыве вонкі.
Містер Холмс, вы зрабілі нам вельмі вялікую паслугу, ва ўсім разабраўшыся. Хацеў бы я ведаць, як вы дасягнулі такіх вынікаў. Я дасягну іх, пасядзеўшы на 5 падушках і спажыўшы унцыю тытуню, адказаў мой сябар. Мяркую у Отсан, што калі мы зараз паедзем на Бейкер-стрыт, то акурат паспеем да сняданку. Пераклала Алена Казлова. Блакітны карбункул. Я зазірну да майго сябра Шэрлака Холмса на 3-й дзень калядаў, збіраючыся прынесці яму адпаведныя святу віншаванні. Апрануты ў пунцавы халат, ён утульна разваліўся на канапе, змясціўшы справа падстаўку для люлек і трымаючы пад рукой 100 змятых ранішніх газет, якія ён, відаць, толькі што чытаў. Побач з канапай стаяла драўлянае крэсла, на спінцы якога вісеў да непрыстойнага зношаны фетравы капялюш, у некалькіх месцах паламаны і ўжо ні на што не прыдатны. На сядзенні крэсла ляжалі лупа і пінцэт, якія выразна сведчылі пра тое, што капялюш тут павісілі выключна з даследчымі мэтамі. «Дык вы занятыя?» – спытаў я. Я, мабыць, перашкодзіў. Ні ў якім разе. Я рады, што ў мяне ёсць сябар, з якім можна абмеркаваць свае высновы. Справа зусім банальная, але некаторыя звязаныя з ёй моманты, ён паказаў вялікім пальцам у бок старога капелюша, маюць для мяне пэўную цікавасць і нават карысць. Я прысеў у фатэль і выцягнуў рукі да каміна, у якім патрэскваў агонь. Маразы былі суровыя, і акно шчыльна зацягнулася ледзянымі ўзорамі. Думаю, нягледзячы на свой сціплы выгляд, гэты капялюш мае крывавую гісторыю, зазначыў я. Ён зробіцца ключом, які падкажа вам разгадку нейкай таямніцы і дапаможа пакараць злачынцу. Ды не, ніякіх злачынстваў, засмяяўся Холмс. Усяго толькі адзін з дзіўных выпадкаў, якія нярэдка здараюцца там, дзе на плошчы ў некалькі квадратных міляў таўкуцца 4 мільёны чалавечых стварэнняў. У такім шчыльным людскім натоўпе з усімі яго дзеяннямі і супрацьдзеяннямі можна чакаць любых збегаў абставінаў, любых дробязяў, неверагодных і ненатуральных, але тым не менш зусім несупрацьзаконных. Мы з такімі выпадкамі ўжо сутыкаліся. Яшчэ як сутыкаліся, пагадзіўся я. Сярод апошніх апісаных мной 6 справаў, 3 не маюць са злачынствамі нічога агульнага. Менавіта. Вы, мабыць, маеце на ўвазе маю спробу забраць у Ірэн Адлер фотаздымак, дзівосную справу міс Мэры Сажаленд і прыгоды чалавека з выкручанай губой. Няма сумневаў, што і гэтая дыядробная загадка трапіць у тую ж бяскрыўдную катэгорыю. Вы ведаеце Петерсана пасыльнага? Ведаю. Гэты трафей належыць яму. Капялюш ягоны? Не, ён яго знайшоў. Уласнік капелюша невядомы. Прашу вас зірнуць на гэты галаўны ўбор не як на пацёрты кацялак, а як на інтэлектуальную праблему. Але пачнём з таго, як ён сюды трапіў. Дык вось ён з'явіўся ў першы дзень калядаў разам з цудоўнай тлустай гускай, якая, магу з усёй упэўненасцю сцвярджаць, смажыцца цяпер у Петерсана на кухні. Мы маем наступныя факты. На каляды каля 4 раніцы Петерсан, чалавек, як вы ведаеце, вельмі сумленны, вяртаўся з невялікага балявання і акурат спускаўся Тотнем Корт-роуд, калі ў святле газавай лямпы заўважыў побач высокага мужчыну, які ішоў трохі хістаючыся і нёс на плячы белую гуску. На рагу Гудж-стрыт у незнаёмца завязалася спрэчка з групай хуліганаў. Адзін з іх збіў з яго капялюш і, размахваючы кіем, каб абараніцца, незнаёмец выпадкова разбіў вітрыну, якая была ў яго за спінаю. Петерсан кінуўся на дапамогу, але той, спалохаўшыся, што разбіў шкло і, убачыўшы чалавека ў форме, які бяжыць у яго бок, кінуў гуску, з усіх ног паімчаў прэч і неўзабаве растварыўся ў лабірынце дробных завулкаў, што ляжаць за Тотнем Корт-роуд. Форма Петерсана напалахала і хуліганаў, а таму поле бітвы разам з трафеямі ў выглядзе гэтага пацёртага капелюша і бездакорнай каляднай гускі засталося за ім. І цяпер ён, безумоўна, хоча вярнуць уладальніку сваю здабычу. Вось у гэтым, мой дарагі сябра, і ўся праблема. Праўда, да левай нагі птушкі быў прывязаны цэтлік з подпісам для місіс Генры Бейкер, а на падкладцы капелюша можна разабраць ініцыялы «Б». Аднак у Лондане жыве некалькі тысяч Бейкераў, сярод якіх знойдзецца некалькі сотняў Генры. Бачыцца, не так і лёгка вярнуць аднаму з іх згубленую маёмасць. Ну і што зрабіў Петерсан? Калядным ран ён прынёс і калюш і гуску мне, ведаючы, што нават такая дробная праблема можа мяне зацікавіць. Гуска заставалася тут да сённяшняга дня, пакуль я не зразумеў, што, нягледзячы на мароз, яе трэба неадкладна з'есці.
А таму я вярну трафей здабытчыку, і пакуль лёс гускі ідзе да свайго лагічнага завяршэння, я працягваю займацца капелюшам невядомага джентльмена, які застаўся без каляднага абеду. Аб'явы ён не даваў. Не. Ну і як вы яго вылічыце? Толькі з дапамогай логікі. І вам хопіць аднаго капелюша? Безумоўна, вы жартуеце. Што можа сказаць пра ўласніка гэты стары пашарпаны ўбор? Вось вам лупа. Мае метады вы ведаеце. Што вы самі скажаце пра характар чалавека, які згубіў гэтую рэч? Я ўзяў взношаны капелюш і паныла пакруціў яго ў руках. Гэта быў цалкам звычайны галаўны ўбор круглай формы. Чорны, жорсткі і добра патрапаны жыццём. Ядвабная падкладка. Калісьці чырвоная цяпер зусім выцвіла. Вытварца пазначаны не быў, затое, як адзначыў Холмс, збоку былі ініцыялы Г, Б. На палях я заўважыў пятлю для гумкі, якая трымала капялюш, але сама гумка згубілася. Апроч гэтага ў некалькіх месцах фетр пераламаўся, а сам капялюш быў надзвычай пыльны і дзе-нідзе заплямлены. Хаця, здаецца, нейкія з іх плямаў уласнік паспрабаваў замазаць чарнілам. «Не бачу нічога асаблівага», — сказаў я, вяртаючыся в рукапялюш. Наадварот, Уотсан, усё вы цудоўна бачыце, аднак не можаце зрабіць з убачанага высновы. Вы баіцеся даць сваёй думцы волю. Тады, прашу вас, раскажыце, якія высновы зрабілі вы. Холмс забраў у мяне капялюш і аглядзеў яго сваім вельмі характэрным аналітычным позіркам. «Убор дае не так шмат матэрыялу для развагаў», — адзначыў ён, аднак некалькі высноваў я магу зрабіць дакладна і яшчэ некалькі, з высокай ступеню верагоднасці. Вялікі розум яго гаспадара не выклікае ніякіх сумневаў, апроч таго, гады 3 таму гэты чалавек быў добра забяспечаны, хаця апошнім часам перажывае горшыя часы. Раней ён быў прадбачлівы, але цяпер, улічыўшы яго збядненне, мы можам сказаць, што ён дэградаваў, магчыма, займеў кепскую звычку, хутчэй за ўсё запіў. Жонка яго, без сумневу, разлюбіла, магчыма, акурат праз гэтую кепскую звычку. Але, дарагі мой Холмс, аднак рэшткі былой годнасці ён усё ж захаваў, працягваў Холмс, праігнараваўшы мой пратэст. Ён вядзе маларухам і лад жыцця, рэдка выхадзіць з дому і зусім не займаецца спортам. Узрост яго сярэдні, валасы пасівелыя, звычайна ён мажа іх памадай, а некалькі дзён таму пастрыг. Вось самыя відавачныя факты, якія падказаў мне гэты капялюш. Дарэчы, малаімаверна, што ў доме яго гаспадара праведзены газ. Холмс, ды вы жартуеце? Зусім не. Няўжо вы нават цяпер, калі я падзяліўся з вамі сваімі высновамі, не можаце зразумець, як я іх атрымаў? Я, відаць, зусім дурань, бо мушу прызнацца, што ход вашых думак мне незразумелы. Як вы, напрыклад, вылічылі, што ўласнік капелюша разумны. Замест адказу Холмс начапіў капелюш, які з'ехаў да самага пераносся, схаваўшы ўвесь лоб. «Пытанне выключна ў аб'ёме яго мозгу», — сказаў Холмс. «Калі ў чалавека такая вялікая галава, штосьці мусіць быць і ўнутры яе. Як тады наконт яго збяднення? Капелюшу 3 гады. Глядзіце, такія плоскія, загнутыя з краю палі акурат тады ўвайшлі ў моду. Капелюш найвышэйшай якасці, зірніце на гэтую стужку з паласатага ядвабу і на цудоўную падкладку. Калі 3 гады таму чалавек мог дазволіць сабе такі дарагі капялюш, які носіць з таго часу, не купляючы новага, значыць, справы яго пагоршыліся. Што ж, з гэтым усё зразумела. А як наконт прадбачлівасці і дэградацыі? Вось вам і прадбачлівасць, засмяяўся Шерлак Холмс, паказваючы на пятлю для гумкі. Капелюшы ніколі не прадаюцца разам з гумкамі, і калі чалавек замаўляе яе асобна, гэта сведчыць пра яго прадбачлівасць. Ён зрабіў усё, каб абараніць сябе ад ветру. Аднак мы бачым, што гумка адарвалася, а пра новую ён не паклапаціўся, з чаго робім выснову, што прадбачлівасць яго засталася ў мінулым, і гэта, ў сваю чаргу, гаворыць пра слабасць яго натуры. З іншага боку, ён паспрабаваў замазаць некаторыя плямы на фетры чарнілам, а гэта сведчыць пра тое, што сваю колішнюю годнасць ён страціў не да канца. Вашыя тлумачэнні гучаць пераканаўча. Далей. Тое, што ўласнік капелюша чалавек сярэдніх гадоў, што ў яго пасівелыя валасы, якія нядаўна стрыгліся, і што ён карыстаецца памадай, лёгка можна высветліць, уважліва аглядзеўшы ніжнюю частку падкладкі. З дапамогай лупы мы ўбачым вялікую колькасць акуратна абрэзаных цырульнікам валаскоў. Усе яны досыць ліпкія і маюць характэрны пах. Таксама вы можаце заўважыць, што пыл на капелюшы не вулічны. Гэта не шараваты пясок, а карычневыя камякі, якія звычайна збіраюцца ў дамах. Значыць, убор збольшага вісіў дома.
Сляды вільгаці на ўнутранай яго частцы сведчаць пра тое, што ўласнік капелюша хутка цэе, наўрад ці ён падтрымлівае добрую фізічную форму. Але яго жонка. Вы сказалі, яна яго разлюбіла. Капелюшу шмат тыдняў не чысцілі. Калі б на вашым капелюшы, мой дарагі Оцан, я ўбачыў тыднёвы слой пылу, і вашая жонка выпусціла б вас у такім выглядзе на двор, я пачаў бы хвалявацца, што мой гаротны сябар страціў жончыну прыхільнасць. А раптам ён халасцяк. Ды не, гуску ён нёс дадому, каб памірыцца з жонкай. Успомніце пра цэтлік на лапе. У вас на ўсё знойдзецца адказ. Але як дзеля ўсяго святога вы вызначылі, што ў яго доме не праведзены газ? Адна ці дзве сальныя плямы могуць з'явіцца на капелюшы і выпадкова, але калі я бачу іх не менш за 5, то пачынаю думаць, што ўласнік галаўнага ўбора досыць часта мае дачыненне з сальнай свечкай. Напрыклад, падымаецца ўвечары наверх, трымаючы ў адной руцэ капялюш, а ў другой запаленую свечку. У любым разе газоўка сальных плямаў не пакідае. Цяпер вы задаволеныя? Што ж, усё гэта вельмі дасціпна, рассмяяўся я. Аднак вы сказалі, што тут няма якага злачынства і ніякай бяды, апроч страты гускі, а значыць, усе вашыя высілкі не больш як марнаванне часу. Шэрлак Холмс ужо адкрыў рот, каб адказаць, як раптам дзверы адчыніліся, і ў пакой з пачырванелымі шчокамі і надзвычай усхваляваным тварам заляцеў пасыльны Петерсан. А гуска ж, містер Холмс. Гуска, сэр, задыхаўся ён. Гуска? Што з ёй такое здарылася? Яна ажыла і выскачыла з акна вашай кухні. Холмс павярнуўся на канапе, каб лепш бачыць уражаны твар пасыльнага. Зірніце, сэр. Зірніце, што мая жонка знайшла ў валляку. Ён выцягнуў руку і паказаў нам на далоні неверагодна зіхоткі блакітны камень, памерам меншы за гарошыну, але такой прыгажасці і чысціні, што на цёмнай далоні Петерсана ён ззяў, як электрычная іскра. Шэрлак Холмс прысвіснуў і прысей. «Божа мой, Петерсан!» — усклікнуў ён. «Гэта ж сапраўдны скарб. Спадзяюся, вы разумееце, што трымаеце ў руках. Гэта дыямент, сэр. Каштоўны камень, рэжа шкло, нібы масла. Гэта больш, чым каштоўны камень. Гэта той самы каштоўны камень. Няжо блакітны карбункул графіні Моркар?» — выпаліў я. «Ён самы. Я не мог не пазнаць яго форму і памер, бо апошнім часам ледзь кожны дзень чытаю пра яго ў «Таймс». Гэта унікальная каштоўнасць, пра цану якой можна толькі здагадвацца. Абяцаная ўзнагарода ў 1000 фунтаў наўрад ці адпавядае хаця б 20 долі яе рынкавай цаны. 1000 фунтаў? Божа ўсёмагутны. Пасыльны плюхнуўся на крэсла і, уражаны, перавадзіў пазірк то на аднаго з нас, то на другога. Абяцаюць менавіта столькі, але ў мяне ёсць усе нагоды падазраваць, што з пэўных сентыментальных меркаванняў графіня гатовая расстацца з паловай маёнтка, калі гэта дапаможа ёй вярнуць камень. Ён знік. Калі я не памыляюся, ў гатэлі «Касмапалітан», згадаў я. Так, менавіта там 22 снежня, то бок 5 дзён таму. У крадзяжы каменя са шкатулкі графіні абвінавацілі Джона Хорнера-паяльчыка. Супраць яго сабраныя такія важкія сведчанні, што справу перадалі ў суд. Думаю, у мяне знойдзецца апісанне гэтай гісторыі. Ён доўга перабіраў газеты, спраўджваў даты і ўрэшце выцягнуў адну з іх, расправіў, склаў напапалам і прачытаў наступную нататку. Крадзеж каштоўнасцей і гатэлі «Касмапалітан». Джон Хорнер, 26 гадоў, абвінавачаны ў тым, што 22 га ён скраў са шкатулкі графіні Моркар каштоўны камень, вядомы як блакітны карбункул. Джеймс Райдер, старшы адміністратар гатэля, засведчыў, што ў дзень крадзяжу ён адвёў Хорнера ў гардэробную графіні, каб той прыпаяў расхістаную папярэчыну каміннай рашоткі. Пэўны час Райдер заставаўся ў пакоі з Хорнерам, аднак потым адміністратара выклікалі па справе. Вярнуўшыся, ён убачыў, што Хорнер знік, камода ўзламаная, а маленькі саф'янавы футарал, у якім, як высветлілася пазней, графіня звычайна захавала каштоўнасць, ляжыць на туалетным століку пусты. Райдер адразу падняў трывогу, і ў той жа вечар Хорнера арыштавалі, аднак ні пры ім, ні ў яго пакоі каменя не было. Кэтрын Кьюсак, служанка графіні, засведчыла, што, пачуўшы крык напалоханага злачынствам Райдера і прыбегшы ў пакой, яна убачыла тое самае. Інспектар Брэдстрыт, акруга Б, паведаміў, што падчас арышту Хорнер люта супраціўляўся і ў самых моцных выразах даводзіў сваю невінаватасць. Падазраваны асуджаўся за рабаўніцтва і раней, а таму суддзя адразу ж адмовіўся разбіраць справу і перадаў яе ў суд прысяжных. Падчас дазнання Хорнер вельмі моцна хваляваўся, пакуль урэшце не страціў прытомнасць і яго не вынеслі з судовай залы.
У гэтым увесь паліцэйскі суд, задумена прамавіў Холмс, адкідваючы газету ў бок. Цяпер нашая задача прасачыць ланцуг падзеяў, у выніку якіх каштоўнасць забрабаванага пакоя графіні трапіла ў гусіны валяк на Тотнем Корт-Роуд. Вось бачыцца і Уотсан. Нашыя з вамі сціплыя высновы набылі раптам новую значнасць, а сама справа выявілася не такой ужо і нявіннай. Вось значыць камень. Камень быў у гусцы гуска ў джентльмена ў старым капелюшы містера Генры Бейкера, разважаннямі пра характар, якога я так вас знудзіў. Значыць, цяпер нам трэба вельмі сур'ёзна заняцца пошукам гэтага джентльмена і асэнсаваннем яго ролі ў нашай невялічкай гісторыі. А для гэтага мы павінныя пачаць з самага простага шляху, які несумненна вядзе нас у рэдакцыю ўсіх вечаровых газет, дзе мы дамо аб'яву. Калі нічога не атрымаецца, пяройдзем да іншых метадаў. Што вы напішаце ў аб'яве? Падайце мне аловак і аркуш. Значыць так. На рагу Гудж-стрыт знойдзеныя гуска і чорны фетравы капялюш. Містер Генры Бейкер можа вярнуць сваю ўласнасць, звярнуўшыся сёння вечарам у 6:30 на Бейкер-стрыт 221-Б. Сцісла і дакладна. Дакладней не бывае, а калі ён аб'явы не ўбачыць, думаю, ён будзе сачыць за прэсай, бо для беднага чалавека такая страта вельмі адчувальная. Выпадкова разбітая вітрына і з'яўленне Петерсана так яго, відаць, напалохалі, што першым пабуджаннем было як мага хутчэй збегчы. Пазней ён, аднак, мусіў горка пашкадаваць пракінутую гуску. Убачыўшы сваё імя, ён абавязкова прыглядзіцца да аб'явы, да таго ж на яе звярнуць увагу ўсе яго знаёмыя. Дык вось, Петерсан, бяжыце ў бюро аб'яваў і папрасіце размясціць гэта ў вечаровых газетах. У якіх, сэр? Ох, ну, у Глоб, Стар, Пелмел, Сент-Джеймс, Івнінг Ньюс Стендард, ва ўсіх, якія прыйдуць вам у галаву. Добра, сэр. А што з гэтым каменем? Камень я пакіну тут. Дзякуй. І яшчэ, Петерсан, купіце па дарозе гуску і прынесіце яе сюды. Мы аддамо яе нашаму джентльмену замест той, якой вашая сям'я цяпер хутчэй з'ё частуецца. Калі пасыльны сышоў, Холмс узяў камень і паглядзеў праз яго на святло. «Шыкоўная рэч», — адзначыў ён. «Толькі зірніце, як ён блішчыць зяе. Безумоўна, ён мэтай сэрца многіх злачынстваў, зрэшты, як любая добрая каштоўнасць. Усе яны прынады для слуг д'ябла. Кожная грань вялікіх і старых камянёў можа расказаць пра нейкую крывавую падзею. Але гэтаму камню не больш за 20 гадоў. Яго знайшлі ў паўднёвым Кітаі на беразе ракі Амой, і ён вылучаецца тым, што пры ўсіх характарыстыках карбункула мае сіняе, а не рубінава-чырвонае адценне. Нягледзячы на сваю маладосць, ён ужо займеў злавесную гісторыю. Дзеля сарака гранаў крышталізаванага вуглялю 2 чалавек забілі, аднаго аблілі купарвасам, некалькіх абрабавалі, хтосьці нават скончыў жыццё самагубствам. Хто б мог падумаць, што такая прыгожая цацка будзе рэгулярна адпраўляць людзей на шыбеніцу і ў турму, я замкну гэты камень у сейфе і напішу графіні, што ён у нас. Думаецца, гэты Хорнер не вінаваты. Не ведаю. А што з другім Генры Бейкерам? Ён можа быць звязаны са справай. Як на мяне, Генры Бейкер тут хутчэй за ўсё ні пры чым і нават не ўяўляе, што яго гуска, нават зробленая з чыстага золата, не магла б каштаваць даражэй. Аднак, калі ён адгукнецца на нашую абвестку, я вельмі лёгка ўсё вызначу. А што мы будзем рабіць да гэтага? Нічога. У такім выпадку я вярнуся да сваіх пацыентаў, але ў прызначаны вамі час зноў сюды зайду. Вельмі хачацца пабачыць канец гэтай заблытанай гісторыі. Буду рады вас бачыць. Абед усім, сёння плануецца вальдшнеп. Дарэчы, з нагоды сённяшніх падзеяў я, мабыць, папрашу місіс Хадсан уважліва праверыць яго валяк. У аднаго з пацыентаў я затрымаўся, а таму зноў апынуўся на Бейкер-стрыт трохі пазней за палаву 7. Калі я падышоў да дома майго сябра, то ўбачыў у яркім паўколе святла, што падала з акна над дзвярыма, высокага чалавека ў шатландскай шапачцы і зашпіленым да самага падбароддзя сурдуце. Як толькі я наблізіўся, дзверы адчыніліся, і мы разам увайшлі ў Холмсаў пакой. «Містер Генры Бейкер, калі не памыляюся?» — спытаў Холмс, падымаючыся з фаталя і вітаючы госця з той натуральнай сардэчнасцю, якую ён так лёгка дэманстраваў. «Прашу вас, містер Бейкер, сядайце ля каміна. Вечар халодны, а вы, як я заўважыў, больш прыстасаваныя да летняга надвор'я, чым да зімовага. О, Уотсан, вы прыйшлі акурат у час. Гэта ваш капялюш, містер Бейкер?» «Так, сэр, капялюш несумненна мой». Госць наш быў мажны мужчына з акруглымі плячыма, буйной галавой і шырокім разумным тварам, які заканчваўся ўнізе вострай каштанавай бародкай з сівізнай.
Чырванаватае адценне носа і шчок, а таксама лёгкае дрыжанне выцягнутай рукі пацвердзілі здагадку Холмса адносна яго звычак. Парыжэлы сурдут візітанта быў зашпілены на ўсе гузікі, каўнер падняты, а на тонкіх запясцях, што выглядвалі з рукавоў, не было манжэтаў. Гаварыў госць марудна і адрывіста, старанна падбіраючы словы і ствараў уражанне чалавека адукаванага, але вельмі пашарпанага жыццём. «Вашыя рэчы вось ужо некалькі дзён ляжаць у нас», — сказаў Холмс, «бо мы чакалі, што вы дасце абвестку і ўкажаце свой адрас. Не магу зразумець, чаму вы гэтага не зрабілі». Госць сарамліва ўсміхнуўся. «Цяпер у мяне не так шмат шылінгаў, як было раней», — прызнаўся ён. Да таго ж я быў упэўнены, што і капялюш, і гуску забралі хуліганы, якія напалі на мяне, а таму не збіраўся траціць грошы на бессэнсоўныя, як мне здавалася, пошукі. Разумею. Дарэчы, наконт гускі. Мы былі вымушаны яе з'есці. З'есці. Госць ад хвалявання ажно прыпадняўся з крэсла. Канечне, бо калі б мы тага не зрабілі, яна б усё адно сапсавалася. Але я спадзяюся, што вунь тая гуска на буфеце, зусім свежая і той самай вагі, дапаможа вам змірыцца з гэтай стратай. О, безумоўна, безумоўна, з відавочнай палёгкай адказаў містер Бейкер. Зрэшты, ад вашай страчанай гускі засталіся лапкі, пер'я і валяк, таму, калі вы раптам захочаце. Містер Бейкер ад душы расмяяўся. Ну, хіба што ў памяць пра мае прыгоды, сказаў ён. Іншай карысці ад дызджекта мембра майго нядаўняга знаёмца я не бачу. Не, сэр, з вашага дазволу я абмяжуюся цудоўнай птушкай, якую бачу на вашым буфеце. Шерлак Холмс кінуў на мяне вельмі выразны позірк і злёгку паціснуў плячыма. Што ж, тады вось ваш капялюш і вашая гуска, сказаў ён. Дазвольце, дарэчы, спытаць, дзе вы яе ўзялі. Я трохі разбіраюся ў хатняй птушцы і мушу прызнацца, што такі цудоўна выгадаваны экземпляр сустрэнеш нячаста. Ахвотна вам скажу, адказаў Бейкер, які паспеў падняцца і засунуць новаздабытую маёмасць пад паху. Нашая невялічкая сябрына збіраецца звычайна ў карчме Альфа, што ля музея, дзе мы, разумееце, праводзім цэлы дзень. Сёлета наш добры гаспадар на імя Індыгейт заснаваў гусіны клуб, кожны сябар якога штотыдзень выплачваючы некалькі пенсаў, атрымлівае на каляды птушку. Свае пенсы я ўносіў рэгулярна, а астатняе вы і самі ведаеце. Я ваш даўжнік, сэр, бо сур'ёзнаму чалавеку майго ўзросту шатландская шапачка не пасуе. З камічнай напышлівасцю ў манерах ён урачыста нам пакланіўся і пайшоў сваёй дарогай. «Вось мы з містэрам Генры Бейкерам і разабраліся», — сказаў Холмс, зачыніўшы за нашым госцем дзверы. «Відавачна, пра крадзеж ён нічога не ведае. Вы галодны, Уотсан». «Яшчэ не зусім. Тады я прапаную перанесці абед на вячэру, а пакуль пайсці гарачым яшчэ следам». «Згода». Вечар быў марозны, а таму мы надзелі ольстэры і абвязалі шыі шалікамі. У бязвоблачным небе ярка гарэлі зоры, а пара ад дыхання мінакаў ператваралася ў дым, падобны да дыму пасля пісталетнага стрэлу. Нашыя крокі былі гучнымі і выразнымі, калі мы ішлі праз квартал дактароў, Імпал-стрыт, Харлі-стрыт, а пасля праз Ігмур-стрыт да Оксфард-стрыт. Праз чвэрць гадзіны мы дабраліся да Альфы ў Блумсберы, невялічкай карчмы на рагу адной з вуліц, што спускаецца Холбарна. Холмс штурхануў дзверы прыватнага бара, увайшоў і замовіў чырванатвараму карчмару ў белым фартуху 2 куфлі піва. «У вас мусіць быць выдатнае піва, калі яно не горшае за вашых гусак», — сказаў мой сябар. «Маіх гусак?» — не зразумеў карчмар. «Ага, пагадзіны таму я акурат размаўляў з містэрам Генры Бейкерам, сябрам вашага гусінага клуба». «А, разумею. Але бачыце, сэр, гускі былі не мае. Праўда? А чые?» «Ну, я купіў 2 тузіны ў гандляра на Ковент-Гарден. Вось як? Кагосьці з іх я ведаю». «А ў каго бралі? Яго імя Брэкенрыдж. Не? Гэтага не ведаю». «Ну, вашае здароўе, гаспадар, і хай у вашым доме заўсёды будзе дастатак. Дабранач. А цяпер да містера Брэкенрыджа», — сказаў ён, зашпільваючы паліто, калі мы выйшлі на марознае паветра. «Не забывайце, Уотсан, што хаця на адным канцы нашага ланцуга ўсяго толькі звычайная гуска, другі канец вядзе да чалавека, які несумненна атрымае 7 гадоў катаргі, калі мы не дакажам яго невінаватасць. Магчыма, нашае расследаванне толькі пацвердзіць яго віну, але ў любым выпадку нам у рукі выпадкова трапіла згубленая паліцыяй нітка. Давайце ж дойдзем да яе канца, якім бы горкім ён ні быў. А цяпер кірунак на поўдзень і крокам руш». Мы мінулі Холбарн, прайшлі праз Эндэл-стрыт і нейкімі глухімі закуткамі дабраліся да Ковент-Гардэнскага рынка.
Імя Брэкенридж было напісанае на адной з самых вялікіх лавак, а яе гаспадар, чалавек з суровым конскім тварам і дагледжанымі бакенбардамі, дапамагаў хлопчыку зачыняць аканіцы. «Добры вам вечар», — павітаўся Холмс. «Ну сёння і надвор'е?» Гандляр кіўнуў і запытальна паглядзеў на майго кампаньёна. «Гусак ужо відаць няма?» — пацікавіўся Холмс, паказваючы на пусты мармуровы прылавак. «Прыходзьце заўтра, будзе хоць 5 сотняў. Мне не трэба заўтра. У той лаўцы, дзе гарыць святло, нешта яшчэ засталося. Але мне параілі вас. Хто? Гаспадар Альфы. Ну так, я адправіў яму пару тузінаў. О, гэта былі шыкоўныя гускі. Дзе вы такіх узялі?» На маё здзіўленне пытанне абурыла гандляра. «Вось што, містер», — сказаў ён, падымаючы галаву і беручыся ў бокі. «Я не ведаю, да чаго вы хіліце, а таму давайце наўпрост. Я ж кажу, хачу ведаць, хто прадаў вам гусак, якіх вы адправілі ў Альфу. Нічога я вам не скажу. Ну і ладна з вамі. Не разумею толькі, чаму вы праз нейкую драбязу так распаліліся. Я распаліўся. А хто не распаліцца, калі да яго ўсе лезуць? Я плачу за добры тавар добрыя грошы, і справа з канцом, але не. А дзе ў вас гускі? Каму вы прадалі гэтых гусак, ці колькі вы за іх возьмеце? Можна падумаць, гэта адзіныя гускі ў свеце, калі паслухаеш, які вакол іх падняўся шум. Ну, пра іншых зацікаўленых я нічога не ведаю, бесклапотна сказаў Холмс. Не хочаце казаць, і чорт з ім, з нашым закладам. Але ў птушках я докі вось паспрачаўся на пяток, што тую з'едзеную мной гуску выкармілі ў вёсцы. Ха, плакала вашая пяцёрка, бо гуска гарадская, выпаліў гандляр. Не можа быць, я вам кажу, ды не веру. Хочаце сказаць, што ведаеце пра птушку больш, чым я, а я сваёй справай займаюся з пялёнак, і я вам кажу, што ўсе гускі, якія адправіліся ў Альфу, выкармленыя ў горадзе. Ды ну, вы мяне не ўпэўніце. Што заклад? Не, адбіраць вашыя грошы я не буду, бо ў сваёй рацыі не сумняюся. Але ў мяне тут ёсць адзін саверан, таму я гатовы даць вам добры ўрок. Гандляр падступна ўсміхнуўся. Нясі сюды кнігу, Біл, скамандаваў ён. Хлопчык тут жа прыцягнуў невялічкую тонкую кніжку і важкі засалены фаліянт і паклаў іх пад лямпу. Ну што, містер Задзірака, прамовіў гандляр. Я думаў, што гусі на сёння скончыліся, але тут да мяне завітала яшчэ адна важная птушка. Бачыце гэтую кніжку? Ну і што? Гэта спіс людзей, з якімі я працую. Бачыце так? Ага, на гэтай старонцы ў нас народ з вёскі, а нумары пад імёнамі гэта іх старонкі ў грозбуху. Вось яно. Бачыце гэтую старонку чырвоным чарнілам? Гэта спіс маіх гарадскіх пастаўшчыкоў. А цяпер зірніце на гэтае трэцяе імя. Ну, чытайце ў голас. Місіс Оукшат, 113, Брикстон Роуд, 249, прочитав Холмс. Так, а цяпер шукайце ў грозбуху нумар 249. Холмс адгарнуў патрэбную старонку. Вось і яна. Місіс Оукшат, 117, Брикстон Роуд, пастаўка ёкі птушкі. Ну і калі было апошняе паступленне. 22 снежня, 24 гускі, 7 шылінгаў, 6 пенсаў за штэ. Менавіта, што атрымалі, а ніжэй? Прададзеныя міру Індыгейту з Альфы, 12 шылінгаў за шт. Ну і што вы цяпер скажаце? Шерлак Холмс, здавалася, вельмі расстроіўся. Ён выцягнуў з кішэні саверэн, кінуў яго на прылавак, павярнуўся і выйшаў з выглядам чалавека, раздражнёнага так, што няма словаў. Праз некалькі ярдаў ён спыніўся пад ліхтаром і засмяяўся сваім вельмі характэрным, шчырым, але безгучным смехам. Калі я бачу чалавека з такімі бакенбардамі, з кішэні якога яшчэ і тырчыць свежы нумар Пінкан, то адразу ведаю, што заклад выцягне з яго любую інфармацыю, сказаў ён. Магу паклясціся, што нават калі б я паклаў перад ім 100 фунтаў, ён не даў бы мне такой поўнай інфармацыі, якую я выцягнуў з яго, паставіўшы ўсяго адзін саверэн. Што ж, Уотсан, мы, здаецца, наблізіліся да канца нашых пошукаў. Засталося вырашыць, ісці да гэтай місіс Оукшат сёння ці пакінуць яе назаўтра. Са словаў нашага сярдзітага купца ясна, што гускай цікавімся не мы адны, а таму, я думаю, тут столькі што пакінутай намі лаўкі пачуўся гучны шум, які перарваў развагі майго сябра. Азірнуўшыся, мы ўбачылі невысокага чалавека з пацучыным тварам, які стаяў, скурчыўшыся ў цэнтры светлага кола, утворанага хісткай лямпай, тым часам як Брэкенридж, гандляр, стоячы на парозе лаўкі, люта трос кулакамі. «Хопіць з мяне і вас, і вашых гусак!» – крычаў ён. «Ідзіце вы ўсе разам да д'ябла. Калі вы зноў будзеце лезці да мяне са сваімі дурнымі пытаннямі, я спушчу на вас сабаку. Прывядзіце сюды місіс Оукшат, і я ёй адкажу, але пры чым тут вы? Я што, у вас гусак купляў ці як?» «Не, але адна з іх была мая», – скуголіў нізенькі чалавечак.
Тады пытайцеся пра ёю, місіс Оукшат. Яна сказала спытаць у вас. Тады пытайце, хоць у прускага караля, а я тут пры чым? З мяне ўжо хопіць. Ідзіце прэч. Тут ён раз'юшана кінуўся наперад, і цікаўны чалавечак растварыўся ў цэмбры. Ага, значыць, на Брыкстон-роуд нам ісці не трэба, прашаптаў Холмс. Хадзем, зірнем, што можна выцягнуць з гэтага джентльмена. Прабіраючыся праз раскіданыя групкі людзей, што снудаліся без справы вакал асветленых лавак, мой кампаньён хутка дагнаў чалавечка і крануў яго за плячо. Чалавечак тут жа павярнуўся, і ў святле газавага ліхтара я заўважыў, што з яго твару зніклі ўсе фарбы. «Хто вы такія? Чаго вам трэба?» – дрыготкім голасам спытаў ён. «Прашу мяне прабачыць», – ветліва пачаў Холмс, «але я выпадкова пачуў вашу размову з гаспадарам крамкі. Думаю, я магу вам дапамагчы». «Вы, ды хто вы такі? Адкуль вы можаце пра мяне ведаць? Мяне завуць Шерлак Холмс. Ведаць тое, чаго не ведаюць іншыя, мая праца. Але пра маю справу вы ведаць не можаце, выбачайце, але я ведаю пра яе ўсё. Вы спрабуеце знайсці гуску, якую місіс Оукшат з Брыкстон-роуд прадала гандляру на імя Брэкенридж, той, містеру Індыгейту з Альфы. Ён жа перадаў яе свайму клубу, у сябрах якога лічыцца містер Генры Бейкер. «О, сэр, вы менавіта той чалавек, якога я так доўга шукаю», – усклікнуў чалавечак, выцягваючы дрыготкія рукі. Немагчыма апісаць, як мяне цікавіць гэтае пытанне. Шерлак Холмс спыніў рамізніка, які акурат праязджаў міма. У такім выпадку лепш абмеркаваць нашу справу ва ўтульным месцы, а не на адкрытым усім вятрам рынку, сказаў мой сябар. Але перш чым мы адправімся далей, прашу вас, скажыце, каму я маю прыемнасць дапамагчы. Хвілінку чалавечак вагаўся, потым, адвёўшы вочы, сказаў. Мяне завуць Джон Робінсан. Не-не, вашае сапраўднае імя, мякка сказаў Холмс. Заўсёды няёмка мець справу з псеўданімам. На бляклых шчоках незнаёмца ўспыхнуў румянец. Маё сапраўднае імя Джеймс Райдер. Цяпер лепей. Старшы адміністратар гатэля «Касмапалітан». Прашу, сядайце ў кэб, і хутка я змагу расказаць вам усё, што вы хочаце ведаць. Райдер не варухнуўся з месца, пераводзячы пазірк, у якім чыталіся і страх, і надзея. З Холмса на мяне і назад, нібы чалавек неўпэўнены, стаіць ён на парозе вялікай удачы ці вялікай катастрофы. Урэшце ён сеў у кэб, і праз паўгадзіны мы ўжо былі ў гасцёўні на Бейкер-стрыт. Едучы дадому, мы маўчалі, аднак цяжкае няроўнае дыханне нашага спадарожніка і сутаргавыя рухі яго рук сведчылі пра вялікае нервовае напружанне. «Вось мы і дабраліся», – весела сказаў Холмс, калі мы адзін за адным зайшлі ў пакой. «Камін у такое надвор'е – рэч вельмі своечасовая. Вы, містер Райдер, відаць, змерзлі. Прашу, сядайце на гэтае пляцанае крэсла. Зараз я толькі надзену хатнія туфлі, і мы зоймёмся вашай справай. Вось я і гатовы. Дык вы хачаце ведаць, што сталася з тымі гускамі? Хачу, сэр. Ці хутчэй думаю з той гускай? Не сумняюся, што вас цікавіць толькі адна птушка, белая з чорнай палоскай на хвастце». Райдер ад хвалявання задрыжаў. «О, сэр», – усклікнуў ён, – «скажыце, куды яна ўрэшце трапіла? Сюды, сюды». Менавіта. І выявілася птушкай вельмі незвычайнай. Не дзіўлюся, што вы так ёй цікавіцеся. Пасля смерці яна знесла яйка, самае прыгожае, самае каштоўнае блакітнае яйка, як колькі можна уявіць. Цяпер яно тут, у маім музеі. Наш госць, хістаючыся, падняўся і правай рукой схапіўся за камінную рашотку. Холмс адчыніў сейф і дастаў адтуль блакітны карбункул, які, нібы зорка, гарэў халодным, яркім і скрыстым святлом. Райдер застыў з выцягнутым тварам, гледзячы на каштоўнасць, не ведаючы запатрабавамень ці адмовіцца ад яго. «Гульня скончаная, Райдер», – ціха прамовіў Холмс. «Трымайцеся, спадару, мацней, а то зваліцеся ў агонь. Отцан, дапамажаце яму сесці. Не такі ён умелы злодзей, каб здзяйсняць злачынствы беспакарана. Дайце яму трошкі брэндзі. Ну вось, цяпер ён больш падобны да чалавека. Ну, шчыра кажучы, і нікчэмнасць». Госць пэўны час яшчэ стаяў, хістаючыся і ледзь не падаючы, але брэндзі крыху разруміла яго шчокі, і ўрэшце Райдер сеў, спалохана пазіраючы на свайго абвінавацу. У маіх руках амаль усе ніці гэтай справы і амаль усе патрэбныя доказы, таму вам засталася расказаць мне зусім няшмат. Аднак ваш расказ дапаможа канчаткова прасвятліць усе абставіны і закрыць справу. Адкуль вы, Райдер, даведаліся пра блакітны камень графіні Моркар? Мне сказала пра яго Кэтрын Кьюсак. Надламаным голасам адказаў ён. «Ага, разумею, служанка яе светласці. Што ж, вы не змаглі пераадолець спакусу хуткага ўзбагачэння, як не маглі многія лепшыя за вас.
але ў сродках вы былі не асабліва пераборлівыя. Мне здаецца, Райдер, што вы ператвараецеся ў сапраўднага нягодніка. Вы ведалі, што гэты паяльшчык Хорнер абвінавачваўся ў такіх злачынствах раней, а таму западозраць хутчэй за ўсё яго. І што вы рабілі? Разам са сваёй судзельніцай Кьюсак забяспечылі яму ў пакоі графіні дробную падпрацоўку і пастараліся, каб у гэты час вас паклікалі ў іншае месца. А калі ён сышоў, дасталі камень, паднялі трывогу і няшчаснага арыштавалі. Тады вы... Раптам Райдер паваліўся на дыван і абхапіў калені майго кампаньёна. «Богам вас малю, злітуйцеся!» – крычаў ён. «Падумайце пра майго бацьку, пра маю маці, гэта разаб'е ім сэрца. Я ніколі раней не рабіў нічога кепскага і не зраблю, я гатовы паклясціся. Я магу паклясціся на Бібліі, толькі не вядзіце мяне ў суд. Богам прашу, не вядзіце. Ану, сядайце на сваё крэсла», – сурова сказаў Холмс. «Вось вы цяпер кленчыце і паўзаеце, а як наконт беднага Хорнера? Вы падумалі пра тое, што адправілі на лаву падсудных чалавека, які ніякага дачынення да крадзяжу не мае? Я збягу, містер Холмс. Я пакіну краіну, сэр. Тады абвінавачанне супраць яго рассыпляецца. Пра гэта мы яшчэ пагаворым. А цяпер раскажаце нам, як камень трапіў у гуску, а гуска на рынак. Толькі кажаце праўду, гэта адзіная вашая надзея ўратавацца». Райдер правёў языком па перасохлых вуснах. «Я раскажу вам усё так, як яно было, сэр», – сказаў ён. «Калі Хорнера арыштавалі, мне падалося, што самы час камень схаваць, бо ў любы момант паліцыі магла прыйсці ў галаву ідэя абшукаць мяне і мой пакой. У гатэлі камень нідзе не быў бы ў бяспецы. Я выйшаў нібыта з нейкім даручэннем і адправіўся да сястры. Яна замужам за Оўкшатам і жыве на Брыкстон-роуд, дзе адкормлівае птушку на продаж. Калі я ішоў да яе, усе сустрэчныя здаваліся мне паліцэйскімі ці дэтэктывамі, а таму, нягледзячы на тое, што ноч была халодная, я дабраўся да Брыкстон-роуд зусім спацэлы. Сястра спытала ў мяне, што здарылася і чаму я так пабляднеў, але я сказаў, што расстроены крадзяжом у гатэлі. Потым я выйшаў на задні дворык, закурыў люльку і пачаў думаць, што цяпер рабіць. Калісьці ў мяне быў сябар на імя Моцлі, які цяпер зусім скаціўся і акурат адсядзеў тэрмін у Пентонвілскай турме. Аднойчы мы сустрэліся, і ён расказаў мне пра спосабы крадзяжу і збыту нарабаванага. Я разумеў, што мяне ён не падмане, бо я ведаю пра яго адну-дзве дробязі, а таму адразу ж сабраўся ісці да яго ў Кілберн і ўсё расказаць. Ён патлумачыў бы мне, як ператварыць камень у грошы. Але як да яго дабрацца? Я добра помніў свой пакутлівы шлях ад гатэля да дома сястры. У любы момант мяне маглі схапіць, абшукаць і знайсці ў кішэні камізэлькі каштоўнасць. Я стаяў, прыхіліўшыся да сцяны, і назіраў за гускамі, якія чыкільгалі ля маіх ног. І раптам мне ў галаву прыйшла ідэя, як перамагчы нават найлепшага ў свеце дэтэктыва. Некалькі тыдняў таму сястра сказала, што на каляды я атрымаю ад яе найвыдатнейшую гуску, а яе слова цвёрдае. Значыць, я магу ўзяць гуску цяпер і ў ёй аднесці камень у Кілберн. У двары стаяў невялічкі хлявок, куды я загнаў адну цудоўную вялізную белую гуску з палоскай на хвасце. Я злавіў яе, раскрыў ёй дзюбу і засунуў у горла камень так глыбока, як толькі мог. Птушка камень праглынула, і ён захрас у валі. Аднак гуска ўвесь час супраціўлялася, ляпала крыламі, і сястра выйшла зірнуць, што там такое. Я сабраўся ёй нешта патлумачыць, але тут дурная жывёліна вырвалася і змешалася з чарадой. «Што ты робіш з гускай, Джэм?» – здзівілася сястра. «Ну, ты ж сказала, што падорыш мне адну на каляды», – адказаў я. Гэтая падалася мне самай тлустай. «О», – сказала яна, – «гуску табе мы ўжо выбралі, мы клічам яе гускай Джэма». «Вунь, Яна, вялікая белая таўстуха. Усяго іх тут 26, адна для цябе, адна для нас і 2 тузіны на продаж». «Дзякуй табе, Мэгі», – сказаў я, «але калі табе ўсё адно, я хацеў бы ўзяць тую, якую толькі што злавіў». «Але мы выбралі на 3 фунты цяжэйшую», – пакрыўдзілася Яна. «Да таго ж адкормлівалі спецыяльна для цябе». «Нічога страшнага, мне патрэбная іншая, прычым цяпер», – сказаў я. «Ну, як пажадаеш», – надзьмулася Яна. «Дык якую ты хочаш?» «Вось гэтую, з паласатым хвастам у цэнтры статка». «Ну і цудоўна, рэж ёй забірай». Так я, містер Холмс, і зрабіў, а пым аднёс гуску ў Кілберн. Расказаў свайму прыяцелю пра крадзеж. Такому чалавеку, як ён, я мог у гэтай справе лёгка даверыцца. Ён смяяўся да ўпаду, а пасля мы ўзялі нож і разрэзалі гуску. Калі я ўбачыў, што ў валяку нічога няма, маё сэрца зледзянела ад жаху, я зразумеў, што памыліўся.
Кінуўшы гуску, я пабег да сястры, заляцеў на задні дворык, але ніводнай птушкі там не было. «Куды ты іх падзела, Мегі?» – закрычаў я. «Адправіла гандляру Джем». «Якому гандляру?» «Брэкенрыджу на Ковент-Гарден». «А сярод іх была яшчэ адна з паласатым хвастом?» – спытаў я. «Такая ж, як я выбраў». «Была, Джем. Гэтых дзвюх я ніколі не магла адрозніць. Тут я, канечне, ўсё зразумеў і з усіх сілаў кінуўся да гэтага Брэкенрыджа. Але ён усю партыю ўжо прадаў і ні за што не пагаджаўся сказаць каму. Зрэшты, сёння вечарам вы самі ўсё чулі. Ён адказвае мне так увесь час. Сястра думае, што я звар'яціў. Часам я амаль гатовы з ёй пагадзіцца. І вось я, проста нікчемны злодзей, што ніколі не натварыў багацця, дзеля атрымае багацця, дзеля якога прадаў душу. Ратуй мяне, Божа, ратуй!» Схаваўшы далонямі твар, ён сутаргава зарыдаў. У пакоі павісла доя паўза, якую перарывалі толькі цяжкія ўздыхі госця і раўнамерныя пастукванні пальцаў Холмса па стале. Потым мой сябар падняўся і адчыніў дзверы. «Ідзіце прэч», – сказаў ён. «Шцэр, хай блаславіць вас Бог». Ні слова больш, ідзіце прэч, іншых словаў не спатрэбілася. На сходах імкліва загрукаталі крокі, ляпнулі дзверы, з вуліцы пачуўся гучны і выразны тупат. «Урэшце, Отсан», – прамовіў Холмс, цягнучыся па гліняную люльку, «я не абавязаны выпраўляць памылкі паліцыі. Іншая рэч, калі б Хорнер быў у небяспецы, але наш нават супраць яго сведчыць не будзе, і справу проста закрыюць. Магчыма, я дапамог злачынцу пазбегнуць суда, але ёсць надзея, што гэтым я ўратаваў яго душу. Наўрад ці ён адважыцца на новы крадзеж, надта ж ён перапалохаўся. Калі зараз мы адправім яго ў турму, ён да канца жыцця зробіцца яе заўсёднікам. Да таго ж каляды – самы час для даравання. Выпадак паставіў перад намі незвычайную і вельмі мудрагілістую задачу, і яе разгадка стала для нас сапраўднай узнагародай. Калі вы, доктар, ласкава пазваніце, каб нам прынеслі вечеру, то мы возьмемся за новае даследаванне, у якім галоўную ролю адыграе яшчэ адна выбітная птушка. Пераклала Ганна Янкута. Стракатая стужка. Праглядаючы свае нататкі пра больш як 70 справаў, дзякуючы якім я апошнія 8 гадаў назіраў за метадамі майго сябра Шэрлака Холмса, я знаходжу сярод іх шмат справаў трагічных, некалькі камічных, немала неверагодных, але ніводнай банальнай, бо працуючы хутчэй з любові да свайго майстэрства, чым дзеля ўзбагачэння, ён адмаўляўся брацца за любое расследаванне, калі справа не мела ў сабе нічога незвычайнага ці нават фантастычнага. Але сярод усіх гэтых выпадкаў я не магу згадаць нічога больш неверагоднага, чым справа, звязаная з добра вядомай у Сурэі сям'ёй Ройлатаў са Сток-Морана. Тыя падзеі адбыліся яшчэ ў пачатку нашага з Холмсам сяброства, калі мы, халасцякі, разам арандавалі кватэру на Бейкер-стрыт. Мабыць, я мог бы надрукаваць гэтую гісторыю і раней, але тады я даў абяцанне трымаць яе ў сакрэце. Месяц таму заўчасная смерць лэдзі, якой было дадзенае слова «развязала мне рукі». Цалкам магчыма, што абнарадаванне гэтых фактаў будзе вельмі дарэчным, бо я маю падставы сцвярджаць, што распаўсюджаныя чуткі пра смерць доктара Грымсбі і Ройлата робяць яе абставіны яшчэ больш вусцішнымі, чым яны былі насамрэч. Прачнуўшыся аднаго ранку ў пачатку красавіка 1883 года, я ўбачыў ля свайго ложка апранутага для выхаду Шэрлака Холмса. Звычайна, ён уставаў позна, але гадзіннік на каміннай палічцы паказваў усяго 7:45, а таму я паглядзеў на яго здзіўлена і нават трошкі абурана, бо сам заўсёды трымаюся сваіх звычак. «Шкада, што даводзіцца вас падымаць, Отсан», – сказаў ён, – «але такая ў вас сёння доля. Пабудзілі місіс Хадсан, я на мяне яж у сваю чаргу вас». І што здарылася? Пажар? Не, кліентка. Здаецца, прыйшла нейкая страшна ўсхваляваная маладая лэдзі, якая настойвае на сустрэчы са мной. Цяпер яна чакае ў гасцёўні. А калі маладыя лэдзі блукаюць у такую раннюю гадзіну па сталіцы і выцягваюць сонных людзей з іх ложкаў, я раблю выснову, што яны маюць паведаміць нешта зусім неадкладнае. Калі справа акажацца цікавай, я ўпэўнены, што вы захочаце сачыць за ёй ад самага пачатку. А таму у любым выпадку варта было вас паклікаць і даць гэты шанец. Мой дарагі сябра, я ні за што не ўпушчу яго. Большай радасці, чым сачыць за Холмсам падчас яго прафесійных даследаванняў і захапляцца яго высновамі, такімі імгненнымі, нібыта іх падказаў не розум, а інтуіцыя. І ў той жа час заўсёды заснаванымі выключна на логіцы, дзякуючы якой ён расследаваў прапанаваныя яму справы, і быць не магло.
Я хутка адзеўся і праз некалькі хвілін быў гатовы суправаджаць майго сябра ў гасцёню. Калі мы ўвайшлі, апранутая ў чорнае і схаваная густым валюмам жанчына, якая сядзела ля акна, паднялася. «Добры дзень, мадам», — бадзёра сказаў Холмс. «Мяне завуць Шерлак Холмс, а гэта мой блізкі сябар і памочнік доктар Эотсан, з якім вы можаце гаварыць гэтак жа свабодна, як і са мной». Ага, як цудоўна, што місіс Хадсан здагадалася распаліць камін. «Я бачу, што вы дрыжыце, а таму прашу, падсувайцеся бліжэй да агню і дазвольце прапанаваць вам кубак гарачай кавы». «Я дрыжу не ад холаду», — ціха сказала жанчына, перасаджваючыся туды, куды ёй толькі што прапанавалі. «Ад чаго ж тады?» «Ад страху, містер Холмс, ад самага сапраўднага жаху». Сказаўшы гэт, яна падняла вэлюм, і мы заўважылі, што яна і праўда знаходзіцца ў вартым жалю стане трывогі. Яе твар пашарэў і змарнеў, а неспакойныя, спалоханыя вочы нагадвалі вочы жывёлы, якую цкуюць паляўнічыя. Калі меркаваць з рысаў твару і фігуры, ёй было каля 30, але ў валасах з'явілася заўчасная сівізна, і сама яна выглядала зморанай і спакутаванай. Шерлак Холмс аглядзеў яе сваім хуткім, усёпранікальным позіркам. «Не трэба баяцца», — суцяшальна сказаў ён, нахіляючыся да госці і пагладжваючы яе руку. «Я не сумняюся, што хутка мы зусім разбярэмся. Вы, значыць, прыехалі ранішнім цягнікам. Вы ўжо недзе мяне бачылі?» «Не, але я заўважыў вашай левай руцэ білет у 2 бакі. Выехалі вы рана і, дабіраючыся да станцыі, доўга трэсліся ў двухколцы па кепскай дарозе. Лэдзі рэзка скаланулася і разгублена паглядзела на майго сябра. «Тут няма ніякай таямніцы, дарагая мадам», — сказаў ён, усміхаючыся. «Левая рукава вашага жакета запэцканая брудам не менш як у 5 месцах, і плямы гэтыя відавочна свежыя. Ні ў адным сродку перамяшчэння, апрача двухколкі, нельга так запэцкацца. Прычым толькі тады, калі сядзіш злева ад рамізніка. Якімі б ні былі вашыя разважанні, вы цалкам маеце рацыю», — сказала яна. «Я выйшла з дому яшчэ да 6, праз 20 хвілін была ў Летэрхедзе і з першым цягнікам прыехала на вакзал Ватерлоа. Я не магу больш змагацца з гэтым напружаннем, сэр. Яшчэ трошкі, і я зусім звар'яцею. У мяне няма нікога, да каго можна звярнуцца, апроч аднаго чалавека, якому я неабыякавая, але што ён, небарака, можа зрабіць. Я чула пра вас, містер Холмс, чула ад місіс Фаринташ, якой вы дапамаглі ў цяжкую хвіліну. Гэта яна дала мне ваш адрас. О, сэр, можа, хаця б вы нешта мне парадзіце, ці пральяце трошкі святла на густы змрок, што атачыў мяне. Пакуль я не магу нічым аддзячыць вам за вашыя паслугі, але праз 5-6 тыдняў я выйду замуж, атрымаўшы права самастойна распараджацца сваімі прыбыткамі, і прынамсі тады вы зразумееце, што я ўмею быць удзячнай». Холмс падышоў да пісьмовага стала, высунуў шуфляду, дастаў маленькі нататнік і зверыўся з ім. «Фаринташ», — прамармытаў ён. «Ага, вось. Я прыгадваю гэтую справу, яна была звязаная з апалавай Тыярай. Мабыць, гэта было яшчэ да вас, Уотсан. У любым разе, мадам, я буду рады аддаць вашай справе столькі ж увагі, колькі аддаў яе справе вашыя прыяцелькі. Што да ўзнагароды, то мая праца і ёсць найлепшай узнагародай. Вы можаце хіба што аплаціць выдаткі, звязаныя з расследаваннем, у любы зручны для вас час. А цяпер я прашу вас расказаць усе падрабязнасці, якія дапамогуць нам скласці яўленне пра абставіны. На жаль, пачала нашая госця, уся жахлівасць маёй сітуацыі ў тым, што мае страхі такія цьмяныя, а падазрэнні грунтуюцца на такіх дробязях, якія на першы погляд могуць падацца ўвогуле нязначнымі, што нават той, да якога я маю права звярнуцца па дапамогу і параду, успрымае ўсе мае апаведы як фантазіі знерваванай жанчыны. Ён не прызнаецца ў гэтым, але з яго суцяшальных адказаў і адведзеных вачэй я разумею ўсё. Я чула, містер Холмс, што вы глыбока разбіраецеся са самых розных заганах чалавечага сэрца. Вы можаце параіць, як мне пазбегнуць небяспекаў, што атачаюць мяне. Я ўважліва вас слухаю, мадам. Мяне завуць Хелен Стонер, і я жыву разам з айчымам, апошнім прадстаўніком адной з найстарэйшых саксонскіх сем'яў Англіі, Ройлатуса Стокморана, на ўсходняй мяжы графства Сурэй. Холмс кіўнуў. «Я чуў гэтае імя», — сказаў ён. «Калісьці мая сям'я належала да самых багатых у Англіі. Яе ўладанні шырыліся да межаў Беркшыра на поўначы і Хэмпшыра на захадзе. Аднак у мінулым стагоддзі 4 пакаленні запар вялі распусны лад жыцця і мантачылі маёмасць. Разарэнне сям'і завяршыў у часы рэгенцтва адзін спадкаемец-гулец.
Не засталося нічога, апроч некалькіх акраў зямлі і 200гадовага дома, які паступова точаць час і закладныя. Мінулы яго ўладар гібеў, ведучы нікчемнае жыццё арыстакрата Жабракака, аднак яго адзіны сын, мой айчым, зразумеў, што трэба прыстасавацца да новых умоваў, пазычыў у нейкага сваяка грошай, якія дазволілі яму атрымаць дыплом доктара, і адправіўся ў Калькуту, дзе, дзякуючы сваім прафесійным здольнасцям і сіле волі, хутка займеў вялікую практыку. Але калі аднойчы яго дом абрабавалі, ён у прыпадку гневу збіў да смерці свайго дварэцкага тубыльца і ледзь пазбегнуў найвышэйшай меры пакарання. Доўгі час ён правёў у турме, пасля чаго замкнёны і расчараваны, вярнуўся ў Англію. У Індыі доктар Ройлат ажаніўся з маёй маці, місіс Стонер, маладой удавой генерал-майора бенгальскай артылерыі. Мы з сястрой Джуліяй блізняты, і на момант другога матчынага вяселля нам спаўнілася ўсяго 2 гады. Маці валодала значнымі сродкамі, не менш за 1000 фунтаў на год, і завяшчала іх доктару Ройлату, бо мы жылі разам з ім. Аднак у выпадку нашага замужжа кожная з нас мусіла атрымаць пэўную суму гадавога прыбытку. Хутка пасля нашага вяртання ў Англію маці памерла, загінула 8 гадоў таму падчас чыгуначнай катастрофы пад Кру. Тады доктар Ройлат адмовіўся ад спробаў асталявацца ў Лондане і займець там практыку, і разам з намі пасяліўся ў старым спадчынным маёнтку ў Стокморане. Грошай, пакінутых нам маці, цалкам хапала на задавальненне ўсіх патрэбаў, і нічога, здавалася, не мусіла перашкаджаць нашаму шчасцю. Але ў гэты час айчым жахліва змяніўся. Замест таго, каб пасябраваць з суседзямі, якія спачатку вельмі ўзрадаваліся, што Ройлат вярнуўся ў спадчыннае гняздо ў Стокморане і абменьвацца з імі візітамі, ён замкнуўся ў доме і выхадзіў хіба што для таго, каб бурна пасварыцца з першым сустрэчным. Неўтаймоўнасць, якая межавала з маніякальнасцю, была характэрная для мужчынаў яго роду, а ў выпадку майго айчыма яшчэ і ўзмацнілася, мяркую, падчас доўгага жыцця ў тропіках. Здарылася некалькі скандалаў, 2 з якіх скончыліся ў паліцэйскім участку. Урэшце ён зрабіўся страшэннай пагрозай для ўсяй вёскі. Людзі разбягаліся, калі бачылі яго, чалавека вялізнае сілы, які зусім не ўмее ўтаймоўваць свой гнёў. На мінулым тыдні ён праз парэнчы кінуў мясцовага каваля ў раку, і толькі аддаўшы ўсе свае зберажанні, я змагла паперадзіць чарговы публічны скандал. У яго няма сябраў, апроч вандроўных цыганаў. Ён дазваляе гэтым валацугам спыняцца на некалькіх парослых ажынай акрах зямлі, якія засталіся ад яго фамільнага маёнтка, і карыстаецца ў адказ іх гасціннасцю, наведваючы іх шатры і часам блукаючы з імі цэлымі тыднямі. Ён вельмі любіць індыйскіх жывёл, якіх прыслаў адзін яго карэспандэнт. На сённяшні момант у нас жывуць гепард і павіян, што свабодна перамяшчаюцца ў яго ўладаннях і наганяюць на вяскоўцаў не менш жаху, чым іх гаспадар. З усяго гэтага вы можаце зрабіць выснову, што мы з маёй беднай сястрой Джуліяй жылі не надта весела. У нас не затрымліваўся ніводны слуга, а таму доўгі час мы самі працавалі ў доме. Сястра памерла, калі ёй было ўсяго 30, але ў яе валасах ужо з'явілася сівізна, як і ў мяне цяпер. Дык вашая сястра памерла? Так, 2 гады таму. І менавіта пра яе смерць я хачу вам зараз расказаць. Вы можаце зразумець, што, жывучы тым жыццём, якое я толькі што апісала, мы мелі няшмат шансаў сустракацца з людзьмі нашага ўзросту і кола. Але ў нас ёсць незамужняя цётка, сястра нашай маці, міс Ганорыя Вестфейл, якая жыве ля Хараў, і час ад часу нам дазвалялася наведацца да яе ў госці. 2 гады таму Джулія адправілася да цёткі на каляды, пазнаёмілася там з адстаўным маёрам флоту, і яны заручыліся. Калі па яе вяртанні айчым даведаўся пра заручыны, то нічога не запярэчыў. Але жудасны выпадак за 2 тыдні да вяселля пазбавіў мяне адзінай сяброўкі. Увесь час Шерлак Холмс сядзеў, адкінуўшыся на спінку крэсла, заплюшчыўшы вочы і паклаўшы галаву на канапавую падушку. Але ў гэты момант ён напалову прыпадняў павекі і паглядзеў на госцю. «Прашу вас быць уважлівай да ўсіх дэталяў», – сказаў ён. Няма нічога прасцейшага, бо ў маёй памяці захаваліся ўсе падзеі тае жахлівае ночы. Наш дом, як я ўжо казала, вельмі стары, і на сённяшні дзень у ім заселены толькі адзін флігель. Спальні там размешчаныя на першым паверсе, а гасцёўні ў цэнтральнай частцы будынка. У першай спальні спіць доктар Ройлат, у другой спала мая сястра, а ў трэцяй я. Пакоі гэтыя паміж сабой не злучаныя, але выходзяць у адзін калідор. Мае тлумачанні вам зразумелыя?
Так, цалкам. Вокны трохпакоя выхадзяць на адну лукавінку. У тую пагібельную ноч доктар Ройлат пайшоў да сябе рана, аднак мы з сястрой ведалі, што ён не спіць, бо нам назаляў моцны пах індыйскіх цыгараў, які ён зазвычай курыць. Сястра зайшла ў мой пакой, і мы некаторы час прасядзелі разам, абмеркуваючы хуткае вяселле. У 11 яна встала, каб вярнуцца да сябе, але каля дзвярэй спынілася і азірнулася. «Скажы, Хелен», – спытала яна, – «ці даводзілася табе чуць позна ўначы свіст?» «Не, не даводзілася», – адказала я. «І ты ж не можаш свістаць у сне?» «Канечне, не. А што такое?» «Проста некалькіх апошніх начэй дзесьці ў 3 гадзіны я чую ціхі, але вельмі выразны свіст. Сплю я чуйна, таму адразу прачынаюся. Не магу вызначыць, адкуль ён ідзе, можа, з суседняга пакоя, а можа, з лугавіны. Я падумала, што трэба спытаць у цябе. Раптам ты таксама чула?» «Не, я нічога не чула. Мабыць, дзесьці побач свішчуць гэтыя жахлівыя цыганы. Цалкам магчыма. І ўсё ж, калі свіст ідзе з лугавіны, дзіўна, што ты яго не чуеш. Але я сплю нашмат мацней, чым ты. Зрэшты, гэта не мае вялікага значэння». Яна ўсміхнулася, зачыніла мае дзверы, і праз некалькі імгненняў я пачула, як яна паварочвае ключ у сваім замку. «Праўда?» – перапыніў яе Холмс. «І вы зайсёды замыкаецеся на нач?» «Зайсёды. Чаму? Здаецца, я ўжо згадвала, што доктар трымае гепарда і павіяна. Не замкнуўшы дзвярэй, нельга адчуваць сябе ў беспецы. Зразумела. Прашу вас працягваць. У тую ноч я не магла заснуць. Мяне мучыла цьмянае адчуванне навіслае небяспекі. Як вы помніце, мы з сястрой блізняты, і магчыма ведаецца, што такія блізкія душы звязаныя няўлоўнымі ніцямі. Ноч была непагодная. На дварэ скавытаў вецер, а ў вокны барабаніў і ламаўся дождж. Нечакана сярод шуму навальніцы я пачула шалёны крык спалоханай да смерці жанчыны. Гэта крычала мая сястра. Я ўскочыла з ложка, накінула на плечы шаль і кінулася ў калідор. Адчыняючы дзверы, я пачула штосьці падобнае да ціхага свісту, акурат такога, як пісвала Джулія, а праз некалькі секундаў бразгат, нібыта зваліўся вялікі металічны прадмет. Калі я падбегла да пакоя сястры, дзверы былі адчыненыя і лёгка пагойдваліся туды-сюды. Здранцвелая ад вусцішы я глядзела на гэтыя дзверы і не магла зразумець, што здарылася. У святле калідорнае лямпы я ўбачыла збялелую ад страху Джулію, якая з'явілася на парозе, хістаючыся як п'яная і цягнучы рукі, нібы просячы дапамагчы. Я кінулася да ёй і абняла, але ў гэты момант яе калені падагнуліся, і яна упала на падлогу. Яна скурчылася, нібыта ад нясцэрпнага болю, а рукі і ногі яе звяло смяротнымі сутаргамі. Спачатку я падумала, што сястра не пазнае мяне, але калі я схілілася над няшчаснай, яна раптам закрычала: «О мой Божа, Хелен! Там стужка! Стракатая стужка!» Гэтага голасу я ніколі не забуду. Здавалася, яна хоча сказаць яшчэ нешта, паказваючы пальцам у кірунку пакоя доктара, але новая сутарга схапіла яе і заглушыла ўсе словы. Я кінулася ў калідор, гучна клічучы айчыма. Ён ужо спяшаўся да нас, накінуўшы халат. Калі ён дабег да сястры, яна ўжо была непрытомная. Ён уліў ёй у рот брэндзі і адправіў у вёску па доктара, але ўсе нашыя высілкі былі марныя, бо неўзабаве яна перастала дыхаць і памерла, так і не прыйшоўшы ў сябе. Такім быў вусцішны скон маёй любай сястры. «Хвіліначку», – перапыніў яе Холмс. «Вы ўпэўненыя, што чулі свіст і бразгат металічнага прадмета? Вы можаце за гэта паручыцца?» Такое самае пытанне задаў мне падчас расследавання мясцовы коранер. Я амаль упэўненая, што чула гэтыя гукі, аднак, магчыма, мяне збілі з панталыку выццё навальніцы і рыпэнне старога дома. Вашая сястра была апранутая. Яна выбегла ў адной начной кашулі. У яе правай руцэ была абвугленая запалка, у левай пачак з запалкамі. Сведчанне таго, што яна чырканула запалкай і пачала аглядацца, калі штосьці яе напалохала. Гэта важная дэталь. І якія высновы зрабіў коранер. Ён вельмі уважліва вывучыў усё, што мела дачыненне да справы. У вакаліцы добра ведаюць пра выбрыкі доктара Ройлата, але так і не змог знайсці хоць нейкую праўдападобную прычыну смерці Джуліі. Мае паказанні сведчаць пра тое, што дзверы былі замкнёныя знутры, а вокны кожную ноч застаўляліся старамоднымі аканіцамі з шырокімі жалезнымі кратамі. Следчыя старанна прастукалі ўсе сцэны, і яны паўсюль аказаліся моцнымі. Гэтак жа ўважліва, і з тым самым вынікам была абследаваная падлога. Камін шырокі, але закратаваны ажно 4 жалезнымі скобамі. А таму не выклікае сумневаў, што ў момант свае смерці мая сястра была ў пакоі адна. Да таго ж на яе цэле не ўбачылі ніякіх слядоў гвалту. Як наконт атруты?
Дактары праверылі гэтую версію, але нічога не знайшлі. Тады як вы думаеце, ад чаго памерла вашая няшчасная сясестра? Мне здаецца, яна памерла ад жаху і нервовага ўзрушення, але я не ўяўляю, што магло так яе напалохаць. Ці былі тады ў маёнтку цыганы? Так, яны амаль заўсёды жывуць дзесьці непадалёк. А што вы думаеце пра яе словы наконт стужкі стракатай стужкі? Часам мне здаецца, што гэта не больш, чым перадсмяротнае трызненне. Часам, што словы адносяцца да нейкай рэальнай стужкі, напрыклад, убачанай у цыганаў ля маёнтка. Не ведаю, можа, гэтыя дзіўныя словы неяк звязаныя з рознакаляровымі хусцінкамі, якія носяць многія цыганкі. Холмс пахітаў галавой. Прапанаванае тлумачэнне нават блізка яго не задаволіла. «Справа гэтая надзвычай сур'ёзная», — сказаў ён. «Але прашу вас, працягвайце. З таго дня прайшло 2 гады, і да нядаўняга часу я жыла яшчэ больш самотна, чым раней. Аднак месяц таму адзін мой дарагі сябра, якога я ведаю ўжо шмат гадоў, зрабіў мне гонар, папрасіўшы мае рукі. Яго завуць Эрмітэдж, Персі Эрмітэдж, другі сын містера Эрмітэджа з Крэйн-Отара пад Рэдынгам. Айчым не мае нічога супраць шлюбу, і гэтай вясной мы збіраемся ажаніцца. 2 дні таму ў заходнім флігелі пачаліся рамонтныя працы. Сцяну ў маім пакоі прабілі, і мне давялося перабрацца ў спальню, дзе памерла мая сястра, і спаць на тым жа ложку, на якім спала яна. І вы можаце ўявіць мой жах, калі мінулай ноччу, ляжачы без сну і разважаючы пра жудасны лёс сястры, я раптоўна пачула ў начной цшы ледзь чутны свіст, які стаўся знакам яе смерці. Я ўскочыла і запаліла лямпу, але нічога ў пакоі не ўбачыла. Занадта ўзрушаная, каб зноў класціся спаць, я апранулася, як толькі развіднела, пакінула дом, наняла ў гасцініцы «Карона», што насупраць нас, двухколку, і паехала ў Летэрхед, а адтуль у Ландан, з адзінай мэтай пабачыць вас і папрасіць вашыя парады. І зрабілі вельмі мудра, дадаў мой сябар. Вы ўсё мне расказалі? Так, усё. Міс Ройлад, гэта няпраўда. Вы спрабуеце абараніць свайго айчыма. Што вы маеце на ўвазе? Замест адказу Холмс адну з чорных карункавых манжетак, што хавалі складзеныя на каленях рукі госці. На белым запісці выразна бачыліся 5 слядоў ад пальцаў, сінявата-барвовых плямак. «Ён вельмі жорстка абыходзіцца з вамі», — сказаў Холмс. Лезі густа падчырванела і схавала пашкоджаную руку. «Ён цяжкі чалавек», — сказала яна, «і наўрад ці сам усведамляе сваю сілу». Запанавала доўгая цішыня, цягам якой Холмс, падпёршы рукамі падбароддзе, глядзеў у агонь, што патрэскваў у каміне. «Справа вельмі складаная», — сказаў ён урэшце. «Мне хацелася б ведаць яшчэ 1000 падрабязнасцяў, перш чым я вырашу, што трэба рабіць. Але нельга губляць ні хвіліны. Калі мы прыедзем сёння ў Сток-Моран, у нас будзе магчымасць агледзець пакоі, каб пра гэта не даведаўся ваш айчым». Айчым акурат казаў, што збіраецца сёння ў горад па нейкіх вельмі пільных справах. Цалкам магчыма, што ён будзе адсутнічаць увесь дзень і вас нічога не патурбуе. У нас ёсць ахмістрыня, але яна старая і дурная, і я лёгка змагу пазбавіцца ад яе на гэты вечар. Цудоўна. Вы нічога не маеце супраць паездкі, Отсан? Зусім не. Тады мы абодва прыедзем. А што плануеце рабіць вы самі? У мяне ёсць яшчэ 1-2 справы, якімі я, калі ўжо выбралася ў горад, хачу заняцца. Але я вярнуся цягнікам у 12, каб быць на месцы да вашага прыезду. Тады чакайце нас адразу папаўдні. У мяне таксама ёсць некалькі справаў, якім я мушу аддаць увагу. Можа, вы застанецеся і паснедаеце з намі? Не, я мушу ісці. Цяпер, калі я даверыла вам свае турботы, у мяне проста гара з плячэй звалілася. Я буду нецярпліва чакаць нашай сустрэчы апоўдні. З гэтымі словамі яна апусціла на твар вэлюм і выслізнула з пакоя. «Што вы пра ўсё гэта думаеце, Отсан?» — спытаў Шэрлак Холмс, адкідваючыся на спінку крэсла. Справа выглядае надзвычай цьмяна і злавесна. Так, досыць цьмяна і досыць злавесна. Але калі нашая госця мела рацыю, кажучы, што падлога і сцэны ў пакоі моцныя, а дзверы, акно і камін добра зачыненыя, значыць, сястра ў момант свае загадкавай смерці была ў спальні несумненна адна. А што ў такім выпадку могуць значыць гэтыя начныя свістанні, а таксама дзіўныя перадсмяротныя словы жанчыны? Нават не ўяўляю. Калі супаставіць усе гэтыя факты, начны свіст, згадкі няшчаснай пра стужку, што можа належаць цыганам, з якімі ў старога доктара такія блізкія стасункі, відавочную зацікаўленасць доктара ў тым, каб прадухіліць вяселле свае падчаркі і ўрэшце металічны бразгат, што мог ісці ад адной з жалезных засавак, якія трымаюць аканіцы,
Думаю, мы маем усе нагоды лічыць, што гэтыя нітачкі прывядуць нас да разгадкі таямніцы. Але што маглі зрабіць цыганы, не ўяўляю. У гэтай тэорыі я бачу шмат недахопаў. Я таксама, і менавіта з гэтай прычыны мы едзем сёння ў Сток-Моран. Я хачу зразумець, сітуацыя сапраўды такая жахлівая, ці ва ўсіх гэтых акалічнасцяў ёсць нейкае бяскрыўднае тлумачэнне. Але што гэта, чорт падзяры? Прычынай апошняга воклічу, які вырваўся з вуснаў майго сябра, стала нечаканае з'яўленне ў дзвярным праёме нейкай асобы велізарнага росту, якая практычна ўламалася ў наш пакой. Касцюм госця ўяўляў дзіўную сумесь элементаў, якія выдавалі адначасова яго прафесію і сельскі лад жыцця. Чорны цыліндр, доўгі сурдут, пара высокіх гетраў і паляўнічая пуга ў руках. Ён быў такі высокі, што чапляўся капелюшам за дзвярную папярочку, і такі шырокі ў плячах, што, здавалася, мог захраснуць у праёме. Буйны яго твар, парэзаны тысячамі зморшчынаў, пажавцелы ад сонца і адзначаны ўсімі магчымымі чалавечымі заганамі, паварочваўся то да аднаго з нас, то да другога, а глыбока пасаджаныя гнеўныя вочы і вялікі, тонкі і востры нос рабілі яго падобным да старой раз'юшанай драпежнай птушкі. «Хто з вас Холмс?» – спытаў урэшце наш дзіўны наведнік. «Гэта маё імя, сэр, але я не магу пахваліцца, што ведаю вашае», – спакойна сказаў мой сябар. «Я доктар Грымсбі Ройлад са Сток-Морана». «Вельмі прыемна, доктар», – ветліва сказаў Холмс. «Прашу вас, сядайце, і не падумаю». «У вас была мая падчарка, я сачыў за ёй. Што яна вам сказала?» «Нешта сёння халаднавата для гэтае пары году», – сказаў Холмс. «Што яна вам сказала?» Люта крыкнуў стары. «Аднак я чую, што нарцысы сёлета буяюць», – непахісна працягнуў мой сябра. «Ха, вы хочаце пазбавіцца ад мяне», – сказаў наш госць, робячы крок наперад і памахваючы пугай. «Ведаю я вас, нягодніка. Я ўжо чуў пра вас. Вы любіце ўтыкаць нос у чужыя справы». Мой сябра усміхнуўся. «Вы на зола». Усмешка Холмса зрабілася яшчэ шырэйшай. Холмс – скотланд-ярдаўскі хлопчык на пабягушках. Холмс ад душы расмяяўся. «Вельмі прыёмна было з вамі паразмаўляць», – сказаў ён. «Але калі будзеце сыхадзіць, зачыніце дзверы», – прадзімае. «Я сыду толькі, калі ўсё вам выкажу. Нават не думайце ўтыкаць нос у мае справы. Я ведаю, што міс Стонер была тут. Я сачыў за ёй. Задзірацца са мной небяспечна». Ён зрабіў некалькі імклівых крокаў, узяў качаргу і сагнуў яе сваімі вялікімі загарэлымі рукамі. «Глядзіце, не патрапце ў мае ціскі», – прарыкаў ён. Шпурнуў перакрыўленую качаргу ў камін і выйшаў з пакоя. «Ну і прыязны спадар», – сказаў смеючыся Холмс. «Я, канечне, не такі волат, але калі б ён застаўся яшчэ трошкі, я давёў бы, што мае ціскі не нашмат слабейшыя за ягоныя». З гэтымі словамі ён падняў сталёвую качаргу і з нечаканай лёгкасцю выпрастаў яе назад. Што за нахабства залічыць мяне да супрацоўнікаў вышукной паліцыі? Аднак гэты інцыдэнт надае нашаму расследаванню асаблівую пікантнасць. Спадзяюся толькі, што маладая лэдзі не пацерпіць праз тое, што так неразважліва дазваліла гэтаму дзікуну высачыць сябе. А цяпер, Уотсан, мы паснедаем, і я адпраўлюся ў калегію юрыстаў, дзе спадзяюся знайсці патрэбныя нам для гэтай справы звесткі. Холмс вярнуўся дадому дзесьці каля гадзіны дня. У руцэ ён трымаў блакітны аркуш, наспех спісаны нейкімі завагамі і лічбамі. «Я праглядаў тэстамент яго памерлай жонкі», – сказаў ён. «Мне давялося пералічваць цяперашні кошт згаданых там каштоўных папераў, каб як мага дакладней разабрацца ў справе. Агульны прыбытак, які ў момант яе смерці складаў амаль 1100 фунтаў стэрлінгаў, скараціўся цяпер у сувязі з падзеннем цэнаў на сельскагаспадарчыя прадукты дзесьці да 750 фунтаў. У выпадку жаніцьбы кожная дачка мае права на прыбытак у 250 фунтаў, а значыць, калі абедзве дзяўчыны выйдуць замуж, нашаму прыгажуну застаюцца нейкія няшчасныя грашы. Нават адно вяселле пацягне за сабой досыць сур'ёзныя страты. У такім выпадку сённяшні ранак прайшоў недарэмна. Я даказаў, што айчым мае вышэйшай ступені важкія прычыны не дапусціць шлюбу хаця б адной з іх. І зацягваць справу цяпер вельмі небяспечна, Уотсан, асабліва калі ўлічыць, што стары ведае пра нашу цікавасць да яго планаў. Таму, калі вы гатовыя, самы час браць кэб і ехаць на вакзал Ватерлоа. Буду вам вельмі абавязаны, калі вы схаваеце ў кішэні рэвальвер. Няма сумневу, што ваш Л.А. цудоўны аргумент для джентльмена, які завязае вузламі сталёвыя качэргі. Рэвальвер і зубная шчотка, думаю, больш нічога не спатрэбіцца. На вакзале нам пашчасціла адразу ж сесці на цягнік да Летэрхеда.
дзе ў гатэлі ля самай станцыі мы нанялі двухколку і праехалі 4 ці 5 міляў маляўнічымі сурэйскімі дарогамі. Дзень быў проста цудоўны. У небе ярка свяціла сонца, якое зусім не хавалі кучаравыя аблокі. Жывая агароджа і дрэвы ўздоўж дарогі пачалі ўжо выпускаць першыя зялёныя атожылкі, а паветра паўнілася прыёмным хампахам вогкай зямлі. Гэты кантраст паміж салодкім чаканнем вясны і злавеснай справай, якая выклікала нас сюды, здаваўся мне вельмі дзіўным. Мой сябар сядзеў напераддзе, скрыжаваўшы рукі, насунуўшы на самыя вочы капялюш, апусціўшы падбароддзе на грудзі і занурыўшыся ў самыя глыбокія развагі. Аднак раптам ён адкінуў свае думкі, ляпнуў мяне па плячы і паказаў кудысьці ўдалячынь. Паглядзіце. На пакатым схіле раскінуўся густа зарослы парк, пераходзячы на вяршыні пагорка ў самы сапраўдны лес. Над галлём узвышаліся шэрыя шчыты і стромкі вільчак вельмі старога асабняка. «Сток Моран?» — спытаў Холмс. «Ён самы, сэр. Дом доктара Грымсбі Ройлата», — пацвердзіў рамізнік. «Бачыце, вунь там нешта будуецца», — сказаў Холмс. «Туды нам і трэба». «Гэта вёска», — сказаў рамізнік, паказваючы на групку дахаў, бачных на пэўнай адлегласці злева. «Але калі вам трэба ў дом, хутчэй за ўсё вы трапіце туды, калі падыміцеся гэтым пералазам, а потым пройдзеце сцяжынкай праз палі. Вунь той, дзе ідзе лэдзі, якую, мабыць, завуць міс Стонер», — заўважыў Холмс, хаваючы вочы ад сонца. «Так, думаю, мы скарыстаемся вашай парадай. Мы злезлі, заплацілі за праезд, і двухколка пагрукатала назад у Леттерхед. Я падумаў, што будзе някепска», — зазначыў Холмс, калі мы падымаліся пералазам, «калі гэты хлопец падумае, што мы архітэктары ці прыехалі па нейкіх справах. Магчыма, тады ён не будзе пляткарыць». «Добры дзень, міс Стонер. Бачыце, мы трымаем сваё слова». Наша ранішняя кліентка паспяшалася нам насустрач. На яе твары была напісаная самая шчырая радасць. «Я так нецярпліва вас чакала», — усклікнула радасна, паціскаючы нам рукі. Усё павярнулася найлепшым чынам. Доктар Ройлат адправіўся ў горад і наўрад ці вернецца сюды раней за вечар. «Мы ўжо мелі прыёмную магчымасць з ім пазнаёміцца», — заўважыў Холмс і ў некалькіх словах абмаляваў нашую з ім сустрэчу. Слухаючы яго апавед, міс Стонер збялела. «Божа мой!» — усклікнула яна. «Значыць, ён ішоў за мной». Выявілася, што так. Ён такі падступны, што я ніколі не адчуваю сябе ў беспецы. Што ён скажа, калі вернецца? Яму варта асцерагацца, бо яго слядамі можа ісці нехта яшчэ больш падступны, чым ён сам. Гэтай ноччу зачыніцеся ад яго ў сваім пакоі. Калі ён раз'юшыцца, мы адвязем вас да цёткі ў Харау. Але цяпер трэба як найлепей скарыстаць час, таму ласкава пакажаце нам пакоі, якія трэба аглядзець». Асабняк быў з шэрага, заплямленага лішайнікамі каменю і складаўся з высокай цэнтральнай часткі і падобных да крабавых клюшняў двух паўкруглых флігеляў па абодва бакі ад яе. Вокны аднаго з гэтых флігеляў былі раструшчаныя і забітыя дошкамі. Дах месцамі праваліўся, сумная карціна распаду. Цэнтральная частка была амаль у такім жа стане, затое правае крыло выглядала параўнальна новым. Гардзіны на вокнах і сіняваты дым, які клубіўся над комінам, сведчылі пра тое, што сям'я жыве менавіта тут. Ля тарцовай сцяны высіліся рыштаванні. Каменную кладку часткова разабралі, але не было відаць ніводнага будаўніка. Холмс марудна прайшоўся туды-сюды па заваленай лугавіне і вельмі уважліва аглядзеў вонкавую частку вокнаю. «Гэта, як я разумею, пакой, у якім вы спалі раней, цэнтральны належаў вашай сястры, а найбліжэйшы да галоўнага будынка, доктару Ройлату. Усё правільна. Але цяпер я сплю ў сярэднім пакоі. Як я разумею, праз рамонт. Дарэчы, не падобна, каб тарцовая сцяна патрабавала такой пільнай перабудовы. Яна і не патрабавала. Думаю, гэта проста нагода выселіць мяне з майго пакоя. І гэта навадзіць на пэўныя думкі. Так, уздоўж процілеглай сцяны гэтага вузкага флігеля цягнецца калідор, у які выходзяць усе тры пакоі. У ім жа ёсць вокны. Ёсць, але вельмі маленькія, занадта вузкія, каб залезці ў калідор з двара. Калі вы абедзве на ноч замыкаліся, трапіць у вашыя пакоі з калідора было немагчыма. А цяпер зайдзіце, калі ласка, у свой пакой і зачыніце аканіцы». Міс Стонер выканала гэтую просьбу, і Холмс, папярэдне ўважліва аглядзеўшы пакой праз адчыненае акно, усімі мажлівымі спосабамі паспрабаваў узламаць замкнёныя аканіцы, але безвынікова. Не было і шчылінкі, каб прасунуць туды нож і падняць засаўку. Потым ён з дапамогай лупы абследаваў завесы, але яны былі з цэльнага жалеза, трывала ўмураванага ў масіўную кладку.
сказаў ён, задумена пачухваючы падбароддзе. Мая тэорыя і праўда не зусім стасуецца з рэчаіснасцю. Калі аканіцы зачыненыя, трапіць у пакой немагчыма. Што ж, давайце зірнем на пакой з сярэдзіны, можа, гэта пралье на нашую справу святло. Маленькія бакавыя дзверы вялі ў выбелены калідор, куды выхадзілі ўсе 3 спальні. Аглядаць трэці пакой Холмс адмовіўся. А таму мы адразу перайшлі да другога, дзе цяпер спала міс Стонер і дзе памерла яе сястра. Гэта было маленькае утульнае памяшканне з нізкай столю і шырокім камінам. Часта выглядаюць пакойчыкі ў старадаўніх дамах. У адным куце стаяла карычневая камода, у другім вузкі ложак з белым пакрывалам, а з левага боку ад туалетны столік. Апроч гэтай мэблі ў спальні былі толькі 2 маленькія плецэныя крэслы, а таксама квадратны ілтанскі дыван у цэнтры. Уся мэбля, а таксама панелі на сцэнах была з карычневага, паточанага шашалем дубу, такога старога і выцвілага, што абсталяванне цалкам магло быць залічанае ў равеснікі самога будынка. Холмс перасунуў адно з крэслаў у кут, сеў на яго і пачаў маўкліва аглядаць кожную цалю сцяны, зважаючы на ўсе дэталі інтэр'ера. «З кім вас звязвае гэты званок?» Урэшце спытаў ён, паказваючы на тоўсты шнурок, які вісеў над ложкам, кутасікам кранаючыся падушкі. Ён праведзены ў пакоях містрыні. Выглядае навейшым, чым іншыя рэчы. Так, яго павісілі ўсяго пару гадоў таму. Мяркую, на просьбу вашай сястры? Не, я ніколі не чула, каб яным карысталася. Звычайна мы самі рабілі тое, што нам патрэбна. І праўда, такі прыгожы шнурок для званка тут нібыта не да месца. Я мушу затрымаць вас яшчэ на некалькі хвілінаў, бо мая цікаўнасць задаволя не цалкам, засталася аглядзець падлогу. Стаўшы на карачкі і ткнуўшыся носам у лупу, ён пачаў паўзаць туды-сюды і вывучыць кожную шчылінку паміж маснічынамі. Потым гэтак жа заняўся панелямі, якімі былі абшытыя сцэны. Затым падышоў да ложка, пэўны час аглядаў яго і бегаў вачыма па сцяне зверху данізу. Ранізу. Урэшце ўзяў у руку шнурок і моцна яго тузануў. «Званок несапраўдны», — сказаў ён. «Ён не званіць. Не, ён нават не злучаны з дротам, і гэта вельмі цікава. Зірніце, ён прымацаваны да крука, вунь там. Трошкі вышэй за вентыляцыйную адтуліну. Бязглуздзіца нейкая. Я ніколі гэтага не заўважала». «Дзіўна, вельмі дзіўна», — прамармытаў Холмс, зноў тузаючы шнурок. «У гэтым пакоі ёсць некалькі рэчаў, якія здаюцца мне незразумелымі. Вось, напрыклад, якім дурнем быў будаўнік, які вывеў вентыляцыйную адтуліну ў суседні пакой, калі, даўшы сабе роўна столькі ж клапату, мог вывесці яе на двор. Адтуліна таксама з'явілася не так давно, прамавіла лэдзі. Тады ж калі шнурок для званка, удакладніў Холмс. Так, тады пакой трошачкі перарабілі. Вельмі цікавыя пераробкі, муляжы шнуркоў, вентылятары, якія не вентылююць. Міс Стонер, з вашага дазволу мы працягнем розшукі ў наступным пакоі. Пакой доктара Грымсбі Ройлата быў большым, чым пакой яго падчарак, але абсталяваны гэтак жа проста. Паходны ложак, невялікая драўляная паліца з кнігамі, збольшага прафесійнага характару, побач з ложкам, фатэль, сціплае драўлянае крэсла ля сцяны, круглы стол і вялікі жалезны сейф. Вось і ўсё, што трапіла нам на вочы. Холмс марудна абышыў пакой і з найвялікшай цікавасцю вывучыў усе прадметы разам і паасобку. «А што тут?» – спытаў ён, пастукаўшы па сейфе. «Дзелавыя паперы, айчыма». «О, вы туды зазіралі? Толькі аднойчы, некалькі гадаў таму. Помню, што ён быў увесь забіты паперамі. А ці не сядзіць там, напрыклад, кот? Кот, не, што за дзіўная ідэя. А вы зірніце сюды». І ён паказаў на маленькі сподачак з малаком, які стаяў на сейфе. Не, ката ў нас няма, але ёсць гепард і павіян. Ах, сапраўды, гепард, канечне, можна назваць вялікім катом, і ўсё ж сподадачак малака наўрад ці задаволіць яго патрэбы. З гэтым пытаннем мне хацелася б разабрацца. Ён прысей на кукішкі ля крэсла і пачаў вельмі пільна аглядаць яго сядзенне. «Цяпер усё праяснілася», — сказаў ён, падняўшыся і схаваўшы лупу ў кішэню. «Гэй, а вось яшчэ нешта цікавае». Увагу Холмса забраў маленькі сабачы павадок, што вісеў на ложку. На канцы яго была завязаная петля. «І што вы пра гэта думаеце, Отсан? Самы звычайны павадок, але я не разумею, навошта на ім пятля?» І ўсё ж не зусім звычайны. Эх, у нашым свеце столькі зла. І найгоршае ў ім гэта разумныя людзі, якія пачынаюць здзяйсняць злачынствы. «Міс Стонер, думаю, я знайшоў усё, што было патрэбна, а таму з вашага дазволу мы прагуляемся па лугавіне. Ніколі яшчэ я не бачыў свайго сябра такім змрочным і нахмураным, як у той момант, калі мы пакінулі месца яго даследаванняў.
Ён некалькі разоў змераў крокамі лугавіну, і ні я, ні міс Тонер не парушалі ходу яго развагаў, пакуль ён урэшце не выйшаў з задуменнага стану. «Цяпер вельмі важна, міс Тонер», — сказаў ён, «каб вы абсалютна дакладна трымаліся ўсіх маіх парадаў. Я зраблю ўсё, як вы скажаце. Вагацца нельга, бо справа надта сур'ёзная. Ад вашай паслухмянасці залежыць вашае жыццё. Я магу вас упэўніць, што выканаю ўсё. Па-першае, мы з маім сябрам мусім правесці ў вашым пакоі гэтую ноч. Мы з міс Тонер здзіўлена зірнулі на Холмса. Так, гэта неабходна. Зараз усё патлумачу. Як я разумею, там наперадзе вясковы гатэль. Так, карона. Цудоўна. Адтуль бачныя вашыя вокны, безумоўна. Калі ваш айчым вернецца, спашліцеся на галаўны боль і замкніцеся ў сваім пакоі. Калі пачуеце, што ён кладзецца спаць, адчыніце аканіцы, падыміце аконную засаўку, прасігнальце нам лямпай, а потым вазьміце ўсе патрэбныя вам рэчы і перайдзіце ў пакой, які займалі раней. Упэўнены, што, нягледзячы на рамонт, перасядзець там адну ноч вы зможаце, безумоўна. Астатнім зоймемся мы самі. Але што вы збіраецеся рабіць? Мы правядзем у вашым пакоі ноч і паспрабуем разабрацца ў гуках, якія вас турбуюць. Мне здаецца, містер Холмс, што ў чымці вы ўжо разабраліся, сказала міс Тонер, кладучы руку на рукаву майго сябра. Магчыма, і так. Тады дзеля ўсяго святога раскажаце мне, ад чаго памерла сястра. Лепш я спачатку зберу больш важкія доказы. Але скажыце хаця б, ці маю я рацыю, думаючы, што яна загінула ад нечаканага пераляку. Мяркую, гэта не так. На маю думку, прычына смерці была больш матэрыяльнай. А цяпер, міс Тонер, мы вымушаныя вас пакінуць, бо калі доктар Ройлат вернецца і ўбачыць нас, наш прыезд страціць сэнс. Да сустрэчы. І будзьце мужнай, калі вы зробіце ўсё так, як я сказаў, мы хутка пазбавім вас ад навіслай пагрозы. Мы з Шэрлакам Холмсам без праблемаў знялі нумар у гатэлі «Карона». Пакоі мясціліся на верхнім паверсе, і з акна мы цудоўна бачылі браму і прысады, а таксама засяленая асабняка Сток-Моран. У прыцэмках мы заўважылі доктара Ройлата, які праехаў міма. Яго мажная фігура узвышалася пабач з хударлявым хлопцам, што кіраваў двухколкай. Хлопец трошкі затрымаўся, адчыняючы цяжкую жалезную браму, і мы пачулі, як доктар хрыпла на яго прарыкаў і ўбачылі, з якой лютасю затрос кулакамі. Экіпаж заехаў у парк, і праз некалькі хвілінаў у адной з гасцёняў раптам запалілася лямпа, якая асвяціла навакольныя дрэвы. «Ведаеце, Уотсан», — сказаў Холмс, калі прыцэмкі пачалі гушчэць, «я пачынаю сумнявацца, ці варта сёння браць вас з сабой. Нас, відавочна, чакае штосьці небяспечнае. Ці змагу я вам дапамагчы? Вашая прысутнасць была б неацэннай. Тады я дакладна пайду. Вельмі ласкава з вашага боку. Вы гаворыце пра небяспеку, а значыць, убачылі ў гэтых пакоях нашмат больш за мяне. Думаю, што не, але выснаву зрабіў трошкі больш, чым вы. Здаецца, вы бачылі ўсё, што бачу я. Я не заўважыў нічога асаблівага за выключэннем шнурка, але мушу прызнаць, што нават не ўяўляю, для чаго ён там прымацаваны. Яшчэ і вентылятар, так? Так, але не думаю, што адтуліна паміж двума пакоямі. Такая ўжо незвычайная рэч, яна занадта маленькая нават для пацука. Я ведаў, што мы знойдзем гэты вентылятар яшчэ да прыезду ў Сток-Моран. Мой дарагі Холмс. Так, ведаў. Помніце, як міс Тонер сказала, што яе сястра адчувала пах цыгараў доктара Ройлата. А гэта бясспрэчна сведчыць пра тое, што два пакоі ніяк звязаныя паміж сабой. Але адтуліна мусіла быць вельмі маленькай, іначай коранер заўважыў бы яе падчас расследавання. Так я зрабіў выснову, што ў пакоі мусіць быць вентылятар. Але якую ён можа ўчыніць шкоду? І ўрэшце гэтае дзіўнае супадзенне. У адзін і той жа час была зробленая адтуліна, павешаны шнурок, і ў сваім ложку памерла Лезі. Вас гэта не бянтэжыць? Але я не бачу ніякай сувязі. А як наконт ложка? Не заўважылі нічога асаблівага? Ды не. Ён прыкручаны да падлогі. Вы калі-небудзь бачылі прыкручаныя да падлогі ложкі? Нешта не прыгадваю. Ледзі не магла пасунуць свой ложак. Ён заўсёды заставаўся на адным і тым жа месцы адносна адтуліны і шнурка. Менавіта шнурка, бо ён не мае нічога агульнага са званком. Холмс, ускрыкну я. Здаецца, я пачынаю здагадвацца, на што вы намякаеце. Мы з'явіліся ў самы час, каб паперадзіць гэтае добра прадуманае і вусцішнае злачынства. Так, досыць добра прадуманае і досыць вусцішнае. Калі доктар ступае на цярністы шлях, ён робіцца найгоршым са злачынцаў, бо мае вытрымку і веды. Палмер і Прычард былі найлепшымі спецыялістамі. Гэты чалавек пляца свае сеткі нават лепей за іх,
Аднак, я думаю, Оцан, нашыя сеткі будуць яшчэ лепшымі. Тым не менш, да канца ночы нас чакае нямала жудаснага, а таму, дзеля Бога, давайце спакойна выкурым па люльцы і на найбліжэйшыя гадзіны зоймем сябе весялейшымі размовамі. Каля 9 святло між дрэваў згасла, і вакол сядзібы запанавала цемраць. Марудна прапаўзлі 2 гадзіны, і калі пачало біць 11, проста насупраць нашага акна раптам загарэўся яркі самотны агеньчык. «А вось і наш сінгал», – сказаў Холмс, ускокваючы. Агонь гарыць у сярэднім акне. Праходзячы міма гаспадара гатэля, Холмс перакінуўся з ім некалькімі словамі, патлумачыўшы, што ў нас запланаваны позні візіт да знаёмых і што мы, магчыма, застанемся ў іх начаваць. Праз імгненне мы ўжо выхадзілі на цёмную дарогу, адчуваючы на тварах подых зябкага ветру і кіруючыся на жоўты агеньчык, што мігцыў нам праз змрок і вёй насустрач страшным прыгодам. Трапіць ва ўладанні Ройлата было нескладана. Старая паркавая сцяна з'яўрала шматлікімі даўно нерамантаванымі праломамі. Прабіраючыся між дрэваў, мы хутка дайшлі да лугавіны і ўжо гатовыя былі лезці ў дом праз акно, калі з лаўровых зараснікаў выскачыла нейкае стварэнне, падобнае да агіднага і пачварнага дзіцяці. Скурчыўшыся, кінулася на траву, а потым перасекла лужок і зноў растварылася ў цемры. «Божа мой!» – прашаптаў я. «Вы гэта бачылі?» У першы момант Холмс перапужаўся не менш за мяне. Ад нечаканасці ён зашчаміў, нібыта ціскамі рукой маё запясце. Потым ціха рассмяяўся і прашаптаў мне на вуха. «Ну і мілая сямейка, гэта ж павіян. Я ўжо і забыўся на дзіўных улюбёнцаў доктара. Гепард жа таксама дзесьці побач, у любы момант ён можа скочыць каму-небудзь з нас на плечы». Мушу прызнацца, што я адчуў палёгку толькі тады, калі, узяўшы прыклад з Холмса, скінуў чаравікі і забраўся ў спальню. Мой сябар бесшумна зачыніў аканіцы, пераставіў лямпу на стол і прабегся па пакоі вачыма. З часу нашага нядаўняга агляду нічога не змянілася. Холмс ціха падышаў да мяне і, склаўшы далоні рупарам, ледзь чутна, так, што я з цяжкасцю мог разабраць словы, прашаптаў мне на вуха. «Найцішэйшы гук можа зруйнаваць нашыя планы». Я кіўнуў, паказваючы гэтым, што ўсё пачуў. «Будзем сядзець без святла. Яго можна заўважыць праз вентыляцыйную адтуліну». Я зноў кіўнуў. «Не засынайце, ад гэтага можа залежаць вашае жыццё. Трымайце пісталет на пагатове, ён можа спатрэбіцца. Я сяду на край ложка, а вы на крэсла». Я дастаў рэвальвер і паклаў яго на стол. Холмс прынёс з сабой доўгі тонкі кій і паклаў яго на ложак. Побач змясціў пачак запалак і агарак свечкі. Потым мы пагасілі лямпу і апынуліся ў поўнай цемры. Ніколі не забуду гэтай страшнай бяссоннай ночы. Я не чуў ніводнага гуку, нават самага ціхага ўздыху. Аднак быў упэўнены, што мой сябар за некалькі футаў ад мяне таксама не спіць і знаходзіцца ў тым жа стане нервовага напружання, што і я сам. Ніводны прамень святла не прабіваўся праз аканіцы, і чаканне нашае доўжылася ў поўнай цямрэчы. Час ад часу ў парку крычала выпадковая начная птушка, а ў адзін момант ля самага акна пачулася працяглае, падобнае да кашычага выццё. Значыць, гепард і праўда гуляў на волі. Дзесьці ў далечыні былі чуваць гулкія ўдары царкоўнага гадзінніка, што адбіваў кожную чвэрць. Як доўга яны, гэтыя чвэрці, цягнуліся. Прабіла 12, потым гадзіну, 2, 3, а мы так і сядзелі, маўкліва чакаючы таго, што мусіла адбыцца. Раптам каля вентылятара прамільгнула святло, якое адразу ж знікла, але мы адчулі моцны пах гарэлага алею і распаленага жалеза. У суседнім пакоі запалілі патаемны ліхтар. Я пачуў, што нехта зарухаўся, а потым зноў запанавала цішыня, хаця пах узмацніўся. Яшчэ пагадзіны я прасядзеў, навастрыўшы вушы. Раптам зноў пачуўся нейкі гук, вельмі мяккі і пяшчотны, як свіст пары, што вырываецца з чайніка. У гэты ж момант Холмс ускочыў з ложка, чыркануў запалкай і пачаў люта біць кіем па шнурку. «Вы бачыце яе, Уотсан?» – закрычаў ён. «Бачыце? Але я нічога не бачыў». Калі Холмс чыркануў запалкай, я пачуў выразны ціхі свіст, але рэзкая ўспышка святла асляпіла мае стомленыя вочы, і я не змог разглядзець, па чым так раз'юшана біў мой сябар. Я паспеў заўважыць яго змерцвела-белы твар, поўны жаху і агіды. Ён перастаў хвастаць па шнурку і пільна ўтаропіўся ў вентылятар, калі раптам цішу ночы разарваў такі вусцішны крык, якога мне яшчэ не даводзілася чуць. Гэты хрыплы крык, у якім змяшаліся боль, страх і гнеў, рабіўся ўсё гучнейшым і гучнейшым. Потым казалі, што ён разбудзіў усіх, хто спакойна спаў у сваіх ложках не толькі ў вёсцы, але і ў аддаленым доме святара.
Зледзянелыя ад жаху, мы з Холмсам глядзелі адзін на аднаго, пакуль цішыня, якая нарадзіла гэты крык, не паглынула нават самае аддаленае яго рэха. «Што ўсё гэта значыць?» – спытаў я, задыхаючыся. «Гэта значыць, што ўсё скончылася», – адказаў Холмс. «Магчыма, так яно і лепей. Вазьміце свой пісталет. Мы ідзем у пакой доктара Ройлата». Са змрочным тварам ён запаліў лямпу і рушыў калідорам. Двойчы пастукаў у дзверы пакоя, але адказу не было. Тады ён павярнуў ручку і ўвайшоў. Я скіраваўся за ім, трымаючы на пагатове рэвальвер. Дзіўнае відавішча сустрэла нас у гэтым пакоі. На стале стаяў патаемны ліхтар з напалову адчыненай засланкай, кідаючы яркі прамень святла на жалезны сейф з прачыненымі дзверцамі. На крэсле ля стала сядзеў доктар Ройлат, апрануты ў доўгі шэры халат, з-пад якога выглядалі голыя шчыкалаткі. На нагах доктара былі чырвоныя турэцкія пантофлі, без заднікаў. На яго каленях ляжаў кароткі павадок з петлёй, які мы заўважылі яшчэ ўдзень. Падбароддзе доктара было закінутае ўверх, а ў вачах застыў поўны вусцішы нерухомы пазірк, скіраваны ў кут столі. Яго лоб туга абвіла незвычайная жутая стужка з карычневымі плямамі. Калі мы зайшлі, Ройлат не варухнуўся і не сказаў ні слова. «Стужка! Вось яна, стракатая стужка!» – прашаптаў Холмс. Я зрабіў крок наперад. У гэты ж момант неверагодны галаўны ўбор пачаў рухацца, і ў валасах доктара паказалася шырокая ромбападобная галава і раздзьмутая шыя брыдкая змяі. «Балотная гадзюка!» – ускрыкнуў Холмс. «Самая смяротна небяспечная змяя Індыі. Ён памёр праз 10 секунд пасля ўкусу. Бо зло сапраўды вяртаецца да таго, хто яго ўчыніў, і хто яму капае, той у яе і ўпадзе. Давайце вернем гэтую істоту назад у схованку. Тады мы зможам адправіць міс Стонер у спакайнейшае месца і паведаміць пра ўсё мясцовай паліцыі». З гэтымі словамі ён асцярожна зняў павадок з каленяў мерцвяка, закінуў петлю на шыю рэптыліі, зняў яе з жахлівага сядала і, трымаючы на адлегласці выцягнутыя рукі, вярнуў у жалезны сейф, які тут жа зачыніў. Такімі былі сапраўдныя абставіны смерці доктара Грымсбі Ройлата са Стокморана. Не варта рабіць гэты і без таго за доўгі апавед яшчэ даўжэйшым і расказваць пра тое, як мы паведамілі страшную навіну спалоханай дзяўчыне, як з ранішнім цягнікам адправілі яе пад крыло яе добрай цёткі ў Хараў, пра тое, як марудлівае афіцыйнае следства прыйшло да высновы, што доктар сустрэў смерць, неабачліва гуляючыся са сваім небяспечным гадаванцам. Адзінае, чаго я не ведаў яшчэ пра гэтую справу, Шерлак Холмс расказаў мне падчас нашага зваротнага падарожжа. «Спачатку я зрабіў цалкам памылковую выснову», – сказаў ён, «і гэта, мой дарагі Отсан, даказвае, як небяспечна разважаць пра справу, маючы недастаткова звестак. Прысутных у сядзібе цыгану і воклічу няшчаснай дзяўчынай, якая без сумневу хацела расказаць, што яна ўбачыла ў імгненным святле запалкі, цалкам хапіла, каб пусціць мяне няправільным следам. Мяне апраўдвае толькі адно. Зразумеўшы, што небяспека, якая пагражала жыхарцы пакоя, не магла ісці з дзвярэй ці акна, я тут жа пераглядзеў сваю тэорыю. Як я ўжо казаў, усю маю ўвагу адразу ж забрала гэтая вентыляцыйная адтуліна і шнурок ад званка, які вісеў над самым ложкам. Калі я зразумеў, што званок не сапраўдны, а ложак прышрубаваны да падлогі, я тут жа падумаў. Можа, шнурок – гэта ўсяго толькі мост, які звязвае адтуліну з ложкам. Безумоўна, я не мог не падумаць пра змяю. Да таго ж я ведаў, што доктару прывозяць з Індыі дзікіх жывёл, а таму адчуваў, што я на правільным шляху. Думка пра атруту, якую не выявіць ніводнае хімічнае даследаванне, абавязкова мусіла прыйсці ў галаву гэтаму разумнаму і бязлітаснаму чалавеку, які доўгі час пражыў на ўсходзе. З гэтага глядзішча хуткасць, з якой дзейнічае такая атрута, таксама была забойцу на руку. Толькі коранер з вельмі вострым зрокам мог бы заўважыць дзве маленькія цёмныя кропачкі, сляды атрутных змяйных зубоў. Тады я ўспомніў пра свіст. Доктару, безумоўна, трэба было ніяк да пачатку дня забраць змяю з пакоя мёртвай. І таму ён прывучыў яе, магчыма, з дапамогай бачанага намі малака, вяртацца назад на свіст. У патрэбны момант ён падносіў змяю да вентылятара, ведаючы, што яна спаўзе па шнурку ўніз і апынецца на ложку. Магчыма, гадзюка знайшла ахверу не адразу, і давялося чакаць некалькі дзён ці нават тыдзень, кожную ноч запускаючы змяю пакой. Але рана ці позна дзяўчына мусіла загінуць. Усё гэта я зразумеў яшчэ да таго, як увайшоў у пакой доктара. Агледзеўшы крэсла, я ўбачыў, што доктар звычайна станавіўся на яго,
каб дацягнуцца да вентыляцыйнай адтуліны. Сейф з подак з малаком і цяжкая пятля канчаткова пазбавілі мяне апошніх сумняваў. Металічны бразгат, які чула міс Стонер, быў відавачна з стукам дзверцаў сейфа, у якім Ройлат паспешліва замыкаў свайго жахлівага гадаванца. Мае наступныя дзеянні, якія давялі правільнасць гэтых высноваў, вам вядомыя. Калі я пачуў шыпенне змяі, вы, не сумняюся, таксама яго чулі, то адразу ж запаліў святло і пачаў выганяць гадзюку. І ў выніку яна знікла ў вентылятары і напала на свайго гаспадара ў суседнім пакоі. Некалькі удараў майго кія раззлавалі яе, а таму яна напала на першага, каго ўбачыла. Такім чынам, я вскосна вінаваты ў смерці доктара Грымсбі Ройлата, але мушу прызнацца, што гэты факт не надта абцяжарвае маё сумленне. Пераклала Ганна Янкута, інжынера. З усіх задачаў, якія разглядаліся маім сябрам Шэрлакам Холмсам за ўвесь час нашага знаёмства, я прапанаваў яго ўвазе толькі дзве. А менавіта здарэнне з вялікім пальцам містера Хэттерлі і выпадак з вар'яцтвам палкоўніка Уорбертана. Але калі апошняя гісторыя сапраўды пільнаму назіральніку давала шырокае поле для дзейнасці, то пачатак першай быў такі дзіўны, а акалічнасці такія драматычныя, што яна, безумоўна, заслугавае месца ў маіх нататках, хаця і не дазволіла майму сябру прадэманстраваць дэдуктыўныя метады, з дапамогай якіх ён часта дабіваўся такіх значных вынікаў. Гэтая гісторыя, калі я не памыляюся, неаднаразова абмяркоўвалася ў газетах. Але, як і ва ўсіх такіх выпадках, апісанне падзеі, уціснутае ў адну паўкалонку друкаванага выдання, было не надта захапляльным і нашмат нуднейшым за апавед удзельніка. Калі перад вачыма пакрысе разгортваюцца факты, з таемніцы спадае пакрыва, і з кожным адкрыццём мы крок за крокам набліжаемся да праўды. Акалічнасці гэтай справы калісьці глыбока мяне ўразілі, і нават праз 2 гады ўражанне гэтае амаль не аслабла. Падзеі, пра якія я збіраюся расказаць, здарыліся ўлетку 1889 году, неўзабаве пасля майго вяселля. Я вярнуўся да медыцынскай практыкі і назаўжды пакінуў кватэру на Бейкер-стрыт, але часта завітваў да Холмса і калі-нікалі ўгаворваў яго здрадзіць сваім багемным звычкам і наведаць нас. Мая практыка няўхільна расла. Жыў я каля вакзала Падынгтан, і таму сярод маіх пацыентаў былі службовыя асобы. Аднаго з гэтых людзей я вылечыў ад працяглай пакутлівай хваробы, і цяпер ён нястомна рэкламаваў мае паслугі, пасылаючы да мяне кожнага пакутніка, на якога меў хоць якісьці ўплыў. Аднаго ранку, каля 7 гадзінаў, мяне пабудзіла служанка, якая пагрукала ў дзверы і паведаміла, што з Падынгтана прыйшлі 2 мужчыны і што яны чакаюць мяне ў кабінеце. Я таропка апрануўся, ведаючы, што чыгуначныя здарэнні рэдка бываюць несур'ёзнымі, і кінуўся ўніз па сходах. Калі я спусціўся, мне насустрач выйшаў мой стары пацыент-кандуктар і тут жа шчыльна зачыніў дзверы кабінета. Я прывёў яго, прашаптаў ён, паказваючы пальцам на дзверы. «Усё ў парадку. Каго вы прывялі?» – спытаў я, бо ўвесь яго выгляд сведчыў пра тое, што ў маім кабінеце ён зачыніў нейкую вельмі незвычайную істоту. «Новага пацыента», – зноў шапнуў ён. Я вырашыў прывесці яго сам, каб ён дакладна не збег. Ён там, усё нармальна, але я мушу ісці. У мяне, доктар, свае абавязкі, зрэшты, як і ў вас, і мой адданы прыхільнік сышоў, не даўшы мне нават часу сказаць яму дзякуй. Я ўвайшоў у прыёмную і ўбачыў чалавека, які сядзеў ля стала. Ён быў апрануты ў някідкі касцюм з ліловага цвіду і меў пры сабе кепі, якой паклаў цяпер на мае кнігі. Адна яго рука была абвязаная насоўкай, запэцканай крывёю. Госць быў малады, я б сказаў, не больш за 25 гадоў, з мужным і выразным, але надзіва бледным тварам, з чаго я зрабіў выснову, што мужчына пакутуе ад моцнага ўзрушэння, якое апанавала яго розум так, што ён не можа сябе кантраляваць. «Выбачайце, доктар, што так рана вас турбую», – сказаў ён, «але сёння ўначы адбылося вельмі сур'ёзнае здарэнне. Я прыехаў ранішнім цягнікам і пачаў шукаць у Падынгтане лекара, а гэты добры чалавек прывёў мяне сюды. Я даў служанцы сваю візітоўку, але бачу, яна пакінула яе на стале. Я зірнуў на візітоўку. Віктор Хэттерлі, інжынер-гідраўлік, Вікторыя-стрыт, 16А, 3-й паверх. Такімі былі імя, прафесія і месца жыхарства майго ранішняга наведніка. «Прабачце, што прымусіў вас чакаць», – адказаў я і прысеў у бібліятэчны фатэль. «Вы толькі што прыехалі, а начное падарожжа справа досыць нудная». «О, нуднай гэтую ноч не назавеш», – адказаў ён і, адкінуўшыся на спінку крэсла, засмяяўся высокім і звонкім смехам.
Усё яго цела дрыжала, і мой медыцынскі інстынкт падказаў мне, што з госцем штосьці не так. «А ну, перастаньце!» — усклікнуў я і наліў яму з графіна вады. «Вазьміце сябе ў рукі!» Але дарэмна, гэта быў адзін з тых істэрычных прыпадкаў, якія здараюцца з моцнымі натурамі, калі крызіс ужо перажыты. Нарэшце ён авалодаў сабой, але зусім аслаб і пабляднеў. «Я, відаць, павадзіўся як дурань», — задыхаючыся, сказаў ён. «Зусім не. Выпіце». Я наліў у ваду крыху брэндзі, і ягоныя абяскроўленыя шчокі паружавелі. «Ужо лепш», — сказаў ён. «А цяпер, доктар, зірніце, калі ласка, што там з маім вялікім пальцам, а дакладней з тым, што ад яго засталося». Ён адматаў насоўку і выцягнуў руку. Убачыўшы яе, я, нягледзячы на загартаваныя нервы, ажно здрыгануўся. У майго пацыента былі 4 здаровыя пальцы, а на месцы вялікага жудаснае чырвонае ўздуцце. Палец быў адарваны ці адсечаны проста пад корань. «Божа мой!» — ускрыкнуў, «якая жудасная траўма! Яна мусіла моцна крывавіць». Так і было. Я страціў прытомнасць і, думаю, праляжаў у такім стане даволі доўга. Калі ж ачымаўся, то ўбачыў, што кроў яшчэ цячэ. А таму я туга завязаў насоўку вакал запясця і замацаваў вузел галінкай. «Цудоўна! Вам варта было пайсці ў хірургі. Гэта ўсяго толькі пытанне гідраўлікі, якая ўваходзіць у маю кампетэнцыю». «Такую рану, — сказаў я, аглядаючы руку, — маглі нанесці вельмі цяжкім і вострым інструментам. Напрыклад, секачом, — дадаў ён. Спадзяюся, выпадкова». «Зусім не». «Што? Жорсткі замах?» «О, вельмі жорсткі. Вы мяне палохаеце». Я прамакнуў рану, пачысціў яе і перавязаў, а зверху абклаў ватай і зафіксаваў змочанымі ў феноле бінтамі. Ён сядзеў, адкінуўшыся наскліся на спінку і нават не моршчыўся, а толькі часам закусваў вусны. «Ну як?» — спытаў я, калі скончыў. «Цудоўна. Дзякуючы брэндзі і перавязцы я быццам нанава нарадзіўся. Адчуваю сябе вельмі слабым, але ж я многае перажыў. Можа, пакуль не варта пра гэта? А то зноў пачняце хвалявацца. Не, наўрад ці. Я мушу расказаць сваю гісторыю паліцыі, але, паміж намі кажучы, калі б не відавачны аргумент у выглядзе раны, я здзівіўся б, калі б яны далі мне веры, бо гісторыя надта незвычайная, і ў мяне няшмат пераканаўчых доказаў на яе карысць. Нават калі мне павераць, факты такія няпэўныя, што на справядлівасць асаблівай надзеі няма». «Вось як?» — усклікнуў я. «Калі ў вашай праблеме ёсць таямніца, якую вы хочаце разгадаць, шчыра раю вам звярнуцца спачатку не да паліцыі, а да майго сябра, містера Шэрлака Холмса». «О, я чуў пра гэтага чалавека», — адказаў мой госць, «і быў бы вельмі рады, калі б ён узяўся за маю справу, хаця, безумоўна, давядзецца зазірнуць і ў паліцыю. Вы можаце мяне яму прадставіць? Больш за тое, я сам вас да яго адведу. Вы зробіце мне вялікую ласку. Тады выклікаем кэб і едзем. Акурат паспеем разам з ім паснедаць. Ну як, хопіць у вас на гэта сіл?» «Хопіць всё адно, не супакоюся, пакуль не раскажу сваю гісторыю. Тады мой слуга выча кэб, а я хутка вярнуся». Я пабег наверх. Каротка патлумачыў сітуацыю жонцы і ўжо праз 5 хвілін разам са сваім новым знаёмым ехаў Хэнсамам на Бейкер-стрыт. Як я і думаў, Шэрлак Холмс, апрануты ў халат, утульна размясціўся ў гасцёўні, чытаў у «Таймс» калонку з абвесткамі пра зніклых і курыў сваю ранішнюю люльку, якую звычайна набіваў усімі недакуранымі рэшткамі тытуню, старанна высушанымі і сабранымі ў куточку каміннай паліцы. Ён сустрэў нас заўсёднай спакойнай добразычлівасцю, папрасіў яечню з бэконам, і мы цудоўна паснедалі. Калі са сняданкам было скончана, ён пасадзіў нашага новага знаёмца на канапу, паклаў яму пад галаву падушку, а побач паставіў шклянку брэндзі з вадой. «Лёгка заўважыць, што вы, містер Хэттерлі, перажылі нешта незвычайнае», — сказаў Холмс. «Прашу вас, расслабцеся і пачувайцеся як дома. Раскажыце ўсё, што можаце, а калі стоміцеся, абавязкова спыніцеся і падмацуеце сілы гэтым лёгкім сродкам». «Дзякуй», — прамовіў мой пацыент. «Але пасля таго, як доктар зрабіў мне перавязку, я адчуваю сябе іншым чалавекам, а сняданак, здаецца, завяршыў лячэнне. Паспрабую заняць як мага менш вашага каштоўнага часу і адразу перайду да сваіх неверагодных прыгодаў». Холмс сеў у вялікі фатэль, са стомленым выглядам апусціўшы павекі і схаваўшы так сваю жывую зацікаўленасць, я размясціўся насупраць, і мы маўкліва выслухалі дзіўную гісторыю нашага госця. «Мушу вам сказаць, што я сірата і халасцяк, а таму жыву ў сваёй лонданскай кватэры адзін», — пачаў ён. «Паводле прафесіі я інжынер-гідраўлік, і пасля 7 гадоў працы пад майстрам у вядомай грынвіцкай фірме «Венер і Мэтсан» маю ў гэтай галіне сур'ёзны досвед».
Адслужыўшы ў іх 2 гады таму свой тэрмін, я атрымаў пасля смерці майго беднага бацькі значную суму грошай, вырашыў пачаць сваю справу і адкрыў кантору на Вікторыя-стрыт. Думаю, з цяжкасцямі сутыкаецца кожны, хто ўпершыню разгортвае ўласную справу. Са мной, прынамсі, было менавіта так. За 2 гады я даў толькі 3 кансультацыі і выканаў одну невялікую працу. Вось і ўсё, што дала мне мая спецыяльнасць. Увесь прыбытак склаў 27 фунтаў і 10 шылінгаў. Штодня з 9 да 4 я сядзеў у сваёй каморцы і чакаў, пакуль зусім не засумаваў, зразумеў, што сапраўднай працы ў мяне не будзе ніколі. Аднак учора, калі я ўжо збіраўся сыходзіць, зайшоў мой клерк і паведаміў, што мяне чакае нейкі джентльмен, які хоча абмеркаваць адну справу. Ён падаў мне візітоўку, на якой значылася «Палкоўнік Лізандер Старк». За клеркам увайшоў і сам палкоўнік, чалавек высокага росту, але надзвычай худы. Такіх худых людзей я ніколі не бачыў. На яго твары рэзка выпіралі нос і падбароддзе, а скура абцягвала шчокі так шчыльна, што пад ёй выступалі косці. Тым не менш, мне падалося, што такі худы ён ад прыроды, а не з прычыны нейкай хваробы, бо вочы палкоўніка блішчэлі, крокі былі бадзёрыя і трымаўся ён упэўнена. На ім было простае ахайнае адзенне, а наконт яго ўзросту я б сказаў, што яму ўжо далёка за 30. «Містер Хеттерлі», спытаю ён з лёгкім нямецкім акцэнтам, «мне парэкамендавалі вас не толькі як дасведчанага спецыяліста, але і як разважлівага чалавека, здольнага захаваць таямніцы». Я пакланіўся. Як любому маладому чалавеку, мне было прыемна чуць у свой адраз такія словы. Ці магу я даведацца, хто даў мне такую добрую характарыстыку? Будзе лепш, калі пакуль я пра гэта прамаўчу. Але з той самай крыніцы я даведаўся, што вы сірата і халасцяк і жывяце ў сваёй лонданскай кватэры адзін. Усё правільна, адказаў я, але гэта, выбачайце, не мае да маёй інжынернай кваліфікацыі ніякага дачынення. Вы ж, як я разумею, хацелі пагутарыць са мной як са спецыялістам? Так і ёсць. І зараз вы зразумееце, што ўсё згаданае напраўду мае значэнне. У мяне ёсць для вас заданне, але яно патрабуе поўнай, разумееце, поўнай сакрэтнасці. А гэтага натуральна чакаць хутчэй ад халасцяка, чым ад сем'яніна. Калі я абяцаю захаваць таямніцу, адказаў я, можаце верыць мне на слова. Тут ён пранікліва зірнуў на мяне, і мне здалося, што такога падзронага і дапытлівага позірку я ніколі раней не бачыў. «Дык вы абяцаеце?» – нарэшце спытаў ён. «Абяцаю. Абсалютнае і поўнае маўчанне перад, падчас і пасля працы, а ніводнае пра яе згадкі ні вусна, ні пісьмова. Я ўжо даў слова. Выдатна». Раптам ён ускочыў, праз увесь пакой маланкава падбег да дзвярэй і адчыніў іх. У калідоры нікога не было. «Усё ў парадку», – сказаў ён, вярнуўшыся на месца. «Я ведаю, што часам клеркі цікавяцца справамі сваіх гаспадараў. Цяпер мы можам спакойна пагаварыць». Ён пасунуў крэсла вельмі блізка да мяне і зноў пачаў свідраваць мяне задуменым і запытальным позіркам. Ува мне ад дзіўных павадзінаў гэтага ледзь не бясплотнага чалавека пачало расці пачуццё агіды і нават нешта падобнае да жаху. Маю раздражняльнасць не змяншала нават боязь страціць кліента. «Прашу расказаць пра вашую справу, сэр», – сказаў я. «Час – гэта грошы. Хай даруе неба мне гэтыя словы, якія самі вырваліся з маіх вуснаў. 50 гінеяў за ноч працы вас задаволяць?» – спытаў палкоўнік. «Больш чым». Я сказаў ноч, але насамрэч усяго гадзіна. Я хачу пачуць вашае меркаванне пра адзін сапсаваны гідраўлічны прэс. Калі вы патлумачыце, што з ім здарылася, астатняе мы зробім самі. Як вам такое заданне? Праца падаецца лёгкай, а аплата надзвычай шчодрай. Так і ёсць. Мы хочам, каб вы прыехалі сёння апошнім цягнікам. Куды? У Айфорд, графства Беркшир. Гэтае мястэчка ляжыць на мяжы з Оксфардшырам, ад яго да Рэнга каля 7 міляў. З Падынгтана туды ідзе цягнік, які прыбывае на месца каля 23:15. Цудоўна. Я прыеду экіпажам і сустрэну вас. Значыць, далёка ад вакзала. Далекавата, міляў 7 ад Айфорда. Значыць, мы наўрад ці даедзем раней за поўнач, і тады я, відаць, не паспею вярнуцца. Давядзецца спыніцца там на ноч. Мы лёгка знойдзем для вас начлэг. Як нязручна. Можа, я прыеду ў нейкі больш прыдатны час. Мы лічым, што лепш прыехаць увечары і кампенсуем вам усе нязручнасці, заплаціўшы такому маладому і невядомаму спецыялісту суму, за якую маглі б запрасіць найлепшага прафесіянала. Зрэшты, калі вы хочаце адмовіцца, час на гэта ў вас яшчэ ёсць. Я падумаў пра 50 гінеяў, пра тое, што яны мне зусім не зашкодзяць, і запярэчыў. Ды не,
Я з радасцю гатовы прапанаваць вам свае паслугі. Аднак мне трэба трохі выразней уявіць, якую працу я мушу зрабіць. Безумоўна. Просьба заховаць таямніцу, натуральна, абудзіла вашу цікаўнасць, і я не збіраюся прапанаваць вам справу, папярэдне ўсё пра яе не расказаўшы. Спадзяюся, нас ніхто не падслухоўвае? Канечне, не. Тады рэч вось у чым. Магчыма, вы ведаеце, што такі каштоўны матэрыял, як сукнавальная гліна, сустракаецца ў Англіі літаральна ў адным ці двух месцах. Нешта пра гэта чуй. Не так дано я набыў невялікі, нават зусім маленькі кавалак зямлі за 10 міляў ад Рэдынга. На адным маім полі мне пашанцавала знайсці радовішча сукнавальнай гліны. Аднак я даследаваў яго і высветліў, што паклад досыць невялікі і што ён злучае два нашмат большыя радовішчы, якія ляжаць з левага і правага боку ад майго ўчастка і належаць суседзям. Гэтыя добрыя людзі нават не ўяўляюць, што іх землі каштуюць не менш за залатыя капальні. Я, натуральна, хацеў бы выкупіць гэтыя ўчасткі, пакуль іх уласнікі не дазналіся пра іх сапраўдную цану, але на вялікі жаль, грошай на гэта ў мяне няма. Я расказаў пра сваё адкрыццё некалькім сябрам, і яны прапанавалі патаемна распрацаваць нашае радовішча, каб зарабіць такім чынам грошай для набыцця суседніх участкаў. Гэтым мы ўжо пэўны час і займаемся, а для зручнасці распрацоўкі ўсталявалі гідраўлічны прэс. Аднак прэс наш, як я ўжо згадваў, зламаўся, і мы хацелі пачуць вашую параду. Мы дбайна заховаем свой сакрэт, і калі нехта даведаецца, што да нас прыязджае інжынер-гідраўлік, то адразу ж узнікнуць пытанні. А калі факты выплывуць вонкі, нам давядзецца развітацца з планамі набыць суседскія дзялянкі і разгарнуць сваю справу. Вось чаму я і папрасіў вас даць абяцанне не расказваць пра вечаровае падарожжа ў Айфард ніводнай жывой душы. Спадзяюся, цяпер вы ўсё разумееце? Збольшага разумею, сказаў я. Адно, што не магу уявіць, якая вам карысць ад гідраўлічнага прэса, бо сукнавальную гліну, як мне вядома, выцягваюць з кар'ераў, як пясок. Ад, бестурботна адказаў ён, у нас свая тэхналогія. Мы прэсуем гліну ў цэглу, каб ніхто не даведаўся, чым мы напраўду займаемся. Але гэта ўжо дэталі. Вось я ўсё вам, містер Хэттерлі, і расказаў, даказваючы, як вам давяраю, на гэтых словах ён устаў. Чакаю вас у Айфардзе ў 23:15. Я абавязкова прыеду, і нікому ні слова. Ён апошні раз аглядзеў мяне доўгім запытальным позіркам і, ўрэшце, паціснуўшы мне халоднай вільготнай далонню руку, таропка выйшаў з пакоя. Калі я пачаў ужо спакайней абдумваць прапанову наведніка, то, як вы разумееце, усё больш здзіўляўся такому неверагоднаму заданню. З аднаго боку, я, канечне, узрадаваўся, бо прапанаваны заробак быў разу ў 10 вышэйшы за той, які за свае паслугі запрасіў бы я сам. Да таго ж адна замова магла пацягнуць за сабой і іншыя. З іншага боку, мяне непрыемна ўразілі твар і павадзіны кліента. І я не думаў, што гісторыя пра сукнавальную гліну так ужо добра тлумачыць неабходнасць начнога прыезду і надзвычайную трывогу госця, каб я трымаў заданне ў поўнай таямніцы. Аднак я адкінуў усе страхі, з'еў някепскую вячэру, дабраўся да Падынгтана і рушыў у дарогу, памятаючы пра наказ маўчаць, як рыба. У Рэдынгу мне давялося не толькі памяняць вагон, але і перайсці на іншую станцыю. Аднак я паспеў на апошні цягнік да Айфарда і пасля 11 дабраўся да маленькага цьмяна асветленага прыпынку. Я быў адзіным пасажырам, які там выйшаў, і на платформе не было нікога, акрамя соннага насільшчыка з ліхтаром. Мінуўшы вакзальную браму, я ўбачыў свайго ранішняга знаёмага, які чакаў мяне ў цэне насупраць. Ён моўчкі схапіў мяне за руку і пацягнуў да экіпажа, дзверцы якога былі ўжо адчыненыя. Завісіўшы абодва акенцы шторкай, палкоўнік пагрукаў фурману, і мы памчалі так хутка, як толькі мог імчаць нас конь. «Адзін конь?» – перапытаў госця Холмс. «Так, адзін». «Вы не заўважылі масць?» Заўважыў, калі пры святле бакавых ліхтароў сядаў у экіпаж. Конь быў гняды. Ён выглядаў стомленым ці свежым. Свежы, ажно ільсніўся. «Дзякуй, выбачайце, што перапыніў. Прашу, працягвайце свой надзвычай цікавы аповед». Выправіліся мы, значыць, у дарогу і ехалі не менш за гадзіну. Палкоўнік Лізандер Старк казаў пра 7 міляў, але, мяркуючы з нашай хуткасці і затрачанага часу, мы праехалі разы ў 2 больш. Увесь час ён моўчкі сядзеў побач, і калі я раз ці два на яго зірну, то адчуў, што палкоўнік свідруе мяне вачыма. У гэтай частцы свету вясковыя дарогі пакідаюць спадзявацца на лепшае. Там у нас страшна кідала і трэсла.
Я паспрабаваў зірнуць у акно, каб зразумець, дзе мы, але шыбы былі матавыя, і апроч рэдкіх яркіх плямаў святла, я нічога не ўбачыў. Час ад часу я наважваўся на нейкія рэплікі, каб ажывіць аднастайнае падарожжа, але палкоўнік адказваў каротка, і размова не клеілася. Урэшце ухабістая дарога скончылася, экіпаж выехаў на роўную жвіроўку, якая храбусела пад коламі, і хутка спыніўся. Палкоўнік Старк выскачыў з экіпажа, і калі я зрабіў тое ж, таропка падштурхнуў мяне на разеўраны перад намі ганак. Так атрымалася, што з экіпажа мы трапілі проста ў вітальню, а таму на фасад будынка я не паспеў і зірнуць. Як толькі я пераступіў парог, дзверы за намі з трэскам зачыніліся, і я ледзь учуў слабы грукат колаў экіпажа, які з'язджаў прэч. У доме было зусім цёмна, і палкоўнік, нешта сабе мармычучы, пачаў няўклюдна шукаць у кішэнях запалкі. Раптам дзверы ў канцы калідора адчыніліся, і на падлогу ўпаў доўгі залацісты прамень. Ён рабіўся ўсё шырэйшы, і вось з'явілася жанчына з высока паднятай лямпай. Выцягнуўшы шыю, жанчына ўглядалася ў нас. Я заўважыў, што яна прыгожая, а бляск, з якім яе цёмная сукенка адбівала святло, сведчыў пра тое, што яна пашытая з дарагой тканіны. З запытальнай інтанацыяй, прамавіўшы некалькі словаў на замежнай мове і пачуўшы ад майго спадарожніка грубы і аднаскладовы адказ, жанчына скаланулася і ледзь не ўпусціла лямпу. Палкоўнік Старк падышоў да яе, прашаптаў нешта на вуха, падштурхнуў назад у пакой і з лямпай у руках вярнуўся да мяне. «Прашу вас ласкава пачакаць некалькі хвілінаў тут», — сказаў ён і адчыніў іншыя дзверы. За імі быў ціхі, сціпла мабляваны пакойчык, у цэнтры якога стаяў круглы стол з некалькімі нямецкімі кнігамі. Палкоўнік Старк паставіў лямпу на века фізгармоніі каля дзвярэй. «Надоўга я вас не затрымаю», — дадаў ён і знік у цымрадзі. Я зірнуў на кнігі і, хаця нямецкай мовы не ведаў, усё ж зразумеў, што дзве з іх навуковыя, а астатнія зборнікі паэзіі. Я падышоў да акна, спадзеючыся ўбачыць хоць нейкія прыкметы месца, у якім знаходжуся, але шыбы былі застаўленыя шчыльнымі дубовымі аканіцамі. Які неверагодна маўклівы дом. Вакол панавала мёртвая цішыня, толькі нідзе ў калідоры гучна цікаў стары гадзіннік. У душу маю пракралася цьмяная трывога. Хто гэтыя немцы і што яны робяць у гэтым дзіўным аддаленым доме? І дзе гэты дом увогуле знаходзіцца? Да Айфарда 10 міляў ці каля таго. Вось і ўсё, што я ведаў пра сваё месцазнаходжанне, але ў якім напрамку, паўночным ці паўднёвым, заходнім ці ўсходнім, нават не здагадваўся. Дарэчы, у гэтых межах ляжыць і Рэдынг, а можа і іншыя гарады, значыць, месца не такое самотнае. І тым не менш, такая ўсё абдымная ціша магла сведчыць толькі пра тое, што мы ў вёсцы. Я мераў крокамі пакой, напяваючы пад нос нейкую мелодыю, каб зусім не адчаяцца. Свае 50 гінеяў я адпрацаваю напоўніцу, падумалася мне. І ў гэтай глухой цішыні раптам павольна і зусім бязгучна прачыніліся дзверы. У праёме стаяла жанчына, за спінай якой быў толькі змрок. Жоўтае святло маёй лямпы упала на яе прыгожы напружаны твар. Я адразу ж зразумеў, што яна вельмі баіцца і зледзянеў ад жаху сам. Дрыготкім пальцам яна паказала мне, што трэба захаваць цішыню, і на ламанай ангельскай прашаптала некалькі словаў, увесь час азіраючыся ў цемру за спінай, нібыта зляканая жаробка. «Я сыду», — прамавіла яна, з цяжкасцю спрабуючы, як мне падалося, гаварыць спакойна. «Я сыду. Я не магу тут заставацца, і вам таксама няма чаго тут рабіць». «Мадам», — запярэчыў я пакуль не зрабіў тое, для чаго прыехаў. Я не магу з'ехаць, пакуль не ўбачу гідраўлічны прэс». «Не варта вам чакаць», — настойвала яна. «Вы можаце выйсці цераз гэтыя дзверы, і ніхто не перашкодзіць». Але ўбачыўшы, што я толькі ўсміхаюся і хітаю галавой, яна раптам не вытрымала гэтага напружання і, заламаўшы рукі, зрабіла крок наперад. «Богам малю», — прашаптала яна, — «сыходзьце адсюль, пакуль яшчэ не позна». Але ў мяне досыць упарты характар, і я заўжды гатовы давадзіць справу да канца, асабліва, калі бачу на шляху перашкоды. Я падумаў пра 50 гінеяў, не надта прыемнае падарожжа і яшчэ горшую ноч, якая чакала мяне наперадзе. Няўжо ўсё гэта было дарма? Навошта мне збягаць, не выканаўшы задання, не атрымаўшы належнай платы? А жанчына гэтая, як я заўважыў, можа ўвогуле выявіцца вар'яткай. Я зноў з рашучым выглядам пахітаў галавой і выказаў жаданне застацца там, дзе цяпер знаходжуся, хаця яе паводзіны ўзрушылі мяне мацней, чым я быў гатовы прызнаць. Выдавала на тое, што яна збіралася ўгаворваць мяне далей, але наверсе грукнулі дзверы,
пасля чаго з боку лесвіцы пачуліся хуткія крокі. На імгненне жанчына прыслухалася, а потым, адчайна ўскінуўшы рукі, знікла гэтак жа бясшумна і нечакана, як з'явілася. У пакой увайшлі палкоўнік Лізандер Старк і невысокі тоўсты чалавек з падобнай да шыншылавага футра барадой, якая расла са складак яго падвойнага падбароддзя. «Гэта мой сакратар і адміністратар містер Фергюсан», – прадставіў яго палкоўнік. «Дарэчы, мне здавалася, што дзверы я пакінуў зачыненымі. Баюся, вас мог патрывожыць скразняк. Хутчэй наадварот», – патлумачыў я. «Я адчыніў дзверы, бо адчуў, што ў пакоі надта душна». Палкоўнік зноў падазрона зірнуў на мяне. «Тады нам лепш перайсці да справы», – сказаў ён. «Мы з містерам Фергюсанам пакажам вам прэс. Зараз я надзену капялюш». «Не трэба, прэс стаіць дома». «Як гэта? Вы што, здабываеце гліну дома?» «Не-не, тут мы яе толькі прэсуем. Але якая розніца? Мы хочам, каб вы проста агледзелі машыну і патлумачылі нам, у чым праблема». Мы разам пайшлі наверх. Наперадзе палкоўнік з лямпай, за ім яго тоўсты памочнік, а потым я. Стары дом нагадваў сапраўдны лабірынт з калідорамі, пераходамі, вузкімі вітымі лесвіцамі і нізенькімі дзверцамі, парогі якіх былі стаптаныя папярэднімі пакаленнямі. Вышэй за першы паверх не было ўжо ні дыванаў і ні следу хоць якой мэблі. Тынкоўка на сцэнах аблупілася, а замест яе зялёнымі нездаровымі плямамі выступіла сырасць. Я намагаўся, наколькі гэта было магчыма выглядаць бесклапотным, але пра папереджанні лэдзі, ад якіх адмахнуўся, не забываў і пільна сачыў за сваімі спадарожнікамі. Фергюсан выдаў на замкнёнага і ціхмянага чалавека, але з некалькіх сказаных ім словаў я зразумеў, што ён мой суайчыннік. Нарэшце палкоўнік Лізандер Старк спыніўся ля нізкіх дзвярэй, адчыніў іх, і мы ўбачылі маленькі квадратны пакойчык, у якім нашая кампанія наўрад ці змясцілася б. Фергюсан застаўся вонкі, а мяне палкоўнік запрасіў увайсці. «Цяпер мы ўнутры гідраўлічнага прэса», – сказаў ён, «і было б вельмі непрыемна, калі б нехта яго ўключыў. Столь гэтага памяшкання – гэта плоскасць рухомага поршня, які з сілай у некалькі тон апускаецца на металічную падлогу. Звонку знаходзяцца невялікія цыліндры з вадой, на якую ўздзейнічае сіла і пасля, значна ўзмоцненая, перадаецца на поршань. Зрэшты, вы і самі гэта ведаеце. Увогуле прэс працуе, але трохі заядае і таму дзейнічае не на поўную моц. Зрабіце ласку, зірніце, што здарылася, і падкажаце, як яго адрамантаваць». Я ўзяў лямпу і уважліва агледзеў машыну. Прэс напраўду быў вялізны і мог ствараць неймаверны ціск. Але калі я выйшаў з памяшкання і апусціў рычагі кіравання, унутры нешта засвістала, і я зразумеў, што ў адным з цыліндраў вада трохі працякае. Далейшы агляд паказаў, што гумовая пракладка каля галоўкі цыліндра падсела і цяпер прылягае да сцэнак не зусім шчыльна. Відавочна, гэта і зрабілася прычынай непаладак, на што я і звярнуў увагу маіх спадарожнікаў, якія ўважліва мяне выслухалі і задалі некалькі практычных пытанняў. Як лепш наладзіць працу? Усё ім растлумачыўшы, я вярнуўся ў галоўную камеру прэса і пачаў яго з цікавасцю аглядаць. Я не сумняваўся, што гісторыя з сукнавальнай глінай звычайная выдумка, бо выкарыстоўваць такі моцны прэс для такой дробнай мэты было проста абсурдна. Сцэны камеры былі драўляныя, але падлога ўяўляла з сябе жалезную пліту, на якой я пасля ўважлівага вывучання заўважыў прыплаўлены кавалачак металу. Я нахіліўся і паспрабаваў яго паскрэбці, каб зразумець, у чым рэч, але раптам пачуў прыглушанае мармытанне па-нямецку і ўбачыў звярнуты да мяне трупнага колеру твар Лізандра Старка. «Што вы там робіце?» – спытаў ён. Зразумеўшы, як спрытна мяне правялі, я раззлаваўся. «Любуюся вось вашай сукнавальнай глінай. Думаю, калі б я ведаў пра сапраўднае прызначэнне гэтай машыны, то змог бы даць вам лепшую параду». Як толькі я гэта вымавіў, то адразу ж пашкадаваў пра сваю неразважнасць. Твар палкоўніка скамянеў, а ў шэрых вачах загарэўся злавесны агонь. «Ну што ж», – сказаў ён, – «зараз вы даведаецеся пра маю машыну яшчэ больш». Ён зрабіў крок назад, зачыніў дзверцы і павярнуў у замку ключ. Я кінуўся да выхаду, пацягнуў за ручку, але дзверы былі надзейныя і маім штуршкам і ударам не паддаліся. «Гэй!» – закрычаў я. «Гэй, палкоўнік, выпусціць мяне!» І раптам у цішыні я пачуў гук, ад якога ў мяне скаланулася сэрца. Гэта быў ляскат рычагоў і свіст цыліндра, які працякаў. Старк уключыў прэс. Лямпа ўсё яшчэ стаяла на падлозе, дзе я паставіў яе, каб разглядзець пліту, і ў яе святле я ўбачыў, што на мяне насуваецца столь павольна,
рыўкамі, але з такой сілай, што ад мяне праз хвіліну, гэта я разумеў, як ніхто іншы, не застанецца і мокрага месца. Я з крыкам кінуўся да дзвярэй, спрабуючы сарваць пазногцямі замок. Я маліў палкоўніка выпусціць мяне, але бязлітасны скрыгат рычагоў заглушаў мае крыкі. Столь была ўжо за фут ці 2 ад маёй галавы, і, падняўшы руку, я мог намацаць яе цвёрдую шуртую паверхню. Тут у маёй свядомасці прамільгнула думка, што ў такой сітуацыі пакутлівасць смерці залежыць ад позы, у якой яе сустрэну. Калі я лягу на жывот, усю вагу прыме на сябе пазваночнік, і я здрыгануўся, уявіўшы яго вусцішны трэск. Магчыма, лепш легчы на спіну, але ці хопіць у мяне вытрымкі назіраць за смяротным чорным ценем, які насуваецца ўсё бліжэй. Стаяць у поўны рост я ўжо не мог, і тут раптам мой позірк выхапіў нешта такое, што абудзіла ў сэрцы надзею. Я ўжо адзначыў, што падлога і столь каморкі былі жалезныя, а сцэны драўляныя. І калі я кінуў на вакал апошні паспешлівы позірк, то ўбачыў паміж дзвюма дошкамі танюткую палоску святла, якая рабілася шырэйшай і шырэйшай, пакуль невялікая драўляная панель нарэшце не адсунулася цалкам. Спярша я не мог паверыць, што знайшліся дзверы, якія ўратуюць мяне ад смерці. Але ў наступную секунду я ўжо кінуўся ў пралаз і ў паўсвядомым стане вывалюся на іншы бок. За маёй спінай панель зноў зачынілася, але хруст лямпы, а праз некалькі імгненняў і ляскат дзвюх металічных плітаў яскрава засведчылі, як блізка падышла да мяне смерць. Я ачомаўся ад таго, што нехта ліхаманкава тузаў мяне за запясце і зразумеў, што ляжу на каменнай падлозе ў вузкім калідоры. Нада мной схілілася жанчына, якая ў правай руцэ трымала свечку, а левай спрабавала мяне раскатурхаць. Гэта была тая самая добразычліўка ад папераджання, у якой я так неразважна адмахнуўся. Хадзем, задыхаючыся, ўсклікнула яна. Зараз яны будуць тут, яны ўбачаць, што вас няма. Ох, не марнуй такі каштоўны час. Хадзем. Гэтым разам я і парада я не паграбаваў. З цяжкасцю падняўшыся, я пабег за ёй па калідоры, а потым уніз вітымі сходамі, якія вывелі нас у шырэйшую галерэю. Дабегшы да яе, мы адразу пачулі тупат ног і крыкі. Хтосьці з верхняга паверха, адкуль мы толькі што спусціліся, адказваў на пытанні знізу. Мая правадырка спынілася і агледзелася, не ведаючы, што рабіць далей. Раптам яна адчыніла дзверы ў спальню, у акно якой ярка свяціў месяц. «Вось ваш адзіны шанец», — сказала яна. «Тут высока, але можа ў вас атрымаецца скочыць». У гэты момант у дальнім канцы галерэі бліснула святло. І я ўбачыў худую пастаць палкоўніка Лізандра Старка, які бег, трымаючы ў адной руцэ ліхтар, а ў другой нейкую падобную да мясніцкага секача зброю. Я кінуўся ў спальню, імкліва расчыніў акно і выглянуў вонкі. Якім мірным, прыёмным і бяспечным здаваўся ў месяцавым святле сад, а да зямлі было не больш за 30 футаў. Я забраўся на падаконне, але не спяшаўся скакаць, хачучы даведацца, ці не пацерпіць мая выратавальніца ад рук нашага жахлівага пераследніка. Калі ёй будзе пагражаць небяспека, я любой цаной пастараюся ёй дапамагчы. Як толькі ў маёй галаве мільганула гэтая думка, у пакой уварваўся Старк і праляцеў міма жанчыны, але яна абхапіла яго і паспрабавала адцягнуць назад. «Фрыц, Фрыц!» — закрычала яна па-ангельску. «Успомні, што ты абяцаў мне пасля мінулага разу. Ты сказаў, што гэта не паўторыцца. Ён будзе маўчаць». «Ён будзе маўчаць. Эліза, ты звар'яціла?» — закрычаў ён, вырываючыся. «Ты загубіш нас? Ён занадта шмат бачыў. Пусці мяне, я сказаў». Ён адштурхнуў яе ў бок і, падскочыўшы да акна, нанёс мне сваёй цяжкай зброяй удар. Я паспеў адхіліцца і ўжо вісеў, трымаючыся рукамі за падаконне, калі раптам адчуў тупы боль, ад якога мая хватка разнялася, і я паляцеў уніз. Упаўшы на зямлю, я адчувальна ўдарыўся, але нічога не пашкодзіў, а таму тут жа падхапіўся і з уся эмоцыі паімчаў да кустоў, бо разумеў, што небяспека ўсё яшчэ блізка. На бегу я адчуў раптоўнае галавакружэнне і млосць. Я зірнуў на руку, якая балюча пульсавала, і ўбачыў, што вялікага пальца няма, а з раны струменем цячэ кроў. Я паспрабаваў абвязаць руку насоўкай, але тут у мяне загуло вушу, і ў наступны момант я зваліўся сярод ружавых кустоў, як мёртвы. Колькі я ляжаў непрытомны, сказаць дакладна не магу. Відаць, досыць доўга, бо калі ачумаўся, месяц ужо зайшоў і пачало світаць. Мая вопратка прамокла ад расы, а рука ў пінжака набрыняў крывёй страўмаванага пальца. Пекучы боль тут жа нагадаў пра начныя прыгоды, і я падхапіўся на ногі з думкай, што мае пераследнікі ўсё яшчэ могуць быць побач.
Але азірнуўшыся, я са здзіўленнем адзначыў, што нідзе не бачна ані дома, ані саду. Я ляжаў на рагу агароджы ля самай дарогі, а трошкі ніжэй пачынаўся доўгі будынак. Калі я падышоў да яго бліжэй, то пазнаў чыгуначную станцыю, на якую учора вечарам прыбыў. Калі б не агідны абрубак на руцэ, я мог бы падумаць, што жудасныя падзеі мінулых гадзінаў былі не больш, чым кепскім сном. У паўсвядомым стане я зайшоў на станцыю і спытаў пра ранішні расклад. Менш чым праз гадзіну чакаўся цягнік да Рэдынга. Дзяжурыў той жа насільшчык, якога я заўважыў надойчы. Я пацікавіўся, ці чуў ён пра палкоўніка Лізандра Старка. Не, ніколі не чуў. Ці бачыў ён учора экіпаж, які чакаў мяне? Не бачыў. Ці ёсць тут дзесьці паліцэйскі ўчастак? Ёсць, ад станцыі мілі 3. Для мяне, змучанага і аслабелага, гэта было занадта далёка. Я вырашыў спачатку вярнуцца ў горад, а потым ужо ісці са сваёй гісторыяй у паліцыю. Прыехаўшы ў Лондан у пачатку 7, я адразу ж пайшоў перавязваць рану, а доктар зрабіў ласку і прывёў мяне сюды. Я перадаю справу ў вашыя рукі і гатовы зрабіць усё, што вы параіце. Калі ён скончыў сваю незвычайную прамову, мы пэўны час сядзелі моўчкі. Потым Шэрлак Холмс зняў з паліцыі адзін са сваіх важкіх нататнікаў, у якім заховаў розныя выразкі. «Гэтая аб'ява мусіць вас зацікавіць», — сказаў ён. «Яна з'явілася ў прэсе амаль год таму. Паслухайце, 9 дня гэтага месяца знік містер Джеремая Хейлінг, 26 гадоў, інжынер-гідраўлік. Ён выйшаў з дому ў 10 вечара, і з таго часу яго ніхто не бачыў. Быў апрануты, гэтак далей. Вось ён той мінулы раз, калі палкоўніку спатрэбілася адрамантаваць прэс. «Божа мой!» — усклікнуў мой пацыент. «Цяпер зразумела, што мела на ўвазе тая жанчына. Бясспрэчна. Палкоўнік, чалавек, відавочна, халодны і адчайны, вырашыў, што ў гэтай сціплай гульні ніхто не перойдзе яму дарогі. Ён як тыя піраты галаварэзы, што на захопленых караблях нікога не пакідаюць у жывых. Але цяпер кожная хвіліна на вагу золата, а таму, калі ў вас ёсць сілы, мы зараз жа едзем у Скотланд-Ярд, а адтуль у Айфард». Гадзіны праз 3 мы ўжо сядзелі ў цягніку, які вёз нас з Рэдынга да маленькай беркшырскай вёскі. Нашая кампанія, апроч мяне і Шэрлака Холмса, улучала інжынера-гідраўліка, скотланд-ярдаўскага інспектара Брэдстрыта і следчага ў цывільным. Брэдстрыт расклаў на сядзені тапаграфічную карту рэгіёна і акурат чарціў цыркулем акружнасць цэнтрам у Айфардзе. «Вось яно», — сказаў ён. «Акружнасць мае радыус прыкладна ў 10 міляў. Патрэбнае нам месца мусіць ляжаць дзесьці побач з лініяй. Вы сказалі 10 міляў, сэр?» «Так, каля гадзіны хуткай язды. Думаеце, яны прывезлі вас назад, калі вы страцілі прытомнасць? Мабыць. Мне цьмяна помніцца, што мяне паднялі і некуды неслі. Але я ніяк не магу зразумець, заўважыў я, чаму яны, знайшоўшы вас у садзе без прытомнасці, проста вас не забілі. Можа, жанчына здолела змякчыць сэрцы нягоднікаў? Наўрад ці. Я ніколі ў жыцці не бачыў такога неўмольнага твару». «Хутка мы ва ўсім разбярэмся», — сказаў Брэдстрыт. «Вось мая акружнасць і адзінае, што нам засталося, гэта зразумець, у якой яе частцы шукаць патрэбных нам людзей. Думаю, я ведаю, у якой», — ціха адказаў Холмс. «Што праўда?» — усклікнуў інспектар. «У вас ужо ёсць свая гіпотэза. Ну што ж, паглядзім, хто яе падтрымае. Думаю, нам трэба на поўдзень, мясцовасць там больш закінутая». «Я б сказаў, хутчэй на ўсход», — адгукнуўся мой пацыент. «Я за захад», — адзначыўся следчы ў цывільным. «Там ёсць некалькі зацішных вёсачак. А я за поўнач, бо там няма ўзгоркаў, а наш сябар не заўважыў, каб дарога дзесьці ішла ў гару», — заўважыў я. «Што ж», — засмяяўся інспектар, «якая цудоўная разнастайнасць, усе бакі свету. І каму, містер Холмс, вы аддасце свой вырашальны голас? Вы ўсе памыляецеся, але гэта немагчыма. Магчыма. А вось і мая гіпотэза». З гэтым словамі Холмс торкнуў пальцам у самы цэнтр акружнасці. «Мы знойдзем іх тут». «А як жа дарога ў 12 міляў? У Хэтерлі ледзь не заняло дых. 6 у адзін бок і 6 у адваротны. Няма нічога прасцейшага. Вы сказалі, што калі сядалі ў экіпаж, конь быў свежы і ільсністы. Як гэта магло быць, калі ён пераадолеў 12 міляў кепскай дарогі?» «І праўда, хітры ход», — задуменна заўважыў Брэдстрыт. «Справы гэтай хеўры сумневаў, канечне ж, не выклікаюць». «Безумоўна», — пагадзіўся Холмс. «Бо гэта фальшываманетчыкі высокага палёту, якія з дапамогай прэса чаканілі амальгаму, замяняючы ёй срэбра. Ужо некаторы час мы здагадваемся пра існаванне нейкай такой вынаходлівай хевры», — сказаў інспектар, «якая тысячамі выпускае паўкроны.
Мы высачылі іх да самага Рэдынга, але далей след згубіўся, бо яны, людзі бывалыя, па-майстэрску яго заблыталі. Але цяпер, дзякуючы шчасліваму выпадку, думаю, яны ў нашых руках. Але інспектар памыляўся. У рукі правасуддзя злачынцам трапіць не давялося. Пад'ехаўшы да станцыі ў Айфардзе, мы ўбачылі велізарны слуп дыму, які падымаўся над невялікай купкай дрэваў па бачы, вісеў над зямлёй, быццам агромністае пяро страуса. «Што гарыць?» «Дом», – спытаў Брэдстрыт, калі цягнік, пыхаючы парай, адправіўся далей. «Ён самы, сэр», – адказаў начальнік станцыі, «калі пачаўся пажар». «Кажуць, уначы, сэр, але з таго часу полымя разышлося і ахапіла ўвесь будынак. Каму належыць дом?» «Доктару Бехеру». «Скажыце». Умяшаўся інжынер. «Доктар Бехер, гэта худы немец з доўгім вострым носам?» Начальнік станцыі шчыра засмяяўся. «Не, сэр. Доктар Бехер сапраўдны ангелец, і такой аб'ёмнай камізэлькі ў нашым прыходзе ні ў кога больш не знойдзеш. Але з ім жыве нейкі джентльмен, мяркую, яго пацыент, замежнік, і выглядае ён так, што яму зусім не зашкодзіў бы кавалак добрай беркшырскай ялавічыны». Начальнік станцыі яшчэ не дагаварыў, а мы ўжо спяшаліся ў кірунку пажару. Дарога вяла на невялікі ўзгорак, дзе стаяў вельмі шырокі пабелены будынак, з кожнага акна і кожнай шчыліны якога вырывалася полымя. У садзе 3 пажарныя каманды марна спрабавалі перамагчы агонь. «Вось яна!» – усклікнуў надзвычай узрушаны Хэтерлі. «Вось жвіровая дарожка, а там ружавыя кусты, дзе я ляжаў. А з таго другога з краю акна я скочыў». «Што ж», – заўважыў Холмс, – «вы прынамсі змаглі ім адпомсціць. Няма сумневаў, што агонь з расціснутай прэсам газавай лямпы перакінуўся на драўляныя сцэны, а злачынцы былі, відаць, так захопленыя пагоняй, што не змаглі заўважыць пажар своечасова. А цяпер уважліва сачыце за натоўпам. Ці няма там вашых учорашніх знаёмцаў? Хаця яны, баюся, ужо за добрую 100 міляў адсюль». Холмс не памыліўся, бо з таго дня ніхто больш не чуў ні пра прыгожую жанчыну, ні пра злавеснага немца, ні пра панурага ангельца. Тым самым ранкам адзін селянін сустрэў фурманку з людзьмі і некалькімі ямістымі скрынямі, якая імчала ў кірунку Рэдынга, але потым сляды ўцыкачаў згубіліся, і нават вынаходлівы Холмс, спрабуючы адшукаць іх новае месцазнаходжанне, пацярпеў паразу. Пажарнікі моцна збянтэжыліся, убачыўшы ў доме незразумелае прыстасаванне, але асабліва іх уразіў адсечаны вялікі палец, знойдзены на падаконні на 3-м паверсе. Бліжэй да вечара іх намаганні прынеслі ў рэшце плён, і агонь быў патушаны, хаця дах ужо праваліўся, а астатнія часткі будынка ператварыліся ў самыя сапраўдныя руіны. Засталося толькі некалькі перакрыўленых цыліндраў і жалезных труб, і яны нічым не нагадвалі машыну, агляд якой абышоўся нашаму няшчаснаму знаёмцу так дорага. У прыбудове знайшлі запасы нікелю і волава, але ніякіх манет там не было, і гэта яскрава сведчыла пра змясціва юмістых скрыняў, пра якія казалася трохі вышэй. Мы б так ніколі і не даведаліся, як наш інжынер выбраўся з саду і трапіў на тое месца, дзе і прыйшоў у сябе, калі б не знайшлі на мяккай зямлі выразныя сляды нядаўніх падзеяў. Было бачна, што яго перанеслі 2 чалавекі, у аднаго з якіх ступні былі неймаверна маленькія, а ў другога надзвычай вялікія. Цалкам магчыма, што маўклівы ангелец, баязлівейшы за свайго кампаньёна ці не такі бязлітасны, дапамог жанчыне перанесці непрытомнага як мага далей ад небяспечнага месца. «Што ж», – сумна заўважыў Хэтерлі, калі мы занялі свае месцы ў ланданскім цягніку, «такая ў мяне выйшла гісторыя. Я страціў вялікі палец і заробак у 50 гінеяў. А што атрымаў узамен?» «Досвед», – адказаў са смехам Холмс. «І ведаеце, ён можа прынесці вам ускосную карысць, бо калі вы здолееце належным чынам перадаць яго ў словах, рэпутацыя выдатнага апавядальніка будзе забяспечаная вам да скону». Пераклалі Алексей Арцёмаў і Ганна Янкута. Высакародны кавалер. Шлюб лорда Сент-Саймана і яго дзіўнае заканчэнне перасталі ўжо быць прадметам абмеркаванняў у найвышэйшых колах грамадства, дзе круціцца гэты няўдалы жаніх. Свежыя скандалы з больш пікантнымі дэталямі зацьмілі гэтую гісторыю 4-гадовай даўніны. Аднак паколькі ў мяне ёсць падставы меркаваць, што ўсе факты так і не былі адкрытыя шырокай грамадскасці, і паколькі мой сябар Шэрлак Холмс адыграў вялікую ролю ў раскрыцці гэтай справы, я адчуваю, што ўспаміны аб ёй былі б няпоўнымі без невялікай згадкі пра гэты выдатны эпізод. Гісторыя здарылася за некалькі тыдняў да майго ўласнага шлюбу, у той час, калі я яшчэ жыў з Холмсам на Бейкер-стрыт.
Аднойчы, вярнуўшыся да хаты са шпацыру, ён знайшоў на стале адрасаваны яму ліст. Я цэлы дзень заставаўся дома, бо надвор'е раптоўна сапсавалася. Пайшоў дождж, падняўся моцны восеньскі вецер, і куля джэзайла, якую я прывёз у адной са сваіх канцавінаў, як напамін аб афганскай кампаніі, пульсавала з тупой настойлівасцю. Абклаўшыся кучай газет, я сядзеў на адным крэсле, а ногі паклаў на другое, пакуль урэшце, перасычаны сённяшнімі навінамі, не адкінуў у бок газеты і не прылёг. Абыякава зірнуўшы на канверт, упрыгожаны вялізным гербам з вензелямі, я лена пацікавіўся, што за высакародная асоба піша майму сябру. Тут вам нейкае вельмі выкшталцонае пасланне, заўважыў я, як толькі ён увайшоў. Ранішнія лісты, як я памятаю, былі ад гандляра рыбай і чыноўніка партовай мытні. Так, мая перапіска, безумоўна, чаруе сваёй разнастайнасцю, усміхнуўся ён, і сціплыя лісты, як правіла, цікавейшыя. А вось акурат выглядае як адно з тых ненавісных свецкіх запрашэнняў, якія прымушаюць мяне або нудзіцца, або хлусіць. Ён ускрыў пячатку і кінуў позірк на ліст. О, няўжо тут можа быць нешта цікавае? Не запрашанне? Не, ліст дакладна па справе. Нейкі высакародны кліент? Адзін з самых высакародных у Англіі. Віншую вас, дарагі дружа. Абсалютна шчыра запэўніваю вас, Іот-сан, што статус майго кліента мяне цікавіць нашмат менш за яго справу. Аднак цалкам магчыма, што тут няма чаго расследаваць. Здаецца, апошнім часам вы старанна чыталі газеты? Падобна да таго, што старанна, паныла сказаў я, паказваючы на велізарны скрутак у куцэ. Больш мне не было чым заняцца. Спадзяюся, вы праінфармуеце мяне, бо я нічога не чытаю, апрача крымінальных навінаў і пошуку зніклых без вестак. Якраз яны часта бываюць даволі карыснымі, але калі вы пільна сачылі за апошнімі падзеямі, то павінныя былі чытаць пра лорда Сент-Саймана і ягонае вяселле. О, гэта было вельмі цікава. Гэта добра. Ліст, які я трымаю ў руках, акурат ад лорда Сент-Саймана. Я прачытаю яго вам, а вы, ў сваю чаргу, мусіце зноў пераглядзець тыя газеты і расказаць усё, што датычыць гэтае справы. Вось што ён піша. Шаноўны містер Шерлак Холмс. Лорд Бекотер запэўніў мяне, што я магу цалкам давярыцца вашым думкам і меркаванням. Таму я вырашыў звярнуцца да вас з просьбай аб дапамозе ў сувязі з вельмі непрыёмнай падзеяй, якая адбылася з маім вяселлем. Містер Лестрад са Скотланд-Ярда ўжо распрацоўвае дадзенае пытанне, але ён упэўнівае мяне ж, што не мае ніякіх перачанняў супраць вашага ўдзелу і нават мяркуе, што гэта крыху дапамагло б. Я прыйду да вас о 4 гадзіне дня, і калі ў вас на гэты час запланаваныя пэўныя справы, спадзяюся, што вы зможаце іх адкласці, бо гэтае пытанне мае першаступеннае значэнне. З павагай, Сент-Сайман. Ліст пазначаны сядзібай Гровенер, напісаны гусіным пяром, і высакародны лорд меў няшчасце выпацкаць атрамантам тыльны бок правага мезенца, адзначыў Холмс, склаўшы пасланне назад у канверт. Ён піша, што будзе о 4, цяпер 3. Ён будзе праз гадзіну. Значыць, у мяне якраз ёсць час, каб з вашай дапамогай ніяк праясніць гэтую справу. Прагледзьце, калі ласка, газеты і раскладзіце фрагменты ў храналагічнай паслядоўнасці. А я пакуль разбяруся, што такое наш кліент. Ён узяў кнігу ў чырвонай вакладцы са стосу пабач з камінам і сеў на крэсла з ёй на каленях. Вось ён. Лорд Роберт Уолсінхэм де Вер Сент-Сайман, другі сын герцага Балмаралскага. Герб на блакітным літры васількі ўзвышаюцца над гарызантальнай палоскай сабалінага футра пасярэдзіне шчыта. Нарадзіўся ў 1746. Яму 41 год, даволі сталы век для ўступлення ў шлюб. Быў намеснікам міністра калоніі ў папярэднім кабінеце. Герцаг ягоны бацька пэўны час быў міністрам замежных справаў. Яны спадчыннікі плантагенетаў па мужчынскай лініі і цюдараў па жаночай. Ну, нічога карыснага тут няма. Відаць, я павінен звярнуцца да вас, Іот-сан, у пошуках чагосьці больш грунтоўнага. Мне было няцяжка знайсці патрэбнае, сказаў я, бо падзея зусім нядаўняя і гісторыя падалася мне вельмі цікавай. Аднак я баяўся прапанаваць яе вам, бо ведаў, што вы ведзяце расследаванне і не любіце, калі вам перашкаджаюць з іншымі справамі. А вы маеце на ўвазе гэтую дробязь з мэблевым фургонам на плошчы Гровенер. Цяпер яна ўжо цалкам праяснілася, хаця, канечне, ўсё было відавочна з самага пачатку. Прашу вас, раскажыце, што вы даведаліся з газет. Вось першая згадка, якую я знайшоў. У калонцы прыватных абвестак у Morning Post, датаваная, як бачыце, некалькімі тыднямі таму,
Адбыліся заручыны, напісана там, і калі чуткі не хлусяць, вельмі хутка будзе вяселле паміж лордам Робертам Сен-Сайманам, другім сынам герцага Балмаралскага, і міс Хэці Доран, адзінай дачкой Алаізія Дорана, эсквайра з Сан-Францыска, Каліфорнія, ЗША. Вось і ўсё. Каротка і ясна, адзначыў Холмс, выцягнуўшы да агню доўгія ногі. Было яшчэ крыху пра гэта ў нейкай свецкай хроніцы на тым жа тыдні. А вось яно. Шлюбны рынак хутка давядзецца абараняць, бо, як выявілася, сённяшнія прынцыпы вольнага гандлю кепска ўплываюць на наш айчынны прадукт. Усё часцей і часцей улада над высакароднымі дамамі Великабрытаніі пераходзіць у рукі нашых чароўных кузін з-за акіяну. На мінулым тыдні яшчэ адзін важны пункт дадаўся ў спіс трафеяў, што вынеслі гэтыя вабныя заваёніцы. Лорд Сент-Сайман, які больш за 20 гадоў быў узорам супрацьстаяння стрэлам бога кахання, надоечы упэўнена абвясціў пра будучы шлюб з міс Хэці Доран, чароўнай дачкой мільянера з Каліфорніі. Міс Доран, чыя грацыёзная постаць і прыўкраснае аблічча прыцягнулі вялікую ўвагу на святах у Уэстберы-хаўс, адзінае дзіця ў сям'і. Стала вядома, што яе пасаг дакладна перавысіць шасцізначную лічбу, не гаварачы пра віды на будучыню. Паколькі ні для кога не сакрэт, што герцаг Балмарал за апошнія гады быў вымушаны прадаць сваю калекцыю карцін, а лорд Сент-Сайман не мае ўласнай маёмасці, апрача невялікага маёнтка Берчмур, відавочна, што каліфарнійская спадчынніца, якая лёгка і проста ператворыцца з рэспубліканскай лэдзі ў жонку брытанскага пэра, не адзіны пераможца ў гэтым саюзе. «Нешта яшчэ?» – пазяхаючы спытаў Холмс. «О так, яшчэ шмат чаго. Вось яшчэ нататка ў Монінг-Пост, дзе вядзецца аб тым, што вяселле будзе абсалютна спакойнае і адбудзецца ў царкве Святага Георгія на плошчы Гановер, што запрошаныя толькі паўтузня самых блізкіх сяброў, і што святкаванне адбудзецца ў мэбляваных пакоях у Ланкастер-Гейт, якія наняў Алаізій Доран. Праз 2 дні, то бок у гэтую сераду, прыводзіцца кароткае паведамленне, што весялле адбылося і што мядовы месяц пройдзе ў доме лорда Бэквотера каля Петерсфілда. Вось і ўсе звесткі, што былі да знікнення нявесты. «Да чаго?» – падскочыўшы, спытаў Холмс. «Да таго, як нявеста прапала». «А калі яна прапала?» «За весельным абедам. Вось яно як. Тады гэта яшчэ цікавей, чым я думаў. Насамрэч вельмі драматычна». Так, гэта здалося мне надзвычайным. Яны часта знікаюць да пачатку цырымоніі, а калі-нікалі і падчас мядовага месяца, але я не прыгадваю ніводна такога раптоўнага знікнення, як гэтае. Прашу вас, раскажыце мне яшчэ якія-небудзь падрабязнасці. Але я папярэджваю, што звесткі вельмі няпоўныя. Можа быць, нам удасца ніяк іх напоўніць. Тое, што вядома, выкладзенае ў адным артыкуле ўчорашняй ранішняй газеты, я прачытаю вам яго цалкам. Ён называецца «Незвычайны выпадак на великасветскім вяселлі». Сям'ю лорда Роберта Сент-Саймана напаткала няшчасце ў сувязі з дзіўнымі і непрыемнымі эпізодамі весельля. Цырымонія, як у некалькіх словах згадалі ва ўчорашніх газетах, адбылася напярэдадні раніцай, але толькі цяпер з'явілася магчымасць пацвярдзіць неверагодныя чуткі, якія так упарта трымаліся на слыху. Нягледзячы на спробы сябраў замяць справу, ёй надавалася значная публічная ўвага, і цяпер няма сэнсу хаваць тое, што шырока абмеркуваецца ў грамадстве. Цырымонія, якая адбылася ў царкве Святага Георгія на плошчы Гановер, была вельмі ціхай. Не запрасілі нікога, апрача бацькі нявесты Алаізія Дорана, герцагіні Балмаралскай, лорда Бэквотера, лорда Юстаса і лэдзі Клары Сент-Сайман, малодшых брата і сястры жаніха, і лэдзі Алісіі Ітынгтан. Святкаванне працягвалася потым у доме Алаізія Дорана ў Ланкастер-Гейт, дзе іх чакаў абед. Паводле звестак узніклі нейкія непаразуменні ў сувязі з невядомай жанчынай, імя высвятляецца, якая спрабавала сілай трапіць у дом пасля шлюбнай цырымоніі, сцвярджаючы, што ў яе ёсць нейкая справа да лорда Сент-Саймана. І толькі пасля доўгай непрыемнай сцэны яе выставілі дварэцкі і лёкай. Нявеста, якая, на шчасце, увайшла ў дом да гэтага незапланаванага візіту, села за стол разам з астатнімі, але неўзабаве паскардзілася, што крыху нядобра пачуваецца, і пайшла да сябе ў пакой. Яе доўгая адсутнасць выклікала размовы, і бацька рушыў па дачку, але даведаўся ад яе служанкі, што яна толькі на хвілю паднялася да сябе, надзела паліто і капялюш і паспяшалася ўніз да выхаду. Адзін з лёкаяў заявіў, што ён бачыў, як нейкая лэдзі выхадзіла з хаты, апранутая, як апісвала служанка, але ён адмовіўся прызнаць, што гэта была яго гаспадыня.
бо быў упэўнены, што яна сядзіць разам з усімі за сталом. Пераканаўшыся, што ягоная дачка знікла, Алаізій Доран разам з жаніхам адразу ж звярнуліся ў паліцыю, пачаліся вельмі энергічныя пошукі, якія, імаверна, ў хуткім часе прывядуць да раскрыцця гэтай надзвычайнай справы. Аднак да сённяшняга дня месцазнаходжанне зніклай лэдзі не высветленае. Ходзяць чуткі, што вялася нейкая брудная гульня. Была арыштаваная жанчына, якая пранікла ў дом. На думку паліцыі, яна хутчэй за ўсё зрабіла гэта ад рэйнасці і, магчыма, мае дачыненне да знікнення нявесты. І гэта ўсё. Ёсць яшчэ пара словаў у іншай ранішняй газеце, можа быць, яна вам чымсьці дапаможа. І што там? Міс Флора Міллер, якая спрабавала пранікнуць у дом, насамрэч была арыштаваная. Падобна да таго, што раней яна была танцоркай у Алегра і некалькі гадоў была знаёмая з жаніхом. Больш ніякіх звестак няма, і цяпер уся справа ў вашых руках. Вам вядома ўсё, пра што пісалі газеты. Здаецца, гэта надзвычай цікавы выпадак. Я ні за што на свеце не прапушчу такое. Але нехта звоніць у дзвяры ў ацан, і гадзіннік паказвае акурат пачатак 5 гадзіны. Не сумняюся, што гэта наш высакародны кліент. Нават не думайце сыходзіць, я б вельмі хацеў мець сведку нашай размовы, хаця б на той выпадак, калі нешта забуду. Лорд Роберт Сент-Сайман, абвясціў наш хлопчык-слуга, расчыняючы дзверы. У пакой увайшоў бледны джентльмен з прыемнымі вытанчанымі рысамі твару, з вялікім носам, ганарліва сціснутымі вуснамі і цвёрдым адкрытым позіркам чалавека, які любіць загадваць і любіць, каб ягоныя загады выконвалі. Яго рухі былі рэзкімі, і ўсё ж агульны выгляд рабіў уражанне, што ён старэйшы за свой узрост. Ён быў крыху сутулы і дзіўнавата згінаў калені пры хадзьбе. Калі ён зняў капялюш з загнутымі брылямі, выявілася, што валасы ўжо сіваватыя, а на макаўцы пачалі радзець. Апрануты ён быў вельмі ахайна, на мяжы з форсам, высокі каўнер, чорны фрак, белая камізэлька, жоўтыя пальчаткі, лакаваныя пантофлі і светлыя гетры. Ён павольна зайшоў у пакой, азірнуўся вакал, круцячы ў правай руцэ ланцужок ад сваіх залатых акуляраў. «Добры дзень, містер Сент-Сайман», устаў і пакланіўся госцю Холмс. «Калі ласка, сядайце. Гэта мой сябар і калега доктар Эватсан. Пасувайцеся бліжэй да агню, пагаворым пра вашую справу». Гэта надзвычай балючае пытанне для мяне, як вы можаце лёгка зразумець, містер Холмс. Мяне закранулі за жывое. Думаю, вы ўжо сутыкаліся з такімі выпадкамі, хоць мяркую, наўрад ці вашыя кліенты былі з таго ж класу, што і я. Сапраўды, для мяне гэта прыступка ўніз. Прабачце, маім апошнім кліентам быў кароль. Праўда, я нават не думаў. А які кароль? Скандынаўскі. Што? Яго жонка знікла. Вы, безумоўна, разумееце, ветліва сказаў Холмс, што справы маіх кліентаў таямніца, такая ж, якую я абяцаю і вам. Так, вядома, гэта вельмі слушна. Вельмі слушна. Я прашу прабачэння. Што да маёй уласнай справы, то я гатовы даць любую інфармацыю, якая дапаможа вам у гэтым пытанні. Дзякуй. Я ўжо даведаўся ўсё, што можна даведацца з газет, больш мне нічога не вядома. Я мяркую, гэтым артыкулам можна давяраць, напрыклад, дзе вядзецца пра знікненне нявесты. Лорд Сент-Сайман хуценька праглядзеў нататку. Так, усё правільна, прыблізна так і было. Але патрэбна больш звестак, перш чым я прыйду да нейкай высновы. Думаю, я мог бы задаваць вам пытанні, а вы забяспечылі б мяне неабходнымі фактамі. Калі ласка. Калі вы пазнаёміліся з міс Хэці Доран. Летась у Сан-Францыска. Вы падарожнічалі ў Штаты? Так. І там вы заручіліся? Не. Але пазнаёміліся? Мне падабалася яе таварыства, і я на гэта бачыла. Яе бацька вельмі заможны. Яго лічаць самым заможным чалавекам на ціхаакіянскім узбярэжжы. А як ён зарабіў свае грошы? На залатых капальнях. Некалькі гадоў таму ў яго не было нічога. Але ён натрапіў на золата, інвеставаў туды, і капітал хутка ўзляцеў угару. А як бы вы апісалі характар маладой лэдзі, вашай жонкі? Лорд яшчэ больш нервова пачаў церабіць акуляры, узіраючыся ў агонь. «Ведаеце, містер Холмс», — сказаў ён, «калі бацька маёй жонкі разбагацеў, ёй было 20, а да гэтага яна вольна бегала па капальнях і блукала па лесе або ў гарах, яна хутчэй вучылася ў прыроды, чым у настаўніка. Такіх, як яна, мы ў Англіі называем гарэзамі, з цвёрдым характарам, шалёная і свабодная, не скаваная ніякімі традыцыямі. Яна гарачая. Я сказаў бы нават жарсная. Яна хутка прымае рашэнні і бясстрашна дзейнічае. З іншага боку, я не даў бы імя, якое маю гонар насіць. Дадаў ён крыху ганарліва адкашляўшыся, калі б не лічыў яе глыбака высакароднай жанчынай.
Я мяркую, што яна здольная на гераічную самаахвярнасць і ёй агідная любая подласць. У вас ёсць яе фотаздымак. Так, я ўзяў з сабой вось гэта. Ён адкрыў медальён і паказаў нам вельмі прыгожы жаночы твар. Гэта быў не фотаздымак, а мініяцюра са сланавай косці. Мастак эфектна перадаў на ёй бліскучыя чорныя валасы, вялікія карыя вочы і вытанчаныя вусны. Холмс доўга і ўважліва глядзеў на партрэт. Пасля закрыў медальён і вярнуў яго лорду Сент-Саймону. Значыць, юная лэдзі прыехала ў Лондан, і вы працягнулі знаёмства. Так, яна прыехала з бацькам у Лондан у гэтым сезоне. Мы некалькі разаў сустракаліся, пасля заручыліся і цяпер ажаніліся. Я так разумею, ёй далі добры пасаг. Прыстойны. Не большы, чым гэта прынята ў нашай сям'і. І, вядома, ён застанецца ў вас, бо вяселле ўжо адбылася. Я абсалютна не цікавіюся гэтым пытаннем. Вядома, не цікавіліся. Вы бачылі міс Доран напярэдадні вяселля? Бач, яна была ў добрым настроі, яна была ў цудоўным настроі, усё гаварыла пра нашую будучыню. Праўда, вельмі цікава. А ўранку перад вяселлем яна проста зіхацела шчасцем, прынамсі да заканчэння цырымоніі. Пасля цырымоніі вы заўважылі нейкія змены. Ну, шчыра кажучы, тады я ўпершыню заўважыў нейкую рэзкасць яе характару. Аднак інцыдэнт быў такі нязначны, што не варта і згадваць. Калі ласка, згадайце ўсё ж. О, гэта проста дробязь. Калі мы ішлі з ёй да алтара, яна выпусціла з рук букет. Яна тады акурат прахадзіла пярэднюю лаву, і букет упаў туды. Яна на імкненне збянтэжылася, але джентльмен, што сядзеў на той лаве, падаў ёй букет. Ён зусім не сапсаваўся ад падзення. Калі я загаварыў з ёй пра гэты выпадак, яна адказала мне рэзка, а калі мы вярталіся дадому ў экіпажы, то здавалася недарэчна ўсхваляванай гэтай дробязю. Праўда? Вы кажаце, што на лаве сядзеў нейкі джентльмен. Значыць, на вяселлі былі староннія людзі. Канечне, царква ж была адчыненая. Гэта не быў прыяцель вашай жонкі. Не-не. Я ветліва называю яго джентльменам, але гэта быў зусім звычайны чалавек. Я нават не запомню яго аблічча, але, баюся, мы далёка адышлі ад тэмы. Значыць, лэдзі Сент-Саймон пасля вяселля была не ў гуморы. І што яна зрабіла, вярнуўшыся ў бацькаў дом? Я бачу, як яна размаўляла са сваёй пакаёўкай. А хто яе пакаёўка? Яе завуць Эліс. Яна амерыканка, разам з ёй прыехала з Каліфорніі. Лэдзі ёй давярае. Я б сказаў, нават залішне. Мне здавалася, яе гаспадыня дае ёй зашмат свабоды, але, вядома, яны ў Амерыцы глядзяць на такое крыху інакш. Як доўга яна размаўляла з гэтай Эліс? Усяго пару хвілін. Я быў тады надта заняты, каб звяртаць на гэта ўвагу. Вы выпадкам не чулі, пра што яны размаўлялі? Лэдзі Сент-Саймон казала нешта накшталт дзялка і прысабечыць. Яна часта ўжывае такія жаргонныя словы. Я абсалютна не ўяўляю, што гэта значыць. Часам амерыканскі жаргон вельмі экспрэсіўны. А што рабіла вашая жонка пасля размовы з пакаёўкай? Яна спусцілася ў сталовы пакой. Пад руку з вамі? Не адна. Яна надта незалежная ў такіх драбязях. Пасля таго, як усе рассяліся, хвілін праз 10, яна раптоўна ўстала, ніяк невыразна папрасіла прабачэння і выйшла з пакоя. І больш не вярнулася. Але яе пакаёўка Эліс, як я разумею, сцвярджае, што яна зайшла ў свой пакой, надзела на весельную сукенку доўгае, свабоднае паліто, надзела капялюш і выйшла. Менавіта так. І пазней яе бачылі ў Гайд-парку ў кампаніі Флоры Міллер, якая цяпер знаходзіцца пад вартай, бо спрабавала пранікнуць сёння зранку ў дом містера Доран. А я хацеў бы яшчэ ведаць пра гэтую юную лэдзі і вашыя з ёй стасункі. Лорд Сент-Саймон паціснуў плячыма і прыўзняў бровы. Некалькі гадаў мы з ёй былі сябрамі. Я б сказаў, нават блізкімі сябрамі. Раней яна працавала ў Алегра. Я павадзіўся з ёй як належыць, і ў яе не было прычын скардзіцца на мяне. Але ж вы ведаеце жанчын, містер Холмс. Флора — чароўная дзяўчына, але яна надзвычай горачая і аддана была закаханая ў мяне. Пачуўшы, што я збіраюся ажаніцца, яна пісала мне жудасныя лісты, і, шчыра кажучы, вяселле таму і святкавалася так ціха, бо я баяўся, што ў царкве можа здарыцца скандал. Яна прыехала да дома містера Дорана, як толькі мы вярнуліся, і спрабавала пранікнуць туды, выкрыкваючы вельмі абразлівыя словы на адрас маёй жонкі і нават пагражаючы ёй, але я прадбачыў, што можа здарыцца нешта такое, і запрасіў 2 паліцэйскіх у цывільным, якія вывелі яе. І калі яна зразумела, што гвалтам тут не дапаможа, што супакоілася. Вашая жонка чула гэта ўсё. Не, на шчасце, не чула. А пасля яе бачылі разам з гэтай самай жанчынай? Так.
Містер Лестрад са Скотланд-Ярда ўспрымае гэта надта сур'ёзна. Паліцыя мяркуе, што Флора завабіла маю жонку ў нейкую жудасную пастку. Ну, гэта імаверна. Вы таксама так думаеце. Я сказаў, што гэта імаверна, але не сказаў, што верагодна. Аднак вы нібыта самі ў гэта не верыце. Да, я ўпэўнены, што Флора і камара не скрыўдзіць. Тым не менш рэўнасць можа змяніць характар чалавека да непазнавальнасці. Скажаце, калі ласка, што асабіста вы думаеце на гэты конт? Што здарылася? Ну, насамрэч я прыйшоў да вас, каб знайсці рашэнне, а не прапанаваць сваё. Я расказаў вам усё, што ведаю. Аднак, калі вы пытаецеся, магу сказаць вось што. Магчыма, узбуджэнне ад гэтай падзеі, усведамленне таго, што яна робіць вялізны крок па сацыяльнай лесвіцы, магло выклікаць у маёй жонкі невялікі нервовы разлад. Карацей кажучы, вы мяркуеце, што яна раптам страціла розум. Ну, насамрэч, калі я думаю пра тое, што яна адмовілася. Не скажу, што ад мяне, але ад усяго таго, пра што многія беспаспяхова мараць. Я не магу растлумачыць гэта ніяк інакш. Ну, гэта яшчэ адна з мажлівых гіпотэз, з усмешкай, сказаў Холмс. Цяпер, лорд Сент-Саймон, я думаю, у мяне ёсць амаль усе неабходныя дазныя. Магу я спытаць, ці сядзелі вы падчас абеду за сталом так, каб можна было бачыць, што адбываецца за акном? Нам было відаць супрацьлеглы бок дарогі і парк. Ну, канечне, тады не думаю, што ёсць неабходнасць затрымліваць вас даўжэй. Я звяжуся з вамі. Толькі б вам пашчасціла вырашыць гэтую загадку, сказаў наш кліент, падымаючыся з крэсла. Я ўжо яе вырашыў. Што? Што вы сказалі? Я сказаў, што я яе вырашыў. І дзе тады мая жонка? Гэтую дэталь я хутка вам раскрыю. Лорд Сент-Саймон пахітаў галавой. Я баюся, гэтая справа будзе займаць яшчэ больш разумныя галовы, чым вашая, або мая. Зайважыў ён і, велічна і крыху старамодна пакланіўшыся, сышой. Было вельмі ласкава з боку лорда Сент-Саймона паставіць маю галаву на адзін узровень са сваёй, смеючыся, сказаў Шерлок Холмс. Думаю, пасля такога допыту мне патрэбныя віскі з содавай і цыгара. А сваё меркаванне па гэтай справе я склаў яшчэ да таго, як наш кліент зайшоў у пакой. Няўжо, Холмс? У мяне ёсць нататкі па некалькіх падобных выпадках, хаця, як я ўжо гаварыў раней, ні адно знікненне не адбывалася гэтак хутка. І ўвесь гэты допыт быў толькі для таго, каб ператварыць маю здагадку ва ўпэўненасць. Ускосныя доказы часта бываюць вельмі пераканаўчымі. Гэта як знайсці стронгу ў малацэ, гаварачы словамі таро. Але ж я чуў усё, што чулі вы. Аднак вы не ведаеце пра ранейшыя справы, якія саслужылі мне добрую службу. Вельмі падобная гісторыя адбылася ў Абердыне некалькі гадоў таму, а яшчэ адна ў Мюнхене, праз год пасля франка-прускай вайны. Гэта адзін з шэрагу выпадкаў, але... О, а вось і Лестрад. Добры дзень, Лестрад. Вазьміце сабе ў буфеце кіліх і цыгару з каробкі. Афіцыйны дэтэктыў быў у бушлаце з гальштукам, што надавал яму выгляд марака, а ў руках трымаў кавалак чорнай парусінавай тканіны. Хутка павітаўшыся, ён сеў і запаліў прапанаваную яму цыгару. «Што здарылася?» – спытаў Холмс з агеньчыкам у вачах. «Вы выглядаеце незадаволеным. Я і адчуваю сябе незадаволеным. Усё праз гэтую д'ябальскую справу з весельем Сент-Саймона. Я не магу зразумець ні пачатку, ні канца гэтай гісторыі. Праўда, вы мяне здзіўляеце. Ніколі ў жыцці ні ў кога не было такой заблытанай справы. Здаецца, кожная нітка ніяк непрыкметна праслізгвае скрозь пальцы. Я цэлы дзень прасядзеў на працы. Здаецца, гэтая справа прымусіла вас змакрэць», – сказаў Холмс, памацаўшы рукаво афіцэрава бушлата. «Так, мне давялося аблазіць усё возера Серпентайн. Божа мой, навошта?» Шукаў цела ледзі Сент-Саймон. Шерлок Холмс адкінуўся на спінку крэсла і ад душы расмяяўся. «А ці праверылі вы фантан на Трафальгарскай плошчы?» – спытаў ён. «Што? Што вы маеце на ўвазе?» «Я маю на ўвазе, што шансы знайсці зніклую даму ў гэтых вадаёмах абсалютна аднолькавыя». Лестрад кінуў гнеўны пазірк на майго прыяцеля. «Я так разумею, што вам дык усё вядома ў гэтай справе», – фыркнуў ён. «Ну, я толькі пачуў факты, і мне ўсё стала вядома». «Што вы кажаце? Значыць, вы думаеце, што Серпентайн тут ні пры чым? Думаю, што гэта вельмі малаімаверна». «Тады, можа быць, вы будзеце так ласкавыя патлумачыць, як гэта мы знайшлі там вось гэта», – сказаў ён, адкрываючы сваю турбу і вытрасаючы на падлогу муаравую весельную сукенку, пару белых атласных пантофлікаў, вянок нявесты і вэлюм цалкам выцвілыя і набрынялыя вадой. «І вось гэта», – сказаў ён і паклаў наверх усёй гэтай купы рэчаў весельны персцёнак. «Ці раскусіце вы гэты арэшак, майстар Холмс?» «Ах, вось што!» –
сказаў мой сябар, выдзьмухваючы колцы блакітнага дыму. Вы дасталі гэта з серпентайна? Не. Гэтыя рэчы знайшлі на ўскрайку парку каля дома вартаўніка. Іх ідэнтыфікавалі як яе адзенне, і мне здавалася, што калі адзенне, там то і цела павіннае быць нідзе недалёка. Калі так бліскуча разважаць, цела любога чалавека хутчэй за ўсё можна знайсці непадалёк ад яго адзення. Але прашу вас, скажыце, што вы марылі такім чынам знайсці. Доказы дачынення Флоры Міллер да знікнення. Баюся, гэта будзе даволі складана. Ах, вось чаго вы баіцеся? Раздражнёна ўскрыкнуў Лестрад. А я баюся, Холмс, што не вельмі вам дапамагаюць усе вашыя дэдукцыі і высновы. Вы толькі што двойчы памыліліся. Гэтая сукенка сапраўды сведчыць пра датычнасць міс Флоры Міллер. І якім чынам? У сукенцы ёсць кішэня. У кішэні ёсць візітоўніца. У візітоўніцы ёсць запіска. Вось яна, ён пляснуў яе на стол перад Холмсам. Паслухайце, убачымся, калі ўсё будзе гатова. Прыходзьце адразу ж. Ф.К. З самага пачатку ў мяне была тэорыя, што Флора Міллер завабіла бедную лэдзі Сент-Саймон, і менавіта яна з суудзельнікамі адказная за яе знікненне. Вось, падпісана яе ініцыяламі, і менавіта гэтая запіска праслізнула ў яе руку на ўваходзе і выцягнула яе з дома. «Вельмі добра, Лестрад», – са смехам сказаў Холмс. «Сапраўды, вы цудоўны чалавек. Дайце мне паглядзець». Ён вяла ўзяў паперку, але раптам нешта прыцягнула яго ўвагу, і ён ажно ўскрыкнуў ад задавальнення. «Гэта сапраўды важна», – прамавіў ён. «Ха, вы так думаеце, я ўпэўнены, шчыра вас віншую». Лестрад, здавалася, нават стаў вышэйшым ад свайго трыумфу і схіліў галаву, каб паглядзець на Холмса, як раптам закрычаў. «Вы не туды глядзіце. Навошта вам адваротны бок? Наадварот, я гляджу туды. Туды, вы звар'яцелі. Вось тут запіска, напісаная алоўкам. А вось тут кавалак рахунка за гатэль, які надта мяне зацікавіў. Тут нічога цікавага. Я ўжо бачыў яго», – сказаў Лестрад. «4 кастрычніка, пакой 8 шылінгаў, сняданак 2 шылінгі і 6 пенсаў. Коктейль 1 шилінг, ланч 2 шилінгі і 6 пенсаў, херас 1 кіліх 8 пенсаў. Я тут нічога не бачу. Ахвотна веру, што не бачыце. Тым не менш, гэта самае істотнае. Што да запіскі, то гэта таксама важна, прынамсі ініцыялы, таму віншую вас яшчэ раз». «Я ўжо змарнаваў тут шмат часу», – сказаў Лестрад устаючы. «Я веру ў цяжкую працу, а не ў выседжванне ля вагнішча і выловліванне цікавых тэорый. Усяго добрага, містер Холмс, і мы яшчэ ўбачым, хто першым дабярэцца да ісціны». Ён сабраў прынесеныя рэчы, сунуў іх у торбу і скіраваўся да дзвярэй. «Зраблю вам усяго адну падказку, Лестрад», – няспешна прамавіў Холмс, калі яго супернік ужо амаль знік. «Я раскрыю вам сапраўдную развязку гэтага пытання. Лэдзі Сент-Саймон – гэта міф. Няма і ніколі не было такога чалавека». Лестрад сумна паглядзеў на майго прыяцеля, затым павярнуўся да мяне, тройчы пастукаў сябе па лобе, урачыста пахітаў галавой і паспяшаўся прэч. Не паспеў ён зачыніць за сабой дзверы, як Холмс устаў і надзеў паліто. «А нешта ёсць у тым, каб папрацаваць на свежым паветры, як раю наш калега», – заўважыў ён. «Так што я думаю, Уотсан, мне давядзецца пакінуць вас сам на сам з вашымі паперамі». Шерлак Холмс сышоў а 5:00, але ў мяне не было часу пабыць на самоце, бо не прайшло і гадзіны, як 2 нейкія чалавекі, мужчына з маладзейшым хлопцам, з кандытарскай прынеслі агромністую пляскатую каробку. Яе распакавалі, і тады, на маё вялікае здзіўленне, на нашым сціплым стале ў здымных пакоях з'явілася даволі эпікурэйская халодная вечера. Там была пара халодных вальдшнепаў, фазан, пірог з фуагра і некалькі старых зарослых павуціннем бутэлек. Выклаўшы ўсю гэтую раскошу на стол, 2 мае візіцёры зніклі, як джын з 1001 ночы, нічога не патлумачыўшы і зазначыўшы толькі, што ўсё прынесенае было аплачанае і замоўленае на гэты адрас. Амаль о 9 гадзіне Шерлак Холмс жвава ўвайшоў у пакой. Цяжка было зразумець, што напісана ў яго на твары, але ў вачах быў агеньчык, які засведчыў, што ён не расчараваўся ў сваіх выснавах. «Стол накрыты, выдатна», – сказаў ён, паціраючы рукі. «Здаецца, вы чакаеце гасцей. Тут сабрана на 5. «Так, я думаю, у нас будзе кампанія», – сказаў ён. «Я здзіўлены, што лорд Сент-Саймон яшчэ не прыехаў. Ха! Здаецца, я чую ягоныя крокі на лесвіцы. Гэта сапраўды быў наш абядзенны госць. Ён увайшоў яшчэ больш неспакойна, яшчэ больш энергічна церабячы свой ланцужак ад акуляраў з выразам моцнага абурэння на арыстакратычным твары. «Значыць, вы атрымалі маё паведамленне?» – спытаў Холмс. «Атрымаў і прызнаюся, што яго змест уразіў мяне звыш усялякай меры.
Ці ёсць у вас неабвержныя доказы, каб казаць такое? У мяне ёсць найлепшыя доказы. Лорд Сент-Сайман апусціўся на крэсла і пацёр рукой лоб. Што скажа герцаг? Прамармытаў ён, калі даведаецца, што член яго сям'і быў так зняважаны. Гэта чыстая выпадковасць. Я не магу згадзіцца з вамі, што гэта знявага. О, вы гледзіце на гэта зусім з іншага ракурсу. Я зусім не бачу тут нічыёй віны. Я не ўяўляю, як гэтая лэдзі магла дзейнічаць інакш, хаця зрабіла яна гэта, вядома, надта імкліва. Аднак у яе няма маці, ёй не было з кім параіцца ў такой складанай сітуацыі. Гэта знявага, сэр. Публічная знявага, сказаў лорд Сент-Сайман, барабанячы пальцамі па стале. Але ж вы мусіце разумець, што бедная дзяўчына апынулася ў надзвычайнай сітуацыі. Я нічога не збіраюся разумець. Я сапраўды вельмі абураны, мяне ганебна выкарысталі. Здаецца, нехта звоніць, сказаў Холм. Так, я чую чыесьці крокі на лесвіцы. Калі я не змог упэўніць вас паставіцца да гэтай справы больш паблажліва, я паклікаў адваката, якому, магчыма, больш пашчасціць. Ён адчыніў дзверы і запрасіў у пакой лэдзі і джентльмена. Лорд Сент-Сайман, працягнуў ён, дазвольце мне прадставіць вам місіс Фрэнсіс Хэй Моултан. Здаецца, з дамай вы ўжо знаёмыя. Убачыўшы ж новых гасцей, наш кліент ускочыў з месца, годна выпрастаўся, апусціў вочы і засунуў руку пад бартавіну сурдута, дэманструючы сабой узор патаптанай годнасці. Лэдзі зрабіла таропкі крок наперад і падала яму руку, але ён усё яшчэ адмаўляўся падняць на яе вочы. І гэта было правільна, раз ён вырашыў заставацца цвёрдым. Магчыма, убачыўшы яе умольны позірк, не кожны здолеў бы супраціўляцца. «Вы злуяцеся, Роберт», — сказала яна. «Сапраўды я разумею, у вас ёсць прычына злаваць. Прашу вас, не трэба апраўданняў», — з горыччу вымавіў лорд Сент-Сайман. «Я ведаю, я сапраўды абышлася з вамі кепска, я павінная была паразмаўляць з вамі перад тым, як сысці. Але я была як не свая і з таго часу, як зноў пабачыла Фрэнка, проста не ведала, што рабіць і што сказаць. Яшчэ дзіўлюся, як я не самлела перад алтаром. Магчыма, місіс Моултан, вы б хацелі, каб мы з маім прыяцелем выйшлі з пакоя, пакуль вы будзеце размаўляць. Калі я магу ўзяць слова, адгукнуўся невядомы джентльмен, я б сказаў, што мы зрабілі з гэтага надта вялікую таямніцу. Што датычыць мяне, я б хацеў, каб уся Еўропа і Амерыка пачулі праўду. Гэта быў невысокі, жылаваты, жвавы, чыста паголены чалавек з рэзкімі рысамі загарэлага твару. «Тады я зараз жа раскажу нашу гісторыю», — сказала лэдзі. «Мы з Фрэнкам пазнаёміліся ў 84 годзе на капальні Маккуайра каля скалістых гор, дзе тата распрацаваў дзялку. Мы заручыліся, Фрэнк і я. Але аднойчы бацька напаў на залатую жылу і добра так ражыўся, у той час, як Фрэнкава дзялка ўсё марнела і ўрэшце сышла на нішто. Чым багацейшым рабіўся тата, тым бяднейшым рабіўся Фрэнк. І ўрэшце тата і чуць не хацеў пра нашыя заручыны і адвёз мяне ў Фрыска. Аднак Фрэнк не здаваўся. Ён паехаў за мной, і мы працягвалі бачыцца, але так, каб тата нічога не ведаў, а то б ён раз'юшыўся. Таму ўсё гэта мы самі зрабілі. Фрэнк сказаў, што ён паедзе назад і таксама разбагацее, а вернецца па мяне толькі тады, калі зарубіць столькі, колькі мой тата. І вось тады я паабяцала чакаць яго да канца і дала сабе зарок не выхадзіць замуж ні за кога іншага, пакуль ён жывы. Тады чаму б нам не павянчацца тут жа? Прапанаваў ён, тады я буду ўпэўнены ў табе, а пакуль я не вярнуся, я не буду казаць, што я твой муж. Ну, мы абмеркавалі гэта, і ён вельмі добра ўсё ўладкаваў, дамовіўся са святарам, там мы і павянчаліся. А тады Фрэнк паехаў шукаць сваё шчасце, а я вярнулася да таты. Пазней я чула, што Фрэнк у Мантане, затым ён паехаў шукаць золата ў Арызону, пасля прыйшлі чуткі, што ён у Нью-Мексіка. А пазней у газеце з'явіўся даўжэзны артыкул пра напад індзейцаў апачы на капальні, і сярод забітых было імя майго Фрэнка. Я страціла прытомнасць і хварэла некалькі месяцаў. Тата ўжо быў падумаў, што са мной зусім блага, і вадзіў мяне па ўсіх дактарах у Фрыска. Больш за год я ні слова не чула пра Фрэнка, і таму ўжо больш не сумнявалася, што ён памёр. А тады ў Фрыска прыехаў лорд Сент-Сайман, і мы з татам пераехалі ў Лондан. Было дамоўлена пра вяселле, і тата быў вельмі задаволены, але я ўвесь час адчувала, што ні адзін мужчына на зямлі не зойме ў маім сэрцы месца, якое я калісьці аддала майму беднаму Фрэнку. Але калі б я выйшла замуж за лорда Сент-Саймана, я б безумоўна выконвала свой доўг. Мы не валадарым над сваім каханнем, аднак можам кіраваць сваімі ўчынкамі.
Я ішла да алтара з намерам быць добрай жонкай, настолькі, наколькі магла ёю быць. Але вы можаце сабе ўявіць, што я адчула, калі, падышоўшы да алтара, азірнулася і ўбачыла Фрэнка. Ён стаяў ля першай лавы і глядзеў на мяне. Спачатку я падумала, што гэта прывід, але калі зноў зірнула на яго, ён усё яшчэ стаяў там, з нейкім пытаннем у вачах, нібыта цікавіўся, ці радая яго бачыць. Дзіўна, як я не самлела. Я адчувала, як усё круціцца перад вачыма, і словы святара былі для мяне нібы гуд пчалы ля вуха. Я не ведала, што рабіць. Ці мушу я спыніць шлюбную цырымонію і ўчыніць сцэну ў царкве. Я зноў зірнула на яго, і, відаць, ён зразумеў, пра што я думаю, і прыклаў палец да вуснаў, каб сказаць, што я павінная маўчаць. Потым я ўбачыла, як ён нешта таропка піша на кавалачку паперы, і зразумела, што гэта мне. Праходзячы ля ягонай лавы, я выпусціла з рук букет, і ён, вяртаючы мне кветкі, разам з імі уклаў мне ў руку цыдулку. Там быў усяго адзін радок. Ён прасіў мяне выйсці да яго, калі ён падасць знак. Канечне, я ж не сумнявалася, што мой галоўны абавязак цяпер быў перад ім, і вырашыла рабіць усё, што ён загадае. Вярнуўся ў дом, я ўсё расказала сваёй служанцы, якая ведала яго з Каліфорніі і заўсёды прыязна да яго ставілася. Я загадала ёй нічога не гаварыць, скласці некалькі маіх рэчаў і падрыхтаваць паліто. Я ведаю, я мусіла паразмаўляць з лордам Сент-Сайманам, але гэта было так жудасна цяжка перад яго маці і ўсімі гэтымі важнымі людзьмі. І я проста вырашыла ўцячы, а затым ужо ўсё патлумачыць. Не прасідзела я і 10 хвілін за сталом, як убачыла ў акно Фрэнка, які стаяў на супрацьлеглым баку вуліцы. Ён паклікаў мяне на мігах і скіраваўся ў бок парку. Я апранулася, вышмыгнула з дому і пайшла за ім. Да мяне падышла нейкая жанчына і нешта пачала гаварыць пра лорда Сент-Саймана. Мне так здалося, бо я амаль не чула яе. Нешта пра тое, што яго таксама была нейкая таямніца да таго, як мы пажаніліся. У хуткім часе мне ўдалося выслізнуць ад яе, і я дагнала Фрэнка. Мы селі ў кэп і паехалі ў пакоі на Гордан-сквер. І гэта было маё сапраўднае вяселле пасля столькіх гадоў чакання. Як выявілася, Фрэнк трапіў у палон да Апачаў, затым збег. Прыехаў у Фрыска і там даведаўся, што я паставіла на ім крыж, подумала, што ён загінуў і паехала ў Англію. Тады ён паехаў за мной сюды і ўрэшце знайшоў мяне гэтым самым ранкам, у дзень майго другога вянчання. Я даведаўся пра гэта з газет, патлумачыў амерыканец. Там згадваліся імёны і тое, у якой царкве будзе вянчанне, але не гаварылася, дзе жыве нявеста. Тады мы пачалі думаць, што нам рабіць. Фрэнк быў за тое, каб адразу ўсё расказаць, але мне было так сорамна, што я захацела знікнуць, каб нікога з іх больш ніколі не сустрэць. Толькі напісаць колькі радкаў тату, каб ён ведаў, што я жывая. Было жудасна ўяўляць сабе ўсіх гэтых лорда і лэдзі, як яны сядзяць за святачным сталом і чакаюць, што я вярнуся. Таму Фрэнк узяў маю весельную сукенку і іншыя рэчы, звязаў іх у вузел, і каб ніхто не высачыў мяне, выкінуў іх у такое месца, дзе іх не маглі знайсці. Хутчэй за ўсё, заўтра мы б ужо ехалі ў Парыж, калі б не гэты джентльмен, містер Холмс, які прыйшоў да нас сёння ўвечары, хаця я проста не ўяўляю, як ён змог нас знайсці. І ён вельмі ветліва, але даходліва патлумачыў, што я павадзілася няправільна, а Фрэнк якраз меў рацыю. Мы зробім горш сабе, калі будзем хавацца і надалей. Затым ён прапанаваў нам магчымасць сустрэцца сам-насам з лордам Сент-Сайманам, таму мы адразу ж сюды прыйшлі. Цяпер, Роберт, вы ўсё ведаеце. Я вельмі выбачаюся, калі зрабіла вам балюча, але спадзяюся, што вы не будзеце думаць пра мяне надта кепска. Лорд Сент-Сайман слухаў гэты доўгі апавет усё з тым жа суворым выразам твару, нахмурыўшы лоб і сціснуўшы вусны. «Прашу прабачэння», — сказаў ён, «але не ў маіх звычках абмяркоўваць самыя прыватныя справы на публіцы. Значыць, вы не даруеце мне? Вы не падціснеце мне рукі на развітанне?» «Калі ласка, калі вам гэта прыемна», ён дастахаў руку з-пад бартавіны сурдута і холадна падціснуў яе далонь. «Я спадзяваўся», — пачаў Холмс, «што вы далучыцеся да нашай прыяцельскай вечеры. Думаю, вы патрабуеце ад мяне зашмат», — адказаў ягамасць лорд. «Я вымушаны змірыцца з гэтым новым ходам падзеяў, але наўрад ці можна чакаць ад мяне нейкай весяласці. З вашага дазволу я пажадаю вам усім добрага вечара». Ён зрабіў нам усім шырокі паклон і годна пакрочыў да дзвярэй. «Але ж я спадзяюся, хаця б вы зробіце мне гонар павечераць з намі», — сказаў Шерлак Холмс.
Я заўсёды рады бачыць амерыканца містер Молтан, бо я адзін з тых, хто мяркуе, што капрызы манарха і памылкі міністра ў даўно забытыя гады не перашкодзяць нашым дзецям зрабіцца аднойчы грамадзянамі вялізнай краіны пад сцягам, які яўляе сабой спалучэнне Юніян Джека з палоскамі і зоркамі. Цікавы быў выпадак, адзначыў Холмс, калі нашыя госці сышлі, бо ён служыць яркім доказам таго, якім простым можа быць тлумачэнне чагосьці, што на першы погляд здаецца невытлумачальным. Што можа быць больш натуральным з год падзеяў, пра якія расказала нам гэтая дама, і ў той жа момант, што можа быць больш дзіўным за тыя вынікі, якія можна атрымаць, назіраючы ўсю гэтую справу з пункту гледжання містера Лестрада са Скотланд-Ярда. Значыць, вы так і думалі з самага пачатку. З самага пачатку для мяне былі відавочныя два факты. Першы, што ледзі ўступала ў шлюб добраахвотна. Другі, што яна пашкадавала пра гэта. Як толькі вярнулася дадому. Відавочна, такая змена была выкліканая чымсьці, што здарылася гэтым ранкам. Што гэта магло быць? Яна не магла размаўляць з кім-небудзь па-за домам, бо з ёй пастаянна быў жаніх. Тады, можа, яна бачылася з кім-небудзь. Калі так, то гэта мусіў быць нехта з Амерыкі, бо ў нашай краіне яна зусім нядаўна, наўрад ці за такі кароткі час яна паспела б з кім-небудзь так зблізіцца, што трапіла па яго ўплыў, які прымусіў бы яе цалкам змяніць свае планы. Такім чынам, метадам выключэння мы прыйшлі да думкі, што яна хутчэй за ўсё сустрэла амерыканца. Што гэта быў за амерыканец і чаму ён меў на яе такі ўплыў? Гэта мог быць яе каханы, гэта мог быць яе муж. Як мне было вядома, яе юнацтва прайшло на алонні грубай прыроды і ў даволі дзіўных умовах. Усё гэта я зразумеў яшчэ да таго, як пачуў гісторыю лорда Сент-Саймана. А калі ён згадаў пра мужчыну на першай лаве, пра тое, як змяніліся паводзіны яго нявесты, пра такі відавочны спосаб атрымаць запіску, як выпусціць з рук букет, пра яе размову са служанкай, якой ледзі вельмі давярала, і пра яе шматзначны намёк на прысабечванне дзялкі, што на жаргоне залатакапальнікаў абазначае захоп участка, на які іншы ўжо мае права, уся гэтая сітуацыя цалкам праяснілася. Яна збегла з мужчынам, і гэты мужчына быў або яе каханы, абранейшы муж, і хутчэй за ўсё апошняе. Але як вам удалося іх знайсці? Гэта было ўжо не так проста, але наш сябар Лестрад меў у руках інфармацыю, пра каштоўнасць якой нават не здагадваўся. Ініцыялы, канечне, былі вельмі важныя, але яшчэ важнейшым было даведацца пра тое, што на гэтым тыдні нехтаста спыніўся ў адным з найлепшых лонданскіх гатэляў, даступных нямногім. А як вы даведаліся, што ён даступны нямногім? Бо цэны даступныя нямногім. 8 шылінгаў за нумар і 8 пенсаў за шклянку херасу сведчаць пра тое, што гэта адзін з самых дарагіх гатэляў. Такіх у Лондане няшмат. І ўжо ў другім гатэлі, які я наведаў, на Нортумберленд-авеню, праглядаючы гасцявую кнігу, я дазнаўся, што Фрэнсіс І. Смолтан, джентльмен з Амерыкі, выселіўся акурат за дзень да таго, а праглядзеўшы яго расходы, знайшоў тыя самыя лічбы, якія бачыў у копіі рахунка. Яго лісты мусілі перасылаць на Гордан-сквер, 226. Туды я і скіраваўся. Мне пашчасціла знайсці закаханую пару дома, і я наважыўся даць ім свайго роду бацькоўскую параду і сказаць, што ў любым выпадку будзе лепш, калі яны адкрыюць сваю таямніцу шырокай грамадскасці, а ў прыватнасці лорду Сент-Сайману. Я запрасіў іх сустрэцца з ім тут, і, як бачыце, мне ўдалося ўпэўніць яго з'явіцца на гэтае спатканне. Але вынікі не надта добрыя, заўважыў я. Ён быў не дужа ветлівы. «Ах, Отсан», — сказаў Холмс з усмешкай, «магчыма, вы таксама не былі б дужа ветлівым, калі б пасля ўсіх гэтых турботаў з заляцаннем і вяселлем у момант пазбавіліся і жонкі, і грошай. Я думаю, мы мусім паспачуваць лорду Сент-Сайману і быць удзячнымі лёсу, што нам хутчэй за ўсё не пагражае апынуцца ў такім становішчы. Падсувайце бліжэй сваё крэсла і дайце мне скрыпку, бо ў нас засталася яшчэ адна праблема. Як нам прабавіць час у гэтыя сумныя восеньскія вечары?» Пераклала Алена Петрович. Берылавая дыядэма. Глядзіце, Холмс, вунь бяжыць нейкі вар'ят. Аднаго ранку сказаў я, стоячы ў эркеры і вызіраючы на двор. Не падабаецца мне, што родныя выпусцілі яго з дому аднаго. Мой сябра ляніва падняўся з фатэля і, засунуўшы рукі ў кішэні халата, стаў за маёй спінай, каб зірнуць вонкі. Была ясная і марозная лютаўская раніца, і на зямлі ўсё яшчэ ляжаў, ярка пабліскваючы на зімовым сонцы, глыбокі ўчорашні снег.
У сярэдзіне Бейкер-стрыт экіпажы распаласавалі яго вязкімі карычневымі каляінамі, але з абодвух бакаў дарогі і на заваленых краях ходніка ён усё яшчэ быў такі ж белы, як пасля снегападу. Шэры тратуар выскраблі і пачысцілі, але ён усё яшчэ заставаўся небяспечна слізкім, а таму людзей на вуліцы было менш, чым звычайна. Ад метро ў наш бок не ішоў ніхто, апроч самотнага джентльмена, чые эксцэнтрычныя павадзіны і забралі маю увагу. Гэта быў мужчына гадоў 50, высокі, мажны і самавіты, з буйным і выразным тварам і прадстаўнічай паставай. Апрануты ён быў у някідкі, але дарагі сурдут, бліскучы капялюш, ахайныя карычневыя гетры і добра пашытыя жамчужна-шэрыя нагавіцы. Павадзіны яго, аднак, бязглузда кантраставалі з паважнымі рысамі і касцюмам. Дзівак з цяжкасцю бег вуліцай, час ад часу трошкі падскокваючы, як стомлены чалавек, які не прызвычаюся загружаць ногі надмернай працай. На бегу ён сутаргава размахваў рукамі, хітаў галавой і неверагодна грымаснічаў. «О божа, што там з ім здарылася?» – спытаў я. «Ён шукае нейкі дом. Думаю, ён ідзе да нас», – сказаў, пацёршы рукі Холмс. «Да нас? Безумоўна. Думаю, яму патрэбная мая прафесійная парада. Я пазнаю сімптомы». «Ха! Ну, што я вам казаў?» У гэты момант джентльмен, сапучы і цяжка дыхаючы, падскочыў да нашых дзвярэй і пачаў тузаць званок, напоўніўшы бразгатаннем увесь дом. Праз некалькі хвілінаў ён ужо быў у нашым пакоі, усё яшчэ сапучы і жэстыкулюючы. У вачах яго застылі такое гора і такі адчай, што нашыя усмешкі адразу ж саступілі месца выразу, трывогі і спачування. Пэўны час ён не мог вымавіць ні слова, а толькі ўсім целам хістаўся і тузаў сябе за валасы, як чалавек, які падышоў да мяжы здаровага розуму і ўжо гатовы яе пераступіць. Раптам ён падскочыў да сцяны і пачаў з такой сілай біцца аб яе галавой, што мы паспяшаліся адцягнуць яго на сярэдзіну пакоя. Шэрлак Холмс штурхануў яго ў фатэль. Сей побач паляпаў па руцэ і загаварыў мяккім і суцяшальным голасам, якім добра ўмеў карыстацца ў такіх сітуацыях. «Вы прыйшлі да мяне, каб расказаць сваю гісторыю, праўда?» – спытаў ён. «Спешка вас вельмі прытаміла. Таму прашу, прыйдзіце трохі ў сябе, і я буду рады дапамагчы вам з любой праблемай, якую вы мне даверыце». Госцю спатрэбілася хвіліна ці дзве, каб супакоіць цяжкае дыханне і перамагчы свае эмоцыі. Потым ён выцер лоб насоўкай, сціснуў вусны і павярнуўся да нас. «Вы несумненна палічылі мяне вар'ятам», – зазначыў ён. «Я заўважыў, што ў вас сур'ёзныя праблемы», – адказаў Холмс. «Бог сведка, сур'ёзнейшых не бывае. Яны такія раптоўныя і жахлівыя, што можна з'ехаць з глузду. Грамадскую пагарду вытрываць яшчэ можна, хаця ніколі раней мая рэпутацыя не была заплямленая. Прыватнае гора можа здарыцца з любым чалавекам, але вытрымаць і першае, і другое, ды яшчэ ў такой пачварнай форме, гэтага для маёй беднай душы занадта. Да таго ж няшчасце зачапіла не мяне аднаго. Калі ніхто нас у гэтай жахлівай справе не ўратуе, пацярпіць адна з самых высакародных асобаў у каралеўстве. Прашу вас, супакойцеся», – сказаў Холмс, – «і зрабіце ласку. Раскажыце, хто вы такі і што з вамі здарылася». «Маё імя вы, магчыма, чулі раней», – адказаў наш наведнік. «Мяне завуць Александр Холдер, і я з банка Холдер і Стывенсан на Трэднідл-стрыт. Мы, праўда, чулі гэта імя раней. Яно належала старшаму партнёру другога па велічыні прыватнага банка ў лонданскім сіці. Што магло давесці аднаго з самых паважных жыхараў Лондана да такога вартага жалю стану? Мы нецярпліва чакалі, пакуль ён збярэцца з сіламі і паведаміць нам сваю гісторыю. «Я разумею, што час вельмі дарагі», – пачаў ён, «і таму адразу паспяшаўся сюды, як толькі інспектар паліцыі прапанаваў мне папрасіць у вас дапамогі. Я дабраўся да Бейкер-стрыт падземкай, а адтуль усю дарогу бег, бо ў такім снезе кэбы рухаюцца надта марудна. Вось чаму маё дыханне так збілася. Фізічных практыкаванняў я амаль не раблю. Цяпер мне ўжо лепей, а таму я як мага карацца і дакладней выкладу перад вамі ўсе факты. Вы, безумоўна, добра ведаеце, што паспяховая праца банка залежыць як ад умення выгадна ўкладваць капітал, так і ад пашырэння сувязяў і кліентуры. Адзін з самых рэнтабельных спосабаў распарадзіцца грашыма – выдаваць пазыкі пад надзейнае забяспечанне. Апошнія некалькі гадоў мы шмат у гэтым кірунку зрабілі, і многія высакародныя сям'і пазычаюць у нас вялікія сумы, давяраючы ў якасці закладу карціны, каштоўныя кнігі ці фамільны посуд. Учора раніцай я сядзеў у сваім кабінеце ў банку, і адзін з клеркаў прынёс мне візітоўку. Калі я ўбачыў імя наведніка, то ўздрыгнуў, бо гэта быў ніхто іншы, як... Але не,
Мабыць, нават вам я нічога казаць не буду. Адзначу толькі, што імя гэтае вядомае ва ўсім свеце, бо належыць адной з самых высокіх, паважаных і годных сям'яў у Англіі. Я быў агаломшаны такім гонарам, і калі візітант увайшоў, паспрабаваў выказаць яму ўсю сваю павагу, але ён з выглядам чалавека, які спяшаецца як мага хутчэй разабрацца з непрыемнай неабходнасцю, адразу ж перайшоў да справы. «Містер Холдер», — сказаў ён, — «я чуў, што вы пазычаеце грошы». «Банк дае пазыкі пад добры заклад», — адказаў я. «Мне проста неабходна зараз жа атрымаць 50 000 фунтаў», — сказаў ён. Такую пусцяковую суму, і нават у 10 разоў большую, я, безумоўна, магу ўзяць у сяброў, але мне хочацца падысці да справы па-дзелаваму, прычым разабрацца з ёй самастойна. Вы цудоўна разумееце, што ў маім становішчы браць на сябе нейкія абавязанні неразумна. Ці магу я пацікавіцца, на які час вам патрэбныя грошы, спы? У наступны панядзелак мне вернуць вялікую пазыку, і я абавязкова аддам вам усю суму з любымі працэнтамі, якіх вы ад мяне запатрабуеце. Але мне проста неабходна атрымаць гэтыя грошы зараз жа. Я быў бы рады без далейшых пытанняў пазычыць іх вам са сваёй уласнай кішэні, сказаў я, але баюся, яна гэтага можа і не вытрымаць. Калі ж я зраблю вам пазыку ад імя канторы, то дзеля справядлівасці ў дачыненні да майго кампаньёна мушу настойваць на выкананні ўсіх дзелавых патрабаванняў. «Другі падыход задавальняе мяне нашмат больш», — сказаў ён, паказваючы мне квадратны футарал з чорнага сафьяну, які перад гэтым паклаў побач. «Вы, безумоўна, чулі пра берылавую дыядэму? Яна адзін з найкаштоўнейшых нацыянальных скарбаў нашай імперыі», — адказаў я, перабіваючы містера Холдера. «Менавіта», — адказаў банкір і працягнуў, ён адчыніў футарал, і там на мяккім аксаміце цялеснага колеру ляжала згаданая вамі шыкоўная каштоўнасць. «Тут 39 велізарных берылаў», — сказаў ён. «Кошт залатой аправы разлічыць немагчыма. Цана дыядэмы нават паводле самых сціплых разлікаў удвая перавышае суму, якую я хачу пазычыць. Я гатовы пакінуць каштоўнасць у якасці закладу». Я ўзяў бясцэнны футарал у рукі і, трохі збянтэжаны, перавёў позірк на свайго знакамітага кліента. «Вы сумнеецеся ў яго каштоўнасці?» — спытаў ён. «Ні ў якім разе, я сумняюся. Ці варта пакідаць камусьці такую дарагую рэч? На гэты конт можаце не турбавацца. Я бы не думаў пра гэта, калі б не быў абсалютна ўпэўнены, што праз 4 дні змагу вярнуць яе назад. Гэта чыстая фармальнасць. Вас такі заклад задаволіць? Больш чым. Але, містер Холдер, вы ж разумееце, што я перадаю вам у рукі доказ свайго найглыбейшага даверу, заснаванага на ўсім, што я пра вас чуў. Я веру не толькі ў абачлівасць, з якой вы ўстрымаецеся ад балбатні пра нашую дамоўленасць, але перадусім на здольнасць з усёй асцярожнасцю зберагчы дыядэму. Не мне вам тлумачыць, што знікненне каштоўнасці выкліча страшэнны публічны скандал. Любую нанесеную ёй шкоду можна прыраўняць да поўнай страты, бо іншых такіх берылаў у свеце няма, і замяніць пацярпелы камень будзе немагчыма. Аднак я з усім даверам пакідаю дыядэму вам, каб у панядзелак ранкам уласнаручна забраць яе. Бачачы, што мой кліент спяшаецца, я нічога больш не сказаў, а толькі паклікаў касіра і загадаў яму выдаць тысячнымі банкнотамі 50 000 фунтаў. Аднак, застаўшыся сам насам з каштоўным футаралам, я не без цьмянай асцерогі задумаўся над узваленай на мяне празмернай адказнасцю. Дыядэма — сапраўдны нацыянальны скарб, і няма сумняваў, што калі з ёй здарыцца нешта кепскае, выбухне жахлівы скандал. Я ўжо шкадаваў пра сваю згоду. Але было позна штосьці мяняць, таму я замкнуў футарал у сваім прыватным сейфе і вярнуўся да працы. Калі надышоў вечар, я падумаў, што было безразважна пакінуць у банку такую дарагую рэч. Банкаўскія сейфы неаднаразова ўзламваліся, чаму мой мусіць зрабіцца выключэннем? Калі такое раптам здарыцца, у якой страшнай сітуацыі я апынуся. Таму я вырашыў, што найбліжэйшыя некалькі дзён я заўсёды буду насіць футарал з сабой, каб ён увесь час быў у межах дасягальнасці. Прыняўшы гэтае рашэнне, я выклікаў кэб і разам з дыядэмай адправіўся дадому, у Стрытхэм. Я не мог спакойна ўздыхнуць, пакуль не падняўся да сябе і не замкнуў футарал у бюро, што стаіць у гардэробнай. А цяпер некалькі словаў пра маіх хатніх. Я хачу, містер Холмс, каб вы цалкам уяўлялі сітуацыю. Мой канюх і хлопчык-слуга начуюць у сябе, таму пакінем іх у баку. Ужо шмат гадаў у мяне служаць 3 пакаёўкі, чыя абсалютная надзейнасць вышэйшая за любыя падазрэнні.
Яшчэ адна служанка, Люсі Пар, паступіла да мяне ўсяго некалькі месяцаў таму. Аднак у яе цудоўная рэкамендацыя, і яна добра спраўляецца са сваёй працай. Люсі – прывабная дзяўчына, і ў яе шмат прыхільнікаў, якія часам бадзяюцца вакол майго дома. Гэта адзіны яе недахоп, і я ўпэўнены, што яна з усіх бакоў вельмі добры чалавек. Гэта што датычыць слуг. Сям'я ж у мяне зусім маленькая, і яе апісанне не зойме шмат часу. Я ўдавец і маю адзінага сына, якога завуць Артур. Ён мяне расчараваў. Містер Холмс вельмі расчараваў. Няма ніякіх сумневаў, што ў гэтым вінаваты я сам. Кажуць, я яго сапсаваў. Так яно, відаць, і ёсць. Калі памерла мая дарагая жонка, я зразумеў, што ён мае адзіная любоў. Калі з яго твару знікала ўсмешка, я не мог вытрымаць гэтага нават імгнення. Я ніколі ні ў чым яму не адмаўляў. Можа, калі б я быў больш строгі, для нас абодвух усё склалася лепш, але ж я так дзеля яго стараўся. Я, натуральна, хацеў, каб мой сын паспяхова прадоўжыў маю справу, але дзелавой жылкі ў ім не было. Ён вылучаўся свавольным і нястрымным характарам. Шчыра кажучы, вялікую суму грошай я б яму не даверыў. У юнацтве ён увайшоў у арыстакратычны клуб і неўзабаве, дзякуючы цудоўным манерам, блізка сышоўся з уладальнікамі вялікіх кашалькоў і нятанных звычак. Ён навучыўся зацята гуляць у карты і марнаваць грошы на скачках і быў вымушаны зноў і зноў звяртацца да мяне па грошы за кошт будучых кішэнных расходаў, бо мусіў выплаціць доўг гонару. Шмат разоў спрабаваў ён парваць з небяспечнай кампаніяй, але кожны раз пад уплывам свайго сябра, сэра Джорджа Барнвелла, зноў браўся за старое. Мяне, дарэчы, зусім не дзівіць, што такі чалавек, як сэр Джордж Барнвелл, мае на Артура моцны ўплыў. Сын часта прывадзіў яго дадому, і я сам ледзь знайшоў сілы супраціўляцца абаяльнасці яго манераў. Ён старэйшы за Артура, свецкі чалавек да мозгу касцей, адзін з тых, што ўсюды пабывалі і ўсяго пабачылі, бліскучы суразмоўца і да таго ж вонкава надзвычай прыгожы. Зрэшты, асэнсуваючы сваё ўражанне на свежую галаву, калі чары абаяльнасці сэра Барнвелла трохі слаблі, і прыгадваючы яго цынічныя словы і падгледжаныя мной позіркі, я зрабіў выснову, што давяраць гэтаму чалавеку нельга. Такое ў мяне склалася меркаванне, і яго з усёй сваёй жаночай інтуіцыяй падзяляла мая маленькая Мэры. Цяпер мне засталося апісаць толькі яе. Мэры, мая пляменніца. Калі 5 гадоў таму мой брат памёр і пакінуў яе адну, я ўзяў яе да сябе і даглядаў як родную дачку. У маім доме яна, як сонечны прамень, мілая, адданая, прыўкрасная і чароўная ахмістрыня і гаспадыня, такая пяшчотная і ціхмяная і клапатлівая, якой мусіць быць жанчына. Яна – мая правая рука. Не ведаю нават, што б я без яе рабіў. Толькі ў адным пытанні яна дзейнічае супраць маіх жаданняў. Ужо двойчы мой безнадзейна закаханы хлопчык рабіў ёй прапанову, і яна двойчы яму адмовіла. Мне здаецца, што яна адзіны чалавек, які можа вывесці яго на правільную дарогу, і што гэтая жаніцьба магла б усё змяніць. Але што тут зробіш? Цяпер ужо позна, цяпер ужо занадта позна. Вось, містер Холмс, вы і ведаеце людзей, якія жывуць пад маім дахам, а таму я магу працягваць сваю горкую гісторыю. Калі тым вечарам мы ў гасцёўні пілі пасля вячэры каву, я расказаў Артуру і Мэры пра падзеі дня і пра той, які скарб захоўваецца цяпер у нашым доме, апусціўшы толькі імя кліента. Я быў упэўнены, што Люсі Пар, якая толькі што прынесла каву, пакінула пакой, але што дзверы былі зачыненыя, прысягнуць не магу. Мэры і Артур вельмі зацікавіліся маім аповедам і захацелі зірнуць на знакамітую каштоўнасць, але я падумаў, што яе лепш не чапаць. Куды ты яе паклаў? Пацікавіўся Артур. У бюро. Спадзяюся, сёння ноччу наш дом не абрабуюць, сказаў ён. Я ж яго замкнуў. Ох, ды гэтае бюро адчыніцца любым старым ключом. У дзяцінстве я часта адмыкаў твой тайнік ключом ад буфета ў каморы. Гэта была яго звычайная манера весці размову, таму неўзабаве я выкінуў яго словы з галавы. Аднак тым вечарам ён правадзіў мяне да пакоя з вельмі змрочным тварам. «Слухай, тата, а ты можаш пазычыць мне 200 фунтаў?» – спытаў ён, апусціўшы вочы. «Не, не магу», – рэзка адказаў я. «У грашовых справах я быў з табой занадта шчодры. Ты заўсёды ставіўся да мяне па-добраму», – пагадзіўся ён. «Але мне да зарэзу патрэбныя гэтыя грошы, інакш я больш ніколі не змагу паказацца ў клубе». «Цудоўная перспектыва», – усклікнуў я. «Але ты ж не хочаш, каб мяне лічылі несумленным», – працягнуў ён. «Ганьбы я не вытрываю. Так ці іначай я павінны здабыць гэтую суму, і калі ты мне не дапаможаш, я буду вымушаны шукаць іншыя спосабы.
Я моцна раззлаваўся, бо за апошні месяц гэта была ўжо трэцяя просьба. «Ад мяне ты больш ні фартынга не атрымаеш», — ускрыкнуў я. Артур пакланіўся і без лішніх словаў пакінуў пакой. Калі ён сышоў, я адчыніў бюро, каб упэўніцца, што скарб у бяспецы, і зноў яго замкнуў. Потым абышоў увесь дом, правяраючы, ці ўсё ў парадку. Звычайна гэта абавязак мэры, але ў той вечар я вырашыў узяць яго на сябе. Спусціўшыся ўніз, я ўбачыў і саму мэры, якая акурат зачыняла ў гасцёўні бакавае акно. «Тата, хіба ты сёння вечарам дазваляў Люсі сыходзіць?» З устрывожаным выглядам спытала Яна. «Безумоўна, не. Яна толькі што зайшла ў дом праз чорны ход. Я не сумняюся, што ля бакавай брамы яна з кімсі сустракалася, а гэта не так ужо бяспечна і мусіць спыніцца. Пагавары з ёй заўтра ранкам, ці калі хочаш, я пагавару сам. Ты ўпэўненая, што ўсё зачыненае, упэўненая?» Я пацалаваў яе і вярнуўся ў спальню, дзе амаль тут жа заснуў. «Містер Холмс, я спрабую расказаць вам усё хоць ніяк звязанае са справай, але прашу вас задаваць дадатковыя пытанні, калі нешта раптам падасца не зусім зразумелым. Не хвалюйцеся, ваш аповед надзвычай дакладны. Цяпер я пераходжу да той часткі, пра якую толькі так і трэба расказваць. Сплю я не вельмі моцна, да таго ж дзённае напружанне зрабіла мой сон яшчэ горшым, чым звычайна. Гадзіны ў 2 ночы я прачнуўся ад дзіўных гукаў, якія сціхлі, перш чым я паспеў канчаткова прыйсці ў сябе. Але засталося ўражанне, што дзесьці ў доме вельмі акуратна зачынілі акно. Я ляжаў і напружана ўслухоўваўся ў цішыню. Раптам на мой жах у суседнім пакоі выразна пачуліся мяккія крокі. Дрыжучы ад страху, я выслізнуў з ложка і вызірнуў з-за дзвярэй у суседні пакой. «Артур!» – закрычаў я. «Ах ты нягоднік! Ах ты злодзей! Як ты насмеліўся ўзяць дыядэму?» Газавая лямпа стаяла гэтак жа, як я яе пакінуў, і ў цьмяным святле я ўбачыў свайго няшчаснага хлопчыка, адзетага толькі ў кашулю і нагавіцы, які трымаў у руках дыядэму. Здавалася, ён з уся эмоцый спрабуе яе зламаць альбо сагнуць. На мой крык ён выпусціў каштоўнасць з рук і павярнуўся ў мой бок, бледны як смерць. Я схапіў дыядэму і аглядзеў яе. Не хапала аднаго залатога элемента з 3 берыламі. «Ах ты паганец!» – раз'юшана крычаў я. «Ты зламаў яе, ты навекі зганьбаваў мяне. Дзе камень, які ты скраў? Скраў!» – пракрычаў ён у адказ. «Скраў, злодзей!» – рыкаў я, трасучы яго за плечы. «Гэтага не можа быць, знікнуць нічога не магло!» – здзівіўся ён. «І ўсё ж 3 камні зніклі. І ты ведаеш, дзе яны? Няўжо ты не толькі злодзей, але яшчэ і хлус? Думаеш, я не бачу, як ты спрабуеш адламаць другі кавалак? Я ўжо дастаткова ад цябе наслухаўся», – сказаў ён, «і больш ні дня тут не застануся. Пра гэтую справу ты ні слова ад мяне дачакаешся, калі ўжо вырашыў так мяне абражаць. Заўтра раніцай я пакіну дом і зажыву ўласным жыццём. З гэтага дому ты выйдзеш толькі разам з паліцыяй», – закрычаў я, ледзь не звар'яцеўшы ад гора і злосці. «Я дакапаюся да самай сутнасці. Ад мяне ты нічога не дазнаешся», – сказаў ён з нечуванай для яго жарсцю. «Калі хочаш выклікаць паліцыю, калі ласка, хай сабе шукаюць, колькі заманецца». Я крычаў так, што хутка ўвесь дом быў на нагах. Першай у пакой забегла мэры. Убачыўшы дыядэму і выраз твару Артура, яна ўсё зразумела і, ускрыкнуўшы, звалілася без прытомнасці. Я адправіў пакаёўку па паліцыю і адразу ж перадаў ім справу. Калі інспектар і канстэбль зайшлі ў дом, Артур, які стаяў, насупіўшыся і склаўшы на грудзях рукі, пацікавіўся, ці збіраюся я абвінаваціць яго ў крадзяжы. Я адказаў, што справа з прыватных перайшла ў грамадскія, бо вядзецца пра нацыянальную ўласнасць. Я вырашыў, што самы час перадаць яе ў рукі закону. «Не дай ім хаця б адразу мяне арыштаваць», – папрасіў Артур. «Для нас абодвух будзе лепш, калі я хвілін на 5 змагу пакінуць дом. Каб ты збег ці хаця б схаваў скрадзенае?» – спытаў я. Яшчэ глыбей усвядоміўшы ўвесь жах свайго становішча, я нагадваў сыну, што на карту пастаўлены не толькі мой гонар, але і гонар асобы, нашмат за мяне вышэйшай, і што вось-вось выбухне скандал, які скалане нацыю. Усяго гэтага можна пазбегнуць, калі толькі ён раскажа, дзе схаваныя 3 зніклыя камні. «Паглядзі ты ўрэшце фактам у твар», – маліў яго я. «Цябе злавілі на месцы злачынства і ніякае прызнанне віну агіднейшай не зробіць, але ў тваіх сілах яе выкупіць, сказаўшы, дзе знаходзяцца берылы і заслужыць такім чынам поўнае дараванне. Пакінь сваё дараванне тым, каму яно патрэбнае», – сказаў ён са з'едлівай усмешкай і адвярнуўся. Я зразумеў, што ён занадта абыякавы, каб пачуць мае аргументы. Засталося толькі адно выйсце.
Я паклікаў інспектара, каб той арыштаваў майго сына. Паліцыя абшукала не толькі яго самога, але і ўвесь яго пакой, а таксама рэшту дома, дзе магла быць схаваная каштоўнасць, але нічога не знайшла. Паскуднік гэты не сказаў нам ні слова, нягледзячы на ўгаворы і пагрозы. Ранкам яго адправілі ў турму, а я, прайшоўшы праз усе паліцэйскія фармальнасці, паспяшаўся сюды ў надзеі, што вы прыкладзяце ўсе свае здольнасці, каб разблытаць справу. Паліцыя адкрыта прызнае, што на сённяшні дзень яны больш нічога зрабіць не могуць. Я гатовы аплаціць любыя выдаткі. Я ўжо прапанаваў узнагароду 1000 фунтаў таму, хто знойдзе дыядэму. Божа, што мне цяпер рабіць? За адну ноч я страціў гонар, нацыянальны скарб і сына. Што мне цяпер рабіць? Ён схапіўся за галаву і пачаў гайдацца з боку ў бок, мармычучы сабе нешта пад нос, як дзіця, нездольнае выказаць сваё гора словамі. Некалькі хвілінаў Шэрлак Холмс маўчаў, нахмурыўшы бровы і ўтарапіўшыся ў камін. «Госці ў вас бываюць часта?» — урэшце спытаў ён. «Ды не хіба, што мой кампаньён з сям'ёй і зрэдку сябры Артура». Апошнім часам некалькі разоў зазіраў сэр Джордж Барнвелл. Болей, відаць, нікога. А вы самі дзе-небудзь бываеце. Толькі Артур. Мы з Мэры сядзім дома, нас візіты не цікавяць. Дзіўна чуць такое пра юную дзяўчыну. Яна чалавек спакойны, дарэчы, не такая ўжо яна і юная, ёй 24. З таго, што вы сказалі, я раблю выснову, што гісторыя моцна яе ўразіла. Проста жахліва, больш нават, чым мяне. Сумняваў наконт віны Артура ў вас няма? Якія могуць быць сумневы, калі я на ўласныя вочы бачыў у яго руках дыядэму? Я б гэта пераканаўчым доказам не назваў. Рэшта дыядэмы яшчэ ніяк пашкоджаная. Так, яна ўся пагнутая. А вы не думаеце, што ён спрабаваў яе выпрастаць? Божа мой, вы хачаце вярнуць нам з сынам надзею, але баюся, гэта будзе занадта складана. Што ён там увогуле рабіў? Чаго маўчыць, калі яго намеры былі нявінныя? Вы, безумоўна, маеце рацыю, але калі намеры ў яго былі злачынныя, чаму ён не пачаў маніць? Маўчанне хлопца, як на мяне, выключае абодва варыянты. У вашай справе засталося шмат незразумелага. Што паліцыя думае пра гук, які вас абудзіў? Яны мяркуюць, што я пачуў, як Артур зачыняе дзверы сваёй спальні. Ага, яно і зразумела. Чалавек збіраецца здзейсніць злачынства і з гэтай нагоды ляпае дзвярыма так, каб падняць увесь дом. А што яны тады кажуць пра знікненне камянёў? Яны дагэтуль абстукваюць сцэны і даследуюць мэблю, спадзяючыся знайсці прапажу. Пашукаць за межамі дома не спрабавалі? Ну, канечне. Яны падышлі да справы вельмі энергічна і ўжо старанна абшукалі сад. Што ж, дарагі мой сэр, сказаў Холмс, хіба вы не бачыце, што праблема тут нашмат глыбейшая, чым на першы погляд здаецца і вам, і паліцыі. Вы ўпэўненыя, што справа зусім простая, я ж сцвярджаю, што яна надзвычай складаная. Зірнем на яе вашымі вачыма. Вы думаеце, што Артур падняўся з ложка, моцна рызыкуючы, прабраўся ў ваш пакой, адчыніў бюро, дастаў дыядэму, з вялікай цяжкасцю адламаў ад яе кавалак, выйшаў кудысьці яшчэ, схаваў 3 з 39 камянёў, прычым так, што цяпер іх ніхто не можа знайсці. Потым з 36 астатнімі вярнуўся ў пакой, дзе яго з неймавернай лёгкасцю маглі выкрыць. Ну як, вельмі лагічная тэорыя? Але як тады вы гэта патлумачыце? З жэстам адчаю ўсклікнуў банкір. Калі яго намеры былі нявінныя, чаму ён нічога не гаворыць? Вось з гэтымі трэба разабрацца, адказаў Холмс. А таму цяпер, калі вы, містер Холдер, не супраць, мы адправімся ў Стрытхэм і прысвяцім гадзінку бліжэйшаму азнаямленню з дэталямі. Мой сябар настойваў, каб я яго суправаджаў, і тут нашыя жаданні супадалі. Пачутая гісторыя абудзіла ўва мне цікаўнасць і спачуванне. Я не мог не прызнаць, што віна Артура падавалася мне такой жа відавачнай, як і яго няшчаснаму бацьку, але я заўсёды давяраў меркаванню Холмса і верыў, што калі прапанаванае тлумачанне яго не задавальняе, надзею траціць рана. Пакуль мы ехалі на паўднёвую ўскраіну Лондана, ён не сказаў ні слова, а толькі сядзеў, глыбока занураны ў думкі, апусціўшы галаву і насунуўшы на вочы капялюш. Кліент наш, здавалася, трохі акрыяў. Перад ім бліснуў слабы прамень надзеі, і містер Холдер паспрабаваў нават завязаць са мной досыць бязладную размову пра свае банкаўскія клопаты. Кароткая паездка чыгункай і яшчэ карацейшая прагулка пехам прывяла нас неўзабаве да Фэрбэнка, сціплага жытла вялікага фінансіста. Фэрбэнк, масіўны квадратны будынак з белага каменю, стаяў ад вялікай дарогі трохі ў баку. Да цяжкай жалезнай брамы, якая заступіла нам дарогу,
вёў і пад'езд для экіпажаў з газонам, прысыпаным снегам. Справа мы заўважылі невялікую купу хмызаў, за якой праглядалася аточаная жывой агароджай вузкая сцяжынка да кухонных дзвярэй, відаць, чорны ўваход. Злева пачыналася дарожка, якая вяла да стайні. Сядзібе яна не належала і лічылася грамадскай уласнасцю, хаця ёй амаль ніхто не карыстаўся. Холмс пакінуў нас каля дзвярэй і марудна прагулюўся вакол дома, прайшоў міма фасада, потым сцяжынкай да чорнага ўвахода, а затым самай аддаленай часткай саду да стайнавай дарожкі. Адсутнічаў ён так доўга, што мы з містерам Холдерам адправіліся чакаць яго ў гасцёню, бліжэй да каміна. Мы моўчкі сядзелі ля агню, як раптам дзверы адчыніліся, і ў пакой увайшла маладая лэдзі. Росту яна была хутчэй сярэдняга, зграбная, з цёмнымі валасамі і вачыма, якія на фоне светлай скуры здаваліся яшчэ цямнейшымі. Не думаю, што калі-небудзь раней я сустракаў такі смяротна бледны жаночы твар. Вусны яе былі зусім бяскроўныя, затое вочы блішчэлі ад слёз. Калі яна бязгучна ўвайшла ў пакой, мяне ўразіла яе гора, якое пападалося яшчэ глыбейшым, чым ранішнія пакуты банкіра, і ўражвала яшчэ больш, бо перамагло відаць жанчыну з моцным характарам і безмернай вытрымкай. Незважаючы на мяне, яна адразу ж скіравалася да свайго дзядзькі і з мілай жаночай клапатлівасцю правяла рукой па яго валасах. «Тата, вы ж папрасілі, каб Артура вызвалілі?» — спытала яна. «Не, мая дзяўчынка, не. У гэтай справе трэба дакапаць да самай сутнасці. Але я ўпэўненая, што ён ні ў чым не вінаваты. Ты ж ведаеш, жанчыны гэта адчуваюць. Я веру, што нічога кепскага ён не зрабіў, і потым ты сам пашкадуеш, што так жорстка з ім абышоўся. Калі ён не вінаваты, чаму ж тады маўчыць? Хто ведае, можа, яго разлавалі твае падазрэнні. Як жа мне іх пазбавіцца, калі я на ўласныя бачу яго з дыядэмай у руках? Ох, ну ён мог дастаць яе, каб проста паглядзець. Павер мне на слова, ён ні ў чым не вінаваты. Нічога больш не кажы, і хай справа закрыецца. Як гэта жахліва, што наш дарагі Артур у турме. Я ніколі не дазволю закрыць гэтую справу, пакуль каштоўнасць не знойдзецца. Чуеш, Мэры, ніколі? Любоў да Артура засціць табе вочы, і ты забываеш, чым мне ўсё гэта пагражае. Нічога замоўчваць я не збіраюся і нават запрасіў джентльмена з Лондана, каб ён таксама ўзяўся за дэталёвае расследаванне. «Якога джентльмена? Гэтага?» — спытала яна, паварочваючыся да мяне. «Не яго сябра. Але той папрасіў пакінуць яго самага і цяпер аглядае сцяжынку, што вядзе да стайні. Сцяжынку, што вядзе да стайні». Яна падняла цёмныя бровы. «Што ён спадзяецца там знайсці? А вось відаць і ён. Я веру, сэр, што вы паспяхова даведзецца справядлівасць маіх словаў, бо я не сумняюся ў невінаватасці майго стрыечнага брата Артура. Я цалкам з вамі згодны і ўпэўнены, што змагу сваю рацыю даказаць», — пагадзіўся Холмс, вяртаючыся да дыван каля дзвярэй, каб абтрасці за будку снег. «Мяркую, я маю гонар гаварыць з міс Мэры Холдер. Магу я задаць вам адно-два пытанні?» «Прашу вас, сэр, задаваць колькі заўгодна, калі гэта дапаможа вам разабрацца з нашай жудаснай гісторыяй. Мінулай ноччу вы самі што-небудзь чулі? Нічога да таго моманту, пакуль дзядзька не закрычаў. Я пачула яго голас і спусцілася. Вечарам вы зачынялі ўсе вокны і дзверы. Яны былі надзейна замкнутыя? Канечне. Раніцай таксама ўсё было зачыненае? Так. У адной з вашых пакаёвак ёсць прыхільнік. Калі я не памыляюся, мінулым вечарам вы казалі дзядзьку, што Яна выходзіла з ім сустрэцца. Так, прычым менавіта яна падавала нам учора каву і магла падслухаць дзядзькаў аповед пра дыядэму. Зразумела. Думаецца, яна магла расказаць пра гэта свайму сябру, і яны разам задумалі крадзеж? Але які сэнс ва ўсіх гэтых вашых версіях? Нецярпліва ўсклікнуў банкір, калі я не раз казаў вам, што сам бачу Артура з дыядэмай у руках. Трошкі пачакайце, містер Холдер. Да гэтага мы яшчэ вернемся. Цяпер пра тую дзяўчыну, міс Холдер. Я правільна разумею, што вы бачылі, як яна праз кухню вяртаецца дадому. Усё правільна. Я пайшла правяраць, ці замкнёныя тыя дзверы на ноч, і ўбачыла, як яна праслізнула ў дом. Мужчыну па ўзмроку таксама заўважыла. Вы яго ведаеце? Безумоўна, гэта быў гандляр агародніны, які прыносіць нам зеляніну. Яго завуць Фрэнсіс Проспер. І стаяў ён злева ад дзвярэй, то бок нашмат далей ад сцяжынкі, чым трэба для таго, каб увайсці ў дом, удакладніў Холмс. Так, і ў яго была драўляная нага. У чорных выразных вачах юнай лэдзі прамільгнула нешта падобнае да страху. «Ды вы сапраўдны чарадзей!» — усклікнула яна. «Як вы даведаліся?» Яна ўсміхнулася.
але на худым энергічным твары Холмса усмешкі ў адказ не з'явілася. «Цяпер было б някепска падняцца наверх», – сказаў ён. «Магчыма, давядзецца яшчэ раз абысці вакол дома, але пакуль мы яшчэ тут, я, мабыць, зірну на вокны». Ён імкліва пералятаў ад акна да акна, прыпыніўшыся толькі каля аднаго ў гасцёўні, вялікага, якое выхадзіла на стайневую дарожку. Холмс адчыніў яго і вельмі уважліва аглядзеў падаконня з дапамогай вельмі моцнай лупы. «А цяпер наверх», – урэшце скамандаваў ён. Гардеробная банкіра выявілася сціпла мэбляваным пакойчыкам з шэрым дыванам, вялікім бюро і доўгім люстэркам. Холмс адразу падышоў да бюро і старанна аглядзеў замок. «Якім ключом яго адчынілі?» – спытаў мой сябар. «Тым самым, пра які ўспомніў мой сын, ад буфету каморы. Дзе ключ цяпер?» Вось ён ляжыць на туалетным століку. Шерлак Холмс узяў ключ і адамкнуў бюро. «Замок бесшумны», – сказаў ён. «Не дзіўна, што зладзей вас не абудзіў. У гэтым футарале, як я разумею, ляжыць дыядэма. Зараз мы на яе зірнем». Ён адчыніў футарал, дастаў адтуль дыядэму і паклаў на стол. Гэта быў шыкоўны ўзор ювелірнага мастацтва. Камянёў, прыгажэйшых за гэтыя 36, я яшчэ ніколі не бачыў. Адзін з зубцоў дыядэмы, дзе мусілі быць астатнія 3 берылы, быў адламаны. «Ну, містер Холдер», – сказаў Холмс, – «гэты зубец нагадвае той, які ў вас ганебна скралі. Магу я вас папрасіць таксама яго адламаць, божа барані», – жахам адхіснуўся банкір. «Тады я сам», – нечакана прамавіў Холмс і паспрабаваў адламаць зубец, але беспаспяхова. Трохі, здаецца, паддаўся, аднак баюся, што, нягледзячы на ўсю маю сілу, часу б спатрабілася нямала. Звычайны чалавек тут бы рады не даў. Але як вы думаеце, містер Холдер, што, калі б я яго ўсё ж адламаў? Безумоўна, вы пачулі б гук, падобны да пісталетнага стрэлу. Скажыце, няўжо такое магло адбыцца за некалькі ярдаў ад вашага ложка, а вы нічога і не пачулі? Не ведаю, што і сказаць. Для мяне ўсё гэта цёмны лес. Можа, мы здолеем трохі яго асвятліць. Што вы, міс Холдер, пра гэта думаеце? Мушу прызнацца, што падзяляю дзядзькаву разгубленасць. Калі вы ўбачылі сына, на ім былі чаравікі ці хатнія туфлі. Толькі нагавіцы і кашуля. Дзякуй. У расследаванні нам відавочна спадарожнічае неверагодная ўдача, і калі мы не даб'ёмся паспеху, то толькі праз нас саміх. Містер Холдер, з вашага дазволу я працягнуў пошукі вонкі. Выконваючы загад Холмса, мы засталіся дома, бо лішне, як ён сказаў, сляды толькі ўскладняць задачу. Гадзіну ці каля таго ён шчыраваў у садзе і ўрэшце вярнуўся, увесь у снезе і з яшчэ больш загадкавым выразам твару, чым звычайна. «Думаю, містер Холдер, я ўжо ўбачыў тут усё, што мог», – сказаў ён. «Каб працягнуць расследаванне, я мушу цяпер адправіцца дадому». «Але, містер Холмс, дзе ж гэтыя камені?» «Пакуль сказаць не магу». Банкір зноў заламаў рукі. «Я больш ніколі іх не ўбачу», – ускрыкнуў ён. «А што з маім сынам? Ёсць хоць нейкая надзея. Маё меркаванне пра яго не змянілася. Божа мой, дык што ж урэшце мінулай ноччу адбылося? Калі вы зможаце заўтра ранкам паміж 9 і 10 зазірнуць да мяне на Бейкер-стрыт, я буду рады трошкі вам гэтую справу праясніць. Як я разумею, вы даяце мне карт-бланш пры ўмове, што я верну камяні і не ставіце ніякіх абмежаваннях у сродках. Я гатовы аддаць усё, што маю, толькі б атрымаць гэтыя берылы назад. Цудоўна. А я тым часам падумаю над праблемай. Да пабакэння. Магчыма, да вечара мне давядзецца яшчэ раз сюды забегчы. Я разумеў, што ў думках майго кампаньёна ўжо выспела нейкая ідэя, але не меў нават цьмянага ўяўлення, да якіх высноваў ён дайшоў. На зваротным шляху я некалькі разаў паспрабаваў завязаць з ім размову, але ён кожны раз мякка пераходзіў на іншую тэму, пакуль я ўрэшце не адчаяўся і не кінуў спробы. Калі мы вярнуліся дадому, не было яшчэ і 3 гадзінаў. Холмс паспяшаўся ў свой пакой і праз некалькі хвілінаў спусціўся да мяне, апрануты як звычайны валацуга. У зношаным і зашмальцаваным паліто з паднятым каўнярам і чырвоным шалікам і ў старых чаравіках ён выглядаў як тыпавы прадстаўнік гэтага класу. «Думаю, гэта тое, што трэба», – прамавіў ён, разглядаючы сябе ў люстэрку над камінам. «Шкада толькі, што вы, отсан, не можаце да мяне далучыцца. Хутка я высветлю, правільны я ўзяў след ці проста ганюся за Фата Марганай. Праз некалькі гадзінаў спадзяюся вярнуцца». Ён дастаў з буфета кавалак ялавічыны, адрэзаў ад яго скрылек, паклаў паміж 2 лустамі хлеба і, засунуўшы гэтую няхітрую ежу ў кішэню, выправіўся на пошукі.
Я толькі дапіў гарбату, калі ён вярнуўся, у цудоўным, відаць, настроі, памахваючы нейкім старым штыблетам, які тут жа кінуў у кут і таксама наліў сабе гарбаты. Я тут проста праходзіў міма, патлумачыў ён. Зараз адпраўлюся далей. Куды? О, ажно на іншы канец Вест-Энда. Вярнуся, мабыць, не зусім хутка. Калі буду позна, не чакайце мяне і кладзіцеся спаць. А як поспехі? Ну, нічога так, пажаліцца не магу. За гэты час я паспеў яшчэ раз пабываць у Стрытхэме, але ў дом не заходзіў. Праблемка вельмі цікавая, і я ні за што не хачу яе ўпусціць. Аднак няма часу пляткарыць, трэба гэтую ганебную апранаху скінуць і вярнуць урэшце свой рэспектабельны выгляд. Павадзіны майго сябра сведчылі, што нагода ў сабой ганарыцца ў яго больш, чым можна было б меркаваць з яго словаў. Вочы Холмса блішчэлі, а на жаўтаватых шчоках з'явіўся нават нейкі намёк на румянец. Ён паспяшаўся наверх, і праз некалькі хвілінаў я пачуў, як ляснулі ўваходныя дзверы. Значыць, ён зноў выправіўся на сваё паспяховае дагэтуль паляванне. Я чакаў яго да паўночы, але Холмса не было і духу, таму я пайшоў у свой пакой. Адсутнічаць некалькі дзён і начэй, узяўшы гарачы след чарговага злачынцы, было для яго справай звычайнай, а таму позняя адсутнасць мяне зусім не здзівіла. Не ведаю, а якой гадзіне ён вярнуўся, аднак калі раніцай я спусціўся на сняданак, ён ужо сядзеў за сталом з кубкам кавы ў адной руцэ і газетай у другой, свежы і падцягнуты, як заўсёды. «Вы прабачыце мне тое, што я пачаў без вас, Вотсан», — сказаў ён. «Калі ўспомніце, што сёння нашаму кліенту прызначаны досыць ранні час. Ужо 10:00, заўважыў я. О, здаецца, я чую званок. Не здзіўлюся, калі гэта ён. Гэта і праўда быў наш знаёмец-фінансіст. Мяне ўразіла змена, якая адбылася з ім за ноч. Твар яго, дагэтуль буйны і шырокі, цяпер выцягнуўся і змарнеў, а валасы зрабіліся на цэлы тон бялейшымі. Сённяшняя яго стома і апатыя падаліся мне яшчэ жахлівейшымі, чым учорашняе шаленства. Я прапанаваў госцю фатэль, і ён цяжка ў яго паваліўся. «За якія грахі так сурова карае мяне неба?» – прастагнаў ён. «Толькі 2 дні таму я быў шчаслівым і багатым чалавекам без аніводнага ў свеце клопату. Цяпер жа мяне чакаюць доўгія, самотныя і поўныя ганьбы гады. Бяда адна не прыходзіць. Учора Мэры мяне пакінула». «Пакінула вас?» «Так. У сваім ложку я на сёння не начавала, пакой пусты, а на стале ў гасцёўні запіска. Учора вечарам я ў роспачы, але зусім не ў гневе сказаў, што калі б яна выйшла за майго хлопчыка замуж, цяпер з ім усё было б добра. Мабыць, з майго боку гэта было безразважна, бо менавіта тыя словы яна згадала ў пасланні. Эмпті. Дарагі дзядзька, мне здаецца, што я прынесла ў твой дом шмат турбот. Калі б я дзейнічала іначай, учорашняе няшчасце абышло б нас бокам. З такімі думкамі я ніколі больш не змагу быць пад тваім дахам шчаслівай. Думаю, мне трэба назаўсёды цябе пакінуць. Пра маю будучыню не хвалюйся, бо яна цалкам забяспечаная. Не спрабуй мяне адшукаць, бо праца гэтая будзе марнай і саслужыць мне кепскую службу. З любою да самай смерці, твая Мэры». «Містер Холмс, што яна хацела гэтым сказаць? Думаеце, задумала самазабойства?» «Не, нічога такога. Відаць, яна знайшла найлепшае выйце з сітуацыі. Містер Холдер, я магу прысягнуць, што хутка вашыя пакуты скончацца». «Ах, якія цудоўныя словы! Вы пра нешта дазналіся? Містер Холмс, вы да нічага дакапаліся. Скажыце, дзе цяпер камені? Як вы думаеце, 1000 фунтаў за камень? Цана не надта непад'ёмная. Я гатовы заплаціць нават 10. У гэтым няма неабходнасці. 3000 цалкам дастаткова. Мяркую, спатрабіцца таксама невялікая ўзнагарода. Чакавая кніжка пры вас. Вось пяро. Лепш за ўсё выпішаце на 4000. Агаломшаны банкір выпісаў патрэбны чэк. Холмс падышоў да стала, дастаў невялічкі залаты трохкутнік з 3 берыламі і кінуў на стол. Наш кліент ускрыкнуў ад радасці і схапіў каштоўнасць. «Вы вярнулі іх!» – ледзь не задыхаўся ён. «Я ўратаваны, уратаваны!» Радасці ён аддаваўся так жа гарача, як учора аддаваўся ад чаю. Знойдзеныя камні ён пяшчотна прыціскаў да грудзей. «Містер Холдер, вы павінныя вярнуць яшчэ адзін доўг», – сурова сказаў Шерлак Холмс. «Доўг?» Банкір схапіўся за пяро. «Назавіце суму, і я з радасцю яе аплачу. Мне вы больш нічога не павінныя, але вам трэба глыбока выбачыцца перад вашым высакародным сынам, які ў гэтай справе трымаўся так годна, што на месцы яго бацькі я не мог бы ім не ганарыцца. Дык іх узяў не Артур? Яшчэ учора я казаў вам, што не ён, і сёння гатовы паўтарыць. І вы мелі рацыю. Тады паспяшаемся да яго, каб паведаміць, што праўда раскрылася. Ён ужо ведае.
Я паразмаўляў з ім, калі ўсё высветліў, і, зразумеўшы, што ён нічога мне не скажа, сам усё яму расказаў. Ён пацвердзіў мае высновы і дадаў некалькі дробязяў, да якіх я яшчэ не зусім дакапаўся. Думаю, сённяшняя навіна развяжа яму язык. Малю вас, адкрыйце ўрэшце гэтую неверагодную таямніцу. Безумоўна, я гэта зраблю, больш затое раскажу, як я дабраўся да праўды. Але спачатку дазвольце сказаць нешта, што мне будзе цяжка сказаць, а вам пачуць. Вашая пляменніца Мэры згаварылася з сэрам Барнвелам, і яны збеглі разам. Мая Мэры, гэтага не можа быць. На жаль, гэта не толькі можа быць, але і ёсць. Ні вы, ні ваш сын не ведалі пра сапраўдную сутнасць чалавека, якога пусцілі ў сваё сямейнае кола. Гэта адзін з самых небяспечных у Англіі людзей. Страшэнны гулец і абсалютна безнадзейны нягоднік, чалавек без сумлення, без сэрца. Вашая пляменніца нічога пра такіх людзей не ведае. Калі ён нашэптваў ёй свае клятвы, як сотням іншых жанчын да яе, яна цэшылася думкай, што здолела заваяваць яго каханне. Адзін чорт ведае, чаго ён ёй нагаварыў, аднак урэшце яна зрабілася яго паслухмянай цацкай і ледзь не кожны вечар бегала да яго на спатканне. Я не магу, я не хачу гэта верыць. Твар банкіра пашарэў. А я раскажу вам, што мінулай ноччу адбылося ў вашым доме. Калі вашая пляменніца вырашыла, што вы пайшлі да сябе, яна праслізнула ўніз і праз акенца, што выходзіць на стайню, перагаварыла са сваім каханым. На снезе пад акном выразна бачныя яго сляды. Мэры расказала Барнвелу пра дыядэму. Навіна распаліла яго заганную прагу да золата, і ён прымусіў яе падпарадкавацца гэтаму жаданню. Не сумняюся, што яна вас любіць, але бываюць жанчыны, у сэрцы якіх любоў да мужчыны выціскае ўсе астатнія прыхільнасці, і думаю, што Мэры адна з іх. Ледзь паспела яна выслухаць яго план, як раптам убачыла, што вы спускаецеся ўніз, тут жа хуценька зачыніла акно і расказала вам пра аднаногага прыхільніка кагосьці з пакаёвак, што зрэшты было чыстай праўдай. Артур жа адразу пасля вашай размовы пайшоў у ложак, але з прычыны клубных даўгоў спаў вельмі дрэнна. У сярэдзіне ночы ён пачуў, як хтосьці мякка прайшоў міма яго пакоя, а таму падняўся і, вызірнуўшы вонкі, са здзіўленнем убачыў сваю стрыечную сястру, якая цішком крочыла па калідоры і раптам завярнула ў гардэроб. Збянтэжаны такой нечаканасцю, Артур нацягнуў нешта з адзення і стаіўся ў цэмры, каб паглядзець, чым усё скончыцца. Неўзабаве Мэры выйшла з пакоя, і ў святле калідорнай лямпы ваш сын убачыў, што яна нясе каштоўную дыядэму. Яна пачала спускацца ўніз, а Артур, дрыжучы ад страху, праслізнуў за гардзіну ля вашых дзвярэй, адкуль мог добра бачыць, што адбываецца ў гасцёўні. Ён убачыў, як Мэры крадком адчыніла акно, перадала дыядэму камусьці схаванаму ў змроку, а потым зачыніла яго і паспяшалася ў свой пакой, прабегшы зусім блізка ля месца, дзе хаваўся Артур. У справу была ўцягнутая Мэры, а таму ваш сын не мог наважыцца на хоць нейкі крок, бо тады б яго каханай пагражала страшэннае выкрыццё. Але як толькі яна знікла, ён зразумеў, якой знішчальнай бядай зробіцца для вас гэты крадзеж, і як важна, як мага хутчэй зусім разабрацца. З гэтай думкай ён, апрануты як і быў, басанож кінуўся ўніз, адчыніў акно, выскачыў у снег і сцяжынкай пабег да цёмнай фігуры, выхапленай з ночы месяцавым святлом. Сэр Джордж Барнвелл спрабаваў уцячы, але Артур яго злавіў, і паміж імі завязалася бойка. Ваш хлопец спрабаваў вырваць дыядэму з рук свайго суперніка, той жа трымаў яе як мог. У гэтым замяшанні Артур ударыў сэра Джорджа і трапіў таму ў вока. Раптам штосьці трэснула. Хлопец адчуў, што дыядэма ў яго руках. Тут жа пабег у дом, замкнуў акно, падняўся ваш пакой і толькі тады заўважыў, што ў байцы каштоўнасць пацярпела. Калі вы ўвайшлі ў пакой, Артур акурат спрабаваў яе выпрастаць. «Няўжо гэта магчыма?» – выдыхнуў банкір. Абражаючы сына ў той момант, калі ён верыў, што заслугувае самай цёплай вашай удзячнасці, вы вельмі моцна яго распалілі. Расказаць усю праўду, не здраджваючы той, што была яго заступніцтва не вартая, ён не мог. А таму ён па-рыцарску захаваў таямніцу. «Дык вось чаму яна ўскрыкнула і страціла прытомнасць, убачышы дыядэму», – выгукнуў містер Холдер. «О, божа мой! Якім сляпым дурнем я быў! А ён жа прасіў мяне дазволу выйсці з дому хаця б на 5 хвілін. Дарагі мой хлопчык хацеў пашукаць на месцы бою прапажу, як жорстка я яго недаацаніў. Калі я прыехаў да вас, працягваў Холмс, то адразу ж вельмі старанна агледзеўся, каб знайсці на снезе сляды, якія маглі б мне дапамагчы. Я помніў, што ападкаў з мінулага вечара не было,
а таму моцны мароз мусіў захаваць на снезе шмат цікавага. Я прайшоўся сцяжынкай да чорнага ўвахода, але ўсе адбіткі на ёй былі затаптаныя і нічога мне не далі. Аднак непадалёк ад кухонных дзвярэй я ўсё ж змог нешта расчытаць. Там жанчына размаўляла з мужчынам, і круглыя сляды ўказвалі, што ў яго драўляная нага. Магу нават сказаць, што іх размову нехта перарваў, бо жанчына хутка заскочыла ў дом. Пра гэта сведчыць адбітак наска, нашмат глыбейшы, чым след ад абцаса. Драўляная нага яшчэ трохі пачакала і таксама сышла прэч. У той момант я падумаў, што гэта мусілі быць пакаёка са сваім прыяцелем, пра якіх вы расказвалі, і пазней мая думка пацвярдзілася. Я абышоў увесь сад і не знайшоў нічога, апроч выпадковых адбіткаў, якія, відаць, належалі паліцыі. Аднак, калі я дабраўся да стайневай дарожкі, перада мной адкрылася доўгая і складаная гісторыя, напісаная на снезе. На дарожцы былі 2 лініі слядоў мужчыны ў ботах і яшчэ 2, пакінутыя, як я радасцю адзначыў, босымі нагамі. Успомніўшы вашыя словы, я адразу ж упэўніўся, што другая пара адбіткаў належыць вашаму сыну. Мужчына ў ботах спакойна праходжваўся туды і назад, уладальнік жа босых ног паспешліва бег, а ўлічваючы, што сляды другога ідуць па адбітках першага, сын ваш, несумненна, кагосьці пераслядаваў. Я пайшоў уздоўж гэтых лініяў і прасачыў іх да самага акна гасцёўні, пад якім боты ў чаканні вытапталі лесні ўвесь снег. Тады я прайшоў у адваротным кірунку і ярдаў праз 100 ці каля таго убачыў, што боты павярнуліся. У гэтым месцы снег быў вытаптаны так, нібы там адбылася бойка. Урэшце я знайшоў на снезе некалькі кропляў крыві, якія пацвярдзілі, што я не памыліўся. Потым боты кінуліся прэч, і чарговая плямка крыві паведаміла мне, што іх уласніка паранілі. Ён выбег на вялікую дарогу, снег на якой быў счышчаны, таму тут мая нітка абарвалася. Увайшоўшы ў дом, я, калі памятаеце, з дапамогай лупы аглядзеў падаконныя і рамы ў гасцёўні і адразу ж заўважыў, што праз акно хтосьці вылазіў. Заўважыў я таксама і абрысы адбітка, які застаўся там ад мокрай нагі. Тады ў мяне пачало вымалёўвацца ўяўленне пра тое, што магло адбыцца. Нейкі мужчына чакаў за акном, пакуль нехта з дому перадасць яму каштоўнасць. Ваш сын усё гэта падгледзеў і кінуўся за злодзеем у пагоню, пабіўся з ім, і, цягнучы дыядэму кожны на сябе, разам яны нанеслі ўпрыгожанню такую шкоду, якую паасобку ніхто б нанесці не мог. Артур са здабычай вярнуўся ў дом, але ў руках яго суперніка застаўся адламаны фрагмент. Да гэтага моманту ўсё было ясна. Цяпер перада мной устала пытанне, кім быў рабаўнік і хто вынес яму дыядэму. Я даўно трымаюся прынцыпу, паводле якога выключаю ўсё немагчымае, і тады застаецца толькі праўда, хай сабе і неверагодная. Я ведаў, што вы каштоўнасць вынесці не маглі, а таму гэта альбо мэры, альбо пакаёўка. Калі б гэта была пакаёўка, навошта вашаму сыну падстаўляцца пад абвінавачанне? Ніякіх разумных прычынаў гэтаму няма. А сваю стрыечную сястру ён кахае, што бліскуча тлумачыць, чаму ён заховаў таямніцу. А таямніца гэтая была для мэры ганебнай. Калі я ўспомніў, як вы ўбачылі яе ля акна і як яна страціла прытомнасць, убачыўшы дыядэму на месцы, мае падазрэнні перараслі ва ўпэўненасць. Кім тады мог быць яе суудзельнік? Відавочна, гэта яе каханак, бо што яшчэ, як не каханне, здольнае пераважыць любоў і ўдзячнасць, якія яна адчувала да вас. Я ведаю, што вы рэдка выязджаеце і што кола вашых сяброў вельмі абмежаванае, але сярод іх быў сэр Джордж Барнвелл. Я пра яго кепскую славу сярод жанчын чуў і раней. Менавіта ён мусіў стаяць у ботах пад акном і пасля забраць каштоўнасць. Ён мог цэшыцца надзеяй, што нават калі Артур яго ўбачыць, то будзе маўчаць, каб не скампраметаваць сям'ю. Ну а цяпер ваш уласны здаровы сэнс падкажа, што я рабіў далей. Пад выглядам бадзягі я зазірнуў у дом сэра Джорджа, там пазнаёміўся з яго лёкаем, даведаўся, што мінулай ноччу гаспадар параніў галаву і ўрэшце за 6 шылінгаў здабыў пару яго старых чаравікаў. Разам з імі я скіраваўся ў Стрытхэм і высветліў, што яны ідэальна супадаюць са слядамі. «Учора вечарам я бачу на сцяжынцы кепска апранутага валацугу», — сказаў містер Холдер. «Усё правільна, гэта быў я. Я зразумеў, што злодзей у маіх руках, а таму вярнуўся дадому і пераапрануўся. Цяпер я мусіў заняцца вельмі далікатнай справай, бо ведаў, што суду і скандалу трэба пазбегнуць, а такі спрытны нягоднік абавязкова скарыстаецца тым, што рукі ў нас звязаныя. Я ўвайшоў у яго дом, сэр Джордж быў у сябе. Спачатку ён, безумоўна, ўсё адмаўляў.
Калі я падрабязна яму ўсё апісаў, ён пачаў мне пагражаць і схапіў са сцяны цяжкую дубінку. Аднак я быў падрыхтаваны і таму, перш чым ён паспеў ударыць, прыставіў да яго скроні пісталет. Ён адразу ж зрабіўся лагаднейшы, і я сказаў, што мы гатовыя выкупіць камені за 1000 фунтаў кожны. Тут на яго твары з'явіліся першыя прыкметы маркоты. «Чорт вас падзяры!» – вылаяўся ён. «Я ўжо аддаў усе ўстры за 600 фунтаў». Паабяцаўшы крымінальную справу супраць яго не пачынаць, я выпытаў у сэра Джорджа адрас скупшчыка, аправіўся да яго і пасля доўгіх спрэчак вярнуў камені па 1000 фунтаў за штуку. Потым зазірнуў да вашага сына, паведаміў яму, што ўсё ў парадку, і ў выніку каля 2 гадзінаў начы дабраўся да свайго ложка пасля цяжкага працоўнага дня. Дня, які ўратаваў Англію ад вялікага публічнага скандалу. «Падымаючыся», – сказаў банкір. «Я не магу знайсці слова для падзякі, сэр, але вы ўпэўніцеся, што няўдзячным мяне не назавеш. Вашыя здольнасці перавышаюць усё, што я пра іх чуў. А цяпер я мушу бегчы да майго дарагога хлопчыка і выбачыцца перад ім за свае падазрэнні. Што да беднай Мэры, то яна ўразіла мяне да глыбіні душы. Баюся, нават вы не зможаце цяпер яе знайсці». «Думаю, мы можам не сумнявацца», – адказаў Холмс, «што яна цяпер там, дзе сэр Джордж Барнвелл. Няма сумневаў і ў тым, што якімі б ні былі яе грахі, хутка яе чакае больш, чым дастатковае пакаранне». Пераклала Ганна Янкута. «Лясныя букі. Чалавек, які любіць мастацтва дзеля мастацтва», адзначыў аднойчы Шэрлак Холмс, адкідваючы ў бок аркуш Daily Telegraph з абвесткамі, часта атрымлівае найбольшую асалоду ад самых нязначных і сціплых яго праяваў. Мне прыемна бачыць, Вотсан, што вы так браўхапілі гэтую ісціну і ў сваіх нататках пра нашыя расследаванні, якія вы ласкава ведзеце, і ў якіх, мушу прызнаць, рэчаіснасць часам прыхарошаная. Аддаяцца перавагу не нашым шматлікім «causes célèbres» і гучным злачынствам, а гісторыям даволі банальным, якія, аднак, даюць нямала магчымасцяў выкарыстаць мае адмысловыя метады дэдукцыі і лагічнага сінтэзу. «І ўсё ж», – сказаў я з усмешкай, «цалкам устрымацца ад сенсацыйных тэмаў, ад якіх вы так мяне адгаворваеце, я не магу». «Магчыма, вашая памылка ў тым», – прадоўжыў Холмс, беручы шчіпцамі вугль і раскурваючы доўгую вішнёвую люльку, што замяняла яму гліняную ў тыя гадзіны, калі ён быў схільны хутчэй да размоваў, чым да развагаў, што ў кожны свой апавед вы спрабуеце дадаць жыцця і фарбаў, замест таго, каб абмежавацца сухім пералікам прычын і выснаваў, адзінага, што насамрэч мае значэнне. Мне здаецца, што вашыя справы я апісваю па справядлівасці. Халаднавата адказаў я, бо мяне зачепіла ганарлівасць майго сябра. Даволі важная, як я ўжо неаднаразова заўважаў, рыса яго выбітнага характару. Тут няма ніякага эгаізму ці славалюбства, прамавіў ён, адказваючы, як звычайна, хутчэй на мае думкі, чым на словы. Калі я і прашу справядліва апісваць маё мастацтва, то гэта не мае ніякага дачынення да мяне прыватна, бо мастацтва вышэйшае за мяне. Злачынствы здараюцца часта. Логіка сустракаецца рэдка. Вось чаму вам трэба засярадзіцца на логіцы, а не на злачынстве. Вы ж сур'ёзны курс лекцыяў звялі да ўзроўню зборніка казачак. Быў халодны ранак ранняй вясны. Мы толькі што скончылі снедаць і сядзелі ля вясёлага каміна ў сваім старым пакоі на Бейкер-стрыт. Густы туман клубіўся паміж двума шэрагамі змрочных дамоў, і ў гэтай цяжкай жоўтай смузе цьмянымі бясформеннымі плямамі вымалёваліся вокны насупраць. Нашая газоўка кідала на белы абрус блікі, і яе святло адбівалася ў парцалянавым пасудзе і металічным начынні. Са стала пакуль яшчэ не прыбралі. Усю раніцу Шэрлак Холмс маўчаў, заглыбіўшыся ў калонку з абвесткамі, аднак урэшце махнуў на свае пошукі рукой і не ў найлепшым настроі ўзяўся разбіраць мае літаратурныя паралелі. У той жа час, прадоўжыў ён пасля паўзы, папкакаўшы доўгай люлькай і ўдосталь наглядзеўшыся на агонь, ніякай схільнасці да сенсацыйнасці я ў вас не бачу. Бо важкую частку справаў, якімі вы так ласкава зацікавіліся, у юрыдычным сэнсе ўвогуле нельга назваць злачынствамі. Нязначная гісторыя, калі я паспрабаваў дапамагчы каралю Багеміі, дзіўны выпадак з міс Мэры Сазерленд, праблема, звязаная з чалавекам з выкручанай губой, загадка высакароднага кавалера. Усе гэтыя справы зусім не трапляюць пад юрысдыкцыю закону. Але я баюся, што, пазбягаючы сацыяў, вы цалкам замкнуліся на банальным. У выніку ўсё можа падацца банальным, адгукнуўся я. Але самі метады здаюцца мне арыгінальнымі і цікавымі.
мой дарагі сябра, якая справа публіцы вялікай і няўважлівай, што наўрад ці адрозніць ткача па зубах ці наборшчыка па левым вялікім пальцы да найтанчэйшых адцэнняў аналізу і дэдукцыі. Да таго ж, калі вы і пішаце банальнасці, не мне вас асуджаць, бо дні вялікіх расследаванняў засталіся ў мінулым. Чалавек, ці прынамсі злачынца, страціў усю сваю вынаходлівасць і самабытнасць. Што да маёй сціплай практыкі, то я, відаць, паціху ператвараюся ў спецыяліста па пошуку згубленых алоўкаў і кансультанта для юных паннаў з пансіёну. Мабыць, на самае дно я ўжо апусціўся. Пра гэта сведчыць і ліст, які прыйшоў сёння ранкам. Зірніце. З гэтымі словамі ён кінуў мне скамечаны ліст, адпраўлены ўчора вечарам з плошчы Монтегю. Дарагі містер Холмс, мне вельмі хацелася параіцца з вамі адносна прапанаванага мне месца гувернанткі. Калі вам зручна, я прыйду заўтра а палове 11:00. З павагай, Ваялет Хантер. Вы ведаеце гэтую маладую лэдзі? Пацікавіўся я. Не. Цяпер акурат палова 11:00. А вось і званок. Не сумняюся, што гэта Яна. Справа можа аказацца цікавейшай, чым вы думаеце. Памятаеце выпадак з блакітным карбункулам, які спачатку здаваўся нейкай зглуздзіцай, але хутка ператварыўся ў паўнавартаснае расследаванне. Так можа атрымацца і цяпер. Што ж, спадзяюся, хутка мы пра ўсё даведаемся, бо вось і нашая госця. На гэтых словах дзверы адчыніліся, і ў пакой зайшла маладая лэдзі. Апранутая яна была проста, але акуратна, у яе быў жывы прывабны твар, увесь у рабацінні, як перапеліная яйка, і рашучая пастава жанчыны, што сама прабівае сабе дарогу ў жыцці. «Думаю, вы даруеце мне, што я вас патурбавала», — сказала Яна, калі мой сябра падняўся з ёй павітацца, бо са мной адбылася адна вельмі дзіўная штука, і ў мяне няма ні бацькаў, ні хоць якіх родзічаў, каб параіцца з імі на гэты конт. Я падумала, што вы ласкава пагодзіцеся мне дапамагчы. Прашу вас прысесці, міс Хантер. Буду рады дапамагчы вам чым змагу. Я заўважыў, што Холмса прыемна ўразіла яе манера трымацца і гаварыць. Дапытліва паглядзеўшы на госцю, ён прыкрыў вочы і звеў пальцы, падрыхтаваўшыся слухаць. 5 гадоў я працавала гувернанткай у сям'і палкоўніка Спенса Манро, сказала дзяўчына, але 2 месяцы таму палкоўнік атрымаў прызначэнне ў Новую Шатландыю, у Галіфакс, і забраў туды дзяцей. Застаўшыся без працы, я дала аб'яву і сама пачала шукаць у газетах вакансіі, але беспаспяхова. Неўзабаве мае зберажанні пачалі заканчвацца, і я ўжо не ведала, што і рабіць. У Вест-Эндзе ёсць адно добра вядомае агенцтва па найме гувернантак Веставэй, і раз на тыдзень я зазірала туды паглядзець, ці не падвярнулася што спрыяльнае. Веставэй – гэта прозвішча гаспадара агенцтва, але насамрэч там усім кіруе міс Стопер. Яна сядзіць у сваім прыватным кабінеціку, а жанчыны, якія шукаюць працу, чакаюць у прыёмным пакоі. Міс Стопер па чарзе выклікае іх у кабінет, глядзіць у свае грозбухі і прапануе вакансіі, калі яны ёсць. Калі я прыйшла туды на мінулым тыдні, мяне, як заўсёды, запрасілі ў кабінет, але міс Стопер была там не адна. Побач з ёй сядзеў надзвычайны мужчына з шырокай усмешкай і цяжкім падбароддзем, якое вісела некалькімі складкамі, і уважліва разглядаў прэтэндэнтак. Калі я ўвайшла, ён ледзь не падскочыў на крэсле і тут жа павярнуўся да міс Стопер. «Падыходзіць», — сказаў ён. «Нічога лепшага і быць не можа. Цудоўна, цудоўна». Ён выглядаў вельмі захопленым і радасна паціраў рукі. Ён падаўся мне такім добразычлівым, што на яго было прыемна глядзець. «Вы шукаеце працу, міс?» — спытаў ён. «Так, сэр. Гувернанткі». «Так, сэр. Колькі вы хочаце атрымліваць? Палкоўнік Спенс Манро плаціў мне 4 фунты ў месяц. Нічога сабе, жабрацкі заробак, проста жабрацкі», — закрычаў ён, размахваючы тоўстымі рукамі, нібыта чалавек апанаваны кіпучай жарсцю. «Як можна прапанаваць гэтую жалю вартую суму лэдзі, што вылучаецца такой прывабнасцю і такімі талентамі?» «Мае таленты, сэр, могуць аказацца меншымі, чым вы сабе ўявілі», — адказала я. «Трошкі французскай, трошкі нямецкай, музыка і маляванне». «Нічога сабе», — закрычаў ён, «але ўсё гэта не мае значэння. Пытанне ў тым, ці ўмееце вы трымацца як сапраўдная лэдзі. Гэта калі казаць каратка. Калі не ўмееце, то вы не здолееце выхаваць дзіця, якое адзін дзень можа адыграць значную ролю ў гісторыі нашай краіны. Але калі ўмееце, то як любы джентльмен можа дазволіць сабе прапанаваць вам суму меншую за трохзначную. У мяне, мадам, вы для пачатку будзеце атрымліваць 100 фунтаў у год. Думаю, містер Холмс, выяўляецца, якой неверагоднай падалася мне жанчыне, якая адчайна шукала працу, гэтая прапанова.
Убачыўшы на маім твары недаверлівы выраз, джентльмен адкрыў партманет і дастаў адтуль банкноту. «А яшчэ я трымаюся звычкі», – сказаў ён, усміхаючыся мне найпрыязнейшай усмешкай, так што яго вочы ператварыліся ў дзве бліскучыя шчылінкі сярод белых складак твару. Плаціць юным лэзі наперад палову іх заробку, каб яны маглі пакрыць дробныя падарожныя выдаткі і абнавіць гардэроб. Тады мне падалося, што ніколі раней я не сустракала такога абаяльнага і ўважлівага чалавека. Я ўжо была вінная грошы гандляру, і аванс быў бы вельмі дарэчы. І ўсё ж у гэтай справе было нешта ненатуральнае, нешта такое, што прымусіла мяне задаць яшчэ некалькі пытанняў, перш чым звязаць сябе словам. «Дазвольце спытаць, дзе вы жывяце, сэр», – сказала я, – «у Хэмпшыры. Чароўная сельская мясцовасць. Маёнтак ляснай букі за 5 міляў ад Інчэстера, вельмі прыёмныя мясціны, мая дарагая лэдзі і проста цудоўны старасвецкі дом. Як наконт абавязкаў, сэр? Мне б хацелася ведаць, што давядзецца рабіць. Адно дзіця, адзін чароўны маленькі жэўжык, якому акурат спаўнілася 6. Бачылі б вы, як ён б'е тараканаў хатнім пантофлем. Шмяк, шмяк. І міргнуць не паспееш, а ён ужо справіўся з 3. Джентльмен адкінуўся на крэсле і засмяяўся так, што вочы яго зноў ператварыліся ў шчылінкі. Характар дзіцячых забаваў мяне трохі напалохаў, але бацька рагатаў так, што я падумала, ён жартуе. Значыць, маім адзіным абавязкам будзе клапаціцца пра дзіця? Удакладніла я. Не толькі клапаціцца, мая дарагая лэзі, не толькі клапаціцца, усклікнуў ён. Думаю, вы і самі ўжо здагадаліся, што яшчэ адным вашым абавязкам будзе выконваць дробныя даручэнні маёй жонкі, калі яны, зразумела, не пададуцца вам недарэчнымі. З гэтым жа складанасцяў не будзе, праўда? Я буду радая чым-ці вам дапамагчы. Вось і добры клад, што да сукенкі. Мы ўсе там, ведаеце, трошкі дзівакі, так дзівакі, але з добрым сэрцам. Калі мы папросім надзець сукенку, якую мы вам дамо, вы ж не будзеце супраць нашага такога капрызіку. Праўда ж? «Ды не», – адказала я канчаткова збентажаная. «Сесці тут, сесці там, вас жа такія просьбы не пакрыўдзяць. Не? Альбо перад прыездам падстрыгчы валасы». Я не магла паверыць сваім вушам. «Магчыма, вы заўважылі, містер Холмс, што мае густыя валасы маюць своеасаблівае каштанавае адценне. Гэты колер вельмі шануецца людзьмі з мастацкім густам. Я не збіралася так бязглузда імі ахвяраваць. Баюся, гэта немагчыма», – сказала я. Яго маленькія вочы прагна на мяне паглядзелі, і я заўважыла, што па яго твары прабег цень. «Баюся, гэта неабходна», – прамовіў ён. «Такая ўжо маленькая прыхамаць маёй жонкі, а з прыхамацямі жанчын, як вы, мадам, ведаеце, і самі трэба лічыцца. Стрыгчы валасы вы, значыць, не хочаце?» «Не, сэр, я сапраўды не магу», – рашуча адказала я. «Ну што ж, значыць, справа вырашаная». «Вельмі шкада, бо ва ўсім астатнім вы цалкам нам падыходзіце. У такім выпадку, міс Стопер, мне давядзецца пазнаёміцца з яшчэ некалькімі вашымі маладымі лэдзі». Увесь гэты час міс Стопер моўчкі займалася сваімі паперамі, але цяпер яна зірнула на мяне з такім раздражненнем, што я адразу зразумела. Мая адмова пазбавіла яе вельмі прыстойнай узнагароды. «Вы, мабыць, хочаце застацца ў нашых спісах?» – пацікавілася яна. «Калі гэта магчыма, міс Стопер. Як на мяне, у гэтым няма ніякага сэнсу. Вы толькі што адмовіліся ад найлепшай прапановы, якую вам маглі зрабіць», – рэзка прамовіла яна. «Няўжо вы думаеце, што мы напружымся і знойдзем вам яшчэ адну такую вакансію? Усяго найлепшага, міс Хантер». Яна пазваніла ў званочак, і хлопчык вывеў мяне з кабінета. Што ж, містер Холмс, калі я вярнулася дадому, у маім буфеце было амаль пуста, а на стале ляжала 2 ці 3 рахункі. Я пачала пытаць сябе, а ці не зрабіла я вялікай памылкі. Гэтыя людзі з дзіўнымі капрызамі хочуць, каб я выконвала нейкія незвычайныя даручэнні, але за сваю дзівакаватасць яны гатовыя плаціць. У Англіі не так ужо шмат гувернантак, якія атрымліваюць 100 фунтаў у год. Да таго ж, якая мне карысць з валасоў, некаторым кароткая стрыжка нават пасуе, можа, будзе пасаваць і мне. На наступны дзень я ўжо думала, што сапраўды памылілася, а яшчэ праз дзень упэўнілася ў гэтым канчаткова. Я ўжо збіралася, перасіліўшы сваю гордасць, вярнуцца ў агенцтва і запытацца, ці адкрытая яшчэ вакансія. Як раптам мне прынеслі пасланне ад самога гэтага джентльмена. Я ўзяла ліст і зараз я яго вам зачытаю. «Лясныя букі, побач з Інчэстерам. Дарагая міс Хантер. Міс Стопер ласкава пагадзілася даць мне ваш адрас, і я пішу вам з дому, каб удакладніць, ці не перадумалі вы.
Мая жонка вельмі хоча, каб вы прыехалі, бо па маіх апісаннях вы ёй вельмі спадабаліся. Мы збіраемся плаціць вам 30 фунтаў за квартал, то бок 120 фунтаў на год, каб узнагародзіць за дробныя нязручнасці, якія могуць прынесці вам нашыя дзівацтвы. Зрэшты, не такія ўжо яны і цяжкія. Мая жонка аддае перавагу колеру электрык і хацела б, каб ранкамі вы насілі дома сукенку менавіта гэтага адцення. Аднак выдаткоўваць на яе грошы вам не трэба. У нас засталася сукенка нашай дарагой дачкі Эліс, якая цяпер у Філадельфіі, думаю, яна акурат на вас. Маю надзею, што просьба сысці там, дзе мы вам скажам, ці выканаць яшчэ якое даручэнне, таксама не моцна вас напружыць. Што да вашых валасаў, то мне іх, безумоўна, вельмі шкада. Падчас нашай кароткай размовы я адзначыў іх незвычайную прыгажасць, але баюся змяніць сваю умову я не магу і спадзяюся толькі, што павышэнне заробку трошкі прымірыць вас з гэтай стратай. Абавязкі, звязаныя з доглядам дзіцяці, пра якое я казаў, зусім не складаныя. Чакаем вас з нецярпеннем. Напішыце мне, якім цягніком вы прыедзеце, я сустрэну вас з экіпажам у Інчестэры. Шчыра ваш, Джефра Рукасл. Вось такі ліст я атрымала, містер Холмс, і ўжо вырашыла прапанову прыняць. І ўсё ж перад тым, як зрабіць апошні крок, мне хацелася б з вамі параіцца. Калі вы ўжо вырашылі, міс Хантер, значыць і казаць няма пра што, усміхнуўся Холмс. І вы не параіце мне адмовіцца. Прызнаю, гэта не тое месца, на якім я б хацеў бачыць сваю сястру. Што гэта значыць, містер Холмс? Нічога сказаць не магу, мне не хапае інфармацыі. Можа, у вас самой ёсць нейкія думкі. Як на мяне, тлумачэнне тут можа быць толькі адно. Містер Рукасл, відаць, вельмі добры, мяккі чалавек. А вось яго жонка, мабыць, вар'ятка, і ён хоча захаваць гэта ў таямніцы, баючыся, што яе ўпякуць у вар'ятню. Таму і ўсяляк патурае яе капрызам, каб не дапусціць прыпадку. Тлумачэнне сапраўды магчымае, можа нават найбольш верагоднае. У любым выпадку, гэта не найлепшае месца працы для маладой лэдзі. Але грошы, містер Холмс, грошы. Плата, безумоўна, шчодрая, занадта шчодрая, я б сказаў. Гэта мяне і трывожыць. Навошта плаціць 120 фунтаў у год, калі хапіла б і 40? Значыць, для гэтага ёсць важкая прычына. Я падумала, што калі расказаць вам пра ўсе акалічнасці справы, вы лепш ва ўсім разбірацеся пасля, калі раптам мне спатрэбіцца вашая дапамога. Мне будзе спакайней, калі я буду ўпэўненая ў вашай падтрымцы. Вы можаце на яе разлічваць. Магу вас запэўніць, што гэтая дробная праблемка можа аказацца самай цікавай з тых, што трапіліся мне за апошнія некалькі месяцаў. Ва ўсім гэтым я бачу нешта надзвычай нестандартнае. Калі раптам вы пачняце нешта падазраваць ці трапіце ў небяспеку. Небяспеку? Думаеце, гэта можа быць небяспечным? Калі б я мог гэта ведаць, ніякай небяспекі не было б. З сур'ёзным выглядам пахітаў галавой Холмс. Але што б ні здарылася, высылайце мне тэлеграму ў любы час дня ці ночі, і я прыеду на дапамогу. Гэтага мне дастаткова. Яна імкліва паднялася з крэсла, і трывога з яе твару знікла. Цяпер я паеду ў Хэмпшыр з лёгкім сэрцам. Зараз жа адкажу містеру Рукаслу, вечарам падстрыгу свае бедныя валасы і заўтра выеду ў Інчестэр. Падзякаваўшы Холмсу і пажадаўшы нам добрага дня, яна паспяшалася вонкі. «Што ж», — сказаў я, калі яе рашучыя і хуткія крокі на лесвіцы сціхлі, яна здаецца чалавекам, які здольны пра сябе паклапаціцца. «І ёй давядзецца гэта зрабіць», — сур'ёзна сказаў Холмса. «Думаю, я не памылюся, калі скажу, што неўзабаве мы атрымаем ад яе тэлеграму. І прадказанне майго сябра, як заўсёды, збылося вельмі хутка. Прайшло 2 тыдні, за якія я неаднаразова вяртаўся думкамі да нашай госці і разважаў над дзіўнымі лабірынтамі лёсу, у якіх заблукала гэтая самотная лэдзі. Надзвычайны заробак, дзіўныя ўмовы, лёгкія абавязкі, ва ўсім гэтым было нешта ненатуральнае. Прыхамаць гэта ці таемны план. А працадаўца, філантроп ён ці нягоднік. Усё гэта было вышэйшым за маё разуменне. Што да Холмса, дык ён падоўгу паўгадзіны ці гадзіну сядзеў з нахмуранымі бровамі і безуважным выразам твару, але калі я пра нешта яго пытаў, толькі махаў рукой. «Мне патрэбная інфармацыя, больш інфармацыі», — нецярпліва выгуквае ён. «Я не магу рабіць цэглу без гліны». І ўсё ж справа яго не адпускала, і ён увесь час мармытаў сабе пад нос, што ніякая яго сястра ніколі б такой прапановы не прыняла. Тэлеграма, якую мы ўрэшце атрымалі, прыйшла позна вечарам, калі я ўжо збіраўся ісці спаць, а Холмс заглыбіўся ў адно са сваіх начных хімічных даследаванняў, якім ён так цікавіўся.
Не раз бывала, што я пакідаў яго вечарам у кампаніі рэторты і прабіркі, а спусціўшыся ранкам на снеданак, бачыў, што зночы нічога не змянілася. Холмс ускрыў жоўты канверт і, прабегшыся вачыма па лістце, кінуў яго мне. «Паглядзіце расклад цягніку ў Брэдшоў», – сказаў ён і вярнуўся да сваіх хімічных студыяў. Цыдулка была кароткай і катэгарычнай. «Прашу прыехаць у інчэстэрскі гатэль «Чорны лебедзь» заўтра апудні. Калі ласка, не ведаю, што рабіць, Хантер». «Едзеце са мной?» – спытаў Холмс, на імгненне адарваўшыся ад даследу. «Ахвотна. Што ў нас з раскладам?» «Ёсць цягнік а палове 10-й», – сказаў я, зазіраючы ў даведнік. «У Інчэстэр ён прыбывае а палове 12-й. Цудоўна. Тады я, мабыць, адкладу свой аналіз ацэтону. Ранкам нам спатрабяцца ўсе нашыя сілы». У 11 гадзінаў наступнага дня мы ўжо ехалі ў старадаўнюю сталіцу Англіі. Усю дарогу Холмс не вылазіў з ранішніх газет, але як толькі мы ўехалі ў Хэмпшыр, тут жа іх выкінуў і пачаў любавацца краявідамі. Быў чароўны весновы дзень, і па бледна-блакітным небе з захаду на ўсход плылі белыя пушыстыя аблачынкі. Ярка свяціла сонца, паветра, аднак бадзёрыла прахалодай, даючы чалавеку новыя сілы. Навакал, да самых пагор Колдэршата, сярод зусім маладой яшчэ лістоты праглядаліся маленькія чырвоныя і шэрыя дахі фермерскіх маёнткаў. «Якая свежая прыгажасць!» – усклікнуў я зусім запалам чалавека, які толькі што вырваўся з туману Бэйкер-стрыт. Але Холмс панура пахітаў галавой. «Ведаеце, Отсан», – прамавіў ён, «адно з пракляццяў майго мозгу ў тым, што я ўспрымаю навакольны свет толькі ў святле сваіх вузкіх зацікаўленняў. Гледзячы на гэтыя раскіданыя дамкі, вы захапляецеся іх прыгажасцю. Я ж думаю пра іх адасобленасць і пра злачынства, якое можа застацца без пакарання, калі яго здзейсніць у гэтых мясцінах». «Божа ўсёмагутны», – усклікнуў я, «якое злачынства на гэтых мілых старэнькіх фермах? Яны заўсёды выклікаюць у мяне жах. Я веру ў Отсан, прычым вера мая грунтуецца на досведзе, што ў такіх прыязных і сімпатычных вёсачках здзяйсняецца больш вусцішных злачынстваў, чым у найбяднейшых і найагіднейшых завулках Лондана. Але гэта ж відавочна. У горадзе з чым не справіцца закон, з тым разбярэцца грамадскае меркаванне. Нават у самым гнюсным катуху плач пабітага дзіцяці ці гукі п'янай бойкі будуць кімсьці пачутыя і выклічуць абурэнне суседзяў, ды і да правасуддзя там так блізка, што першая ж скарга пацягне за сабой судовы разбор. Ад злачынства да лавы падсудных усяго адзін крок. А цяпер зірніце на гэтыя самотныя дамкі, кожны з якіх аточаны полем. Тут жывуць збольшага бедныя і цёмныя людзі, якія ў законах амаль не разбіраюцца. Падумайце, колькі тут можа хавацца д'ябальскай жорсткасці і заганы, колькі ўсяго можа дзеяцца з году ў год і ніякіх сведак. Калі б нашая кліентка ехала працаваць у Інчэстэр, я б за яе не хваляваўся. Але 5 міляў ад горада – гэта ўжо небяспека. І ўсё ж, відаць, пагроза навісла не над ёй самой. Гэта зразумела. Калі яна можа прыехаць у Інчэстэр на сустрэчу, значыць, можа і збегчы. Менавіта, яе свабода неабмежаваная. У чым тады рэч? Няўжо ў вас няма ніякіх тлумачэнняў? Я магу прыдумаць для вас 7 розных тлумачэнняў, кожнае з якіх будзе ўлічваць усе вядомыя нам факты. Але якое з іх правільнае, мы даведаемся толькі тады, калі атрымаем свежую інфармацыю, якая несумненна нас ужо чакае. А вось і вежа сабора, значыць, хутка мы дазнаемся, што міс Хантер хоча нам сказаць. «Чорны лебедзь» аказаўся добра вядомым у горадзе гатэлем на Хай-стрыт непадалёк ад вакзала. Маладая лэдзі ўжо чакала нас. Яна сядзела ў гасцёўні, а на стале стаяў абед. «Як я радая, што вы прыехалі», – амаль урачыста сказала яна. «Я вельмі вам удзячная, бо сапраўды не ведаю, што мне рабіць. Мне так патрэбная вашая парада. Прашу вас, раскажыце, што здарылася. Зараз раскажу, бо мне трэба спяшацца. Я абяцала містэру Рукаслу вярнуцца да 3. Ён дазволіў мне сёння выбрацца ў горад, хаця я не сказала навошта». «Тады расказвайце ўсё па чарзе», – сказаў Холмс, выцягнуўшы свае доўгія худыя ногі да каміна і падрыхтаваўшыся слухаць. «Найперш я мушу сказаць, што ў цэлым нічога кепскага я ад містера і місіс Рукасл яшчэ не бачыла. Думаю, дзеля справядлівасці вы павінныя гэта ведаць. Але я не магу іх зразумець, і таму мне трошкі не па сабе. Чаго не можаце зразумець? Чаму яны так павадзяцца? Але ўсё па парадку. Калі я сюды прыехала, містер Рукас сустрэў мяне на вакзале з экіпажам і прывёз у свой маёнтак. Мясціны там і праўда прыёмныя, аднак сам дом зусім непрыгожы.
Гэта вялікі квадратны будынак, пабелены вапнай, але ўвесь у трэшчынах і плямах ад вільгаці і кепскага надвор'я. З 3 бакаў дом аточаны садам. З 4 ж да самай дарогі на Саутхэмптан, што ярдаў за 100 ад ганка, спускаецца луг. Гэты луг належыць гаспадарам лясных букаў, лясы ж навакал адносяцца да ўладанняў лорда Саутэртана. Перад самым уваходам у дом расце некалькі лясных букаў, якія далі назву маёнтку. На станцыі мяне сустрэў мой гаспадар, які быў, як заўсёды, вельмі прыязны. Тым жа вечарам ён пазнаёміў мяне са сваёй жонкай і сынам. Мы з вамі не адгадалі, містер Холмс, калі тады ў вашай кватэры на Бейкер-стрыт падумалі, што місіс Рукасл вар'ятка. Яна аказалася бледнай маўклівай жанчынай, нашмат маладзейшай за свайго мужа. Думаю, ёй не больш за 30, тым часам, як яму ніяк не менш за 45. З іх размовы я зразумела, што яны ажаніліся 7 гадоў таму, што на той момант ён быў удаўцом, і што яго адзінае дзіця ад першага шлюбу, дачка, жыве цяпер у Філадельфіі. Потым містер Рукасл у прыватнай размове паведаміў мне, што яна з'ехала праз невытлумачальную агіду да мачахі. Я падлічыла, што яго дачце мусіць быць не менш за 20, і цудоўна зразумела яе рашэнне. Наўрад ці ёй было ўтульна побач з такой маладой бацькавай жонкай. Характар місіс Рукасл падаўся мне такім жа невыразным, як і яе аблічча. Яна не зрабіла на мяне ні прыёмнага, ні непрыёмнага ўражання. Суцэльная блякласць. Я адразу ж заўважыла, што яна горача любіць мужа і сына. Позірк яе светла-шэрых вачэй увесь час пераходзіў з аднаго на другога, заўважаючы найдрабнейшае іх жаданне, каб па магчымасці яго апярэдзіць. Містер Рукасл таксама ставіўся да яе з нейкай сваёй грубавата, дабрадушнай, шумнай цэплынёй. У цэлым яны здаліся мне шчаслівай парай, і ўсё ж у яе гэтай жанчыны была нейкая таемная скруха. Часцякам здавалася, што яна дарэшты сышла ў свае думкі, і тады на яе твары з'яўляўся сумны выраз. Не раз я заспявала яе ў слязах. Мне здаецца, што прычына яе суму кепскі нораў дзіцяці, бо ніколі раней я не сустракала такога сапсаванага і такога злоснага маленькага стварэння. Для свайго зросту ён малы, але ў яго несувымерна вялікая галава. Хлопчык увесь час альбо шалее ад жорсткіх прыступаў ярасці, альбо сумуе і маркоціцца. Адзіная яго забава — рабіць балюча любой істоце, слабейшай за яго, і ён вялікі вынаходнік у выдумлянні новых спосабаў лавіць мышэй, птушак і насякомых. Але пра яго, мабыць, хопіць містер Холмс, бо з маёй гісторыяй ён не звязаны. «Мне патрэбныя ўсе дэталі», — запярэчыў мой сябар, якімі б нязначнымі яны вам не здаваліся. «Паспрабую не прапусціць нічога важнага. Што мне адразу ў гэтым доме вельмі не спадабалася, дык гэта выгляд і паводзіны слуг. У Рукаслаў іх толькі двое — муж і жонка. Толер, так завуць слугу, грубы і нязграбны чалавек з сівымі валасамі і бакенбардамі, ад якога ўвесь час патыхае спіртным. Двойчы, з таго часу, як я пачала працаваць, ён напіваўся да п'яна, але містер Рукасл на гэта, здаецца, не зважае. Жонка Толера — высокая моцная жанчына з вечнай незадавольнасцю на твары, такая ж маўклівая, як місіс Рукасл, але нашмат менш прыязная. Надзвычайна прыемная пара, але я, на шчасце, большую частку часу праводжу ў дзіцячым пакоі ці побач з ім, у сябе, так што выхадзіць са свайго закутка мне амаль не даводзіцца. Першыя 2 дні майго жыцця ў лясных буках прайшлі спакойна. На 3-й ж дзень, адразу пасля сняданку, місіс Рукасл паднялася і нешта прашаптала свайму мужу. «Так», — сказаў ён, паварочваючыся да мяне, «мы вельмі вам абавязаныя, міс Хантер, за тое, што вы прынялі пад увагу нашыя капрызы і падстрыглі валасы. Мушу вас упэўніць, што гэта ніякім чынам не адбілася на вашай прывабнасці, а зараз мы паглядзім, ці пасуе вам колер электрык. У сваім пакоі на ложку вы знойдзеце сукенку, і мы будзем абавязаныя вам яшчэ больш, калі вы ласкава паходзіцеся яе цяпер надзець». Сукенка, якую я знайшла ў сваім пакоі, была своеасаблівага сіняга адцення, пашытая з выключна добрай войны, але відавочна ўжо ношаная. Ляжала яна ідэальна, нібыта меркі былі знятыя з мяне. Убачыўшы мяне, містер і місіс Рукасл выказалі сваё захапленне, але яно падалося мне трошкі перабольшаным. Мы знаходзіліся ў гасцёўні, вельмі доўгім пакоі, што цягнуўся ўздоўж усяго фасада дома, з 3 вялікімі да падлогі вокнамі. Каля цэнтральнага акна спінкай да шыбы стаяла крэсла. Туды мяне і пасадзілі, і містер Рукасл пачаў праходжвацца па пакоі, расказваючы самыя забаўныя гісторыі, якія мне толькі даводзілася чуць.
Вы нават не уяўляеце, як гэта было смешна, і я смяялася да ўпаду. Місіс Рукасл жа, відаць, ніякага пачуцця гумару не мае, бо яна ні разу нават не усміхнулася, а толькі сядзела з сумным і трывожным тварам, склаўшы на каленях рукі. Недзе праз гадзіну містер Рукасл раптам успомніў, што яго чакаюць справы, і дазволіў мне пераапрануцца і пайсці да Эдварда ў дзіцячы пакой. Праз 2 дні гэтая сцэна пры такіх самых абставінах паўтарылася. Я зноў надзела сукенку, зноў сядзела ля акна і зноў ад душы смяялася з забаўных гісторыяў, якіх мой гаспадар ведаў безліч і якія ўмеў непаўторна расказваць. Потым ён даў мне нейкі раман у жоўтай вакладцы і, пасунуўшы крэсла трошкі ў бок, каб мой цень не падаў на старонку, папрасіў пачытаць яму ў голас. Я чытала хвілін 10, пачаўшы з сярэдзіны нейкай часткі, пакуль ён раптам не спыніў мяне пасярод сказа і не адправіў пераапранацца. Думаю, вы уяўляеце, містер Холмс, як мне захацелася ведаць, што значыць увесь гэты дзівачны спектакль. Я заўважыла, што яны пільна сачаць за тым, каб я сядзела спінай да акна. Таму мне ўвесь час хацелася паглядзець, што ж там дзеецца. Спачатку гэта здавалася немагчымым, аднак хутка я прыдумала спосаб. Маё ручное люстэрка акурат пабілася, і мне ў галаву прыйшла шчаслівая думка схаваць адзін з аскепкаў у насоўцы. Наступным разам, пасля чарговага надзвычай смешнага жарту, я са смехам паднесла насоўку да вачэй і, трошкі пастараўшыся, змагла ўбачыць, што адбываецца за маёй спінай. Шчыра кажучы, я расчаравалася. Там нічога не было. Прынамсі, так мне падалося на першы погляд. Прыглядзеўшыся, я, аднак, заўважыла чалавека, які стаяў на саутгемптанскай дарозе. Гэта быў нізенькі барадач у шэрым касцюме, які, здавалася, глядзеў у мой бок. Дарога гэтая вельмі шумная, там заўсёды шмат людзей, але гэты чалавек стаяў, абапёршыся на агароджу, што аддзяляла гасцінец ад нашага поля, і ўважліва нешта разглядаў. Я апусціла насоўку, зірнула на місіс Рукасл і зразумела, што тая важліва за мной сочыць. Яна нічога не сказала, але я ўпэўненая, што яна заўважыла і люстэрка і мае спробы разгледзець чалавека за акном. Яна тут жа паднялася. «Джефра», — сказала яна, — «нейкі нахабнік стаіць на дарозе і не зводзіць вачэй з міс Хантер». «Міс Хантер, можа, гэта ваш сябар?» — пацікавіўся яе муж. «Не, знаёмых у мяне тут няма». «Што за нахабства? Не маглі б вы павярнуцца і памахаць яму, каб сышо, думаеце не звяртаць на яго ўвагі? Не, а то інакш ён увесь час будзе тут бадзяцца. Павярніцеся, калі ласка, і памахайце, вось так». Я так і зрабіла, і ў той самы момант місіс Рукасл апусціла штору. Усё гэта адбылося тыдзень таму, і з таго часу ля акна я не сядзела, сіняй сукенкі не надзявала і таго чалавека на дарозе не бачыла. «Прашу вас, працягвайце», — прамовіў Холмс. «Вашая гісторыя надзвычай цікавая. Баюся, яна падасца вам даволі бязладнай. Магчыма, паміж здарэннямі, пра якія я расказваю, няма ніякай асаблівай сувязі. У першы дзень пасля прыезду ў лясныя букі містер Рукасл паказаў мне маленькі флігель ля кухонных дзвярэй. Калі мы падышлі да яго, адтуль пачуўся бразгат ланцуга. Унутры нібыта знаходзілася вялікая жывёліна. «Зірніце сюды», — прамовіў містер Рукасл, паказваючы на шчылінку паміж 2 дошкамі. «Ну, хіба ён не прыгажун?» Я зазірнула ўсярэдзіну і ўбачыла цьмяны сілуэт і вочы, што гарэлі ў цемры. «Не пужайцеся», — сказаў гаспадар, смяючыся з майго спалоху. «Гэта ўсяго толькі Карла, мой мастыф. Я называю яго сваім, але насамрэч ён падпускае да сябе толькі старога Толера, які раз на дзень яго корміць, прычым не вельмі сытна, а таму сабачка з вялікім энтузіязмам ставіцца да ўсяго, што рухаецца. Кожнага вечару Толер яго выпускае, і барані Божа таго, хто ўломіцца на нашу тэрыторыю і трапіцца яму. Вельмі вас прашу ні пры якіх умовах не выхадзіць ноччу з дому, бо тады вас нішто не ўратуе». Папераджанне было не лішнім, бо на 3-ю ноч я гадзіны ў 2 выпадкова вызірнула з акна сваёй спальні. Была прыўкрасная месяцавая ноч, і лужок перад домам серабрыўся. Было светла амаль як удзень. Я стаяла, захопленая мірнай прыгажасцю гэтай карціны, як раптам заўважыла ў цені букаў няўлоўны рух. Потым на лужок выйшла нейкая істота, і я зразумела, што гэта вялізны рудавата-карычневы дог, памерам не меншы за цяля, з адвіслым падгрудкам, чорнай мордай і масіўнымі сківіцамі. Ён марудна прайшоў праз лужок і неўзабаве знік у цэні з іншага боку.
З'яўленне гэтага вартаўніка напалохала мяне так, як не напалохаў бы, відаць, ніякі рабаўнік. Зараз я яшчэ пра адзін дзіўны выпадак раскажу. Як вы ведаеце, я ў Лондане падстрыгла валасы і схавала касу на дне дарожнага куфра. Аднаго вечару, паклаўшы хлопчыка спаць, я пачала вывучаць у сваім пакоі мэблю і раскладаць уласныя рэчы. У пакоі стаіць старая камода, дзве верхнія шуфляды, якой аказаліся пустымі, а ніжняя замкнёнай. Я пачала складваць у пустыя шуфляды бялізну, аднак месца не хапіла, і я, зразумела, раззлавалася, што трэцяя шуфляда зачыненая. Тут мне прыйшло ў галаву, што зачыненая яна выпадкова, і тады я паспрабавала адамкнуць яе сваёй звязкай ключоў. Першы ж ключ цудоўна падышоў, і я выцягнула шуфляду. У ёй ляжала толькі адна рэч, і я ўпэўненая, што вы ніколі не здагадаецеся, якая. Там была моя каса. Я дастала яе і разглядзела. Той самы колер, тая самая густата. І ўсё ж гэта было немагчыма. Як мае валасы маглі апынуцца ў замкнёнай шуфлядзе? Дрыготкімі рукамі я адчыніла свой куфар, выцягнула з яго ўсе рэчы і знайшла на дне свае валасы. Я паклала дзве касы побач, і, можаце мне паверыць, яны аказаліся абсалютна аднолькавымі. Хіба гэта не дзіўна? Зусім збянтэжаная, я не ведала, што і думаць, а таму проста паклала касу назад у камоду і рукаслам пра сваю знаходку нічога не сказала, бо адчувала, што зрабіла нядобра, адамкнуўшы зачыненую шуфляду. Вы, мабыць, заўважылі, містер Холмс, што я ад прыроды вельмі ўважлівая. Хутка я добра ўяўляла планіроўку ўсяго дома. Адно яго крыло выглядала як нежылое. Дзверы, што вялі туды, знаходзіліся насупраць дзвярэй у пакоі Толераў і былі на замку. Аднак аднойчы, падымаючыся па лесвіцы, я ўбачыла містера Рукасла, які выхадзіў з тых дзвярэй з ключом у руках і выглядаў зусім не так, як заўсёды. Гэта быў не той бадзёры джентльмен, да якога я прызвычаілася. Шчокі яго пачырванелі, бровы былі гнеўна нахмураныя, а на скронях ад ярасці набухлі вены. Ён зачыніў дзверы і праляцеў міма мяне, не сказаўшы ні слова і нават на мяне не зірнуўшы. Усё гэта абудзіла маю цікаўнасць, а таму, калі я выправілася ў сад на шпацыр са сваім выхаванцам, то пайшла ў той бок, адкуль добра бачныя вокны гэтай часткі дома. Іх было 4 у адным шэрагу, 3 проста брудныя, а 4 застаўленая аканіцамі. Там, відаць, ніхто не жыў. Пакуль я прагульвалася туды-сюды, час ад часу пазіраючы ў бок закінутага крыла, да мяне выйшаў містер Рукасл, такі ж весёлы і жыццярадасны, як заўсёды. «Спадзяюся, вы не палічылі мяне занадта грубым, мая дарагая лэдзі», — звярнуўся ён да мяне. Калі я праскочыў міма, нічога вам не сказаўшы, я быў так заняты сваімі справамі. Я запэўніла яго, што зусім не пакрыўдзілася. «Дарэчы», — прамавіла я, — «у вас там, здаецца, некалькі пустых пакояў. Адно з вокнаў нават застаўленае аканіцамі. Было заўважна, што мая заўвага яго здзівіла і нават трошкі напалахала. Я цікаўлюся фатаграфіяй», — адказаў ён, «а таму абсталяваў зверху цёмны пакой. Але ж якая вы назіральная, хто б мог падумаць?» «Ну, праўда, хто б мог падумаць?» Адказ прагучаў у жартаўлівым тоне, але ў вачах містера Рукасла не было і ценю жартаўлівасці. Там былі падазронасць і трывога, але жартаўлівасці не было. «Што ж, містер Холмс, з таго моманту, як я даведалася, што ў гэтых пакоях нешта ад мяне хаваецца, я загарэлася жаданнем туды трапіць. Гэта не была чыстая цікаўнасць, хаця, зразумела, без яе не абышлося. Гэта было хутчэй пачуццё абавязку. Мне здавалася, што, трапіўшы туды, я зраблю нешта добрае. Часам кажуць, што ў жанчын абвостраная інтуіцыя, мажліва, менавіта яна мяне туды і цягнула. Але як бы там ні было, я мусіла туды трапіць і старанна шукала магчымасці зазірнуць за забароненыя дзверы. Магчымасць з'явілася толькі учора. Мушу сказаць вам, што ў пустыя пакоі апроч містера Рукасла заходзілі таксама толеры, а аднойчы я ўбачыла, як слуга цягне праз дзверы вялізны чорны мяшок. Апошнімі днямі ён моцна п'е, а ўчора вечарам дык увогуле быў зусім п'яны, і калі я паднялася наверх, то ўбачыла, што ў дзвярах тырчыць ключ. Не было сумневу, што слуга яго проста забыў. Містер і місіс Рукасл з сынам былі ўнізе. Цудоўны шанец. Я асцярожна павярнула ў замку ключ, адамкнула дзверы і праслізнула ўсярэдзіну. Перада мной быў невялікі калідор з голымі сцэнамі і падлогай, які ў канцы паварочваў направа. За рогам я ўбачыла шэраг з 3 дзвярэй. Першая і трэцяя былі адчыненыя і вялі ў пустыя пакоі, пыльныя і безрадасныя. У першым было 2 вокны, у другім — 1. Такое бруднае, што вечаровае святло ў пакой амаль не трапляла.
Сярэднія дзверы былі зачыненыя і закладзеныя шырокай папярэчнай ад жалезнага ложка, адзін канец якой быў прымацаваны вісячым замком да кальца ў сцяне, а другі надзейна прывязаны вяроўкай. Выглядала, што дзверы зачыненыя як мае быць, а ключа побач не было. Забарыкадаваны ўваход добра стасаваўся за каніцамі, аднак я заўважыла святло, што папрабівалася праз шчылінку ўнізе, значыць, унутры не цёмна. Відаць, святло трапляе туды з люка, які вядзе наверх. Пакуль я стаяла ў калідоры, разглядаючы злавесныя дзверы і думаючы пра таямніцу, якая за імі хаваецца, у пакоі раптам пачуліся крокі, а па тонкай палосцы святла, што прабівалася з-пад дзвярэй, прабег цень. Тут мяне ахапіў невытлумачальны шалёны жах, містер Холмс. Напружаныя нервы не вытрымалі, я павярнулася і пабегла. Так, нібыта нейкая вусцішная рука спрабавала схапіць мяне ззаду за прыпал. Я пранеслася па калідоры, праскочыла ў дзверы і аказалася ў абдоймах містера Рукасла, які чакаў мяне вонкі. «Значыць, гэта былі вы», — з усмешкай сказаў ён. Я так і падумаў, калі ўбачыў, што дзверы адчыненыя. Як жа я спужалася, ледзь магла аддыхацца я. «Мая дарагая ледзі, вы не ўяўляеце, як гэты голас супакойваў і суцяшаў. Мая дарагая юная ледзі, што вас так напалохала?» Аднак голас яго падаўся мне ажно занадта добрым. Ён перастараўся. Я была напагатове. «Я па дурасці забрыла ў нежылае крыло», — адказала я. «Але там так пуста і злавесна і такое цьмянае асвятленне, што я спалахалася і збегла. Ох, якая ж там вусцішная цішыня! І гэта ўсё?» — спытаў ён, пранізліва гледзячы на мяне. «А што яшчэ?» — удакладніла я. «Як вы думаеце, чаму я замкнуў гэтыя дзверы на ключ? Нават не ўяўляю. А для таго, каб там не снудаліся тыя, каму там няма чаго рабіць. Зразумела?» Ён усё яшчэ вельмі прыязна ўсміхаўся. «Паверце, калі б я толькі ведала. Што ж, цяпер вы ведаеце. І калі вы яшчэ хоць раз ступіце на парог, тут яго усмешка на адно імкненне ператварылася ў шалёны ашчэр, нібыта на мяне зірнуў д'ябал. Я кіну вас свайму мастыфу». Я так спалохалася, што не помню нават, як на гэта адрэагавала. Хутчэй за ўсё кінулася ад яго ў свой пакой. Помню толькі, як ляжала на ложку, дрыжучы ўсім цэлам. Тады і падумала пра вас, містер Холмс. Жыць тут далей без нейкай парады я не магу. Мяне палохае гэты дом, яго гаспадар і гаспадыня, слугі і нават дзіця. Я баюся іх усіх. Мне здавалася, што варта толькі вас выклікаць, і ўсё будзе ў парадку. Я, канечне, магла збегчы, але мая цікаўнасць была не слабейшай за страх. Урэшце, я вырашыла паслаць вам тэлеграму. Надзеўшы паліто і капялюш, я паспяшалася на пошту, да якой каля паловы мілі, і вярнулася адтуль з нашмат спакайнейшым сэрцам. Падыходзячы да дзвярэй, я з жахам падумала, ці не спусцілі яны сабаку, але пасля ўспомніла, што Толер сёння напіўся да непрытомнасці, а без яго справіцца з пачварай ніхто не можа. Я паспяхава праслізнула ў дом і паўначы не магла заснуць, радуючыся, што хутка вас убачу. Ранкам я без праблемаў атрымала дазвол з'ездзіць у Інчэстер, але ў 3 гадзіны мне трэба вярнуцца дадому, бо містер і місіс Рукасл едуць у госці і ўвесь вечар будуць адсутнічаць. Таму мне трэба прыглядзець за дзіцам. Вось, такія прыгоды са мной здарыліся, містер Холмс, і я буду радая, калі вы патлумачыце, што ўсё гэта значыць, і перш за ўсё, параіце, што мне рабіць. Мы з Холмсам слухалі гэтую надзвычайную гісторыю як зачараваныя. Мой сябар падняўся і, паклаўшы рукі ў кішэні, пачаў мераць крокамі пакоі з выразам глыбокай засяроджанасці на твары. «Толер усё яшчэ п'яны?» – спытаў ён. «Так, я чула, як яго жонка сказала місіс Рукасл, што нічога не можа з ім зрабіць». «Гэта добра. Рукасл, значыць, сёння вечарам не будзе?» «Не будзе. У доме ёсць склеп на добрым моцным замку?» «Так, вінны склеп. У гэтай гісторыі, міс Хантер, вы паказалі сябе вельмі смелым і разумным чалавекам. Ці здольныя вы на яшчэ адзін мужны ўчынак? Я б не пытаў, калі б не лічыў вас выключнай жанчынай. Я паспрабую. Што мне трэба зрабіць? У 7 гадзінаў мы з сябрам прыедзем у лясныя букі. Да гэтага часу Рукаслы ўжо з'едуць, а Толер, спадзяюся, будзе ўсё яшчэ непрытомны. Застаецца місіс Толер, якая зможа падняць трывогу. Калі ў вас атрымаецца адправіць яе з якім-небудзь даручэннем у склеп і потым яе там зачыніць, вы моцна нам дапаможаце. З гэтым я спраўлюся». «Цудоўна. Тады мы прыгледзімся да гэтай справы ўважлівей. Зразумела, тут ёсць толькі адно прымальнае тлумачэнне. Вас прывезлі сюды сыграць ролю чалавека, які насамрэч увязнены ў тым пакоі. Гэта відавочна.
Што да асобы вязня, дык я не сумняюся, што гэта дачка гаспадара міс Эліс Рукасл, якая, калі я правільна помню, нібыта з'ехала ў Амерыку. Няма сумняваў, што вас выбралі, бо вы падобная да яе ростам, фігурай і колерам валасоў. Магчыма, праз хваробу ёй падстрыглі валасы, таму давялося ахвяраваць і вашымі. На яе касу вы, відаць, натрапілі выпадкова. На дарозе вы бачылі кагосьці з яе сябраў, можа, нават жаніха. Убачыўшы падобную да Эліс Рукасл дзяўчыну, якая носіць яе сукенку, весела смяецца і нават махае яму, каб ён сышоў, ён упэўніўся, што міс Рукасл шчаслівая і што ён ёй не патрэбны. Сабаку на ноч выпускаюць, каб перашкодзіць яму з вамі сустрэцца. Да гэтага моманту ўсё зразумела. Самая вялікая праблема ў гэтай справе – кепскія павадзіны дзіцяці. Але пры чым тут яно? – усклікнуў я. Дарагі мой отсан, вы як медык мусілі сутыкацца з тым, што па павадзінах бацькоў няцяжка прадказаць паводзіны іх дзяцей. Няма сумневу, што гэтае правіла дзейнічае і ў адваротным кірунку. Мне не раз даводзілася даследаваць нораў бацькоў, назіраючы за іх дзецьмі. У нашым выпадку хлопчык падаецца ненатуральна жорсткім. Жорсткасць вабіць яго сама па сабе, і ад каго б ён не атрымаў яе ў спадчыну, ад жыццяра даснага бацькі, як я падазраю, ці ад маці, яна ў любым разе тоіць небяспеку для бядачкі, якая аказалася ў іх уладзе. «Вы маеце рацыю, містер Холмс», – усклікнула нашая кліентка. «Цяпер мне прыгадваюцца тысячы драбніцаў, якія пацвярджаюць вашую думку. Нельга губляць ні хвіліны, трэба ратаваць гэтае няшчаснае стварэнне. Варта быць асцярожнымі, бо наш праціўнік – чалавек вельмі хітры. Да вечара мы нічога зрабіць не можам. Усім мы будзем у вас і хутка з гэтай таямніцай разбярэмся». Мы стрымалі слова, і роўна ўсім прыбылі ў лясныя букі, пакінуўшы двухколку ля прыдарожнай карчмы. Маёнтак мы пазналі адразу дзякуючы купе дрэваў, цёмнае лісце якіх блішчэла ў святле вечаровага сонца, як адпаліраваны метал, нават калі б на парозе не стаяла з усмешкай на твары міс Хантер. «Справіліся?» – спытаў Холмс. Аднекуль знізу пачуўся рэзкі грукат. «Гэта місіс Толер у склепе», – адказала нашая кліентка. «Яе муж храпе на кухонным дыванку. Вось ключы такія ж, як у містера Рукасла. Вы цудоўна папрацавалі», – захоплена ўсклікнуў Холмс. «Цяпер паказвайце дарогу, і мы хутка з гэтай чорнай справай разбярэмся». Мы падняліся наверх, адамкнулі дзверы, прайшліся калідорам і аказаліся перад забарыкадаванымі дзвярамі, пра якія расказвала міс Хантер. Холмс перарэзаў вяроўку і адсунуў папярэчыну. Потым паспрабаваў адамкнуць дзверы рознымі ключамі, але ніводзін з іх не падышоў. У пакоі панавала цішыня, і твар Холмса спахмурніў. «Спадзяюся, мы не спазніліся», – прамовіў ён. «Думаю, міс Хантер, нам лепш зайсці туды без вас». «Так, отсан, давайце падналяжам і паглядзім, ці справімся мы тут з сілай». Дзверы былі старыя і расхістаныя, а таму адразу паддаліся нашаму напору. Мы з Холмсам уварваліся ў пакой, але там было пуста. У ім не было ніякай мэблі, апроч маленькага ўбогага ложка, століка і каша з бялізнай. Люк уверсе быў адчынены, зняволеная збегла. «Тут адбылося нешта нядобрае», – прамовіў Холмс. «Наш прыгажун пранюхаў, што ў міс Хантер на ўме і забраў сваю ахвяру. Але як?» «Праз люк. Зараз мы пра ўсё дазнаемся». З гэтымі словамі ён выбраўся на дах. Ага, вось і канец веровачнай лесвіцы, прывязанай да карніза. «Цяпер усё зразумела. Але гэта немагчыма», – сказала міс Хантер. «Калі Рукаслы з'язджалі, лесвіцы не было. Значыць, ён вярнуўся. Я ж казаю вам, што гэта разумны і небяспечны чалавек. Я не надта здзіўлюся, калі выявіцца, што гэта яго крокі мы чуем цяпер на лесвіцы. Уотсан, трымайце рэвальвер напагатове». Не паспеў ён гэта сказаць, як у дзвярах з'явіўся мажны і моцны мужчына з тоўстым кіем у руках. Убачыўшы яго, міс Хантер закрычала і падалася да сцяны, і Холмс тут жа стаў паміж ёй і Рукаслам. «Дзе вашая дачка, нягоднік?» – ускрыкнуў ён. Таўстун абабег вачыма пакой і спыніўся на адчыненым люку. «Гэта я ў вас мушу спытаць», – завішчаў ён. «Рабаўнікі, шпіёны-рабаўнікі, я вас злавіў. Цяпер вы ў маёй уладзе, вы ў мяне паскачаце». Тут ён вылецеў з пакоя і прагрукатаў уніз па лесвіцы. «Ён пабег па сабаку», – закрычала міс Хантер. «У мяне ёсць рэвальвер». «Супакою яе я». «Лепш зачынім парадныя дзверы», – схамянуўся Холмс, і мы трое кінуліся ўніз. Не паспелі мы дабегчы да вітальні, як на дварэ пачулася браханне сабакі, і амаль адразу ж жудасны крык у суправаджэнні такіх вусцішных гукаў, што было страшна іх нават чуць. З бакавых дзвярэй выпаўз стары з чырвоным тварам і дрыготкімі рукамі. «Божа мой!» – выгукнуў ён.
Нехта выпусціў сабаку, а яго 2 дні не кармілі. Хутчэй спадарства, хутчэй, а то будзе позна. Мы з Холмсам кінуліся вонкі і следам за Толерам завярнулі за рог дома. Чорная вялізная згаладалая пачва рвала горла Рукаслу, які курчыўся і крычаў на зямлі. Падбегшы бліжэй, я адным стрэлам выбіў зверу мазгі, і той паваліўся, так і не адпусціўшы тоўстую, усю ў складках, шыю ахвяры. З вялікімі цяжкасцямі мы аслабілі гэтую мёртвую хватку і перанеслі Рукасла жывога, але страшэнна скалечанага ў дом. Паклаўшы яго на канапу ў гасцёўні і адправіўшы працверазелага Толера да жонкі, я паспрабаваў хоць ніяк дапамагчы параненаму. Мы ўсе стаялі вакол яго, калі дзверы адчыніліся, і ў пакой увайшла худая высокая жанчына. «Місіс Толер», — усклікнула міс Хантер. «Так, міс. Містер Рукасл вызваліў мяне, калі вярнуўся, і толькі потым пабег да вас. Як шкада, міс, што вы не расказалі мне пра свае планы. Я вас паперадзіла, што высілкі вашыя дарэмныя». «Ага», — прагаварыў Холмс, пільна гледзячы на яе. «Місіс Толер, відавочна, ведае пра гэтую справу больш, чым хто яшчэ». «Так, сэр, я гатовая расказаць усё, што ведаю. Тады прашу вас, сядьце і праясніце некаторыя моманты, якія, прызнаюся шчыра, дагэтуль не зусім незразумелыя». «Хутка вы ўсё зразумееце», — сказала яна, «і зразумелі б яшчэ раней, калі б не засадзілі мяне ў гэты склеп. Калі ўмяшаецца паліцыя, не забудзьце сказаць ім, што я дапамагала і вам, і міс Эліс таксама». З таго часу, як містер Рукасл ажаніўся другі раз, міс Эліс была ў гэтым доме вельмі няшчасная. На яе не зважалі і з яе меркаваннем не лічыліся, але ўсё было даволі цярпіма, пакуль яна не пазнаёмілася ў сяброў з містерам Фаулерам. Як я зразумела, ёй паводле тэстаменту належала нейкая маёмасць, але яна была такой ціхмянай і пакорлівай, што ніколі пра гэта не згадвала, а проста перадала ўсё містеру Рукаслу. Той ведаў, што назад яна нічога патрабаваць не будзе, але калі наперадзе залунаю прывід вяселля, а разам з ім і мужа, які можа запатрабаваць усё, што належыць ім паводле закону, татка прызадумаўся і вырашыў, што самы час дзейнічаць. Спачатку ён прымушаў яе падпісаць паперу, што распараджацца яе грашыма будзе ён, незалежна ад таго, замужам яна ці не. Яна адмовілася, але ён не адставаў, пакуль яна не злегла з запаленнем мозгу і 6 тыдняў балансавала паміж жыццём і смерцю. Калі яна ачуняла, то стала падобнай да ценю. Да таго ж яе цудоўныя валасы давялося падстрыгчы, але яе жаніх застаўся ёй верны, як і мусіў бы любы прыстойны чалавек на яго месцы. Думаю, перапыніў яе Холмс, вы дастаткова праяснілі нам абставіны гэтай справы. Усё астатняе я магу дадумаць і сам. Містер Рукасл, значыць, вырашыў пазбавіць яе свабоды? Так, сэр. І прывёз з Лондана міс Хантер, каб вызваліцца ад непажаданай настойлівасці містера Фаулера. Менавіта так, сэр. Аднак містер Фаулер аказаўся вельмі настойлівым, як і варта чакаць ад добрага марака. Ён асадзіў дом, выйшаў на вас і з дапамогай звонкіх ці яшчэ якіх аргументаў упэўніў, што ў вас з ім агульныя інтарэсы. Містер Фаулер — чалавек шчодры і пераконваць умее, абыякава адказала місіс Толер. Такім чынам ён пастараўся, каб вашаму добраму мужу хапіла спіртнога і каб на той момант, калі ваш гаспадар з'едзе, лесвіца была гатовая. Менавіта так усё і было, сэр. Мы мусім выбачыцца перад вамі, місіс Толер, сказаў Холмс, бо вы цудоўна нам усё патлумачылі. А вось і мясцовы хірург разам з місіс Рукасл, думаю, Уотсан, самы час правадзіць міс Хантер у Інчестер. Цяперашні наш локус стэнді падаецца мне даволі сумнеўным. Так загадка злавеснага дома з ляснымі букамі ля ўвахода была разгаданая. Містер Рукасл выжыў, але назаўсёды застаўся інвалідам, цалкам залежачы ад клопату сваёй адданай жонкі. Яны дагэтуль жывуць са сваімі старымі слугамі, якія, відаць, ведаюць пра мінулае сваіх гаспадараў столькі, што ў тых няма сілаў даць ім разлік. Містер Фаулер і міс Рукасл атрымалі спецыяльны дазвол на жаніцьбу і павянчаліся ў Саўтэмптане на наступны ж дзень пасля ўцёкаў. І цяпер ён дзяржаўны чыноўнік на востраве Маўрыкій. Што да міс Вайлет Хантер, то, на мой вялікі жаль, Шерлак Холмс ёй больш не цікавіўся, бо яна перастала быць цэнтрам загадкі. Цяпер яна кіруе прыватнай школай у Уолсале, без сумневу паспяхова спраўляючыся з усімі сваімі абавязкамі. Пераклала Ганна Янкута.